Кнігі без літар. Беларускія аўдыёкнігі ад інтэрнэт-бібліятэкі «Камунікат». Алесь Бяляцкі. Холодное крыло радзімы. Частка першая. Нататкі, успаміны, лісты. Праваабаронца. Першыя крокі. Нарадзіўся 25 верасня 1962 года ў Карэліі у мястэчку Вярцеля Сартавальскага района. У савецкія часы ў Сартавалах рабілі вядомыя на ўсю краіну лыжы, на іх тады каталіся даволі многія. Патлумачу, чаму так далёка, бо я з беларускай сям'і. Пасля савецка-фінскай вайны трэба было асвойваць далучаныя тэрыторыі, і ў запрыгоненых савецкіх сялян з'явілася магчымасць вырвацца з калгаснага раю. Заможная некалі сям'я Бяляцкіх пасля калектывізацыі ператварылася амаль у жабрацкую. На пачатак 1940 года 6 дзяцей майго дзеда Усціна пачалі пухнуць ад голаду, бо літаральна не было чаго есці. Ён вырашыў пакінуць родныя мясціны Рагачоўшчыну і паехаў па вярбоўцы на акупіраваныя землі. Так мой бацька Віктор Устінович 1929 года нараджэння у 10гадовым узросце апынуўся за Ладагай. Маці Ніна Александровна Кавальчук родам з Нараўлянскага района. У Карэлію яна трапіла таксама па вярбоўцы, але толькі ўжо па іншай. Было гэта пасля другой сусветнай вайны. Мяне назвалі ў гонар майго дзеда. Спачатку ён быў у партызанах, а потым прапаў без вестак на фронте. Пазнаёміліся яны там і пажаніліся ў 1956 годзе, а ў 1964 годзе, калі мне было 2 гады, вярнуліся ў Беларусь. Аднак першыя дзіцячыя ўспаміны звязаныя менавіта з Карэліяй. Добра памятаю свой дзіцячы садок, шум рэчкі, праз якую па мосце мяне везлі на вазку ў яслі, і скалы вакол. Памятаю пажар, які я зрабіў на варыўні, наклаўшы на электрычную плітку газет і уключыўшы плітку, а потым, калі яны загарэліся і ад іх і фіранкі, пабег у спальню, паскардзіўся спячай пасля начной змены маці і паспяхова ўцёк да суседзяў на першы паверх. У тыя часы ў Беларусі пачалі будавацца заводы, якім былі патрэбныя рабочыя кадры. Мае бацькі выбіралі паміж шахтамі Салігорска і хімзаводам у Светлагорску. Паехалі ў Светлагорск Гомельскай вобласці, бо ён знаходзіўся бліжэй да Рагачовай на роўлі. З ім і звязана свядомая частка майго дзяцінства. Жыць не было дзе, і рабочым дазволілі будаваць времянкі. Будавалі з усяго, што трапіла ў рукі, з дошак, заваліны засыпалі зямлёю. Зімою вецер аж гудзеў у шчылінах, мышы бегалі па падлозе. Адну я злавіў і паднёс маці ў падарунак. У нейкім сэнсе я быў фаерменам. Зараз у рамянак ужо няма, а раней каля вакзала паўз чыгунку там былі сапраўдныя хрушчобы. Дык вось, я падпальваў сваю халупу разы са 3. У савецкія часы дзіцячыя садкі былі перапоўненыя, падзець мяне не было куды, таму аднаго пакідалі ў хаце. Старэйшы брат ішоў у школу, а бацькі на працу. Кожны раз яны баяліся, што я згару разам з домам, і кожны раз Бог мяне абараняў. Неяк я знаходзіў запалкі і рабіў пажары. Шанцавала, то суседзі заўважаць, то сам уцяку, калі нешта пачынала тлець і з'яўляўся першы дым. Зачынены ў хаце, адзін раз разрэзаў нажніцамі абіўку з матэрыі на радыёпрыймачы, шукаў там маленькага чалавечка, другі раз вываліў на ложак зямлю з вазона, а саму кветку парэзаў на дробныя кавалкі. Так было прыгожа, чорная зямля на белай прасціне і зялёная кветка на ёй.
Вельмі любіў лазіць па дрэвах, забіраўся высока-высока і ніхто не мог зняць. Прыманьвалі цукеркамі. Унізе чакала вялікая крыўда, бо замест абяцаных цукерак атрымліваў па срацы. У мяне быў любімы сабака Тузік. Часам ён прыносіў з лесу крыху прыдушаных зайцаў. Дарэчы, нашая ўрамянка стаяла сярод хваёвага лесу. Я любіў самастойна вандраваць, то на недалёкі чыгуначны вакзал траплю, то ў лесе заблукаю, то яшчэ куды пайду, і бацькі баяліся, каб не здарылася нешта трагічнае. Яны палохалі тым, што калі-небудзь мяне скрадуць цыганы. А цыганы тады жылі на вакзале і часта хадзілі паўз нас. Аднойчы на дарозе я заўважыў 2 цыганак і падумаў, што гэта па мяне. Сказаў Тузіку фас і кінуўся ў атаку. Бедныя цыганкі. Як чалавек, які вырас не на асфальце, вельмі любіў збіраць грыбы, асабліва калі быў у бабулі па маці ў красноўскай будзе. За нароўляй такія лясы, побач мяжа з Украінай, і грыбнікі хадзілі туды-сюды. Больш за 200 баравікоў ніколі не браў, не данесці. Цяпер так рабіць немагчыма. Чарнобыль. У тыя гады стаў чытаманам, якім з'яўляюся і па сёння. Пры гэтым ніхто мяне чытаць не вучыў, асвоіў усё сам. У 5 гадоў па буквары пытаўся ў старэйшага брата, а што гэта за літара, а якая гэта. Потым пачаў чытаць, і бацькі здзівіліся. Да 5 класа любіў біцца, не ведаў страху і рабіў гэта паспяхова, бо ніхто не чакае удару ад ляўшы. А потым так захапіўся кнігамі, што стаў больш часу праводзіць у кватэры. З ляўшы зрабілі праўшой, прымусілі пісаць правай, таму на савецкую сістэму выхавання ў мяне крыўда з маленства. Выбар лёсу. У Светлагорску скончыў сярэднюю школу нумар 5, з 1 да апошняга класа адвучыўся там, а жыў праз дарогу. У 1 клас у школу пайшоў сам, без бацькоў, не хацеў, каб яны ішлі са мной. Вучняў было шмат, таму патрапіў я аж у 1 І. Клас у нас быў вельмі дружны, ужо ў старэйшых класах ездзілі на бульбу, на буракі, самавольна хадзілі ў паходы. Не толькі ў школе, але і па-за ёй мы ўвесь час тусаваліся разам, што толькі не рабілі. Напрыклад, разам выпілі шмат партвейну. Дарэчы, папаступалі ў інстытуты і універсітэты потым амаль усе, бо вучыліся добра. Я абраў Гомельскі універсітэт, дакладней беларуска-рускае аддзяленне гісторыка-філалагічнага факультэта. Правучыўся там 5 гадоў. Кампанія ў нас была вельмі цікавая, бо разам са мной вучыліся Анатоль Сыс, на 2 гады старэйшы, Эдуард Акулін і Сяржук Сыс, аднагрупнікі, Анатоль Казлоў, маладзейшы на год, Вольга Куртаніч і Ліля Плыгаўка, словам, дастаткова актыўная паэтычная беларуская сябрына. Менавіта там мы пачалі задумвацца над пытаннямі беларускай мовы, развіцця гісторыі, культуры, увогуле лёсу Беларусі, аналізаваць, што з гэтага будзе і ў якім мы становішчы знаходзімся. Мяне ўжо тады пачалі хваляваць пытанні нацыянальнай адметнасці, беларушчыны. Я яшчэ пасля 10 класа хацеў напісаць ліст у «Ізвесце» ці якую іншую цэнтральную газету пра несправядлівае становішча з беларускай мовай. Зрабіў чарнавік на 5 старонак, але не перапісаў і не даслаў. Мо і добра, а то б не бачыць бы тады мне універсітэта, прыйшлося б ісці на хімдым да бацькі гайкі круціць. У 81 годзе на грошы, заробленыя ў будаўнічым атрадзе, адправіўся ў вандроўку па гістарычных мясцінах Беларусі, дзе на маршрутных аўтобусах, дзе аўтастопам, дзе пехам. Уражанняў было шмат, галоўнае, беларуская мова жыве. У адрозненне ад цяперашняга часу на ёй сапраўды размаўлялі ў вёсках і мястэчках амаль паўсюль. Падчас той вандроўкі мне пашанцавала пабываць у Мікалаіўшчыне, што, як вядома, была родным кутом Якуба Коласа. Якраз набліжалася 100годдзе з дня нараджэння дзядзькі Якуба, таму там працавалі нейкія мастакі.
Мабыць, такі быў дзяржаўны заказ, самым актыўным з іх быў Мікола Купава. Мяне ўразіла іхняя беларуская мова, гэта і стала прычынай знаёмства. Мікола спытаў, як цябе завуць, я адказаў Саша, а Купава сказаў, не, цябе завуць не Саша, а Алесь. Так што з 19 гадоў я стаў Алесем, размаўляю выключна па-беларуску і вырашыў, што ўсё з гэтым звязанае будзе для мяне галоўным на ўсё астатняе жыццё. Фактычна так яно і атрымліваецца. Дарэчы, менавіта Купава пазнаёміў мяне з менскімі актывістамі-студэнтамі, сярод іх былі Вінцук-Вячорка, Сяржук-Сокалаў, якія потым і складуць касцяк беларускіх адраджэнцаў хвалі 90-х. Ужо ў іх я браў негатывы з рознымі забароненымі выданнямі 30-х гадоў Міколы Ермаловіча і вёз у Гомель, дзе раздрукоўваў і даваў чытаць іншым. У 84-м годзе я скончыў універсітэт і некалькі месяцаў папрацаваў настаўнікам у Лельчыцкім раёне Гомельшчыны, а потым паступіў у аспірантуру Інстытута літаратуры Акадэміі навук БССР. Гэта быў самы пачатак новай хвалі нацыянальнага адраджэння і росквіт знакамітай творчай майстроўні. Праз яе прайшлі некалькі соцень чалавек, большая частка з якіх і зараз працуюць на карысць беларушчыны. Дарэчы, на гэты ж момант выпадае і першая акцыя пратэсту. Наверсе вырашылі разбурыць дом, дзе ў сярэдзіне 19 стагоддзя была пастаўлена першая беларуская п'еса Вінцука Дуніна Марцінкевіча, і актывісты майстроўні наладзілі публічны супраціў. На акцыю з плакатамі выйшлі каля 10 чалавек, Вінцук-Вячорка, Зміцер Саўка і іншыя, і вельмі хутка апынуліся ў міліцыі. Праз пэўны час усіх адпусцілі, камуністычная ўлада зрабіла выгляд, што нічога неардынарнага не адбылося. Праз паўгода мяне прызвалі ў савецкую армію, бо ніякіх адтэрміновак для аспірантаў тады не было. Служыў пад Свердлоўскам механікам-вадзіцелем браніраванага цягача ў артылерыйскім знішчальным супрацьтанкавым батальёне. Аднойчы адбыўся такі выпадак. У акумулятарных было вельмі цёпла, і салдаты там узімку адсыпаліся, калі была вольная хвіліна. У тым ліку і я адзін раз прачынаюся, няма побач майго земляка. Праз 10 і 20 хвілін тое самае, а на вуліцы -20. Устурбаваўся, выйшаў, каб паглядзець. Аказалася, тэхнічны парк, пакуль мы спалі, здалі пад ахову, і малады паставы з Арменіі ўвесь час трымаў яго на мушцы аўтамата. Упрасіць адпусціць не ўдалося, прыйшлося вылазіць праз акно і бегчы да разваднога, добра, што знаёмага сяржанта, каб аддаў загад адпусціць. На жаль, армейская служба складалася не толькі з такіх прыколаў і давалася мне цяжка. Не фізічна, маральна, думкамі я быў у Беларусі. З войска выскачыў як корак з пляшкі. Пасля салдацкай службы былі прадугледжаныя яшчэ і 2-месячныя афіцэрскія курсы. Атрымліваць лейтэнанцкія зорачкі не стаў, зрабіў дэмбельскі акорд, каб толькі не заставацца на лішнія месяцы ў войску, і вярнуўся вучыцца. Як кажуць, чыстыя пагоны, чыстае сумленне. Супраць ветру. Калі я звольніўся з арміі ў запас, то ў беларускай сталіцы дзьмулі ўжо новыя вятры. Было заснавана і актыўна працавала моладзевае аб'яднанне талака, ва ўніверсітэце і розных інстытутах з'явіліся шматлікія нефармальныя групоўкі. Вясной 86-го года адбыўся і першы разгон моладзі, якая ў траецкім прадмесці спрабавала святкаваць гуканне вясны. Улады падбухторылі былых афганцаў пабіць фашыстаў, якія рэальна ж вучыліся ў мастацкай школе імя Івана Ахрэмчыка. Грамадства ў той час было ў нейкім сэнсе наэлектрызаванае, і ў мяне адразу з'явілася шмат новых вельмі цікавых знаёмых, асобаў сапраўды каларытных. Дастаткова ўзгадаць толькі аднаго Алега Бембеля, у бацькоўскім доме якога зараз музей, дзе неаднойчы праходзілі літаратурныя, паэтычныя, філасофскія сустрэчы.
Мы стварылі больш вузкае кола, у якое тады ўваходзілі Вінцук Вячорка, Сергей Дубавец, Алесь Суша, Сергей Воюш, я, Геннадзь Саганович, ды яшчэ некалькі асобаў. Дзейнічалі ў канспіратыўным стылі, збіраліся ў заводскай падсобцы на радыятарным, дзе тады грузчыкам працаваў Віктар Івашкевіч, які таксама быў нашым аднадумцам, у дзіцячым садочку, дзе па начах вартаваў нехта з маіх сяброў, распрацоўвалі планы дзейнасці і ставілі перад сабой цалкам палітычныя мэты. Нагадаю, што ішоў толькі 1986 год, калі б пра ўсё даведаліся адпаведныя органы, для нас гэта б не скончылася добром. Зноў пашанцавала, пачаўся час перабудовы і магчымасці для працы з'явіліся значна большыя. Тое, за што на пачатку 80-х жорстка пераследавалі, у другой палове дзесяцігоддзя стала амаль законным. Зразумела, пры пэўных канспіратыўных момантах, бо сама сістэма заставалася такой, якой яна была раней. Уся наша дзейнасць падзялілася на дзве часткі. Падпольная, не больш за тузін аднадумцаў, вырашаў стратэгічныя накірункі дзейнасці і найбольш эфектыўныя шляхі дасягнення нашай мэты. Друкаваліся яны ў часопісе «Бурачок», за распаўсюд якога міліцыянты ўпершыню арыштавалі брата Віктара Івашкевіча Яўгена. Другі момант легальны – гутарка пра работу так званых нефармальных арганізацый, якія аб'ядноўвалі моладзь па інтарэсах. Адну з іх мы прыдумалі і стварылі разам з Анатолем Сысом, таварыства маладых літаратараў «Тутэйшыя». Сітуацыя сярод пішучай моладзі таксама была дастаткова крытычная. Творцы ўжо хацелі пісаць так, як хацелі. Каноны сацыялістычнага рэалізму не толькі не спрацоўвалі, але ад іх ужо блажыла. Хацелася чагосьці іншага, больш праўдзівага. Калі на першае наша паседжанне ў інтэрнат Анатоля Сыса, вуліца Авангардная, сабралася 9 чалавек, то літаральна праз 2 месяцы на гэтыя сходы прыходзіла ўжо па некалькі дзясяткаў маладзёнаў. Сёння гэта касцяк сучаснай беларускай літаратуры. Такім чынам, маё жыццё як бы падзялілася на дзве паловы. Літаратурны даследчык і грамадская дзейнасць, бо мяне абралі прэзідэнтам тутэйшых. І першае цалкам залежала ад другога, адбываўся злом эпохі, валіліся былыя аўтарытэты, друкаваліся неабгрунтавана забытыя пісьменнікі, людзі пачыналі размаўляць на забароненыя тэмы. Словам, ускалыхванне грамадства было вельмі значным, і адпаведны водгук ператвараўся ў пэўны супраціў. На працягу некалькіх гадоў ішло балансаванне паміж дазволеным і не. Урэшце людзі перасталі баяцца. У 1987 годзе адбыўся сплаў па Дзвіне супраць пабудовы там гідраэлектрастанцыі, першыя дзяды, першы паход на Курапаты, які прайшоў адразу пасля друкавання лімам артыкула Зянона Пазняка, а таксама мітынг у абарону верхняга горада. Некаторыя памылкова лічаць, што першыя дзяды прайшлі ў 88 годзе, калі ў Менску запахла міліцэйскай чаромхай. На самой справе гэта не так, яны былі праведзены на год раней каля помніка Янку Купалу. Па сутнасці там адбыўся мітынг рэквіем, адпаведная заяўка была пададзена своечасова, аднак ніякай рэакцыі на яе не было, таму тыя 300 чалавек, што прыйшлі, не ведалі, чым усё скончыцца. Дзякуй Богу, хапуна не адбылося, кіраўніцтва краіны банальна разгубілася, бо за 60 гадоў савецкай улады ніякіх непадкантрольных мітынгаў не было. І, вядома, дзяды каля маскоўскіх могілак, які праводзілі тутэйшыя ды іншыя грамадскія аб'яднанні, заяўку Мінгарвыканкам падавалі я і Анатоль Сыс. Да нас далучылася гарадское таварыства аховы помнікаў і культуры, якое тады ачольваў мастак Васіль Шаранговіч, але яны потым адпалі, бо ўлады афіцыйна забаранілі правядзенне гэтага свята ў сувязі з 60-годдзям камсамола, якое адзначалася менавіта тады. Мы вырашылі правесці акцыю, хаця ўлады неаднаразова заклікалі на яе не хадзіць.
Нават спрабавалі запалохаць, гэта выклікала супрацьлеглую рэакцыю. На нашае здзіўленне на дзяды 88 прыйшлі тысячы людзей. Улады рыхтаваліся да разгону і недапушчэння акцыі. Ужо пазней у рукі мне трапіў дакумент з рэгламентацыяй, што яны збіраліся рабіць. Адна група нейтралізуе лідараў, другая захоплівае сродкі агучвання і гэтак далей. Па гэтым сцэнарыі яны і дзейнічалі. Мяне арыштавалі адразу. Трэба сказаць, што рэзананс ад гэтай акцыі для іх быў вельмі нечаканым. Грамадства абурылася, народ пачаў думаць над тым, што адбываецца вакол і што трэба рабіць. Улічваючы, што за месяц перад тым быў створаны арганізацыйны камітэт Беларускага народнага фронту, гэта дало новаму руху тысячы прыхільнікаў. Дэмакратычныя змены ў Беларусі пачалі адбывацца вельмі імкліва, ніхто такога прадбачыць не мог. Юнацкая мара пра незалежнасць краіны стала рэальнасцю. Дарэчы, у 88 годзе я атрымаў першы ў сваім жыцці штраф 200 савецкіх рублёў. Гэтыя грошы сабралі калегі па інстытуце літаратуры Акадэміі навук. Мабыць, тады ўва мне і пачаў нараджацца будучы праваабаронца. Новыя колеры. Аспірантуру я скончыў вясной 89-го года, але кандыдацкай дысертацыі не абараніў, бо пачаліся такія часы, што на абарону не хапіла часу. Яна датычылася публіцыстычнай беларускай паэзіі пачатку 20-го стагоддзя, вершаў Янкі Купалы, Якуба Коласа, Максіма Богдановича, Алеся Гаруна, якія прарочылі змену сітуацыі і заклікалі народ да абуджэння. У нейкай ступені нашы часы супадалі, таму мне гэта было асабліва цікава. На базе дысертацыі ў 91 годзе выпусціў кніжку «Літаратура і нацыя» і вырашыў, што гэтага дастаткова. Асабліва браць на працу мяне не хацелі, спрабаваў уладкавацца ў Магілёўскі, Віцебскі педінстытуты. Дарэмна. У акадэмію мяне браць не хацелі таксама, бо за часы вучобы двойчы фармальна выганялі з аспірантуры за дзейнасць, пра якую казалася раней. Кожны раз абыходзілася. Дырэктар інстытута літаратуры Віктар Каваленка быў добрым чалавекам і заўсёды мяне бараніў. Афіцыйна яны сказалі партыйным уладам «Акей», правялі сход інстытута, дзе віцэ-прэзідэнт акадэміі Іван Навуменка крычаў: «Як такое можа быць, што адзін аспірант 2 акадэмікам і 6 дактарам у шапку насраў?» Прынялі адпаведную пастанову аб выключэнні, аднак, калі праз 2 дні я прыйшоў забіраць дакументы, Каваленка сказаў: «Вучыцеся, Алесь, вучыцеся, парадоксы тых часоў». Нікуды мяне не хацелі браць, таму па размеркаванні заставаўся толькі Гомель, адкуль я і прыехаў. Але з'явілася магчымасць зачапіцца за Менск, дакладней за музей гісторыі беларускай літаратуры, які толькі-толькі пачынаў працаваць. Туды былі патрэбны новыя даследчыкі, і пры дапамозе свядомых дзяўчат, якія там працавалі, перш за ўсё талакоўкі Ірыны Марачкінай, мяне ўзялі. Па саюзе ішла хваля з самага верху, калі выбіралі кіраўнікоў розных прадпрыемстваў і устаноў. Неўзабаве такі конкурс абвясцілі і ў суседнім музеі Максіма Богдановича. Я працаваў малодшым навуковым супрацоўнікам і вырашыў узяць у ім удзел. Было 4 кандыдаты, але ўсе галасы аддалі мне. Так вырашыў калектыў. Трэба адзначыць, што гэта выклікала ў Міністэрстве культуры, мякка кажучы, непаразуменне. Там добра ведалі маю папярэднюю біяграфію. Месяц зацвярджэння не было, а потым тагачасны міністр Яўген Вайтовіч махнуў рукой: «Прызначайце». У прафесійным плане перада мной паўсталі новыя задачы, таму што музея, як звычайнай экспазіцыі, яшчэ не было. А быў будынак, складзеныя ў фондах экспанаты, экспазіцыйны план, цудоўныя супрацоўнікі, сярод якіх асабліва хацеў бы адзначыць Веру Мікуту і выдатнага мастака, творца мастацкага вобраза музея Эдуарда Агуновіча.
У 1991 годзе меркавалі шырока святкаваць 100годдзе Максіма Богдановича, і да гэтай даты планавалася адкрыццё музея ў Траецкім прадмесці. Пачалася літаральна шалёная праца, шмат у чым яна была звязана з мастакамі, экспазіцыйным бачаннем сітуацыі, чаго не было раней, экспанатамі, навуковай працай і плюс з асаблівасцямі тагачаснага Савецкага Саюза. У краіне панаваў татальны дэфіцыт, даваліся грошы, за якія немагчыма было што-небудзь купіць. Кантролю з боку Міністэрства культуры вялікага не было, але была вялізная ўнутраная адказнасць. Мы павінныя былі зрабіць гэты музей у тэрмін. Дзякуй Богу, ўсё атрымалася. Праз пару гадоў пасля адкрыцця экспазіцыя музея атрымала дзяржаўную прэмію Беларусі. Цікавы момант, у 1990 годзе мяне абралі дэпутатам сталічнага гарсавета, і калі ў 91 годзе там разглядалася пытанне нацыянальнай сімволікі, я загадзя прынёс бел-чырвона-белы сцяг, які перад гэтым упрыгожваў фае музея. Пасля ухвалы гарсаветам новай нацыянальнай сімволікі гэты сцяг праз некалькі хвілінаў залунаў над будынкам Мінгарвыканкама, першы ў краіне за 2 тыдні да таго, як ён стаў дзяржаўным. Пакуль працаваў у музеі, за дырэктарства асабліва не трымаўся, разглядаў музей як нацыянальную пляцоўку, а не сховішча мёртвых рэчаў. Таму там больш за год месціліся і герменчукоўская свабода, і дубаўцоўская наша ніва. Праводзіліся сходы ўправы і сойму БНФ, адбывалася святкаванне уніяцкіх калядаў, збіралася беларуская каталіцкая грамада, былі зарэгістраваныя дзясяткі няўрадавых арганізацыяў. Адным словам, музей быў напоўнены сучасным беларускім жыццём. Дырэктарам прапрацаваў да 98-го года і звольніўся па ўласным жаданні. За час майго кіраўніцтва музей адчыніў яшчэ 3 экспазіцыі ў розных будынках, адну нават у Яраслаўлі. Праводзіў значную навуковую работу, у ім праходзілі шматлікія літаратурныя імпрэзы. Як мне падаецца, музей у тыя часы быў адным з лепшых у краіне. Гуканне вясны. Калі вясной 96-го года стала канчаткова зразумела, куды павядуць краіну новыя ўлады і што новую хвалю нацыянальнага адраджэння чакаюць нялёгкія часы, мы вырашылі стварыць грамадскую праваабарончую арганізацыю, якую так і назвалі «Вясна-96». Галоўная мэта – салідарная падтрымка першых палітычных зняволеных, а яшчэ дзеля таго, каб аказаць юрыдычную дапамогу ахвярам палітычных рэпрэсій, збіраць і распаўсюджваць праваабарончую інфармацыю, праводзіць адукацыйную праваабарончую работу. Дапамога была рознай, у тым ліку і матэрыяльнай. Першы блін у гэтым сэнсе атрымаўся даволі незвычайны. Адзін з дабрачынцаў прывёз паўтоны усялякай ежы, макароны, цукар, розныя крупы і гэтак далей. Сарціроўкай па пакетах, якія затым раздаваліся пацярпелым, займаліся ўсе нашы валанцёры. 2 першыя гады я працаваў у вясне паралельна з працай у музеі, а потым адтуль вымушаны быў сысці. Мае літаратуразнаўчыя і музейніцкая біяграфіі цалкам ператварыліся ў праваабарончую. Шчыра кажучы, калі стваралі гэтую арганізацыю, я не думаў, што яна праіснуе так доўга. Лічыў праз 2-3 гады, максімум 5, патрэба ў ёй увогуле адпадзе, і мы вернемся да звычайнай работы, музейнай, літаратурнай, навуковай, палітычнай. На жаль, памыліўся. Сярод таго, чым зараз мы займаемся, асабліва хачу вылучыць назіранне за выбарамі. Вось без чаго немагчымыя якія-небудзь змены ў прынцыпе. У нашай сітуацыі гэта надзвычай важна. Там тое, дзякуючы чаму тыя людзі, якія прыйшлі ў 94-м годзе, так доўга застаюцца пры ўладзе. Калі б у нашай краіне ўсё адбылося празрыста і дэмакратычна, улада ўжо памянялася б і не адзін раз.
Партнёрамі вясны сёння з'яўляюцца больш за тузін міжнародных і замежных арганізацыяў, а сам праваабарончы цэнтр прыняты сябрам у дзве міжнародныя структуры, у тым ліку і ў вядомую міжнародную федэрацыю правоў чалавека FIDH са штаб-кватэрай у Парыжы, якая аб'ядноўвае больш за 170 праваабарончых арганізацыяў з усяго свету. На кангрэсе ў Лісабоне ў 2007 годзе мяне абралі віцэ-прэзідэнтам FIDH. Двойчы нарвежскія парламентарыі вылучалі на атрыманне Нобелеўскай прэміі міру, і галоўнае ў гэтым была не асоба, мэта іншая – прыцягнуць увагу міжнароднай супольнасці да сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі. А рацыя, на жаль, такая ёсць. Не буду пералічваць усё, што адбываецца падчас так званай лібералізацыі па-беларуску, адзначу толькі ў вясну штогод па розных прычынах звяртаюцца па дапамогу некалькі тысяч беларусаў. А гэта гаворыць пра многае. У 98 годзе праваабарончы цэнтр «Вясна-96» быў зарэгістраваны, праз 2 гады са з'яўленнем філіяў стаў арганізацыяй рэспубліканскага маштабу. Сёння сябрамі гэтай структуры з'яўляюцца некалькі сотняў валанцёраў. У 2003 рэгістрацыю скасавалі і не аднавілі па гэты дзень. Ні пад старой, ні пад новай наша вясна назвай. Фактычна мы вярнуліся да таго, з чаго я пачынаў у сваёй маладосці, але ўжо на іншым узроўні, з мільёнамі прыхільнікаў дэмакратыі і правоў чалавека ў краіне. Наперадзе яшчэ вялікая праца і, як і раней, жніва шмат, а сейбітаў мала. Гэты матэрыял быў падрыхтаваны Александрам Тамковічам і мае назву «Алесь Бяляцкі, праваабаронца». Аўтарскае пасляслоўе Александра Тамковіча. Пра іх дзейнасць я пачуў за некалькі гадоў да таго, як асабіста пазнаёміўся з Алесем Бяляцкім. Апазіцыянераў новыя ўлады тады яшчэ толькі-толькі пачыналі зачышчаць, і гэта было для незалежных журналістаў чымсьці сенсацыйным. Каля савецкага РУС нас сабралася каля 10. Ноч, зімна, нейкая дзяўчынка цікавіцца ўсімі абставінамі затрымання. Пытаюся ў калег, хто такая, і чую нядаўна створаны праваабарончы цэнтр «Вясна-96». Наша сустрэча адбылася 25 лістапада 2009 года. Скажу шчыра, што раней я ставіўся да мясцовых праваабаронцаў даволі скептычна. Маўляў, чым менш у нашай краіне становіцца розных правоў, тым больш з'яўляецца тых, хто іх абараняе. А падчас размовы зразумеў, што Алесь Бяляцкі змагаецца з афіцыйнымі ўладамі не дзеля піяру, а каб больш за гэта не змагаўся ніхто. Холоднае крыло над маладымі галовамі. Успаміны пра супраціў. Спадзяюся на памяць. Згадваю найбольш вострыя моманты ў маім жыцці. Іх набралася даволі нямала, калі я мог апынуцца ці апынаўся за кратамі. Некаторыя з іх былі звязаны з падзеямі, якія ўжо сталіся значнымі ці менш значнымі вехамі нашай гісторыі, а некаторыя засталіся адно памяткамі майго жыцця. Я не магу зараз паглядзець адпаведных дакументаў, пагартаць перыёдыку да інтэрнэтаўскай пары ці ўрэшце зайсці ў інтэрнэт, каб удакладніць неабходныя даты і больш дакладна прапісаць падзеі, якія я згадваю. Не цалкам спадзяюся на сваю памяць, і калі штосьці запісанага будзе пярэчыць таму, што памятаюць іншыя ўдзельнікі гэтых падзей, дык няхай яны не судзяць мяне, а напішуць сваю версію навелы, так будзе цікавей. Мы не адныя. У 1983 годзе, дзесьці позняй вясною, прыбег да нас у 61-ю кватэру гомельскага інтэрната кватэрнага тыпу, дзе жылі і вучыліся тады ва ўніверсітэце я і Эдзі Какулін, вяртлявы як ртуць Сяржук Сыс. Мы былі тады ўжо на 4-м курсе і жылі разам з 4 гісторыкамі-першакурснікамі і адным эканамістам.
А Сяржук пасля войска працаваў грузчыкам на кандытарскай фабрыцы «Спартак», якая месцілася насупраць нашага інтэрната на другім баку вуліцы Савецкай. Кватэра наша была амаль уся беларускамоўнай. Першакурснікі, хлопцы ў асноўным з вёсак Гомельшчыны, настройваліся ў горадзе гаварыць па-гарадскому, але наш з Эдзікам прыклад і пэўная тлумачальная праца прывялі да хуткага іх вяртання да мовы. Размовы пра гаротны лёс нашай мовы, якой камуністы прадвыраклі хуткі і вечны спачын, пра тое, што трэба ўпірацца, супраціўляцца, паўсюль размаўляць па-беларуску і сваім прыкладам прапагандаваць нашую мову, ішлі ў нас амаль штодзень. Вядома, што мова была толькі вяршыняй айсберга, пад якой хаваўся значна большы і аб'ёмнейшы кантэкст. Мова была нашай відавочнай, легальнай маркаю, праз якую мы выразна гаварылі, мы хочам бачыць Беларусь сапраўды беларускай. І вось у гэтую нашу беларускую хату прыбег зашалелымі вачыма і з заклапочаным, трохі блазнаватым выразам на худым і смуглявым твары наш сябра Сяржук Сыс. Усхваляваным перарывістым голасам ён сказаў: «Я зайшоў у тэлефонную будку патэлефанаваць, а там ручкаю напісана «Жыве Беларусь». Я на пачатку не паверыў яму. Не можа быць, каб у нашым цалкам зрусіфікаваным Гомелі, дзе непадкантрольнае камуністамі беларускае жыццё ў асноўным і варылася вакол нашага асяродка, знайшоўся яшчэ хтосьці, хто ведаў, што гэта такое «Жыве Беларусь». Напісаць такое ў тагачасным Гомелі было раўназначна дыверсіі. Адна справа патаемна перадрукоўваць фотастужак, узятых у Вінцука вячоркі і прывезеных мной з Менска, здымкі, на якіх былі працы Міколы Ермаловіча ці Ігната Абдзіраловіча ці заходнебеларускія часопісы 30-х гадоў «Шлях моладзі і калоссе» і даваць іх пачытаць знаёмым студэнтам. Іншая справа выйсці вось так і адкрыта напісаць «Жыве Беларусь». Але яшчэ мацней мяне ўразіла тое, што ў Гомелі знайшоўся яшчэ хтосьці, хто жыў на адной з намі хвалі. Было ўжо позна, гадзін мо 10 вечара, я падхапіўся як апараны, і мы пабеглі на вуліцу да той будкі з гэтым неверагодным надпісам. Па дарозе я не раз перапытваў у Сяржука, ці не разыграў ён мяне і ці не зрабіў гэты надпіс сам. Ды не, шумна абураўся Сяржук. І вось я стаю ў тэлефоннай будцы на вуліцы Савецкай, бліжэй да цэнтра, чытаю гэты выразны, зроблены шарыкавай ручкай надпіс, і хваля шчасця і поўнага захаплення агортвае мяне з галавы да ног. Мы не адныя. Ніколі ў жыцці я не адчуваў такога ўздыму і, як цяпер гавораць, кайфу. Мы павінны пакінуць пазнаку пра сябе, паведамляю я Сяржуку. Каб і яны ведалі, што яны не адныя, што і ў іх ёсць аднадумцы. Мы ў цемры ўжо бяжым у інтэрнат, хапаем асадкі, выскокваем на Савецкую і метадычна апісваем надпісам «Жыве Беларусь» усе тэлефонныя будкі, якія сустракаюцца на нашым шляху. Эмоцыі і пачуцці б'юць з нас крыніцай, мы нібы шалёныя носімся па горадзе і пішам. Назаўтра я вырашыў, што прыйшоў час дзейнічаць больш актыўна. Сяржук Сыс па маёй замове выразаў на цвёрдым аркушы паперы трафарэт з надпісам «Жыве Беларусь». Я купіў балончык з чырвонай аўтамабільнай эмаллю, а таксама пластмасавыя бутэлечкі з тушу і пензлі. Неўзабаве ўвечары я і падбіты і разагітаваны Толік Казлоў, яшчэ адзін наш сябра, захапіўшы пензлі і гуаш, выйшлі на справу ў Гомельскі парк. Была позняя цёплая вясна, вечарэла, зялёная лістота, трава, кветкі ўкрывалі ўвесь парк. Мы хадзілі па парку і шукалі зручнае месца, дзе б нам напісаць чароўныя і запаветныя словы. Урэшце спыніліся на драўлянай лесвіцы, якая сыходзіла з высокага парку на бераг Сожа. Сходы былі высокія, з парэнчамі, яны перабіваліся драўлянымі пляцоўкамі для адпачынку. Мы пачалі здолу, падымаючыся ўгору, апісваць прыступкі і пляцоўкі чырвонай гуашшу «Жыве Беларусь! Жыве Беларусь!».
І толькі мы напісалі апошні лозунг, толькі склалі свае прылады працы ў торбу, як на сцежцы, якая ішла з парку да лесвіцы, проста на нас з-за густых кустоў бэзу выйшаў міліцэйскі нарад. Сэрца ў мяне адчайна забілася, кроў прыліла да галавы. Няўжо яны заўважылі, няўжо нас зараз затрымаюць? Але ўсё абышлося, міліцыянты павярнулі на іншую сцежку і пайшлі ўздоўж стромкага берага, а мы перавялі дух. Наступны раз мы выйшлі з Сяржуком Сысом у горад, і каля інтэрната ў цэнтры Гомеля праз трафарэт на сцяне дома напырскалі надпіс «Жыве Беларусь». Глядзелася будзённа і па-дзелавому, як быццам бы мясцовы жэс напісаў указальнік у бліжэйшае бамбасховішча. А потым аказалася, што ветраны Сяржук выпрабаваў трафарэт проста ў нас у пакоі. З гэтага самага балончыка ён набіў некалькі надпісаў, напырскаўшы паўсюль чырвонай эмалі. Глядзелася прыгожа. «Ну ты, дундук!» – адчытаў я яго. «Як жа зараз мы будзем пісаць гэтай фарбаю ў горадзе?» Уся нашая канспірацыя знікла як дым. Сустрэча ў парку з міліцыянтамі і бяздумнасць Сяржука Сыса былі для мяне халодным душам. Было відавочна, што любая наша вулічная лозунгавая актыўнасць, як толькі яна стане вядомай КГБ, непазбежна прывядзе да нас, бо болей на той час у горадзе беларускіх актыўных асяродкаў і не было. А што было потым, не хацелася і думаць. Я адганяў гэтыя думкі, як надакучлівых мух. Так мы спыніліся пісаць лозунгі, зноўку пераключыліся на працу і на пошук аднадумцаў. А тыя, хто зрабіў самы першы надпіс «Жыве Беларусь» у Гомелі, так і не знайшліся. Мы неаднойчы ў сваіх размовах вярталіся да гэтага эпізоду і ўрэшце вырашылі, што гэта быў хтосьці з заезджых мінчукоў. А ўжо значна пазней, у наш час, чытаючы кнігу Людмілы Аляксеевай пра дысідэнцкі рух у СССР, я прачытаў пра тое, што менавіта 1983 год вылучаўся масавымі зачысткамі дысідэнтаў па ўсім Савецкім Саюзе. КГБ вырашыла назаўсёды пакончыць з дысідэнцкім рухам у СССР, і сотні, калі не тысячы іншадумцаў з Расіі, Украіны, Прыбалтыкі і Закаўказзя былі арыштаваныя, асуджаныя і паехалі ў псіхушкі і лагеры. Гэта быў змрочны, безнадзейны год, калі мароз таталітарызму, здавалася, на доўгія гады скаваў здранцвелае цела грамадства, і наперадзе не было відаць ніякага прасвету. Менавіта ў тыя гады адбываліся апісаныя мной падзеі. Вось так часам няведанне агульнай карціны дапамагае чалавеку захаваць лакальны аптымізм, не расчаравацца і не апусціць рукі. Тым не менш, халоднае крыло магчымых наступстваў прашалясцела над нашымі маладымі галовамі. 14 верасня 2011 года. Пра часопіс «Бурачок» і палкоўніка Даніліна. У 87-м годзе мы вырашылі на міктараце выдаваць перыядычны часопіс. Міктарат, так мы называлі паміж сабой падпольную групу беларускай моладзі, якая арганізоўвала і рэальна кіравала ў той час беларускім маладзёжным нефармальным рухам. Аб'яднанні, групы і групкі ў абласных гарадах і ў Менску раслі тады як грыбы. Талака, тутэйшыя, світанак у Менску, паходня ў Гродне, узгорак у Віцебску, другая талака ў Гомелі ды іншыя групоўкі актыўна варылі беларускую кашу, шукалі аднадумцаў, праводзілі асветніцкую ды адукацыйную працу, пачынаючы з 87-го года сустракаліся ды ладзілі супольныя акцыі, абмяркоўвалі бядотны стан, у якім тады знаходзілася Беларусь, складалі планы наконт будучыні. Мы былі амбітнымі і не баяліся думаць за ўсю Беларусь. Часопіс назвалі «Бурачок» па асацыяцыі з псеўданімам Францішка Багушевіча «Мацей Бурачок».
У сваёй прадмове да дудкі беларускай Багушевіч упершыню, мабыць, так ясна і зразумела сфармуляваў беларускую ідэю, якая прывяла да стварэння беларускага нацыянальнага руху. Так і Бурачок мусіў па нашай задумцы выконваць ролю актывізатара разрозненнага беларускага асяродка, уздымаць і выводзіць яго з культурна-асветніцкага на палітычны ўзровень. Размовы шэптам пра беларускую незалежнасць, дэмакратыю і свабоду мусілі стаць прадметам адкрытага абмеркавання. Некаторыя матэрыялы для Бурачка мы абмяркоўвалі разам, вызначалі асноўныя думкі, праграмныя тэзы, якія, як мы лічылі, былі б важныя для агучвання і абмеркавання. Бралі ўдзел у падрыхтоўцы Бурачка Сергей Дубавец, Вінцук Вячорка, Алесь Суша, Віктар Івашкевіч і я. Напісаныя матэрыялы збіраліся, друкаваліся на спецыяльна набытай для гэтай справы на нашы агульныя штомесячныя складнікі друкарскай партатыўнай машынцы. Раздрукоўкі рабілі на папяроснай паперы, у кожнай закладцы было 6-7 чытэльных асобнікаў. Усяго выдрукоўвалася да 50 асобнікаў Бурачка, якія затым Яўген Івашкевіч, родны брат Віктара, рассылаў і разносіў па загадзя вызначаным спісе, у які ўваходзілі людзі, якія, як мы меркавалі, маглі развіваць і трансліраваць далей выкладзеныя ў Бурачку думкі. З тых адрасатаў, каго я памятаю, Бурачок атрымлівалі Данута Бичэль-Загнетава ў Гродні і Алеха Блажэй у Вільні. Калі друкаваўся другі нумар Бурачка, я вучыўся ў аспірантуры Інстытута літаратуры Акадэміі навук і жыў у аспіранцкім інтэрнаце па вуліцы Акадэмічнай 3. Тады ж там жылі і вучыліся гісторык літаратуры Алесь Жлудка, гісторык Геннадзь Сагановіч, археолагі Мікола Крывальцевіч і Ірына Ганецкая. Пакой 33, у якім я жыў, быў на той час сапраўдным цэнтрам маладых беларускіх літаратараў. У ім ніколі не зачыняліся дзверы, тут праходзілі першыя зборкі тутэйшых, амаль штодня бываў мой сябра, культавы паэт канца 80-х, пачатку 90-х гадоў Анатоль Сыс, заходзілі маладыя паэты Ігар Бабкоў, Сергей Кавалёў, Людка Сільнова, празаікі Андрэй Федарэнка, Вітаўт Чаропка, Паліна Качаткова-Степаненка ды многія іншыя. Я забраў друкарскую машынку ў Віктара Івашкевіча, ён хаваў яе закапанай у зямлю недзе ў лесе пад Менскам і даставаў яе толькі ў выпадку патрэбы. У нас былі дзве такія прыхаваныя друкаркі, дзеля абы чаго іх не выкарыстоўвалі, каб КГБ не змог па асаблівасцях адбіткаў літар і знакаў выйсці на гэтую машынку, а праз яе і на нас. Затым я дамовіўся з Геннадзем Сагановічам, які жыў у аднаасобным маленькім пакойчыку, што калі ён з'едзе, то пакіне мне ключ ад свайго жытла. Купіўшы пачак папяроснай паперы і пачак капіркі, я друкаваў цэлую ноч, устаўляючы закладку за закладкай, пакуль не выдрукаваў патрэбную колькасць асобнікаў. Зранку я вынес рэшткі нескарыстанай паперы і капіркі ў бак са смеццем, затым старанна працёр друкарку ад адбіткаў пальцаў і аднёс яе Віктару разам з выдрукаванымі і змацаванымі асобнікамі Бурачка. За вокладку пайшла звычайная пісчая папера. Пры маёй актыўнасці ў тутэйшых такая начная праца была даволі небяспечнай, але і давяраць яе каму-небудзь было рызыкоўна. Першыя два нумары Бурачка нарабілі фурору, але ён падштурхнуў і КГБ, што я неўзабаве адчуў на сабе. У адзін з ранка ў мяне паклікалі да тэлефона. Усе аспіранты ў інтэрнаце карысталіся ў той час адным гэтым тэлефонам, які стаяў на вахце. Калі я ўзяў слухаўку, мужчынскі голас паведаміў, што са мной хоча сустрэцца гродзенскі гісторык Міхась Ткачоў. Вядомы як шчыры беларус і аўтар папулярнага даследавання «Замкі Беларусі», кіраўнік гродзенскай паходні. Я, быўшы тады старшынёй таварыства маладых літаратараў тутэйшыя, даўно хацеў пазнаёміцца з Ткачовым.
І вось я, падскокваючы, хутка крочу ў цэнтральны будынак Акадэміі навук, заходжу ў вялікі хол, высланы бліскучым мармурам, і азіраюся, кручу галавой, вышукваю мажную постаць Ткачова, якога ведаў па фотаздымках. Літаральна адразу да мяне хуткай энергічнай хадою падыходзіць невысокі малады чалавек у касцюме пад гальштукам з кароткай акуратнай стрыжкай з праборам і сур'ёзным выразам на твары. Ён дастае чырвоную кніжачку, на якой я прачытваю «Комитет государственной безопасности». Прадстаўляецца старшым лейтенантам і прапаноўвае прайсці за ім. Каб апісаць мае тагачасныя пачуцці, трэба сабе хоць крыху уяўляць тую магутную, нябачную, таямнічую і небяспечную сілу гэтай установы, якая мела агідную, крывавую гісторыю 1920-х-50-х і якая бязлітасна пераследавала іншадумства ў 70-х-80-х. Я ўжо ведаў гісторыі пра разгром асяродка навукоўцаў Прашковіча Чарняўскага ў 70-тыя, якія былі выкінуты з працы і пераследаваліся за сувязь з украінскім падполлем. Я ведаў пра таямнічую смерць мастака Міколы Баразны, які ў 70-тыя ачоліў супраціўленне разбурэнню старога Менска, што метадычна праводзілі камуністычныя ўлады. Ён атрымаў у дворыку старой нямігі ножом у сэрца. Невядомага злачынцу так і не знайшлі. Сустрэчу з гэбэшнікамі ў тыя часы можна параўнаць сутыкненнем з гадзюкай на вузкай сцежцы пасярод дрыгвы. Натуральна, я добра сабе ўяўляў, што раней ці пазней такая сустрэча адбудзецца. У Гомелі гэбэшнікі прыходзілі на кафедру беларускай літаратуры, распытвалі ў загадчыка кафедры Івана Штейнера пра мяне. Але тады я ўжо атрымаў дыплом і паехаў настаўнічаць у Лельчыцкі раён. Гедрусь Акулін распавядаў, што да яго ў школу ў Рэчыцкім раёне, дзе ён настаўнічаў, прыязджаў раённы гэбэшнік знаёміцца. Гедрусь раіўся, што рабіць. Ніякіх кантактаў і абяцанак, параіў яму я. Да сержука Сокалава Воюша рэгулярна цягаліся полацкія гэбэшнікі. Ён распавядаў ім нейкія небыліцы, пра што потым дзяліўся з намі, ды Вінцук адмоўна круціў галавою і папярэджваў яго: «Кінь, бо дагуляешся». Перад гэтым выклікам у будынак Акадэміі навук былі яшчэ дзіўныя выпадкі. Як распавядала камендантка нашага інтэрната, якая шчыра спачувала беларускай дзейнасці, неяк днём, калі мяне не было ў пакоі, з'явілася каманда маладых энергічных людзей, паказала ёй адпаведныя корачкі, а затым яны на 2 гадзіны заблакавалі палову другога паверха акурат пад нашым пакоем. Мы вырашылі, што яны падводзілі да 33-го пакоя праслушку. А неяк аднойчы Вася, здаровы вусаты русак з Віцебска, з якім мы пэўны час жылі разам у пакоі, набраўшыся гарэлкі як цэбар, расперажываўся, расплакаўся і распавёў, ікаючы, што яго шантажом, а было за што шантажыраваць, энергічныя хлопцы з канторы прымусілі пісаць на мяне даносы. І вось зараз я, пакорліва, як цялюк на аборцы, іду ўслед за энергічным маладым чалавекам з невыразным тварам, узыходжу па слізкіх мармуровых прыступках гэтага храма навукі. Малады чалавек вядзе мяне па высокіх акадэмічных калідорах, па бардовых бясшумных кілімавых дарожках. У галаве ў мяне звонкая пустата. Мы падыходзім да дзвярэй без шыльды, ён ветліва расчыняе іх, і я заходжу ў маленькі пакойчык без вокнаў. Ён сціпла, але ўтульна абстаўлены, як бачна, менавіта для такіх вось дыскрэтных размоў. Такі патаемны гэбэшны кабінецік, куды цягалі на размовы, мабыць, ні аднаго навукоўца. Малады чалавек асцярожна зачыняе дзверы за мной і знікае. А ў кабінеціку мне прадстаўляецца сівы і стараваты ўжо чалавек. Ён таксама ў гарнітуры і пад гальштукам. Ён таксама паказвае мне корачку, у якой ад хвалявання я нічога не магу прачытаць, і гаворыць: «Палкоўнік Данілін». Затым ён працягвае: «У мяне ёсць да вас некалькі пытанняў».
Ён прапануе мне прысесці, нічога не занатоўвае, а толькі зазірае ў свой штодзённік, дзе ў яго, відаць, запісаны план гэтай размовы. Мае адказы на ягоныя пытанні асцярожныя і ўзважаныя, хаця ўжо потым, пасля гэтай размовы допыту, я буду моцна дакараць сябе за тое, што павёўся на хітрыкі гэбэшнікаў з іхнім выклікам на сустрэчу з Міхасём Ткачовым. Трэба было адразу адмовіцца ад любой размовы. На пачатку палкоўнік Данілін вырашыў стварыць уражанне, што ён ведае пра мяне значна болей, чым я здагадваўся, і што ён толькі дае магчымасць проста пацвердзіць тое, што яны і так ужо ведаюць. Ужо пазней мы прыйшлі да высновы, што гэта быў стандартны прыём, які яны заўсёды ўжываюць перад пачаткам допыту. Палкоўнік з абазнаным выглядам на твары запытаўся ў мяне, што я рабіў у гасцях у Цімоха Вострыкава. Цімох Вострыкаў быў легендарнай асобай. Ён быў адным з беларускіх парашутыстаў, якога ў 50-тыя гады амерыканцы скінулі з самалётаў на Лібоцкую пушчу ў складзе групы, якая мела паўнамоцтвы ад урада БНР на экзілі для арганізацыі антысавецкага падполля і наладжвання кантактаў з беларускай партызанкаю, якая, як тады меркавалі за мяжою, яшчэ існавала ў беларускіх лясах. У гэтай групе быў двайны агент, які амаль адразу здаў усю групу. Вострыкаў дастаў 15 гадоў лагераў, адсядзеў тэрмін да апошняга дня, выйшаў і пасяліўся ў Гомелі, дзе працаваў на Гамсельмашы. Жыў ён таксама ў раёне Гамсельмаша. Я ездзіў да яго на сустрэчу па прапанове Сергея Дубаўца, каб закантактаваць з ім. Дык вось, першае пытанне Даніліна якраз і датычылася парашутыста Вострыкава. Вось халера, ліхаманкава падумаў я, ці ў кватэры ў Вострыкава стаялі мікрафоны, ці ён сам, асцерагаючыся мяне, невядомага яму да гэтай сустрэчы, баючыся правакацыі, вырашыў перастрахавацца і здаў мяне. А што? Дзёрзка агрызнуўся я. Ці ён зараз у чым вінаваты, ці я не маю права з ім сустракацца? Ды не, суха адказаў Данілін, маеце. Затым ён запытаўся наконт зборнічка вершаў апальнага паэта Тодара Лебяды, які, перазняты на фотаздымкі, я шмат каму даваў чытаць, у тым ліку і Андрэю Федарэнку. Вершы былі прысвечаныя сталінскім рэпрэсіям, бо сам паэт быў рэпрэсаваны, а зборнік рыхтаваўся да друку ў 1944 годзе ў акупаваным Менску. Фотаздымкі карэктуры зборніка з праўкамі аўтара Андрэй даваў чытаць у сваім асяроддзі студэнтам Інстытута культуры, дзе ён тады вучыўся. Некаму з іх ён, мабыць, і распавёў, адкуль у яго ўзяліся антысталінскія вершы Тодара Лебяды. Увесь гэты ланцужок падзей імгненна пракруціўся ў мяне ў галаве. Не даваў я нікому ніякіх вершаў, адказаў я. Палкоўнік, здалося, здзівіўся такому нахабнаму адказу. Як не давалі? Аж устрапянуўся ён. Не даваў, упарта паўтарыў я. Наступныя пытанні былі пра тутэйшых, пра Анатоля Сыса, ці даўно мы знаёмыя, якая ягоная роля ў тутэйшых, ці таленавіты ён паэт і гэтак далей. Я ухіляўся ад дакладных адказаў, а затым палкоўнік спытаўся пра Бурачка. Ці чуў я пра яго, ці бачыў, ці чытаў, ці ведаю, хто яго робіць, ці магу па стылі тэксту вызначыць аўтара. Стала зразумела, што гэтыя пытанні былі ключавымі ў ягонай сустрэчы са мной. Не ведаю, не здагадваюся, не магу. Не ведаю, ці быў палкоўнік задаволены маімі адказамі, але ён паспрабаваў замацаваць першы кантакт са мной і дамовіцца на наступную сустрэчу. Я адмовіўся. Адразу пасля гэтай сустрэчы я распавёў пра яе Вінцуку вячорку. Мы абмеркавалі ідэю пагадзіцца на наступную сустрэчу, узяць з сабой дыктафон і запісаць палкоўніка. Вінцук нават перадаў мне дыктафон, пазычаны ў Валерыя Савянкова і схаваны ў выразаную сярэдзіну кніжкі. Але я, паслухаўшы скрып і шоргат, які ішоў ад таго цуду тэхнікі, адмовіўся ад гэтай ідэі.
Палкоўнік Данілін званіў мне яшчэ 2 разы, запрашаў сустрэцца, прапаноўваў падарунак рэдкую тады Біблію, але я паслядоўна адмаўляўся. Так гэтыя званкі і скончыліся. Але гэбэшнікі не пакідалі намаганняў спыніць выхад Бурачка. Яны адчувалі ўсё ж, што выходзіць ён з нашага асяродка, таму пільна цікавалі за намі. Калі Яўген Івашкевіч разносіў 3 нумар Бурачка па паштовых скрынях, яго затрымалі. Адразу ж пасля гэтага Віктар разбіў друкарку на кавалкі і выкінуў іх на сметніцу. Нам заставалася спадзявацца на вытрымку Яўгена, і ён вытрымаў. Яго пратрымалі пад арыштам 3 дні, але на двары стаяў ужо 88-й, з зон сотнямі выпускалі дысідэнтаў. Беларускія гэбэшнікі, пачухаўшы патыліцу, былі вымушаны адпусціць яго. Такім чынам, на мяне другі раз, зараз ужо наўпрост, патыхнула сцюдзёнай хваляй магчымых рэпрэсій. Але я адчуваў сябе ўпэўнена, мы займаліся святою для нас адраджэнскай працай, а за яе, калі б так склалася, можна было б і пацярпець. 27 верасня 2011 года. Набліжалі як маглі гібель савецкага «Тытаніка». 1988 год быў першым з 4 вызначальных для Беларусі гадоў. У той час адбываўся сапраўдны пералом у сусветнай гісторыі. Катастрофа камуністычнай імперіі, якая праз кроў, падман, нябачную дагэтуль падступнасць 70 гадоў, як ракавая пухліна, распаўзалася па свеце, захапіла палову Еўропы ды іншыя краіны ў розных частках свету. Але лад, які трымаецца на догмах, прымусе, на абмежаваннях і сляпым падпарадкаванні, непазбежна выклікае супраціў. Бо прага да свабоды закладзена ў генах чалавека ад нараджэння. Можна здушыць, можна замарозіць на нейкі час гэтую адну з падстаўных, сутнасных частак чалавечай душы, але яе нельга вынішчыць назаўсёды. І вось пачалася гулкая кананада. Гэта ад закаванай лёдам камуністычнай Атлантыды пачалі адвальвацца асобныя краіны айсбергі, і на кожную з іх працягвала ўздзейнічаць разбуральная для таталітарызму гарачая хваля свабоды і дэмакратыі. Дрыжаў і трашчаў Савецкі Саюз. Ён нагадываў «Тытанік», які атрымаў першы смяротны удар у бок. І яшчэ круцяцца агромністыя вінты, яшчэ коўзаюцца з вар'яцкай энергіяй вялізныя шатуны, яшчэ каманда дысцыплінавана выконвае свае абавязкі, яшчэ публіка танчыць і весяліцца, але тоны вады штосекунды ўліваюцца ў агромністае чэрава Савецкага Саюза. Адзін толькі капітан пакуль ведае пра прабоіну. Ён нервуецца, мітусіцца ў сваёй недасягальна высокай шкляной капітальнай рубцы, але і ён яшчэ не ўсведамляе да рэшты, што выратавання ўжо няма, што пачалося разбурэнне, распад. Тады, у 88-м годзе, мы прадбачылі такую хаду падзей. Мы пракручвалі такі, здавалася б, неверагодны сцэнарый і ламалі галовы, як гэта так зрабіць, каб Беларусь пацярпела як найменш і каб нам адплыць ад асуджанага кодабу Савецкага Саюза, ад Расіі, якая ланцугамі прывязала да сябе саюзныя рэспублікі, як мага далей. Стратэгічныя тэарэтычныя развагі суправаджаліся практычнымі дзеяннямі. У снежні 87-га незалежныя нефармальныя маладзёжныя суполкі правялі першы вальны сойм, у працы якога была распрацавана праграма будучых пераўтварэнняў у палітычнай, сацыяльнай, грамадскай і эканамічнай сферах. Гэта была першая комплексная праграма змен у нашай краіне, выкананне якой прывяло б Беларусь да рынкавай эканомікі, дэмакратычнай і прававой дзяржавы і незалежнасці. У 88-м годзе прайшло некалькі людных грамадскіх акцый у розных гарадах Беларусі. Упершыню ў Наваполацку, Гродне, Гомелі людзі сабраліся на мітынгі і выступілі ў абарону экалогіі. У Менску неўзабаве пасля артыкула ў Ліме Зянона Пазняка і Еўгена Шмыгалёва «Курапаты. Дарога смерці» прайшла дэманстрацыя ў падтрымку галоснасці і праўды пра сталінскія злачынствы.
Савецкі будынак улады быў пабудаваны на сталінскіх падмурках, і Зянон Пазняк ударыў па іх, выбіваючы з-пад ног камуністаў зямлю. Мы працавалі ў гэтым жа накірунку. Маладзёжныя нефармальныя суполкі бралі ўдзел у падрыхтоўцы і правядзенні гэтых экалагічных і антысталінскіх акцый. Дэманстрацыя ў Менску прайшла ўлетку 88-га, яна скончылася жалобным мітынгам у Курапатах. У 88-м была падхоплена і развіта ідэя стварэння шырокага народнага руху, якая ўпершыню была абвешчана і рэалізавана ў Эстоніі. Улетку 88-га ў Менску ішло актыўнае абмеркаванне ўтварэння найперш праваабарончай антысталінскай арганізацыі, а затым яно спалучылася з ідэяй стварэння беларускага народнага фронту. Творчыя саюзы пісьменнікаў, мастакоў, кінематаграфістаў, падхопленыя пасіянарнасцю маладзёжных дэмакратычных арганізацый, далучыліся да гэтага працэсу. Вядома, што ўсё ішло не так гладка, як нам хацелася. Былі бясконцыя размовы, угаворы, тлумачэнні і спрэчкі, але ўсё неяк рухалася ў слушным накірунку. Супрацьдзеянне знятых камуністаў не магло спыніць гэты рух. Гэта быў той унікальны час, калі ўсе хацелі нешта рабіць. Такое было адчуванне, што падышлі мы да нейкай мяжы, што далей так нельга, такая была прага да змен. У многіх гэты запал хутка пройдзе, многія вернуцца ў звыклае стойла маўклівасці і паслухмянасці, многія зоймуцца звыклай калабарацыяй, а тады ж стварэнне ў кастрычніку 88-га мартыралогу Беларусі і аргкамітэта Беларускага народнага фронту адраджэння было гістарычным выклікам савецкай сістэме камуністам, якія адзінаўладна кіравалі Беларуссю 70 гадоў. Гэта быў першы гук беларускага звеставання, і кожны яго ўспрыняў па-свойму. У верасні 88-га маладзёжныя суполкі, найперш тутэйшыя і талака, пачалі падрыхтоўку да дзядоў. У 87-м першае галоснае адзначэнне дзядоў каля помніка Янку Купалу прайшло пад знакам ушанавання ахвяр сталінскіх рэпрэсій. У сувязях з абнародаваннем праўды пра Курапаты меркавалася, што і дзяды 88 будуць мець таксама антыталітарны характар. Мы зноў прасілі ва ўлад для правядзення дзядоў пляцоўку ў скверы Янкі Купалы. Да тутэйшых у якасці суарганізатара і кантралёра ад улад далучылася гарадское таварыства аховы помнікаў, з чым мы пагадзіліся. Затым пачалася тузаніна з месцам правядзення дзядоў. Улады пабаяліся пускаць дзяды ў цэнтр горада, патлумачылі, што месца каля помніка Янку Купалу будзе занята нейкім іншым мерапрыемствам. Мы пагадзіліся на іншае прапанаванае ўладамі месца — луг каля маскоўскіх могілак. А затым паступіла каманда зверху, і ад арганізацыі дзядоў адвалілася ахова помнікаў, а нам абвясцілі, што дазволу на правядзенне дзядоў не будзе. Улады спалохаліся ўтворанага напярэдадні дзядоў БНФ. Заяўку на правядзенне дзядоў ад тутэйшых, якія мелі хоць нейкую легітымнасць, бо мы былі пры саюзе пісьменнікаў, падавалі і падпісвалі, як у 87-м годзе Анатоль Сыс і я. Анатоль тады працаваў на тэлебачанні, як ён казаў, цягаў кабелі, падключаў тэлеабсталяванне да электрычнасці. Перад дзядамі яго на працы ўзялі пад пільны кантроль. За Анатолем хадзіў спецыяльна прыстаўлены чалавек, так што ён не мог адысціся ні на хвіліну. Я ж вучыўся ў аспірантуры і быў, лічы, вольным казаком, таму з усімі паперкамі з заявамі на ўсе сустрэчы, узгадненні і перамовы цягаўся я. Як я гэтага не любіў, як не шкадаваў патрачанага на ненавісную бюракратыю часу, але дзявацца не было куды. Як кажуць, узяўся за воз, дык цягні. Урэшце, калі ў другой палове кастрычніка ўсе спробы дамовіцца з уладамі скончыліся нічым, мы на міктараце вырашылі, што ўсё роўна дзяды будзем ладзіць, збіраем, запрашаем народ, нягледзячы ні на што. Мы упарта працягвалі падрыхтоўку, дамовіліся і патаемна надрукавалі на інстытуцкай памнажальнай машыне на шэрхлай каляровай паперы некалькі тысяч абвестак запрашэнняў на дзяды, разрэзалі аркушы і заклеілі імі пад'езды.
У сваю чаргу улады праз вячэрні Мінск і праз гарадское радыё заклікалі людзей не хадзіць на несанкцыянаваныя мерапрыемства. Але гэтая афіцыйная перасцярога дала зусім іншы эфект. Мінчукі сапраўды шырока даведаліся пра дату, месца і час правядзення дзядоў. На адным з пасяджэнняў аргкамітэта фронту, якія тады праходзілі ў малой зале дома літаратара, я распавёў пра ўсе перыпетыі, звязаныя з арганізацыяй дзядоў, і пра тое, што хоць дзяды і забаранілі, але мы іх усё роўна будзем праводзіць. Зянон Пазняк рашуча заявіў, што ён збіраецца ісці на мітынг рэквіем у любым выпадку. А за пару дзён да 30 кастрычніка, абранай даты дзядоў, мяне выклікаў да сябе гарадскі пракурор. Я пайшоў на гэты выклік, памятаю, што адчуваў унутраную трывогу і хваляванне. Пракурор абвясціў мне афіцыйнае папярэджанне, уручыў адпаведную паперку і прыгразіў, што калі адбудуцца беспарадкі, мне пагражае зняволенне да 3 гадоў. Было зразумела, што ўлады не жартуюць, таксама было зразумела, што ў выпадку якіх правакацый крайнімі будуць арганізатары. Але я не вагаўся ні хвіліны, адступаць у гэтай сітуацыі было для мяне адмовіцца ад самога сябе. Затым насталі тыя дзяды. Да маскоўскіх могілак прыйшло нечакана шмат людзей. У міліцыі ж быў свой план. Як высветлілася пазней, яны распрацавалі цэлую аперацыю па разгону мітынгу. Адразу, як людзі яшчэ падыходзілі да месца збору, пачаўся хапун. Спецыяльна створаныя групы хапалі найперш арганізатараў і актывістаў. Я быў разам з Пазняком, калі яго спрабавалі захапіць міліцыянты. Мы адбілі Пазняка і, як пазней аказалася, такім чынам выратавалі мітынг. Ён прайшоў у поле на пагорак, куды адышла частка людзей, цяснімая міліцыяй. Там выступілі Зянон Пазняк і Владзімір Арлоў, там упершыню ў новай гісторыі Беларусі адкрыта быў зняты бел-чырвона-белы сцяг. Разгон дзядоў, брутальныя дзеянні міліцыі выклікалі хвалю шырокага абурэння ў грамадстве. Пад націскам творчай інтэлігенцыі была створана ўрадавая камісія па расследаванні дзеянняў міліцыі. Вядома, што да праўды яна не дакапалася, не было жадання, але сілавыя структуры былі троху прыпалоханыя, і на цэлых 7 гадоў, да 95-го года ў Беларусі, да прыходу да ўлады Лукашэнкі, мітынгі і дэманстрацыі ў краіне не разганяліся. Дзяды 1988 года мелі надзвычай важнае значэнне для далейшага развіцця дэмакратычнага руху ў Беларусі. Як сказаў Зянон Пазняк, на дзяды ў тым годзе ішоў натоўп, а вяртаўся ўжо беларускі народ. Але я гэтага ўжо не бачыў, бо мне яшчэ на пачатку акцыі пырснулі ў твар слезатечным газам, падхапілі з абодвух бакоў пад рукі і запіхалі ў цесны сабачнік, агароджаны ззаду адсек міліцэйскага уазіка. У мяне было адчуванне поўнага бяссілля і паразы. Затым мяне завезлі ў першамайскі РУУС, завялі ў кабінет да нейкага міліцэйскага чына, дзе сядзеў таксама і журналіст міліцэйскай газеты на стражы Октября. «Вы арганізоўвалі гэты мітынг?» – спытаўся міліцыянер. «Так», – адказаў я, а ў галаве мільганула, няўжо ўсё ж такі спраўдзяцца пагрозы пракурора. Затым мяне падвезлі да першамайскага суда, які знаходзіўся побач, завялі ў пустую судовую залу, дзе сядзела адна суддзя. Ад арганізацыі дзядоў я не адмаўляўся, але вінаваціў у забароне мітынгу ўлады. Мне пашанцавала, боек і разбурэнняў падчас разгону мітынгу не было. Людзі паводзілі сябе на дзіва стрымана і спакойна, а на аплату штрафу грошы мне сабралі супрацоўнікі інстытута літаратуры. Рэпрэсіўная савецкая машына толькі злёгку закранула мяне. У запале і азарце змагання я тады не надаў гэтай пагрозе сур'ёзнага значэння. Мы рызыкавалі і мы выйгравалі. 28 кастрычніка 2011 года. Камуністы і не думалі здавацца. 1990 год прайшоў пад знакам змагання з камуністычнай сістэмай.
Камуністычная партыя Беларусі, якая хоць і была забюракратызаваная і аслабленая, тым не менш налічвала 600 тысяч сяброў і як спрут працінала ўсё цела краіны, усе дзяржаўныя установы. Кіраўніцтва партыі было далёкае ад разумення нацыянальных інтарэсаў, вылучалася недалёкасцю, закасцянеласцю і кансерватызмам. Нездарма пісьменнік Алесь Адамовіч назваў тагачаснае беларускае кіраўніцтва беларускай вандэяй. На той час відавочна было, што менавіта камуністычная партыя, камуністычная ідэалогія уяўлялі сабой найбольшую пагрозу для незалежнасці Беларусі, якую мы выношвалі і выспельвалі ў той час, шчодра і ліхаманкава рассеиваючы споры свабоды і незалежнасці па краіне. Змаганне за фізічнае выжыванне беларускага народа, якое распачаў БНФ у 1989 годзе, узняўшы праз мітынгі, інфармацыйныя кампаніі, навуковыя канферэнцыі тэму чарнобыльскай катастрофы і яе наступстваў, рэзка ўзняла аўтарытэт і вядомасць народнага руху ў вачах народа. Выявіліся непрыгожыя і нават злачынныя факты, калі нашыя партбосы адмовіліся ў Маскве ад саюзнай дапамогі, заявіўшы, што Беларусь сама справіцца з чарнобыльскай трагедыяй. Затым беларускія ўлады дзе зусім схавалі, а дзе зменшылі рэальныя маштабы катастрофы, у выніку чаго дзясяткі тысяч людзей працягвалі гадамі жыць на забруджаных радыяцыяй землях. Такая ситуация была прамым вынікам адсутнасці права людзей атрымліваць аб'ектыўную інфармацыю. Тым не менш камуністы і не думалі здавацца. Памятаю, як пасля першага чарнобыльскага шляху, які прайшоў шматтысячным шэсцем ад парку Чалюскінцаў да плошчы Леніна, цяперашняй незалежнасці, міліцыя аб'явіла аблаву на ягоных арганізатараў Зянона Пазняка і Геннадзя Грушавога. Пэўны час яны хаваліся, пазбягаючы арышту. У прэсе пастаянна ішла зневажаючая кампанія супраць БНФ і тых ідэалаў незалежнасці, свабоды і дэмакратыі, за якія выступаў фронт. А ўвосень 90-го года фронт пачаў падрыхтоўку да масавай антыкамуністычнай акцыі. Месцам яе правядзення выбралі плошчу Леніна з помнікам Леніну, які быў сімвалам камуністаў і фізічным увасабленнем камуністычнай ідэі. Акцыя меркавалася як чыста антыкамуністычная, чыста антысавецкая, выкліканая несумяшчальнасцю ідэалогій. Яшчэ 3-5 гадоў таму такое немагчыма было сабе ўявіць. Дзясяткі гадоў перад гэтым доўгія калоны дэманстрантаў праходзілі міма бронзавага Леніна і ўскладалі яму ў балванахвальстве вянкі і кветкі. І вось 7 лістапада тысячы людзей сабраліся на плошчы з антыкамуністычнымі лозунгамі і крычалі «Далоў камунізм!». Міліцыянты стрымлівалі націск людзей. Я спачатку апынуўся каля чырвонага касцёла, а міліцыянты ўнізе адціскалі людзей, прымушаючы іх адступіць да гатэля «Мінск». Тады мы пачалі зрываць з галоў міліцыянтаў зімовыя шапкі і закідваць іх як падалей. Стройныя ланцугі супрацоўнікаў міліцыі змяшаліся, голагаловыя пабеглі шукаць свае згубленыя шапкі. Затым грамада людзей перабудавалася, і разагрэтыя таўханінай людзі хістануліся наўпрост да помніка Леніну. Відаць, загаду ўжываць гвалт супраць дэманстрантаў не было, і людзі адцяснілі міліцыянтаў і прарваліся да Леніна. Прамоўцы выступалі проста з помніка, да Леніна ўсклалі дары ад удзячных беларусаў, вянок, сплецены з калючага дроту і лагерную фуфайку, а на сам помнік падвесілі дасягненні камунізму, сетку авоську з пустымі пляшкамі ад гарэлкі і віна. У чалавеку, які вазюкаўся з гэтай авоськай, у хутка надышоўшай восеньскай цемры, я пазнаў майго знаёмага, былога аспіранта Інстытута філасофіі Акадэміі навук Валеру Сядова. Валера, высокі, гучнагалосы, экспрэсіўны і шчыры, блакітнавокі і барадаты, не раз быў госцем у маім аспіранцкім пакоі. Акцыя скончылася, людзі спакойна разышліся, але яна, мабыць, нагнала страху ў душы кіраўнікоў кампартыі. Яны ўпершыню ўбачылі, як шмат людзей выступае супраць камунізму.
І гэты страх яны ўжо не забудуць. Ён узновіцца ў 1991 годзе, калі пасля няўдалага антыгарбачоўскага перавароту дэпутаты-камуністы пад ціскам фракцыі БНФ у Верхоўным Савеце прагаласуюць за роспуск камуністычнай партыі і за абвяшчэнне незалежнасці. Але тады, у 90-м годзе, камуністычная ўлада яшчэ спрабавала кантраляваць сітуацыю. У выніку гэтай акцыі была ўзбуджана крымінальная справа. Валеру Сядова, як аднаго з актывістаў, арыштавалі і кінулі ў СІЗА. Такім чынам ён стаў першым палітычным зняволеным у новай гісторыі Беларусі. За кратамі ён распачаў першую палітычную галадоўку. Зянон Пазняк, які быў ужо дэпутатам Верхоўнага Савета, разам з іншымі дэпутатамі-фронтаўцамі ўзнялі гвалт і Валеру праз некаторы час выпусцілі з СІЗА. У сувязі з гэтай справай мяне выклікалі ў РУС цэнтральнага раёна, дзе следчы абвясціў мне, што я з'яўляюся сведкам па факце злачынства каля помніка і мушу даць паказанні. Я палічыў узбуджэнне гэтай крымінальнай справы незаконным. Відавочнай была яе палітычная падаплёка. Судзіць трэба было не тых, хто выступаў супраць камунізму, а сам камунізм як чалавека-ненавісніцкую ідэалогію, якая прынесла столькі гора і нягод беларускаму народу. Усё гэта з абурэннем і заўзятасцю я выказаў следчаму і абвясціў, што ў знак пратэсту адмаўляюся даваць хоць якія паказанні. Следчы паведаміў, што сведка мусіць гаварыць, інакш ён можа ўзбудзіць і супраць мяне крымінальную справу. Я ж заўпарціўся і стаяў на сваім. Следчага таксама заела, ён выклікаў сведкаў і склаў на мяне пратакол. Крымінальная справа па падзеях на плошчы Леніна ці то завісла, ці то рассмакталася, але дзесьці праз месяц мяне зноў выклікалі ў міліцыю і паведамілі, што супраць мяне ўзбуджана крымінальная справа за адмову даваць паказанні ў якасці сведкі. Я быў азадачаны такім паваротам гэтага жыццёвага сюжэта. Ужо і справа, па якой я праходзіў сведкам, паехала ў архіў, ужо і Валера Сядоў даўно быў на свабодзе, а мяне спрабавалі пакараць. Размаўляў са мною ўжо іншы следчы, хлопец гадоў 30 з кепскім зрокам. Ён сказаў мне, што цалкам разумее мае погляды, разумее, што першая справа была ўзбуджана па палітычных матывах і што ён з'яўляецца прыхільнікам дэмакратычных змен у Беларусі. Ён патлумачыў мне, што згодна з крымінальным кодэксам сведка абавязаны даваць паказанні, а за адмову можна патрапіць у турму. Ён прапанаваў даць іх і запісаць у такім выглядзе. Не памятаю, не магу дакладна сказаць, не ўпэўнены. Я пагадзіўся са следчым, і гэтую дзіўную справу супраць мяне спынілі. Было такое адчуванне, што я адмахнуўся ад яе, як ад надакучлівага авадня, які немаведама чаму прычапіўся да мяне і спрабаваў уджаліць. На ўсю моц ішло стварэнне экспазіцыі музея Максіма Богдановича, у якім я працаваў дырэктарам і які мусіў адчыніцца ў снежні 1991 года. На ўсю моц віравалі іншыя надзённыя палітычныя і грамадскія падзеі. І я быў завязаны ў гэтым па самыя вушы. Памірала савецкая і нараджалася новая, незалежная Беларусь. На нашых вачах і пры нашай дапамозе адбываўся гэты цуд, і мы спрыялі яму з усяе моцы. 20 студзеня 2012 года. Гарачая вясна 96-го. 1996 год быў, мабыць, самым трагічным годам у новай гісторыі Беларусі. Закладзеныя ў папярэднія гады праз кроў і пот дэмакратычных дэпутатаў ды шараговых актывістаў асновы нацыянальнай дэмакратычнай дзяржавы ламаліся, знішчаліся першым прэзідэнтам краіны. Горкі парадокс маладой беларускай дэмакратыі, якая, не паспеўшы нарадзіцца, ужо пачала з'ядаць самую сябе. Ідэя выбару прэзідэнта ўсеагульным галасаваннем у грамадстве, у якім цалкам адсутнічалі дэмакратычныя традыцыі і палітычная культура, была заганнаю і легкадумнаю.
Збітыя з панталыку эканамічнымі цяжкасцямі і беднасцю, людзі ў 94-м годзе падтрымалі дэмагога з языком без костак, які абяцаў адрадзіць савецкія парадкі і вярнуць мінулую адносную стабільнасць. Ягоная праграма была пабудавана на вяртанні ў мінулае, і вось пад адхон паляцела беларускамоўная адукацыя, пад'ёмным кранам з будынка дома ўрада была скінута пагоня, а ягонымі апрычнікамі падраны на шкамуты бел-чырвона-белы сцяг. Прэзідэнт бесцырымонна падцягваў пад сябе заканадаўчую ўладу і суды. Ён, як бязлітасны карны меч, біў па самых балючых месцах маладой беларускай дэмакратыі. Выбары ў Верховны Савет у 95-м і давыбары ў 96-м годзе былі халодным душам для фракцыі БНФ у Верховным Савеце. З былых фронтаўцаў у новы кіраўнічы дзяржаўны орган не патрапіў ніхто. У гэты час палітычныя баталіі, якія раней праходзілі ў стенах Верховнага Савета, выліліся на вуліцы. Добра памятаю раніцу наступнага дня пасля збіцця дэпутатаў-фронтаўцаў у зале пасяджэнняў Верховнага Савета. Мы, 1,5 чалавек, прыгаломшаныя навіною, выйшлі з аркі з боку будынка Менскага гарсавета на ходнік. Гэта быў выхад адчаю, бо адбылося штосьці мярзотнае і агіднае, тое, чаго проста не магло быць. Хутка падбеглі міліцыянты і пачалі выпіхваць нас у бок галоў паштамта. Я і Галіна Вашчанка, дэпутаты гарсавета, спрабавалі супраціўляцца, махалі нашымі дэпутацкімі пасведчаннямі, але нас не слухалі і працягвалі штурхаць. Насупраць мяне падскокваў, ярыўся невысокі і худы старшы лейтэнанцік у берэтцы і цяльняшцы, піхаў мяне ў грудзі і крычаў, што такіх ён душыў і душыць будзе. Я запомніў ягоную неўтаймаваную злосць, малады румянец на шчоках і потым назіраў за ягонай кар'ерай. А вось цяпер, седзячы на валадарцы, убачыў яго ў тэленавінах. Пагрузнелы, у неверагодна высокай фуражцы і ў палкоўнічых пагонах атрымліваў ад Лукашэнкі прызначэнне на начальніка менскай міліцыі. Супраць рэферэндуму, супраць саюзных дамоў, супраць рэстаўрацыі таталітарнай сістэмы праходзілі шматлікія дэманстрацыі і пікеты. У 95-м адбыўся першы незаўважаны грамадствам палітычны судовы працэс. Судзілі аднаго з дэманстрантаў за бойку з міліцыянтамі. Ён быў асуджаны на год умоўна. Адміністрацыйныя пакаранні дажджом сыпаліся на актывістаў. Таму ўвесь 1995 і палову 96-го года я, як дэпутат Менскага гарсавета, быў заяўнікам масавых акцый. Суд не мог асудзіць мяне без дазволу гарсавета, а гарсавет, значную частку якога складалі дэмакратычныя дэпутаты, такога дазволу не даваў. Некалькі такіх пікетаў запар мы ставілі насупраць расійскай амбасады, пратэстуючы супраць саюзных дамоў. Мяне, як арганізатара, забіралі ў міліцэйскі уазік, везлі ў суд цэнтральнага раёна, што знаходзіўся побач на вуліцы Богдановича. Там я даставаў дэпутацкае пасведчанне і мяне адпускалі. І гэтак паўтаралася разоў 5. Аднойчы нават суддзя пачала судовы працэс, але я ўсчаў крык, і яна адпусціла мяне. Пазней па пошце прыслалі судовае рашэнне, у якім мне выпісалі папярэджанне. Гэта было незаконна, але займацца абскарджваннем зусім не было часу. Праходзілі наступныя і наступныя акцыі, якія забіралі ўсе сілы. Мы з Вячаславам Сіўчыкам, будучы тады сакратарамі ўправы БНФ, вадзілі калоны дэманстрантаў па праспекце Францішка Скарыны, абдурваючы міліцыянтаў, абыходзячы па дварах міліцэйскія ланцугі, якія перагароджвалі праспект. Гэта былі адчайныя спробы даступнымі і мірнымі сродкамі ўратаваць незалежнасць і дэмакратычныя заваёвы ранейшых часоў. Вясна 1996 года была вельмі гарачаю. Шматлюдныя акцыі 15 сакавіка ў дзень Канстытуцыі, 25 сакавіка ў дзень незалежнасці, 2 красавіка супраць падпісання чарговай саюзнай дамовы і ўрэшце 26 красавіка чарнобыльскі шлях літаральна скаланалі Менск.
Пасля дэманстрацыі на 25 сакавіка, якая патрабавала прамога эфіру для дэмакратаў, была ўзбуджана крымінальная справа і пачалося паляванне на Зянона Пазняка. Ён хаваўся. На чарнобыльскі шлях сабралася некалькі дзясяткаў тысяч чалавек. Дэманстрацыя, якая ішла ад Акадэміі навук да плошчы Незалежнасці, набрала сілу на плошчы Коласа. Тая была ўся запруджана народам, відовішча было надзвычай маляўнічае. Сотні бела-чырвона-белых сцягоў, транспаранты, плакаты, гербы розных гарадоў, стужкі, група студэнтаў з Акадэміі мастацтваў, апранутых у балахоны і процівагазы. Людзі сабраліся, каб сказаць не анексіі Беларусі Расіяй і прэзідэнцкаму свавольству. Але выхад з плошчы на праспект быў перакрыты міліцыяй, упоперак дарогі былі пастаўлены нават некалькі міліцэйскіх легкавікоў. Дэманстрацыя была выключна мірная, але на чарнобыльскі шлях прыехалі з дзясятак гарачых украінскіх хлопцаў. Яны, напрактыкаваныя змагацца з экіпіраванымі міліцыянтамі, голымі рукамі пры падтрымцы іншых удзельнікаў узламалі міліцэйскі завал, які перакрываў праспект. Распаленыя дэманстранты кульнулі адзін з легкавікоў, які перагароджваў шлях. Міліцыянты спрабавалі ўтрымаць грамаду, замільгалі дубінкі, але іх лёгка адсунулі, і людская маса паваліла далей. Там знаходзіўся і я. Я, наколькі памятаю, не быў гэтым разам ні заяўнікам, ні арганізатарам і не быў у месцы прарыву міліцэйскага кардона ў першых радах, а апынуўся каля міліцэйскіх аўтамабіляў, калі яны ўжо былі перакуленыя. Прайшоўшы трохі па праспекце разам з людзьмі, я ўбачыў свайго кума, беларускага літаратара Язэпа Янушкевіча, які бегаў ад аднаго міліцыянта да другога і спрабаваў утрымаць іх. Хлопцы, хлопцы! А хлопцы, самі страшэнна напалоханыя, махалі сваімі гумовымі дручкамі і мясілі людзей. Я быў схапіў адзін такі ўзняты над галавою міліцыянта дручок, рэзка таргануў яго на сябе, міліцыянт ледзь не перакуліўся. Затым людская плынь, можа, ў 10 рук падхапіла яго і адкінула да дома. На перасячэнні з вуліцамі Казлова і Варвашэні праспект перагароджвалі зялёныя, накрытыя тэнтамі грузавікі. Дэманстранты рассунулі іх рукамі і пайшлі далей, але вось за цыркам, за перакрыжаваннем з вуліцай Янкі Купалы, на горцы праспект быў перакрыты вялізнай гурмою міліцыянтаў з дубінкамі і шчытамі. Ісці на іх азначала ісці на адкрыты штурм. Дэманстранты спыніліся на скрыжаванні, пастаялі, пакуль падцягнуліся заднія шэрагі, а затым, ухіляючыся ад сутычак, павярнулі направа. Дэманстранты прайшлі па вуліцы Купалы, затым павярнулі налева на вуліцу Богдановича. Тут проста пасярэдзіне вуліцы стаялі нечакана заспелыя грузавікі, запоўненыя спецназам. Людзі абыходзілі іх без усялякай агрэсіі. Хтосьці спрабаваў шлёгнуць в удзільным патэнце грузавіка, яго адразу спынілі, яны ж не вінаватыя. Калі дэманстранты прайшлі мост праз Свіслач, міліцыя з дубінкамі зноў атакавала людзей, збягаючы яшчэ з гары верхняга горада, і зноў завязаліся дробныя сутычкі. Мітынг прайшоў каля палаца спорту. Увечары міліцыя спрабавала штурмаваць памяшканне ўправы БНФ, шукаючы Зянона Пазняка. Ён выйшаў праз другія дзверы ва ўнутраны дворык, сеў у машыну і з'ехаў незаўважаным. А поўначы па Менску прайшлі арышты кіраўніцтва БНФ, былі арыштаваны амаль усе намеснікі старшыні і сакратары. Засталіся толькі мы з Анатолем Крываротам, памятаю тое ўнутранае напружанне, якое было ў мяне на наступны дзень. Мы сабралі рэшткі ўправы ў арцы дома на праспекце Скарыны насупраць Акадэміі міліцыі, вёў лятучае пасяджэнне я. І галоўным пытаннем было, што рабіць у бліжэйшыя дні. Мы адразу ж пачалі збіраць звесткі пра арыштаваных. Было цяжка, бо міліцыя нічога не паведамляла пра затрыманых. Панавала атмасфера разгубленасці.
Затым у прэсе з'явілася інфармацыя з афіцыйных крыніц пра тое, што распачата крымінальная справа, пералічваліся прозвішчы арганізатараў масавых беспарадкаў, патэнцыяльных падазроных, сярод якіх было і маё прозвішча. Ніякага страху не было, я нават і ў думках не ўяўляў сабе, што можна з'ехаць куды-небудзь за мяжу і перачакаць там ці папрасіць палітычнага прытулку. Гэта быў не мой шлях. Але было зразумела, што ў нашым жыцці і ў гісторыі Беларусі пачаўся новы перыяд цяжкай і доўгай зацятай барацьбы за незалежнасць, дэмакратыю і правы чалавека. Цягам 7 гадоў з дзядоў 88-га года улады асцерагаліся ўжываць гвалт да мірных дэманстрантаў. Як высветлілася, было арыштавана каля 200 чалавек. Мастаку Аляксею Марачкіну, які нёс абраз Маці Божай Чарнобыльскай, ударам дубінкі ледзь не выбілі вока. Гэта быў жорсткі, бязлітасны, цынічны гвалт. Для мяне стала відавочным, што наперадзе нас чакае шмат людскога цярпення і шмат ахвяр. Тады і выспела ў мяне думка пра стварэнне праваабарончай арганізацыі, якая дапамагала б ахвярам палітычных рэпрэсій, бо вельмі важна, каб у часы рэпрэсій і пераследу людзі не заставаліся сам-насам з бяздушнай машынай гвалту. Так, з першай акцыі дапамогі пацярпелым за ўдзел у чарнобыльскім шляху распачаў сваю працу праваабарончы цэнтр «Вясна». Праз 3 дні пасля дэманстрацыі выйшлі на свабоду з ізалятара часовага ўтрымання Лявон Баршчэўскі, Вінцук Вячорка, Віктар Івашкевіч. А праз нейкі час мяне ў пракуратуру выклікаў следчы і паведаміў, што па справе аб масавых беспарадках 26 красавіка узбуджана крымінальная справа, па якой ён хоча дапытаць мяне ў якасці сведкі. Яго цікавіла мая роля як удзельніка і арганізатара акцыі. На ўсе пытанні я адказваў адмоўна ці няпэўна, не памятаю, не магу дакладна сказаць, не ўпэўнены. Следчы бойка адклацваў 2 пальцамі па гузіках друкавальнай машынкі, запісваючы свае пытанні і мае адказы. А затым ён паказаў мне 2 невялікія чорна-белыя здымкі, уклееныя ў тоўсты следчы том, дзе я стаяў каля перакуленых міліцэйскіх машын з малітоўна складзенымі ад здзіўлення рукамі. «Вы ўдзельнічалі ў сутычках?» – спытаўся следчы. «Ды не», – адказаў я. «А гэта вы?» – удакладніў ён. «Не ўпэўнены», – паўтарыў я. «Можа так, а мо і не». Дзякуй Богу, болей ніякіх здымкаў у справе не было. Юрый Хадыка і Вячаслаў Сіўчык яшчэ сядзелі на валадарцы і трымалі галадоўку. Было зразумела, што калі ўлады захочуць зладзіць паказальны працэс над актывістамі апазіцыі, тады на лаву падсудных да іх могуць далучыць і іншых. Але, кажуць, званок Ельцына Лукашэнку з просьбай спыніць ціск даў станоўчы вынік. Праз 3 тыдні пасля затрымання Хадыка і Сіўчык былі адпушчаны, а крымінальная справа, па ўсім відаць, была спынена, бо ні сядзельцаў, ні сведкаў па ёй болей ніхто не турбаваў. Калі б мне хто тады сказаў, што гэты перыяд няспыннага супраціву, незлічоных грамадскіх ахвяр, зламаных лёсаў працягнецца 17, а мо і болей гадоў, я б ні за што ў гэта не паверыў, але ж калі ўрэшце сітуацыя ў нас зменіцца да лепшага, хто тады асмеліцца сказаць, што незалежнасць краіны, грамадскія і палітычныя правы і свабоды дасталіся беларусам задарма? Цяпер ужо ніхто. Верасень 2011 года СІЗА на вуліцы Валадарскага ў Менску, студзень 2012 года Жодзіна. Зацімкі з няволі. Пад агульнай назвай «Зацімкі з няволі» сабраныя рознага кшталту ўспаміны, развагі, лірычныя адступленні з лістоў Алеся Бяляцкага, напісаных за кратамі. Я лічу Вацлава Гавела сваім духоўным настаўнікам.
Алесь Бяляцкі ў ліставанні з сябрамі распавядае, што ў часы смутку пасля смерці бацькі вялікім суцяшэннем для яго стаў ліст ад Вацлава Гавела, атрыманы ім 6 студзеня. Сёння прыйшла пошта, і ад аднаго ліста мне стала вусцішна, бо ён ад Вацлава Гавела. Ліст па-чэшску з ягоным подпісам і ягоным фірмовым сардэчкам, якое ён паўсюль ставіць разам з подпісам. Прыкладзены таксама пераклад па-беларуску, ліст ад 15 снежня 11 года. Піша праваабаронца з-за кратаў. Далей ён цытуе віншавальныя словы, дасланыя спадаром Гавелам незадоўга да ягонай смерці беларускім палітвязням. «Дарагія сябры, хацеў бы сардэчна вас павіншаваць на парозе Новага года і пажадаць вам і вашым блізкім, каб ён быў лепшым за мінулы. Выказваю салідарнасць з вашай пазіцыяй і буду і надалей выкарыстоўваць усе магчымасці, каб разам са сваімі сябрамі звяртаць увагу міжнароднай грамадскасці на парушэнне грамадзянскіх правоў у Беларусі. Жадаю вам усяго добрага і свабоды вашай краіне». Алесь піша, што гэты ліст яго моцна ўразіў, паколькі з інфармацыі па тэлебачанні ён даведаўся пра смерць гэтага чалавека. Праваабаронца прыгадвае свае сустрэчы са спадаром Гавелам. Аднак, калі я быў у складзе беларускай дэлегацыі дзесьці ў 2005 годзе, тады з ім сустракаліся Станіслав Шушкевіч, Вінцук Вячорка, Анатоль Лябедька, Алесь Міхалевіч і я. Другім разам мы з Валянцінам Стэфановічам сустракаліся з ім у 2006 годзе, калі ён уручаў мне і вясне прэмію «Homo homini». Гэтая прэмія асаблівая тым, што скіравана на прыцягненне ўвагі грамадскасці да сітуацыі з правамі чалавека і іх абаронцамі, якія патрабуюць неадкладнага ўмяшання з боку міжнародных арганізацыяў і ўсёй сусветнай супольнасці. Гэтае ўручэнне адбывалася падчас маштабнага фестывалю праваабарончых фільмаў «One World», які праводзіцца ў Празе няўрадавай арганізацыяй «Чалавек у нястачы». Прагляд фестывальных фільмаў праходзіў у былым вялікім касцёле, а затым гэтае ўручэнне, якое мяне моцна ўразіла, бо я лічыў Вацлава Гавела сваім духоўным настаўнікам, хоць мы і не былі блізка знаёмыя. Пасля ўручэння ў нас з Валянцінам была 20-хвілінная размова ў цесным коле са спадаром Гавелам. Мы выпілі разам з ім па кілішку фернету і пагаварылі наконт сітуацыі ў Беларусі. Нічога асаблівага не было, але я запомніў тое, што ён даволі добра арыентаваўся ў грамадска-палітычнай сітуацыі ў Беларусі. За што я яго паважаў і паважаю, за сапраўдную некан'юнктурную салідарнасць з дэмакратычнымі сіламі з беларускім народам. Я проста на духоўным узроўні пры сустрэчы адчуваў, што мы з ім адной крыві. Гэта як з іншымі праваабаронцамі, няважна з якой краіны ці кантынента. Такое я адчуваў і ў Расіі, і на Кубе, і ў Тунісе, і ў Францыі. Нягледзячы на тое, што ён быў 2 тэрміны прэзідэнтам Чэхіі, улада не сапсавала яго. Я, вядома, паважаў яго за інтэлігентнасць, за тое, што ён быў сусветна вядомым пісьменнікам і за той стаіцызм, з якім ён пераносіў рэпрэсіі ў дачыненні да яго. Ён выступаў за правы чалавека і пераследаваўся ў значна больш жорсткія часы. Але ў яго была высокая непахісная вера ў тое, што ён мае рацыю і што чэшскі народ варты лепшага. На жаль, з ягонай смерцю у беларусаў, у дэмакратычна настроеных грамадзянаў, на аднаго сябра ў свеце стала меней. Я таксама спачуваю чэшскаму народу, які страціў выдатную і вялікую постаць, чалавека, які рэальна паўплываў на пазітыўныя змены ў гісторыі Чэхіі. Гэты ліст падтрымкі з подпісам Вацлава Гавела зараз самае каштоўнае, што ёсць са мною тут. Як знікаюць вялікія зоркі і святло ад іх ідзе яшчэ доўгія гады, асвятляючы цемру, так і ліст Вацлава Гавела да мяне з'явіўся такім жывым промнем ужо пасля ягонай смерці. Алесь Бяляцкі таксама перадае шчырую падзяку ўсім тым, хто дасылаў яму словы падтрымкі.
Людзі літаральна завальваюць мяне паштоўкамі і лістамі з віншаваннем з Новым годам і спачуваннем з прычыны смерці бацькі. Усім я адказаць не магу, а так хацелася падзякаваць за падтрымку. Падчас напісання ліста Алесь Бяляцкі знаходзіўся ў жодзінскім следчым ізалятары нумар 8 і чакаў разгляду ў Мінгарсудзе касацыйнай скаргі на прысуд, паводле якога ён асуджаны да 4,5 гадоў пазбаўлення волі ва ўмовах узмоцненага рэжыму. Праваабаронца сваёй віны не прызнаваў, бо прысуд быў палітычна матываваны. Прамову эмоцыяў і пачуццяў. З ліста Алеся Бяляцкага ад 21 студзеня 2013 года. Сярод паштовак, якія я сёння атрымаў, ёсць адна канадская, якая кінулася ў вочы надпісам. Самаробная, простенькая, гэтая паштоўка падпісаная па-руску, але на вельмі правільнай, сапраўднай рускай мове. «Храніце надежду» напісана ў ёй. І вось, хаця большасць беларусаў размаўляюць на рускай мове, але гэта яе збеднены функцыянальны варыянт. І мала хто з беларусаў мог бы так выказацца «храніце надежду». Збядненне мовы збядняе эмоцыі і пачуцці. Разам з моваю беларусы страцілі магчымасць нармальна выказвацца, значную частку свайго «я». І нават замена адназначных, але спрадвечных беларускіх словаў на рускія выклікае ў мяне невытлумачальную крыўду. Так, калі я чую слова «аіст», мне хочацца ў голас запярэчыць: не аіст, бусел, гэтая дзюбатая, цыбатая, чорна-белая птушка тут, на гэтай зямлі, завецца бусел. А на Палесе лялько, а на захадзе Беларусі бацян, а не аіст. А вось паштоўка прыйшла з Турцыі, са Стамбула, ад суродзічкі Вольгі. Яна піша па-беларуску. Мне сорамна, калі людзі за мяжой пытаюцца ў мяне, на якой мове я размаўляю. Я адказваю на расейскай. Прыйшоў час змяняцца. Я згодны, зараз час такі, эпоха. Прыйшоў гэты час, каб змяніліся ўсе мы. Пра ластавак у зоне. З ліста Алеся Бяляцкага ад 21 студзеня 2013 года. Са Швейцарыі мне даслалі паштоўку з ластаўкамі ці стрыжамі ў небе. Я з замілаваннем паглядаю на іх, бо гэтых летніх птахаў багата тут у зоне. Яны селяцца пад падваконнікамі розных паверхаў нашай казармы, лепяць гнёзды пад сутарэннямі бетоннай столі ў вялікім цэху на промцы. І я ўсё лета любаваўся іхнімі імклівымі рухамі, фігурамі вышэйшага пілатажу ў паветры. Іх тут дзясяткі і дзясяткі, дзе багата людзей, багата і мошак і камароў, якіх з вясны да восені нястомна і рупна збіраюць у паветры ластаўкі. За лета яны паспяваюць вывесці 2 вывадкі птушанятаў, навучыць іх лятаць, паляваць на жамяру, а потым усе дружна знікаюць. І зараз зімою, без іх сумна і няўтульна, я перасаджваў падлёткаў ластаўчанятаў з-пад дашша ў сухія куткі цэха. Першыя пару дзён, як яны вылятаюць з гнязда, яны пералятаюць з месца на месца, маці ластаўка іх знаходзіць пад цвыргату і корміць, дзе прыйдзецца. У гэтыя першыя дні яны даверлівыя і даюцца ў рукі, а потым узлятаюць вышэй і вышэй і ўрэшце лётаюць і сядзяць пад самым дахам. Кошка на ўсю прамзону ў нас адна, яна худая, рудая і бяжыць заўсёды з заклапочаным выглядам, таму ластаўчаняты пачуваюцца ў бяспецы. Пра жывога класіка Максіма Танка. З ліста Алеся Бяляцкага ад 9 студзеня 2013 года. Алесь Сярошкін з Воршай даслаў паштоўку з выяваю Максіма Танка, вырабленую ім і маладзечанцам Міхасём Казлоўскім. І Алесь і Міхась мае знаёмыя яшчэ з 80-х гадоў, цяпер ужо, пэўна, можна сказаць, старыя адраджэнцы.
Кожны робіць у беларускай справе тое, на што здольны і да чаго ляжыць душа. Да Міхася ў 80-тыя мы ездзілі ў Маладзечна ў беларускую гасцёўню, якую ён зрабіў у працоўным інтэрнаце, каб падтрымліваць там беларускі дух, а разам з Алесем мы удзельнічалі ў раскопках каля святадухаўскай царквы ў Воршы, дзе ў свой час знаходзіўся знакаміты куцеінскі Бахаяўленскі манастыр і друкарня. Тады, у адзін з вольных вечароў, Алесь частаваў нас ракамі, якіх быў налавіў цэлае вядро. Дык вось, Алесь і Міхась выпусцілі гэтую паштоўку да 100-х угодкаў з дня нараджэння Максіма Танка, падпісаўшы яе геніяльны паэт былой заходняй Беларусі Максім Танк. Мне ж Максім Танк падаецца трагічнай асобай. Хацелася б больш грунтоўна напісаць пра яго, але не хапае тут патрэбных матэрыялаў. Ён быў, безумоўна, таленавітым паэтам, але я зусім не ўспрымаю той ідэалогіі камуністычнай, бязбожнай, якой проста прасякнутая, прапітаная ягоная паэзія. Некалькі разоў я сустракаўся з ім у другой палове 80-х гадоў, і паміж мною, аспірантам у падраным швэдры, і ім, мажным чыноўнікам, дэпутатам, кіраўніком саюза пісьменнікаў у гарнітуры і ў гальштуку, які перасоўваўся па Менску на службовай волзе, ляжала вялізная прорва гадоў, цэлых 50. І тады я паглядаў на яго як на жывога класіка, які вываліўся з хрэстаматыі беларускай савецкай літаратуры і немаведама, што робіць у імкліва змяняючымся часе. Зараз вось, чытаючы некаторыя вершаваныя радкі, напісаныя ім у маладосці, калі яму было крыху за 20, я злавіў сябе на думцы, што калі б мы былі з Максімам Танкам равеснікамі, дык я хутчэй за ўсё пабіўся б з ім. Бо як інакш можна было б выбіць з яго гэтую фанатычную камуністычную глупоту. А вось калі б нам было па 50, як мне зараз, можа, мы з ім ужо і паразмаўлялі б. Тапанімічныя. З ліста Алеся Бяляцкага ад 9 студзеня 2013 года. Чытаючы беларускія лісты і паштоўкі, я звярнуў увагу на тое, што назвы менскіх вуліцаў набываюць усё больш і больш людскае гучанне. Вуліца Уладзіслава Сыракомлі, Янкі Брыля, Старавіленская, Цнянская, Каменнагорская, Уруцкая – гэта тое, што я сёння прачытаў. А вось ад назваў вуліцаў з розных іншых беларускіх гарадоў крывіць мяне як ад аскоміны. Пишут мне з Воршы чырвонаармейская, з Бярозы красноармейская, з Баранович камсамольская, са Смаргоні юбілейная, з Пастаў касманаўтаў. І толькі як прачытаў з Дрыбіна раснянскую, дык тады перавёў дух. Я думаю, што культурніцкая інтэлігенцыя ў гарадах і мястэчках Беларусі магла б больш актыўна працаваць, каб тапаніміка нашых паселішчаў набывала больш беларускі характар, каб хоць новым вуліцам не давалі назвы кшталту Пясчаная, Баравая, каб іх называлі імёнамі беларускіх культурных і гістарычных дзеячаў, якія мелі дачыненне да гэтых мясцінаў. Таксама важна, каб не знікалі ранейшыя, даўнейшыя назвы урочышчаў, гаёў, палёў, якія займаюць новыя дамы. Бо не было ў нашых продкаў безыменнай зямлі, і гэтыя назвы з'яўляюцца часткаю нашай культурнай спадчыны. Пра інтэлектуальны супраціў. З ліста Алеся Бяляцкага ад 7 студзеня 2013 года. Уладзімір Някляеў даслаў мне кніжку «Аўтамат з газіроўкай з сіропам і без» і ягоны менскі раман. А за тыдзень перад гэтым па падпісцы я атрымаў часопіс «Дзеяслоў», і там таксама ёсць тэкст «Аўтамата з газіроўкай». Я не маркочуся, бо кніжка з аўтографам аўтара, і я ўспрымаю яе як каляднае навагодняе віншаванне. Чытаць раман я буду ў часопісе, а кніжку з аўтографам адашлю дадому. У дароўчым надпісе Уладзімір Пракопавіч піша: «Гэтая кніга ўдзячнасці Менску і ўсім тым, хто разам з Менскам увайшоў у маё жыццё».
Раман гэты вельмі цікавы для мяне, таму што, па-першае, напісаў яго страшэнна таленавіты і непераўзыдзены Владзімір Някляеў, а па-другое, што апісвае ён інтэлектуальны супраціў у Менску ў 60-х гадах, той перыяд і тых людзей, пра якіх мы амаль што нічога не ведаем. І гэта ўжо другая кніжка за 2012 год, якая распавядае пра нонканфармісцкае жыццё ў Менску за саветамі. Першая была таксама выдатная «Майстроўня» Сергея Дубаўца, якая распавядала пра пачатак 80-х, пра пачатак хвалі новага беларускага адраджэння. Уладзімір Някляеў напісаў пра інтэлектуальны дысідэнцкі супраціў, Сергей Дубавец пра пачаткі нацыянальна-дэмакратычнага руху. Гэтыя дзве кніжкі дапаўняюць адна адну. Яны важныя для разумення тых працэсаў, якія адбываліся ў беларускім грамадстве за саветамі, хаця і з'яўляюцца толькі вяршынямі айсберга. Пасля прачытання гэтых кніжак наўрад ці хто зараз скажа, што тыя імклівыя змены, якія адбыліся ў Беларусі ў канцы 80-х, пачатку 90-х гадоў, нечакана зваліліся нам на галаву. Пра паэзію веры і надзеі з ліста Алеся Бяляцкага ад 3 студзеня 2013 года. Знаёмая з Новополацка Ірына Ж. напісала мне: «Я подумала, наколькі інакш перажываюць людзі, якія вераць Богу, усе непаразуменні, няшчасці, усю брыдоту, што абрушваецца на іх. Яна чалавек назіральны, пісьменніца, і з ёй цяжка не пагадзіцца». Яна даслала мне кнігу вершаў польскага паэта-святара Яна Твардоўскага, у якой ягоныя вершы падаюцца ў арыгінале па-польску і ў перакладзе па-беларуску. На разгорце злева арыгінал, а справа пераклад, і гэта дае магчымасць параўнаць, як перакладчыцы Данута Бичель-Загнетава і Хрысціна Лялько пераправілі верш, пераліўшы ягоны змест з польскай формы ў беларускую. Ксёндз Ян Твардоўскі, філосаф і паэт. У беларускай літаратуры мы маем двух выдатных каталіцкіх святароў-паэтаў – Андрэя Зязюлю і Казіміра Сваяка, і аднаго праваслаўнага, нашага сучасніка Алега Бембеля, які схаваўся ад свету ў манастве ў Жыровіцкім манастыры. Перакладчыца Хрысціна Лялько прыгадала ў дароўным надпісе на кніжцы: «Няма на зямлі сітуацыі без выйсця. Калі Бог зачыняе дзверы, то акно адчыняе». Чаму яна выбрала гэтыя радкі з Яна Твардоўскага і што яна мела на ўвазе, не ведаю, бо гэты вобраз, гэтая думка выклікае багата асацыяцыяў на розныя выпадкі жыцця. Я дык убачыў у гэтых радках пэўную гарэзлівасць думкі паэта. Бо калі ўявіць сабе літаральна, то выглядала б яно крыху смешна. Вось з грукатам захлопваюцца дзверы, і адразу ж з трэскам расчыняецца акно, і гэта ўсё дзеі Господа. Але Ян Твардоўскі, мабыць, хацеў сказаць: не здавайцеся, няма бязвыхадных сітуацыяў. І яшчэ мне згадваецца прымаўка беларуская, а мабыць і ў палякаў яна ёсць, калі пра асабліва настырнага і надакучлівага чалавека кажуць: не ў дзверы ўвойдзе, дык у акно ўлезе. Паэт крыху падправіў гэты вобраз, перавёў настырнасць у настойлівасць, хаця тут можа быць і такое, тое, што ў беларусаў лічыцца настырнасцю, у палякаў прымаюць за настойлівасць. Але ў любым выпадку мне пасуе гэты паэтычны вобраз паэта Яна Твардоўскага, якога не варта блытаць з іншым паэтам, беларусам са Смаленшчыны, які пісаў па-руску, Аляксандрам Твардоўскім. Калі я згадаў тут пра вернікаў зняволенні, то першым, які ўсплывае ўваччу, назаву Паўла Северынца. Рэч такая, што мы, сядзельцы, не можам пісаць адзін аднаму з калоніі ў калонію, але вось з хіміі ў калонію і наадварот перапіска дазволена. Мы лістуемся з Паўлам, і ўсе свае лісты ён сканчвае спасылкамі на новы запавет. Вось і ў апошнім лісце Павел пажадаў, каб ён, Христос, нараджаўся ў вашым сэрцы і адчуваў сябе там, як дома, і паслаў мяне да рымлянаў.
Я люблю чытаць лісты Паўла Северынца, яны не падроблена светлыя і аптымістычныя. Павел верыць у Бога, у Беларусь і заражае гэтай вераю іншых. Некалі ў 1996 годзе, у дні канстытуцыйнага крызісу, мы хадзілі з ім разам па коле па плошчы Незалежнасці перад будынкам, дзе тады сядзеў гінучы парламент, вадзілі за сабой людзей, як чачэнцы ў сваім спрадвечным паганскім бясконцым танцы. На жаль, нічога тады не выхадзілі і зараз працягваем ісці ў тым самым накірунку. Словы падтрымкі ад сваякоў палітвязняў. З ліста Алеся Бяляцкага ад 30 снежня 2012 года. Найбольш уважліва я стаўлюся да лістоў сваякоў былых і цяперашніх палітзняволеных. Хоць і пішуць яны часам вельмі лаканічна, але я з асаблівай увагаю прачытваю гэтыя радкі, напісаныя жонкамі, матулямі, бабулямі. Пішуць жанчыны, мужчыны ў нас звыклыя перажываць праблемы і эмоцыі ў сабе. Вось Надзея К. з горадні піша: «Толькі тое, што ёсць вы ды вашыя калегі, дае натхненне ісці далей. Мой муж быў фігурантам справы па плошчы. Веданне таго, што я не адна, што мне дапамогуць, не дало мне звар'яцець. М. з Менска жадае, каб кожнае свята вы сустракалі са сваёй сям'ёй. Яна не можа сустракаць раство з сынам вось ужо 3-й раз. Таму М. зычыць мне таго, чаго сама жадае сабе і свайму сыну, і я ёй вельмі ўдзячны. Нягледзячы на нашыя сумныя абставіны, я вельмі радая, што сустрэла на сваім жыццёвым шляху такіх сапраўдных людзей, як вы і вашая жонка. З В асабіста мы не знаёмыя, значыць, нашае знаёмства адбылося дзякуючы агульным праблемам праз маю жонку. І я чытаю гэтую паштоўку з ціхай радасцю, як ад вельмі даўняй і добрай знаёмай. І вось ММ апісвае. Была ў апошні дзень у офісе «Вясны», сфатаграфавала на памяць вялізны ватман з пажаданнямі, але столькі там было напісана, што крывыя здымкі выйшлі, не ўсё змясцілася. А найболей спадабалася чыесьці: «Беражыце кватэру, гаспадар хутка вернецца». З ліста Алеся Бяляцкага ад 4 студзеня 2013 года. Пішуць мне таксама былыя палітвязні ці іхнія сваякі з замежжа. Вось Павел піша, што ў Польшчы таксама мелі мы цяжкія часы. Багата маіх калегаў і я таксама сядзелі ў вязніцы. Тым бліжэйшым ёсць для мяне твой лёс. І Генрык распавядае, што сам сядзеў на Ракавецкай, цэнтральная турма ў Польшчы, некалькі гадоў, і вельмі цешылі мяне ўсялякія віншаванні, паштоўкі. Падчас вайсковага становішча тагачасныя ўлады прапускалі тыя паштоўкі. А вось Наталля Спарчава дзеліцца сямейнай гісторыяй. Мой дзядуля быў палітычным вязнем, ён чуў смяротны прысуд у 19 гадоў, затым ён правёў 2 гады ў гулагу ў Сібіры, але быў моцным, верыў у свабоду. Мой дзядуля ўбачыў свабоду. Пра паэтычныя экспромты, студэнцкія і сённяшнія. З ліста Алеся Бяляцкага ад 30 снежня 2012 года. Сапраўдным калядным падарункам для мяне з'явіўся пакет са зборнікам майго сябра, выдатнага беларускага паэта Эдуарда Акуліна «Малітва воч». Эдуарду на праваслаўнае раство 7 студзеня споўніцца 50 гадоў, залаты юбілей. Вось у такія залатыя колеры і аформлены зборнік вершаў і перакладаў. Мне хочацца напісаць пра гэты зборнічак болей, і я гэта пастараюся зрабіць крыху пазней, а вось на Новы год я буду чытаць яго вершы. Гедрусь падпісаў мне гэты зборнічак паэтычным экспромтам. Як сонца з хмары, як мова з песні, мы не загінем, мы уваскрэснем.
Памятаю, як у студэнцкія гады мы жартавалі, гарэзнічалі і выдурняліся, складаючы паэтычныя экспромты на любы выпадак. Кінуты адным з нас у паветра на ўдачу паэтычны радок, другі мусіў падхапіць і працягнуць. Атрымлівалася часам смешна, ды Едрусь даўно ўжо дасягнуў таго ўзроўню паэтычнага майстэрства, калі ўсё, што ім пішацца, з'яўляецца паэзіяй. Беларускае слова з ягоных вуснаў зараз, як гарачае жалеза на кавадле ў каваля, гнуткае і падатлівае. Ён можа выштукаваць з яго ўсё, што задумае і захоча. Значэнне літаратара ў жыцці народаў велізарнае, яны дапамагаюць кшталтаваць душу народа, і калі празаікі паказваюць яе сутнасць і глыбіню, то паэты здольнасці роднае мовы. Эдуард Акулін, рыцар беларускага прыгожага пісьменства, яго рыцар і бард. У цяперашні няпросты для беларускай мовы час ён знакавы паэт сучаснасці. І сонца з хмары — гэта ўсе мы, гэта ўся нашая беларушчына, гэта мы ў ёй, а яна ў нас, і ўсё, што было да нас і будзе пасля. Едрусь перакананы, што хмары сплывуць, а сонца застанецца. Мовазнаўчыя. З ліста Алеся Бяляцкага ад 29 снежня 2012 года. Мой стары сябра Вінцук Вячорка да калядаў напісаў мне цэлы ліст. Не так даўно прыслалі мне раздрукоўку з інтэрнэту, дзе Вінцук піша, што мы знаёмыя з ім з 1982 года. Хачу удакладніць, з 1981, вось так даўно гэта было, што ўжо і гады блытаюцца, але я дакладна ведаю, што гэта быў 81 год. Бо менавіта ў верасні 81, атрымаўшы пасля будатрада грошы, я выбраўся ў вандроўку па Беларусі. Ішоў, пад'язджаў аўтастопам па Берасцейшчыне, Гродзеншчыне, Міншчыне і ў Мікалаіўшчыне сустрэўся з мастаком Міколам Купавам, які праз тыдзень у Менску і звёў мяне з Вінцуком. Гэта была гістарычная для мяне сустрэча. Тыя ўрыўкі, кавалачкі і шматкі маіх тлумных і нясмелых памкненняў у бок беларушчыны ў адзін дзень набылі ясную форму. Я дакладна зразумеў, што я буду рабіць у сваім жыцці. Дык вось Вінцук, апроч усяго, выдатнейшы жывы беларускі мовазнаўца, піша: «Слова каляды нічым не пярэчыць хрысціянскаму канону, і я не ўхваляю яго татальную замену словам «раство» або «ражджаство». Яшчэ моўны аспект калядаў — ялінка, а не ёлка, з-пад якой і зычу таго, чаго і сам сабе зычыш. Далей Вінцук Вячорка піша, што адная з тэмаў, якая яго турбуе, гэта сітуацыя з выкарыстаннем беларускага лацінскага алфавіту, які пачалі ўжываць пры напісанні беларускіх геаграфічных назваў, напрыклад, у метро. Ён нагадвае, што правапіс лацінкаю беларускай мовы ўжо быў распрацаваны і не абы кім, а мовазнаўцам Браніславам Тарашкевічам і навукоўцам Янам Станкевічам. Вінцук піша, памылкова лічыць, што лацінка ў нас ад пачатку плён польскае абэцэды. У 16-17 стагоддзях квітнела лацінамоўная культура і адукацыя. Гусоўскі — толькі малая частка айсберга. Былі тысячы іншых мастацкіх, перыядычных, дыпламатычных, прыватных, навучальных тэкстаў на лацінскай мове, пісаных беларусамі для беларусаў, бо мы былі часткаю лацінскай цывілізацыі. І ў гэтых тэкстах ужываліся беларускія геаграфічныя назвы, асабовыя імёны, сталыя моўныя формулы. Гэта значыць, без ніякага пасярэдніцтва польскай мовы беларусы выкарыстоўвалі графічны рэсурс лаціны для беларускіх словаў. Пра дзіцячую дабрачыннасць. З ліста Алеся Бяляцкага ад 30 снежня 2012 года.
Я, калі бачу лісты ці малюнкі, дасланыя школьнікамі, заўсёды згадваю акцыі салідарнасці, якія праводзілі савецкія дзеці. Яны мелі ідэалагічны падтэкст, але тады я не здагадваўся пра гэта, ды і не так гэта было важна. Я памятаю, як мой старэйшы брат, які ўжо вучыўся ў школе, мусіў здаць 20 копеек на пенал, драўляную асадку са стальным пяром, тонкі сшытак і сцёрку для падарунка в'етнамскаму школьніку. Тады паўночныя в'етнамцы ваявалі з паўднёвымі і з амерыканцамі, а вось такія школьныя наборы як быццам бы купляліся за добраахвотныя зборы гэтых копеек савецкіх школьнікаў. Маці, наколькі памятаю, не ўхваляла гэтую ідэю. Яна моцна падазравала, што гэтыя копейкі могуць не дайсці да в'етнамскіх бедных дзяцей у выглядзе школьных падарункаў. Але ў мяне пяцігадовага проста дух захоплівала, як я ўяўляў, што такі ж, як я, маленькі мурзатенькі в'етнамскі хлопчык будзе трымаць у руках драўляны пенал. А так здарылася, што ў бульбяной мяшанцы нашаму парсючку, якога трымалі бацькі, бо жылі мы тады ў самаробнай урамянцы ў Светлагорску, я быў знайшоў 3 копейкі. І вось гэтую манетку я з урачыстасцю ў душы перадаў на пенал для в'етнамскіх дзяцей. Такі быў першы мой дабрачынны ўнёсак. І вось зараз я атрымліваю гэтыя лісты і паштоўкі ад дзяцей рознага ўзросту з розных краінаў. Тое, што падлеткі цікавяцца і нават спачуваюць абаронцам правоў чалавека, багата гаворыць пра іхні ўнутраны свет. У беларускіх школах, на жаль, абмеркаванне тэмаў пра правы чалавека не вітаецца. А нішто так не кшталтуе душу чалавека, як суперажыванне і спачуванне іншаму. Я думаю, што такім чалавечым якасцям характару, як спагада, суперажыванне, салідарнасць, трэба навучаць з дзяцінства. Хай Бог дасць пажыць у праўдзе усім. З ліста 2-3 студзеня 2013 года, Бабруйск. Паштоўку з такім пажаданнем напярэдадні Новага года атрымаў Алесь Бяляцкі ад Лявона Баршчэўскага. Яна відавочна вельмі ўзрадавала і натхніла палітвязня, навеяўшы ўспаміны пра агульную справу і пройдзеныя разам шляхі. Свайму даўняму паплечніку і сябру Алесь прысвяціў адзін з першых у распачаўшымся годзе лістоў. 2-3 студзеня 2013 года, Бабруйск. Прыйшла паштоўка ад Лявона Баршчэўскага. Лявон – адна з самых светлых галоў Беларусі. Выдатны грамадскі дзеяч, выдатны перакладчык, выдатны педагог. Разам з Лявонам мне давялося папрацаваць рука аб руку амаль 3 гады у 1996-1998, калі ён застаўся выконваць абавязкі старшыні Беларускага народнага фронту пасля эміграцыі Зянона Пазняка на захад. Я тады быў сакратаром управы фронту. Лявон Баршчэўскі з'яўляецца паслядоўным прыхільнікам еўрапейскага шляху, еўрапейскага выбару для беларускага народа. А фактычна гэтая ж праблема, бачанне далейшага развіцця беларусаў як еўрапейскай нацыі, як часткі супольнай еўрапейскай сям'і, насуперак ізаляцыянізму, кансервацыі, безвыходнаму эгацэнтрызму, якія, на мой погляд, вядуць у нікуды, і была галоўнай прычынаю расколу фронту ў 1998 годзе. Разам з Лявонам мы вялі калону дэманстрантаў 2 красавіка 96 года, пратэстуючы супраць саюзных пагадненняў. І не дапусцілі тады правакацыяў на Нямізе, дзе пад мостам нашу дэманстрацыю ўжо чакала пройма амапаўцаў, хаця далося гэта нялёгка. Другая палова 90-х была надзвычай складаным часам для Беларусі. Тады мы маглі вельмі лёгка страціць толькі што набытую незалежнасць. Адчайная, самаахвярная пазіцыя актывістаў фронту пад кіраўніцтвам Лявона Баршчэўскага, якія, нягледзячы на масавыя рэпрэсіі і пераслед, раз за разам выступалі ў абарону незалежнасці, дэмакратыі і правоў чалавека, была адной з важкіх прычынаў, якія не дапусцілі такога развіцця падзеяў.
Хто сказаў, што перамагаюць толькі ў наступе, стратэгічна перамагаюць і ў абароне, у зацятай, жорсткай, доўгай вымотваючай абароне. І тады перамога становіцца вынікам абароны, толькі капітуляцыя, унутраная маральная капітуляцыя, вынік бязвер'я і страху прыводзіць да незваротнай і поўнай паразы. У тыя 90-е гады Лявон неаднаразова пераследаваўся за сваю грамадскую дзейнасць. Асабліва небяспечнай была вясна 96-го года. Тады, пасля разгону чарнобыльскага шляху ў красавіку, было затрымана амаль усё кіраўніцтва фронту, у тым ліку і Лявон Баршчэўскі. Была ўзбуджаная крымінальная справа за арганізацыю масавых беспарадкаў, але ўрэшце ўсіх беларусаў выпусцілі, у турму пайшлі толькі грамадзяне ўкраіны. Па маёй ініцыятыве пераклаў Лявон са шведскай мовы дзіцячую кніжку Астрид Лінгрен «Мы, дзеці з Бюллербю». За тыдзень да ягонай паштоўкі мне прыйшоў па падпісцы чарговы нумар часопіса «Дзеяслоў». І ў ім пераклад, зроблены Лявонам Баршчэўскім і Алесем Жлудкам, рэч надзвычай важная для развіцця беларускай культуры. Пераклад знакамітых старагрэцкіх і лацінскіх аўтараў на беларускую мову мае шматвяковую традыцыю, але багата важных і знакавых тэкстаў не перакладзена. Бясспрэчна, што толькі тую мову і той народ, якія маюць пласт перакладаў, умоўна кажучы, ад Гамера да Апулея, можна лічыць цывілізаваным. І тое, што мае сябры Лявон і Алесь робяць дабрачынна зараз, застанецца найтрывалейшым валуном у падмурку беларускай культуры як часткі еўрапейскага абшару. Дык вось, Лявон у паштоўцы сваёй да мяне піша: «Я раблю ўсё, на што хапае часу. Заўтра павінен выйсці ў друк мой польска-беларускі слоўнік для школьнікаў і студэнтаў». А сканчвае паштоўку ён такімі словамі: «Хай Бог дасць пажыць у праўдзе усім-усім». З нагоды калядаў і Новага года. З ліста Алеся Бяляцкага ад 30 снежня 2012 года. Ксёндз Дзе віншуе са святам Божага нараджэння. Я заўважыў, што людзі знаходзяць у гэтай падзеі розныя акцэнты, нюансы, нейкія моманты, якія найбольш уражваюць іх. І для мяне гэта надзвычай цікава, бо сведчыць пра вялікую разнастайнасць успрымання людзьмі адных і тых жа падзеяў. Гэтыя бясконцыя інтэрпрэтацыі сведчаць пра тое, што няма ў свеце людзей, падобных адзін на аднаго. Усе мы розныя, і ўсё ж усе гэтыя звілістыя шляхі чалавечага светаўспрымання, і гэта таксама для мяне вялікае дзіва. Гэта значыць, што нягледзячы на унікальнасць кожнай чалавечай істоты, мы можам прыйсці да агульнага выніку, мы можам дамовіцца. Дык вось, у нараджэнні дзіцяці Хрыста Ксёндз Дзе убачыў наступнае. Таямніца ўцілаўлення дзіўным чынам ахінута бясконцай цішай. Нараджэнне яго сына ён называе самым ціхім з усіх здарэнняў. Яго ўразіла гэтая сусветная ўсёаб'ёмная ціша, у якой здарыўся найвялікшы цуд у свеце. А я гэтым разам у віншавальных паштоўках і лістах спыняўся на іншым, на тым, што цуд адбыўся ў найбольш змрочны ў прыродзе час, калі мала святла, сонца, стаяць доўгія ночы, калі ўсё жывое прыснула, знерухоміла пад мёртвым покрывам снегу. І ў гэты час панавання змроку і тлену нарадзілася жыццё, якое неўзабаве зменіць свет. І амаль ніхто яшчэ не ведае пра гэта, але яно ўжо ёсць, яно ўжо існуе. Вось што найбольш уразіла мяне ў гэтае раство на стыку 2012 і 2013 гадоў. З Божым нараджэннем раством непарыўна звязанае і свята Новага года, і мае яно больш старажытныя паганскія карані. І называлася яно некалі па-іншаму і было звязана з важнай астранамічнай з'яваю.
Пачынаў павялічвацца дзень і змяншацца ноч, і хоць зараз Новы год адзначаецца на некалькі дзён пазней, але я дасюль захапляюся назіральнасцю старажытных астраномаў, якія, пэўна, што былі і сярод нашых продкаў, якія здолелі адсачыць гэты момант змены прыроды, калі яна разварочваецца і пачынаецца адваротны адлік. Я дасюль не магу зразумець, як яны гэта здолелі вылічыць. Новы год па савецкай, ды яшчэ і ранейшай традыцыі святкуецца ў нас шумна і весела. Ідзе ацэнка года старога, і ў новым годзе ўсе спадзяюцца жыць лепей, пакінуўшы ў старым годзе ўсё дрэннае і паганае і ўзяўшы ў новы год толькі ўсё добрае. Віншуючы мяне з Новым годам, Уладзімір Г. прыслаў урывак з верша Якуба Коласа, навагодняга верша, і ёсць там наступныя словы. Каб больш слёзы не ліліся, каб не падаў чалавек, каб астрогі запярліся ад людзей на вечны век. Вось жа 100 гадоў таму напісаў Якуб Колас гэтае рамантычнае і нават утапічнае, здаецца, пажаданне. Асабліва утапічным яно падаецца, калі ўявіць сабе, колькі беларусаў за гэтыя 100 гадоў прайшлі праз астрог турму. Ды няма ніводнай беларускай сям'і, у якой хтосьці з родных не сядзеў бы за гэтае стагоддзе ў турме. А чаму ж тады вочы мае зачапіліся за гэтыя радкі і не прымружыліся ў салодкай мары, уяўляючы, каб астрогі запярліся ад людзей на вечны век? Як я разумею Якуба Коласа, так мог напісаць толькі чалавек, які адсядзеў у пішчалаўскім замку 3 гады. І я там сядзеў, зараз там знаходзіцца сіза нумар 1. Пра крыніцы аптымізму. З ліста Алеся Бяляцкага ад 29 снежня 2012 года. Прыйшоў ліст ад журналіста Валера Каліноўскага, які напісаў кнігу «Справа Бяляцкага», якая толькі як пабачыла свет, што датычна кнігі. Валер піша: «Пішучы справу Бяляцкага, я ставіў перад сабою задачу адлюстраваць 3 рэчы: несправядлівы характар твайго крымінальнага пераследу, ролю праваабаронцаў у нашых умовах і час, у які мы з табою жывём». Распавядае, у першы дзень снежня ў мяне ўпершыню зацвіла новая кветка. Яна такая зімовая, моя суседка называе яе дзекабрыстам, а сябар па фэйсбуку неяк патлумачыў, што па-беларуску яе правільна называць каляднікам, бо зацвітае перад калядамі. Я атрымаў гэтую кветку летась, роўна праз год пасля снежаньскіх пратэстаў 2010 ў Менску, і пасадзіў яе ў гонар нашых дзекабрыстаў, вязняў плошчы. І яшчэ Валер піша: «Твае лісты з турмы сапраўды нейкія аптымістычныя. Часам мне падаецца, што мы тут на волі столькі аптымізму не маем». Вось жа сапраўды мне хацелася, каб мае лісты былі аптымістычнымі, але не легкадумнымі. Наступнае ж пасланне ўжо ў мяне выклікае ўзмоцнены аптымізм. Гэта тэлеграма, тэкст шчыры, хаця прымусіў мяне паразважаць, што тут і да чаго, бо адсутнасць знакаў прыпынку робіць яго крыху загадкавым. Тэлеграмы па-беларуску маюць пэўныя праблемы, і лепшая з іх гэта тэлеграфісткі. Напісаў бы Уладзімір Някляеў, што калі ў верасні дасылаў мне тэлеграмаю свой верш, то сутыкнуўся з рэакцыяй работніцы пошты: «Што? Верш тэлеграмаю і па-беларуску?» Прыйшлося яму яе ўгаворваць, і ўрэшце той памятны мне верш я атрымаў. Так вось і ў гэтым тэлеграмным тэксце, чытаючы «Нехай», «Гволту», я падазраю бязграmatнасць тэлеграфісткі ў беларускай мове. Вось слова «навароджанага» таксама выклікае пытанне, ці то гэтая дзяўчына прапусціла адзін склад, ці то невядомы аўтар тэлеграмы спяшаўся, бо ж слушна будзе «наванароджанага». Пасля ж словазлучэння ірадаву ўладу Гволту мяркуецца паўза, знак прыпынку.
По сэнсу, я так разумею, аўтар тэлеграмы адсылае мяне да легенды апокрыфа пра тое, што, каб не дапусціць нараджэння новага цара, цар Ірад загадаў забіваць усіх немаўлятаў, народжаных у той перадкалядны вечар. А апошнія ў тэлеграме літары ЖБ, я так разумею, трэба чытаць як «Жыве Беларусь». Вось жа і хітрая тэлеграфная мова. А мой даўні сябра Г піша: «Я тут бачыў твой партрэт на майцы, а майка на дзяўчыне. Твае абрысы так вабна аблягаюць ейныя грудзі. Я папрасіўся, можна прытуліцца да Бяляцкага. Яна дазволіла, я прытуліўся». Дадаць тут што-небудзь цяжка. З Нью-Йорка прыйшла паштоўка, падпісаная беларусам Міколам Шчэрбам. Ён сканчае сваё віншаванне такім сказам: «Бог дасць, мы пераможам». Коротка, лаканічна і па сутнасці, спадар Мікола ўжыў стары беларускі выраз «дасць Бог». Ён надзвычай ёмкі і асацыятыўны, там столькі ўсяго закладзена, і веры, і спадзеву, і упэўненасці. Вось гэтая вера ў нашую будучыню і мусіць жывіць усіх нас. Метамарфоза нефармала. З ліста Алеся Бяляцкага ад 29 снежня 2012 года. 28 снежня мяне канчаткова заваліла лавіна лістоў і паштовак, атрымаў каля 500 пасланняў з Беларусі і з усяго свету. І такім пераходным мастком паміж лістамі з-за мяжы ды лістамі, якія прыйшлі да мяне з Беларусі, магла б стаць віншавальная паштоўка, падпісаная амбасадарамі і прадстаўнікамі дыпламатычных місіяў. Гэта такое вельмі сур'ёзнае і афіцыйнае пасланне, нягледзячы, здавалася б, на неафіцыйную нагоду, свята Божага нараджэння і Новага года. Ды і я не з'яўляюся ніякай афіцыйнай асобаю. Раней за саветамі такіх як я ды іншых прадстаўнікоў беларускіх няўрадавых арганізацыяў называлі нефармаламі, але вось такая дзіўная ў Беларусі склалася сітуацыя, што афіцыйныя прадстаўнікі цывілізаваных еўрапейскіх краінаў і ЗША віншуюцца святам чалавека, які сядзіць у зняволенні і якога беларускія ўлады лічаць злачынцам. Пра адзін жыццёвы шлях да беларушчыны. З ліста Алеся Бяляцкага ад 2-3 студзеня 2013 года. Прыйшла паштоўка ад ГІЗ, старая, выпушчаная ў 1990 годзе з нагоды 500-годдзя Францішка Скарыны. Трэба сказаць, што ў СССР выходзіла зусім мала паштовак па-беларуску на беларускія тэмы. Таму я добра памятаю вось гэтую. У тыя гады, пасылаючы якія віншаванні, я актыўна выкарыстоўваў яе. І да паштоўкі Г напісаў цікавы для мяне тэкст. «Перачытваю тваю паштоўку. Падыходзіць Анатоль Сыс, з якім я сустрэўся толькі адзін раз у майстэрні Мары, Алеся Марачкіна. У нас застаўся яго вялікі маленькі агмень, тыраж 4158 экземпляраў са словамі «да З». Памятаеце, як вы мне дапамаглі стаць на ногі ў сталіцы? Гэтыя вершы былі напісаныя якраз той парою. Вашая доля ў іх ёсць таксама 12 кастрычніка 88 года. Вось яшчэ адная згадка пра Анатоля Сыса, таленавітага, геніяльнага паэта нашай сучаснасці, як залацінка, якая ляжала, чакала свайго часу. «Я хацеў цябе трохі разварушыць», піша спадар Г, і гэта яму ўдалося. Стары знаёмы гісторык і археолог Г напісаў мне цікавы і хвалюючы тэкст. Па-сапраўднаму пачалося ўсё з Алеся Бяляцкага ў ліпені 1983 года. Натуральна, што ва ўніверсітэце ў той час ніводны выкладчык не размаўляў па-беларуску. Навуковыя кіраўнікі археалагічных раскопак у Мірскім замку з Менска і нешматлікія валанцёры, як зараз модна казаць, паміж сабою і з намі ўвесь час размаўлялі на нашай роднай беларускай мове.
Трохі старэйшыя за нас студэнты з гомельскага універсітэта Алесь Бяляцкі і Эдуард Акулін навучылі беларускім песням, а ў бары, ад панядзелка да панядзелка, як сарву я ружу кветку і іншым. Далей ён, напэўна, пераказвае тэкст свайго знаёмага. Яго гэта кранула, ён нават не задумваўся, а ў 20 год было цяжка рэфлексаваць, стыхія беларушчыны паглынула. Адразу загаварылася і пачало думацца па-беларуску. Ён у мясцовай бібліятэцы ўзяў кнігу Валянціна Грыцкевіча і Адама Мальдзіса «Шляхі вялі праз Беларусь». З сябрамі і калегамі па будатрадзе пачаў спрабаваць размаўляць па-беларуску, было смешна, часам дурнавата, вось ён вынік культурнай і псіхалагічнай асіміляцыі. Вельмі інтарэсная кніга, першая памылка і морак пінаў з боку тых самых сяброў і калегаў. Было лета, былі раскопкі ў мірскім замку, былі цікавыя асобы з навуковага і інтэлігентнага асяроддзя Менска, таму моўныя дзікасці з ягоных вуснаў яго не бянтэжылі. Наадварот, мова ўцягвала яго, як чароўная плынь чыстай і светлай ракі, а яшчэ быў першы ліст па-беларуску бацькам. Тады ў экспедыцыі ў мірскім замку ён канчаткова вылечыўся і абудзіўся ад русіфікацыі і савецкасці. Падчас размоваў з Алесем Бяляцкім для яго адкрываліся невядомыя старонкі мінулага Беларусі, а галоўныя новыя тэксты Мікола Ермаловіч, Алесь Разанаў, Юрка Відзьбіч. Вось так мой даўні сябра Г апісаў працэс свайго ўсведамлення прыходу да беларушчыны, у якім, як аказалася, я адыграў ролю, як ён піша, галоўнага абуджальніка. Але ж ён ніколі за гэтыя 30 гадоў не казаў мне пра гэта. Нечакана і неяк прыемна было прачытаць гэтыя радкі, бо ж мы тады сапраўды адной са сваіх галоўных мэтаў ставілі пошук аднадумцаў і агітацыю людзей, гатовых слухаць пра беларушчыну. У тыя 80-тыя гады я правёў сотні такіх размоваў і сустрэчаў, бо з-за адсутнасці іншых магчымасцяў сумоўе, гутарка, дыскусія былі асноўнымі нашымі інструментамі пераканання. Часам гэта было безвынікова, часам наадварот, па-рознаму. У Анатоля Сыса ёсць вельмі добры верш на гэтую тэму «Пошасныя». Але гэтая неспатольная прага распаўсюджваць беларушчыну засталася ў мяне і дасюль. Хіба што змяніліся сродкі і аргументы і з'явілася болей магчымасцяў. Што тычыць Г, то я мяркую, ягоны жыццёвы шлях усё роўна раней ці пазней прывёў бы яго да беларушчыны. Але так сталася, што з такім пошасным, заразным беларускай ідэяй са мною ён сутыкнуўся ўпершыню ў мірскім замку ў 1983 годзе 30 гадоў таму. З чаго пачалася мая беларускасць? 17 сакавіка 2013 года Бабруйск. Захапленне беларушчынай у савецкія часы непазбежна і аб'ектыўна падводзіла людзей да крытычнага асэнсавання рэчаіснасці. Крыўда за беларускую мову, культуру, гісторыю, якія ў СССР былі асуджаныя да падзення і ліпення і ўрэшце да знікнення, выклікала нязгоду і пратэст, расплюшчвала вочы на несправядлівасць, несвабоду ўсёй савецкай сістэмы. А нязгода і пратэст штурхалі да дзеяння. Гэтым шляхам прайшоў багата хто з актывістаў беларускага нацыянальна-дэмакратычнага руху ў 80-тыя гады. Добра памятаю пашыраную зборку моладзевых актывістаў у 83-м годзе, дзе мы, прадстаўляючыся, казалі колькі слоў, як мы прыйшлі да беларушчыны, мелася на ўвазе да ўсведамлення сваёй беларускасці і жадання дзейнічаць. Амаль усе назвалі «крыўда за беларускае». А з чаго пачалася мая беларускасць? Згадваючы пра пачаткі свайго нацыянальнага ўсведамлення, я назаву некалькі адпраўных пунктаў, і першы – гэта беларуская мова.
Аўтэнтычная, чыстая беларуская моўная стыхія, у якую я акунаўся з галавой, бавячы штогод летнія вакацыі ў бабулі мамінай маці у вёсцы Двор, будніцкі двор на Нараўляншчыне. Там не проста казалі па-беларуску, там казалі танальна, павышаючы ці паніжаючы тон голасу ў канцы ці пачатку фразаў, атрымліваліся размовы, спевы. Памятаю, мы з маім старэйшым родным братам Володзем стаім на двары, паглядаем на дзяўчат, якія ідуць паўз нашую хату з лесу з кашалямі, поўнымі чарніцаў, і слухаем. Дзяўчаты голасно размаўляюць між собку. Володя смеется, ничего не понятно, о чем они говорят. Мне гадоў 9, я слухаю пералівы моўнай інтанацыі дзяўчатаў, гэта моўны спеў. І ён зачароўвае мяне, і для мяне зусім не важна, пра што яны гавораць, галоўнае ж, як прыгожа. Гэта было чыста эстэтычнае захапленне ад гучання беларускай мовы. Пазней я ніколі не ўспрымаў тое, што чуў часам пра беларускую мову, грубая, немілагучная, неразвітая, ды поўная лухта. Беларуская мова, якую я чуў ад простых вясковых людзей, была прыгожая, развітая, метафарычная, значна багацейшая за квадратныя, бедныя, нежывыя канструкцыі рускай мовы, на якой размаўлялі ў горадзе перавучаныя беларусы. Таму, хоць я і размаўляў з дзяцінства да 19 гадоў па-руску, пераход на беларускую мову быў для мяне працэсам вяртання да свайго. Таго, што заўсёды прысутнічала ў маёй падсвядомасці, гэта быў салодкі і пакутлівы працэс успамінаў, калі словы, чутыя некалі ў дзяцінстве, узнікалі ў галаве і самі прасіліся на язык. 2 першыя гады навучання ў Гомельскім універсітэце я засвойваў беларускую мову, вядома ж, адказваў на іспытах, багата чытаў па-беларуску, часам не ўсур'ёз размаўляў па-беларуску з сябрамі. А ў 19 гадоў, пасля сустрэчы з Вінцуком і Арынай Вячоркамі, Сергеем Запруцкім, Міколам Купавам у Менску, я загаварыў у адзін дзень і назаўсёды. «18 сакавіка 2013 года Бабруйск. Што яшчэ спрыяла маёй беларускасці? Песняры. У 70-е гады яны вынеслі беларускае слова на гарадскі асфальт. Прычым зрабілі гэта так, што за беларускую музыку беларускае паэтычнае песеннае слова было сапраўды не сорамна, а быў гонар. Ручнікі, касіў язь канюшыну сталі сапраўды народнымі. Іх спявалі і за сталом, і падвыпіўшыя кампаніі на вуліцах Светлагорска. Гэтая вясковая традыцыя голасна спяваць песні на вуліцы у 70-е гады яшчэ існавала ў маладым горадзе, заселеным пераважна дзецьмі вёскі. Я ведаў на памяць амаль усе іхнія песні, як і купалаўскую паэму «Курган», якую яны праспявалі таксама. А вось першы радок іхняй знакамітай песні я разумеў як «касіў яська нюшыну». Для мяне, гарадскога дзіцёнка, што нюшына, што канюшына было аднолькава, толькі пазней у старэйшых класах я зразумеў, што беларуская канюшына – гэта будзе рускі клевер. Раней у школьных журналах записывалі кароткія звесткі пра вучняў, сярод якіх была графа «нацыянальнасць». У 3 класе я неяк зазірнуў у журнал і даведаўся, што поўненькая, смуглявая, з густым румянцам і доўгімі чорнымі косамі, падобная на іранскую прынцэсу Інна Караблёва, яўрэйка. А мой лепшы сябра, бялёсы і канапаты Слаўка, чуваш. Насупраць майго прозвішча стаяла «Беларус». Гэтыя звесткі выклікалі ў мяне цікавасць, але ніякіх эмоцыяў і думак. Проста запомнілася, што вось, аказваецца, у нечым мы розныя. У 3 класе я быў здаровым і актыўным дзіцёнкам. Я быў лідарам і даказваў сваё лідарства ці барацьбою, ці кулакамі. Я паборваў ці пабіваў усіх, хто быў гатовы счапіцца са мной з паралелі 3 класаў, а іх у школе было 9.
Толькі з адным хлопчыкам у нас былі роўныя паядынкі. Каб усё ж вызначыцца, хто дужэйшы, мы з ім схопліваліся некалькі разоў, так і не вызначыліся. Добра памятаю, што ў мяне цалкам адсутнічаў страх перад бойкаю ці дужаннем. Я заўсёды быў упэўнены, што перамагу і перамагаў. У бойцы я быў вопытным і кемлівым, кідаўся пад ногі, хапаў суперніка за нагу і валіў з ног, заломваў рукі і пальцы, умеў перахопліваць рукамі нагу, якой супернік жадаў выцяць мяне, адступаў, удаючы слабейшага, умела захіляўся і ўхіляўся ад удараў, а затым імкліва ішоў у атаку і цэліў у нос. Быў непераможным і біўся амаль кожны дзень. Дужаўся я не толькі ў школе, але і ў двары, і там часта валіў і старэйшых дзяцей. Але ўсе гэтыя двубоі былі па правілах, без кастетаў і камянёў, да моманту, калі супернік павалены і прыціснуты дадолу, да першай крыві, да згоды абодвух браць удзел у двубоі. Усё па-чэснаму. Калі часам бацькі падужаных мной дзяцей прыходзілі сварыцца з маім бацькам, той заўсёды адпраўляў іх без выніку. А з 5 класа я кінуў біцца, пачаў запоем чытаць кніжкі, кінуў гуляць у футбол і іншыя дваровыя гульні. Чытанне стала маім улюбёным заняткам. Хоць і напісанае тут не мае ніякіх адносінаў да беларушчыны, але, па-першае, відавочна, што я быў звычайным хлапчуком і падлеткам, а па-другое, любоў да кнігі ўвогуле стала перадумовай любові да беларускай кнігі, што з'явілася ў мяне ў старэйшых 9 і 10 класах школы. Чытаць я навучыўся сам, дзесьці ў 5 гадоў, незаўважна для бацькоў. Ляжаў у нашай урамянцы, круціў, чытаў буквар, пытаўся ў старэйшага брата, як гэтая літара называецца, а як гэтая. 2 разы прапыкаў-прамыкаў буквар і навучыўся чытаць. Першая беларуская кніга, якую я прачытаў дзесьці ў класе 5, была «Палескія рабінзоны» Янкі Маўра. Чыталася яна павольна, значна марудней за рускамоўныя кніжкі, але была цікаваю, таму я не кінуў яе і дачытаў. Больш за тое, яна стала адной з маіх любімых кніжак, і я рэгулярна перачытваў яе, усяго разоў 7. Беларуская мова ў ёй і не цікавіла, і не спыняла мяне. Для мяне быў цікавым яе прыгодніцкі сюжэт. Упершыню ад мяне патрабавалася самастойна вызначыцца з нацыянальнасцю ў 14 гадоў. Атрымліваецца, у 1976 годзе, калі мы хадзілі ў ваенкамат і афармлялі прыпісное пасведчанне. Афіцэр, які запаўняў бланк, спытаўся ў мяне нацыянальнасць. «Беларус», адказаў я. А калі выйшаў з ваенкамата, яшчэ некалькі разоў сам сабе прагаварыў «беларус». Дагэтуль я ніколі ні сабе, ні іншым не адказваў на гэтае пытанне, а вось зараз я цвёрда ведаў, я беларус. Беларускую мову ў сярэдніх класах у нас выкладала старая ўжо настаўніца пенсійнага веку. Была яна, пэўна, што жанчынай неблагой, былой партызанкаю, але выкладала вой як нецікава. Яна прайгравала па ўсіх мерках настаўніцы рускай мовы і літаратуры, нашай класнай Антаніне Міхайлаўне. Тая была маладзейшай, падыходзіла да урокаў творча, была артыстычнай натураю, сама любіла чытаць і дэкламаваць у голас і нас заахвочвала. Ад яе я ўпершыню пачуў на уроках апавяданні Шукшына, з ёй мы развучвалі і паказвалі на школьнай сцэне пушкінскіх цыганоў. Я граў у гэтай п'есе старога цыгана. Першы свой верш па-руску я напісаў у 6 класе і чытаў яго са школьнай сцэны. Ён быў прысвечаны чалавеку. А ў 9 класе да нас беларускую мову і літаратуру прыйшоў выкладаць Сямён Сямёнавіч, малады, яшчэ да 30 гадоў настаўнік, які прыходзіў у школу ў модным тады вялізным да пятаў з высокім каўняром, жоўтым кажуху, так што не было відаць яго галавы, і з дыпламатам.
Ён быў на той час па-сучаснаму пастрыжаны, з раскідам чубчыка на два бакі і невялікай хвалістай грыўкаю на патыліцы, у акулярах. З'яўленне Сямёна Сямёнавіча павысіла маю цікавасць да беларускай літаратуры, хаця выкладаў ён, наколькі я памятаю, пасрэдна. Антаніна Міхайлаўна была не пераўзыдзенай, але ён быў мужчынам і выклікаў у мяне большы давер. На ягоных уроках я пісаў творы зазвычай на вольную тэму. Атрымліваліся эсэ, чытаючы іх, Сямён Сямёнавіч хваліў мяне, ставіў пяцёркі і заахвочваў пісаць далей. Дзесьці ў той год я напісаў першую сваю замалёўку, прысвечаную вясне, і паслаў у Светлагорскую раёнку. Яе надрукавалі, мне даслалі ганарар. Паглядзеўшы на Сямёна Сямёнавіча, я пераканаўся, што і мужчыны могуць працаваць настаўнікамі беларускай мовы і літаратуры, і сам вырашыў паступаць на беларускае аддзяленне філфака. Чаму яшчэ на філфак? Хоць ніколі не казаў пра гэта, але ж я сціпла марыў стаць пісьменнікам, і менавіта беларускім пісьменнікам, бо ж я быў беларус. А дзе, як не на філфаку, я мог вывучыць беларускую мову, каб пісаць на ёй. А калі не стану пісьменнікам, суцяшаў я сябе, дык буду настаўнікам. 19 сакавіка 2013 года, Бабруйск. Творы Владзіміра Караткевіча моцна паўплывалі на маю нацыянальную свядомасць. Ягонае дзікае паляванне караля Стаха даў мне пачытаць Сямён Сямёнавіч. І гэта было сапраўднае адкрыццё. Затым я прачытаў «Хрыстос прызямліўся ў гародні», затым «Каласы пад сярпом тваім», і я стаў свядомым беларусам. Уладзімір Караткевіч паказаў чароўны і таямнічы свет, схаванай ад мяне амаль страчанай радзімы. Я сніў і трызніў аб гэтай Беларусі. Я пачаў ганарыцца тым, што я беларус, ганарыцца сваім калісьці слаўным народам, сваёю краінаю. І гэта быў правільны гонар. Ён узнік не на пачуцці перавагі і нелюбові да іншых, а на разуменні таго, што мы не горшыя, што і мы маем чым ганарыцца, што паказаць усяму свету. Творы Владзіміра Караткевіча моцна гуманістычныя па сваёй сутнасці. Яны ўмацоўваюць нацыянальную свядомасць і адначасова ўзвышаюць агульначалавечыя каштоўнасці. Яны накіраваныя на тое, каб закласці беларускія веды і агульначалавечы гуманізм, на тое, каб зрабіць чалавека лепшым, і я ўсё ўспрыняў літаральна так, як ён гэтага жадаў. Толькі самому валодаць такім адкрыццём было для мяне невыносна, мне не цярпелася падзяліцца з іншымі. Я з захапленнем распавядаў пра творы Караткевіча аднакласнікам і сябрам. Некалькі чалавек прачыталі «Дзікае паляванне», але маё захапленне было большым і мацнейшым. Я пачаў чытаць усё болей і болей беларускіх кніжак, чытаў хутка і багата. У школьнай бібліятэцы прачытаў усе больш-менш цікавыя беларускія кніжкі, у тым ліку трохтомнік Віталя Вольскага, бацькі Артура і дзеда Лявона Вольскага, чатырохтомнік Янкі Маўра і пяцітомнік Івана Шамякіна. На выпускным іспыце па беларускай літаратуры ў школе я адказваў з веданнем справы. Настаўнікі, якія былі ў камісіі, гэта адчулі і пранікліся. Ужо пасля ўсіх пытанняў і адказаў папрасілі пачытаць што-небудзь на памяць. Я запамінаў тыя вершы, якія мне падабаліся, і прачытаў верш Сергея Грахоўскага. І гэта была самая моцная пяцёрка ў маім атэстаце. До 10 класа з намі вучылася дзяўчына па імю Рыта. Рытка Маргарытка, а тыраграм, як я жартаваў з яе, чытаючы яе імя наадварот. Рудая, з зялёнымі вачыма, белай парцалянавай скураю, эфектная, яна мела гучны, з хрыпотцаю глыбокі голас, грала на піяніна. Я сябраваў з ёй, бо яна была адзіная ў класе, апроч мяне, хто чытаў розныя кніжкі. У 9 класе мы з ёй часта размаўлялі пра літаратурныя навінкі. Яна давала мне чытаць Рэмарка, а я ёй Караткевіча. На той час ён стаў маім самым любімым пісьменнікам.
20 сакавіка 2013 года Бабруйск. На выходныя ў суботу і нядзелю ў Светлагорскім палацы культуры хімікаў ладзіліся танцы, грала жывая музыка, пад канец танцаў уключалі магнітафонныя запісы. Як на цяперашні мой густ, узровень музыкаў і рэпертуар, які яны гралі і спявалі, быў даволі прыстойным і сучасным па тым часе. Багата кампазіцыяў спявалі і перапявалі па-ангельску. На танцах збіралася светлагорская моладзь, старшакласнікі гарадскіх школаў, навучэнцы ПТВ тэхнікума. Туды часта прыходзілі патусавацца і мы, некалькі маіх аднакласнікаў і сяброў з паралельных класаў, некалькі чалавек з нас хадзілі на танцавальны гурток, быў такі пры палацы, і мелі бясплатны ўваход на дыскатэку. І вось аднаго разу стаяў я ў шчыльным натоўпе на танцавальнай пляцоўцы, падзеленым на невялікія групкі і копцы, якія ўвесь час рухаліся і змяняліся. Хтосьці шукаў знаёмых, хтосьці, пакуль была паўза, спяшаўся збегаць у прыбіральню. Мы таксама пра нешта размаўлялі, як заўсёды смяяліся. І я раптам пачуў з недалёкага суседняга кола, як там хтосьці гучным і ўпэўненым голасам штосьці сказаў пра дзікае паляванне караля Стаха. Я пачуў толькі ўрывак з размовы, сказана было наступнае. Вось гэта сапраўдная беларуская літаратура, вось што трэба чытаць. Я аж падскочыў, мяне як варам абдало. Гэта ж акурат тое, што думаю і пра што я распавядаю сваім сябрам. Няўжо яшчэ хтосьці прачытаў Караткевіча і незалежна ад мяне прыйшоў да такіх самых высноваў? Няўжо існуе чалавек, з якім мы маем падобныя літаратурныя густы, родная душа? Я спытаўся ў некага з сяброў, а хто гэты хлопец, паказаўшы яму на юнака, які быў прамовіў гэтую тыраду. Мне адказалі, што гэта Юркавец, наш равеснік, што ён вучыцца ў той і той школе і што ён добры знаёмы яшчэ аднаго нашага аднакласніка. Неперадавальнае адчуванне ахапіла мяне. Тут, на светлагорскіх танцульках, сустрэць чалавека, які чытае беларускія кніжкі і якраз тыя кніжкі, якія трэба чытаць. Я ўпершыню ў 16 гадоў у сваім захапленні беларускай літаратурай, а праз Уладзіміра Караткевіча ўжо і захапленні беларушчынай, і мовай, і гісторыяй, яшчэ не ведаючы добра ні адной, ні другой, але ўжо глыбока эмацыйна адчуваючы ўсю веліч храма беларушчыны, пачуў чалавека, які прамовіў ва ўнісон з маімі думкамі і ўяўленнямі. Я ўпершыню адчуў, што я не адзін, не самотны дзівак-рамантык, флюіды і пасылы якога выклікаюць у сяброў у лепшым выпадку спакойнае разуменне, што ёсць людзі, якія думаюць акурат як я. Мне нястерпна хацелася пазнаёміцца з юркаўцом, паразмаўляць найперш пра Караткевіча, а можа і яшчэ пра што. Але ў той вечар падысці да яго я пасаромеўся, а потым так і не атрымалася. Я чакаў якой-небудзь нагоды, сам ініцыятывы не праяўляў і не шукаў яго, хаця знайсці і сустрэцца ў невялікім гарадку было даволі проста. Пэўна, мне хапала і ведання таго, што ў гэтым зрусіфікаваным савецкім Светлагорску жыве чалавек, які ведае, хто такі Караткевіч і які цэніць яго таксама, як я. Спаткаліся мы з юркаўцом болей чым праз 10 гадоў, калі абодва жылі і працавалі ў Менску. На пачатку 90-х у музей Максіма Богдановича, дзе я тады працаваў дырэктарам, прыйшоў мой прыяцель мовазнаўца Зміцер Саўка. Вось, прадставіў ён усмешлівага з русай барадою у акулярах з тоўстымі шкельцамі хлопца. Мой прыяцель і твой зямляк Юркавец. Я паціснуў яму руку, і ў мяне заныла сэрца. Я адразу згадаў ягоны ўпэўнены голас, дзікае паляванне, танцы ў Светлагорску ў 1978 годзе. Вось ён, гэты Юркавец, на адзіны выраз якога, пачуты ў шуме натоўпу, я абапёрся тады, як сасмяглы падарожнік на кій, з тым, каб упэўнена пакрочыць далей. Я і не забываў яго ніколі, як нельга забыць той адпраўны пункт, ад якога ты пачынаеш сваю доўгую хаду.
20 сакавіка 2013 года Бабруйск. Дачны участак, ці як называюць у Светлагорску агарод, у нас быў недалёка ад хімічнага завода. З прахадной бацькі даходзілі пешшу за 7 хвілінаў. Месціўся ён у гэтак званым зялёным поясе, які высадзілі вакол хімзавода дзеля экалагічных мэтаў. Не ведаю, каму затым з гарадскога і заводскага начальства прыйшла ў галаву гэтая цудоўная думка паміж зялёных палосаў, засаджаных таполямі, нарэзаць зямлю пад агароды для працаўнікоў хімдыма. Людзі пасадзілі сады, пабудавалі хаткі, падвялі ваду з рэчкі, угнаілі светлагорскі пясочак і былі задаволеныя. Мяне амаль ніколі не змушалі рабіць што-небудзь у нашым агародзе. Бацькі самі ўпраўляліся на нашых 6 сотках, ім гэта падабалася. Але там ад іх я палюбіў поркацца ў зямлі, што прачнецца ўва мне значна пазней. Дык вось там, на нашым агародзе, улетку 79-го года, у маленькай летняй хатцы, у засені саду і кустоў я пражыў некалькі дзён, пісаў адкрыты ліст у абарону беларускай мовы. Я не разумеў, чаму так мала ў нашым жыцці месца для беларускай мовы. Некалькі разоў на уроках ці падчас класнай гадзіны я пытаўся пра гэта ў нашай класухі, як мы называлі Антаніну Міхайлаўну. Яна вяла нас з 5 класа, таму ў каго, як не ў яе, мне спрабаваць атрымаць адказ на пытанне пра гэтую відавочную несправядлівасць. Яна штораз адказвала, што ў нас кожны можа размаўляць на той мове, на якой хоча, ці па-руску, ці па-беларуску. Але мяне не задавальняў такі адказ. Талерантнасць гэтая была ўяўная і няшчырая. Яна не давала ніякіх шансаў для беларускай мовы, і гэта выклікала ў мяне нязгоду і абурэнне. Я часам знарок ужываў беларускія словы, выразы, сказы, выказваўся і ў класе, і сярод сваіх сяброў за беларускую мову, і ўрэшце з'явілася разуменне, што праблема захавання, развіцця, ужывання беларускай мовы – гэта праблема грамадская, таму грамадства павінна думаць, як яе вырашыць. Таму і надумаў я напісаць адкрыты ліст у буйныя саюзныя газеты «Известия», «Труд» і рэспубліканскую савецкую Беларусію. У гэтым годзе я скончыў школу, збіраўся ехаць на падрыхтоўчыя курсы на беларуска-рускае аддзяленне гісторыка-філалагічнага факультэта ў Гомельскі універсітэт. Я ўжо меў запрашэнне на падрыхтоўчыя курсы і вось сядзеў і пісаў свой ліст у абарону беларускай мовы. І я напісаў яго, выказаўшы ўсе свае крыўды і трывогі. Хіба ж я мог тады падумаць, наіўны, што палітыка асіміляцыі беларусаў, палітыка русіфікацыі і была дзяржаўнай палітыкай, а тых, хто выступаў насуперак, білі па руках. Я тады гэтага яшчэ не ведаў, але калі я прачытаў свой ліст, я зразумеў, хоць ніхто мне гэтага не тлумачыў і не засцерагаў, што калі я пашлю напісанае, то наўрад ці паступлю на філфак, а пайду тады хутчэй за ўсё круціць гайкі на хімдым, туды, дзе працуюць мае бацькі. І я не паслаў гэты ліст, я паклаў яго ў папку і паехаў у Гомель рыхтавацца да іспытаў. У 10 класе настаўніка беларусіста ў нас не было. Семён Семёнович сышоў на нейкую цікавейшую для яго працу. Беларускую літаратуру ў нас яшчэ так-сяк выкладалі зменныя настаўнікі, а на ўрокі беларускай мовы іх не хапала, і мы ішлі гуляць у футбол. Я мусіў хоць трохі падцягнуць беларускую мову. Залатая Беларусь. Нататкі з бабруйскай калоніі. З занядбалых руінаў і зарослых пустазеллем беларускіх падмуркаў мы жадалі адрадзіць незалежную і дэмакратычную нашую залатую Беларусь. Тады яму было столькі гадоў, колькі цяпер мне, 50, а мне, адпаведна, на 25 гадоў меней. Вось такая ў нас розніца ў часе, у чвэрць стагоддзя, у адно пакаленне.
Прачытаў у нашай ніве віншаванне 75гадовым юбілеем Юрыя Хадыкі. Юрыя Хадыку я ведаю даўно, чвэрць стагоддзя, з 1988 года па супольнай працы ў арганізацыйным камітэце Беларускага народнага фронту. Я з сімпатыяй і павагаю стаўлюся да Юрыя Хадыкі. Ён беларускі інтэлектуал, адзін з найбольш выбітных дзеячаў у беларускім грамадскім жыцці, навуковец, доктар фізіка-матэматычных навук. Навукоўцы фізікі ў СССР вылучаліся вальнадумствам, даволі згадаць акадэміка, бацьку савецкай вадароднай бомбы Андрэя Сахарова, які неўзабаве стаў адным з самых паслядоўных і цвёрдых дысідэнтаў у Савецкім Саюзе. Партыйныя бонзы пэўны час праз пальцы глядзелі на крытыку савецкай сістэмы навукоўцамі-фізікамі, бо важнейшай для іх была ядзерная дубіна, якую яны атрымалі дзякуючы гэтым летуценнікам. Фізік Юрый Хадыка спрыяў стварэнню балістычных ракет, якія ўздымалі ў космас спадарожнікі і з гэткай жа лёгкасцю маглі пераносіць ядзерныя зарады ў любую кропку зямной кулі. Таму Юрыю Хадыку таксама дазвалялі маленькія, бо Менск усё ж не Масква, вольнасці. Яму з групаю аднадумцаў ласкава дазволілі стварыць у Акадэміі навук музей старажытнага беларускага мастацтва. У вачах камуністычнага кіраўніцтва Беларусі гэта была немалая саступка. Афіцыйная трактоўка беларускай гісторыі сцвярджала, што толькі з усталяваннем у Беларусі савецкай улады пачыналася праўдзівая гісторыя беларускага народа. А ўсё, што існавала да гэтага часу, архітэктура, мастацтва, не мела ніякай каштоўнасці і нават было шкодным для працэсу выхавання новага савецкага чалавека. Вось жа Юрыю Хадыку з ягонымі аднадумцамі дазволілі ездзіць па зачыненых і закінутых цэрквах і касцёлах, шляхецкіх сядзібах, ды збіраць старажытныя абразы, кнігі, скульптурныя выявы. Наўзамен за ракетныя распрацоўкі яму дазволілі ратаваць сваіх сланоў, парэшткі старажытнай еўрапейскай культуры. З 1988 года Юрый Хадыка актыўна займаўся грамадскай і палітычнай дзейнасцю. Падчас росквіту БНФ на пачатку 90-х гадоў ён быў намеснікам старшыні найбуйнейшай на той час палітычнай арганізацыі, якая мела на мэце ўсталявання незалежнасці і дэмакратыі ў Беларусі. Заставаўся ён намеснікам старшыні і ў наступныя, менш спрыяльныя для дэмакратыі ў Беларусі часы, калі палітычная актыўнасць БНФ была выціснутая са сценаў парламента на менскія вуліцы. У 1996 годзе за арганізацыю чарнобыльскага шляху 40-тысячнай акцыі пратэсту ён быў арыштаваны і амаль месяц галадаваў. Ведаючы характар Хадыкі, я мяркую, што калі б яго тады не вызвалілі, ён бы пайшоў да канца. Праз чвэрць стагоддзя грамадскай барацьбы свой юбілей Юрый Хадыка сустрэў у ЗША у сям'і сына, дзе ён часова дапамагае даглядаць сваіх унукаў. Ягоны сын мае добрую адукацыю спецыяліста-міжнародніка, але сёння ён не можа знайсці працу па спецыяльнасці на радзіме. 2 гады таму выехаў у Амерыку і працуе там кіроўцам. Мне хацелася б асабіста павіншаваць Юрася Хадыку. Мне заўсёды падабаліся ягоная ўнутраная энергія, свабода, філасофскі склад мыслення, упартасць і паслядоўнасць у адстойванні сваіх поглядаў. Ды я не магу гэта зрабіць, і я на зоне, і Юры Хадыка ў Амерыцы. А быў жа час 15 гадоў таму, калі мы разам з прафесарам Хадыкам адсядзелі 10 сутак адміністрацыйнага арышту ў адной камеры. Нас судзілі за арганізацыю праваабарончай антыфашысцкай дэманстрацыі. У камеры было 5, 3 дэманстрантаў і 2 падсадных інфарматараў. Мы ляжалі на агульных драўляных палацях у покат, без прасцінаў, матрацаў і падушак у адзенні, дзе елі, там і спалі. Спаў у асноўным я, а Юрась Хадыка распавядаў правакатарам лекцыі з гісторыі бібліістыкі. Прафесор Хадыка выдатна ведаў Біблію, нягледзячы на тое, што фізік быў вернікам і адмыслоўцам у беларускай старажытнай сакральнай культуры. Ён умеў чытаць схаваную сімволіку беларускіх іконаў абразоў.
Я слухаў спакойны, добразычлівы, крыху аднастайны голас Юрася Хадыкі. Ён распавядаў пра дабро і зло, пра першародны грэх і выкупленне Хрыстом. Я не мог утрымацца, вейкі мае зліпаліся, і я засынаў лёгкім і светлым сном, праз які чуў голас барадатага Хадыкі. Ён, як біблейскі апостал, настаўляў стукачоў грэшнікаў на шлях праўды. Такая сонная тэрапія для мяне і навучанне вераю ды праўдаю для нашых сукамернікаў працягвалася ўсе 10 дзён. Я записываю гэтыя радкі 3 ліпеня. Беларуская гісторыя сёння сціснулася яшчэ больш, чым высушаная скура, і свой адлік змушана бярэ з дня вызвалення Менска, якое адбылося 3 ліпеня 1944 года. А за год перад тым, 70 гадоў таму, у ліпені 43 года, венгерскія вайскоўцы выпалілі палову вёсак у Нараўлянскім раёне. Згарэла і сядзіба, у якой жыла сям'я маёй маці. Яна, 7гадовая дзяўчынка, ляжала на ўзлеску ў разоры і глядзела, як палае іхняя хата. Гэта былі самыя яркія ўспаміны яе дзяцінства. Людзі, папярэджаныя кімсьці са сваіх паліцэйскіх, своечасова схаваліся ў лесе, і мадзяры забілі толькі 2 старых, якія вырашылі паміраць дома. За акном на тэнісным стале цокае пластмасавы мячык, на калідоры чуюцца святочныя гукі маршу. Я выходжу ў калідор і іду на ПВР, у агульны атрадны пакой, дзе стаіць тэлевізар, акварыум, моцныя лакіраваныя лавы, ды ляжыць падшыўка газеты «Звязда». Па тэлевізары паказваюць святочны парад. Праўдзівым днём незалежнасці я лічу 25 сакавіка, калі ў 1918 годзе была абвешчаная Беларуская Народная Рэспубліка. 3 ліпеня застанецца для мяне днём вызвалення Менска ад фашыстаў. Я яшчэ чамусьці думаю, што калі пачалася вайна ў чэрвені 41 года, зняволеных у менскіх турмах і ўжо асуджаных і яшчэ не асуджаных, каго не паспелі эвакуяваць, у прымежных Берасці, Горадні, Глыбокім, калоны вязняў, якія далёка не адышлі ад Менска, расстралялі. Лічбы і даты і лічбы, нікуды ад іх не падзецца. А потым я згадваю, што ўсё ж аднойчы хадзіў 3 ліпеня на парад. Гадоў 7 таму ў Менск прыехаў мой сябра, старшыня Саюза беларусаў у Польшчы, гісторык і журналіст Яўген Вапа. Яму заманілася паглядзець парад. Мы пайшлі з ім з плошчы Перамогі на праспект Пераможцаў, былы Машэрава. Там ён убачыў калоны камбайнаў, трактароў і мазаў, парадныя шыхты спартовых чэмпіёнаў розных гадоў і быў шакаваны. Ён атрымаў эмацыйны удар, але найбольш уразіла яго вялізная шматпавярховая кветка, зробленая з дзяўчынак пялёсткаў, якія зладжана выгіналіся, прысядалі, пацягваліся і ўздымалі рукі з насаджанымі на кійкі букетамі. Адчаго ўся дзявочая кветка без перастанку варушылася і змянялася. Мабыць, дзяўчынкі былі гімнасткамі. «Такога не ўбачыш нідзе!» — у захапленні казаў Яўген. Гэта падобна на гістарычную рэканструкцыю парадаў, якія праходзілі тут у Менску 80 гадоў таму. Гэта не гістарычная рэканструкцыя, сумна запярэчыў я. Гэта нашае рэальнае жыццё. А яшчэ мне хацелася пры сустрэчы з Юрасём Хадыкам запытацца ў яго, ці задаволены ён пражытым жыццём. Юрый Хадыка амбітны чалавек, і мяне цікавіць на ягоную думку, ці спраўдзілася галоўная мара ў ягоным жыцці. Пэўна ж, у кожнага чалавека, не прыбітага ўшчэнт жыццём, ёсць такая мара. Юрыю Хадыку 75, мне 50, майму сыну 24. Я і сам не заўважыў, як прыйшоў час, калі мой сын таксама ўжо можа задаць мне такое самае пытанне. Працягваю пісаць далей. Я не веру ў магію лічбаў. Сёння, 4 ліпеня 2013 года, 23 месяцы, як я ў зняволенні. І што я адчуваю, углядаючыся ў гэтыя лічбы? Ды нічога.
Прабыты ў зняволенні час я лічу месяцамі. Усяго па выраку суда ў мяне іх 54. Некаторыя вязні, каму да свабоды, да званка застаецца менш за год, лічаць днямі. А вось нядаўна заехаў у атрад новы пасажыр і прывёз з сабой больш за 20 гадоў. Яму, мабыць, давядзецца лічыць адбыты час гадамі. Лічбы маюць для мяне іншую прывабнасць. Ад іх можна адштурхнуцца, як ад рачнога берага падчас купання, як ад чагосьці пэўнага і трывалага, каб паплыць на хвалях сваёй памяці, каб паразважаць. Мне было столькі ж гадоў, колькі цяпер майму сыну, калі мы стварылі таварыства маладых літаратараў тутэйшыя. Пісьменнік і інтэлектуал Сергей Дубавец у сваёй кнізе, прысвечанай беларускаму моладзеваму дэмакратычнаму руху 80-х гадоў 20-го стагоддзя, назваў з'яўленне гэтага руху гісторыяй аднаго цуду. Я не веру ў цуды па-за верай, але гэтым разам згодны з ім. Сапраўды, узнікненне непадкантрольных саветам моладзевых суполак у 80-тыя гады мінулага стагоддзя можна лічыць за цуд. Бо перад намі, а я быў далучаны да нацыянальна-дэмакратычнай дзейнасці ў 81-м годзе, сапраўды не было амаль нічога. Камуністы упэўнена кантралявалі ўсе праявы грамадзянскага жыцця, недабітыя сталіншчынай, зацкаваныя ў паслясталінскую эпоху, зацугляныя інтэлектуалы, мастакі, пісьменнікі былі пад пільным кантролем спецслужбаў, партыйных камітэтаў і сядзелі ў глыбокім падполлі. Здавалася, што мы з'явіліся знянацку, ніадкуль, як россып пралесак, якія нечакана растапілі сваім калівам глыбокі снег, што надзейна пакрываў зямлю, і пацягнуліся да вольнага веснавога сонца. Праўда, мабыць, можна казаць, што гэты цуд усё ж быў наканаваны, бо існавала ценькая сувязь паміж рознымі пакаленнямі свядомых беларусаў, а ў 1980 годзе ў суседняй Польшчы выбухнула салідарнасць. Дэманстрацыі, акцыі пратэсту, легендарныя лідары, якія не баяліся ахвяраваць сабой ды ішлі ў турму, глухі грукат за жалезнай сцяною, падпольны самвыдат з Польшчы, гэтак званыя бібулы, якія траплялі ў нашыя рукі, усё гэта бурапеніла нашую кроў. Неўзабаве і ў Савецкім Саюзе загучала нязвыклае дасюль слова «перестройка». Камуністы збіраліся перабудоўваць тое, што пабудавалі за 70 гадоў панавання, тое, што безнадзейна састарэла, забуксавала, заслізгатала і не жадала каціцца далей. Але ж мы збіраліся адраджаць. ССРаўская гаргара перабудове не падлягала. З занядбалых руінаў і зарослых пустазеллем беларускіх падмуркаў мы жадалі адрадзіць незалежную і дэмакратычную нашую залатую Беларусь. Да пабачэння. Абдымаю, Алесь. 3-4 ліпеня 2013 года, Бабруйская колонія. Дзяды. З нагоды 25годдзя першага масавага мітынгу ў Беларусі. Замест прадмовы. Канец 80-х, пачатак 90-х гадоў мінулага стагоддзя, час, калі вырашаўся лёс Беларусі на многія гады наперад, азіраюся назад, углядаюся ў тыя гады, і некалькі падзеяў высокімі стромамі ўздымаюцца над завірухаю ўсімагчымых фактаў, тэндэнцыяў, якія склалі захапляльнае ніціва таго няпростага, радаснага і нервовага часу, рухавікамі якога былі і мы, часу, які хутка прывёў нас да незалежнасці. Адной з такіх падзеяў сталі дзяды 1988 года. Ужо быў праведзены ў 87 годзе самы першы ў краіне за апошнія 60 гадоў мітынг у абарону верхняга горада, ужо адбылося разам з латышскімі актывістамі нефармальных рухаў воднае ралі па Дзвіне супраць пабудовы дзвінскай гідраэлектрастанцыі, у выніку якой былі б затопленыя дзясяткі беларускіх вёсак у пойме ракі.
Ужо прайшлі першыя дзяды з антысталінскім падтэкстам, ужо адбыліся шматлікія талокі па ўпарадкаванні гістарычных мясцінаў, а на сходы нефармальнага аб'яднання талака штотыдзень збіраліся сотні маладзёнаў, якія шукалі адказы на пытанні, датычныя будучыні Беларусі. Ужо бурліла беларуская інтэлігенцыя ў саюзах пісьменнікаў, мастакоў, згуртаваная пры фондзе культуры. Ужо стала вядомая праўда пра курапаты, ужо снаваліся планы аб стварэнні першай грамадска-палітычнай арганізацыі, якая магла б скласці альтэрнатыўны цэнтр камуністычнай уладзе. Вось такі гэта быў час. Не памятаю, хто першы ў 87-м годзе вылучыў ідэю адзначэння дзядоў. Падштурхнула, мабыць, тое, што ў тым годзе спаўняліся 50-тыя ўгодкі змрочнага 1937-га з масавымі расстрэламі і амаль поўным вынішчэннем беларускай інтэлігенцыі. Дата трагічная для беларускага народа і надта непрыемная для камуністаў і КГБ. Мы разумелі, што антысталінская тэматыка ў часы, калі пачала адкрывацца праўда пра маштаб сталінскіх рэпрэсіяў, будзе біць пад дых існуючай уладзе. Бо гэтая ўлада мела свае ідэалагічныя карані ў тых часах і не адмаўляла гэтага. Сама структура ўлады, яе хрыбетнік, быў выбудаваны ў сталінскія часы. Таму яны, прамыя пераемнікі сталінскіх сокалаў, і не збіраліся ні прызнаваць ранейшыя памылкі, ні каяцца, ні пераглядаць карэнным чынам свае адносіны да агульных грамадскіх і палітычных свабодаў і грэблівае стаўленне да беларускай культуры і мовы. Дзяды пасавалі нам яшчэ з тае прычыны, што мы адначасна адраджалі і старажытнае народнае свята памінання продкаў, раней характэрнае для ўсёй і праваслаўнай, і каталіцкай Беларусі, а на той час пункцірная традыцыя адзначэння яго захавалася хіба толькі ў заходняй Беларусі. Мы адраджалі свята, якое дзесяцігоддзямі пераследавалася камуністамі, лепшую нагоду і прыдумаць было цяжка. У 87-м годзе на адным з чарговых сходаў міктарату падпольнай групы беларускай моладзі, якая і ініцыявала развіццё нефармальнага моладзевага руху ў Беларусі, было вырашана, што ўсе фармальныя моманты па арганізацыі дзядоў возьмуць на сябе сябры таварыства маладых літаратараў тутэйшыя. Я, старшыня тутэйшых, пагадзіўся, бо наймацнейшым аргументам было тое, што мы адзіныя з усіх тагачасных менскіх нефармальных суполак мелі амаль легальны статус. Мы працавалі пры саюзе пісьменнікаў Беларусі, які хоць і ніякім чынам не аформіў нашыя стасункі, але афіцыйна прызнаваў нашае існаванне, таму ў перамовах з уладамі мы маглі абапірацца на гэтае «пры». Трэба мець на ўвазе, што на той час вага саюза пісьменнікаў у структурах беларускай улады была непараўнальнай з цяперашняй. Апроч таго адчувалася, што ўжо прыйшла нашая чарга браць ініцыятыву і агонь на сябе, бо арганізатарам усіх папярэдніх вялікіх акцыяў заўсёды выступала талака. Мне важна было, каб з прапановаю пагадзіўся Анатоль Сыс. Я быў перакананы, што ў звязцы з ім мы здолеем арганізаваць правядзенне свята. Анатоль выслухаў мяне і ўспрыняў гэтую ідэю з энтузіязмам. На тутэйшых прапанова аб адзначэнні дзядоў таксама была ўхваленая, і першыя дзяды ў 87-м годзе адбыліся гэтак, як мы і меркавалі, сталі адраджэннем старажытнай нацыянальнай традыцыі, мелі адкрыты антысталінскі дэмакратычны змест. І яшчэ найважнейшым вынікам правядзення першых дзядоў было выцісканне страху з грамадскай свядомасці і грамадскага жыцця. Гэта быў першы за многія дзесяцігоддзі заяўлены мітынг, які і арганізоўваўся менавіта як мітынг. Заяўку на правядзенне яго падавалі ў выканкам цэнтральнага раёна Алесь Бяляцкі і Анатоль Сыс. Мы з непакоем чакалі рэакцыі ўладаў. На нашае здзіўленне улады ніякім чынам не адрэагавалі на наш зварот, і мы правялі дзяды, што называецца, па факце. Пры набліжэнні наступных дзядоў 1988 года пазіцыя моладзевых арганізацыяў і тутэйшых заставалася нязменнай – праводзіць. Але пазіцыя ўладаў цяпер была адваротнаю – забараніць.
На гэтае рашэнне паўплывалі і канкрэтныя падзеі, якія здарыліся напярэдадні, а гэта абвяшчэнне 19 кастрычніка 1988 года першай беларускай праваабарончай арганізацыі «Мартыралог Беларусі», а таксама стварэнне аргкамітэта Беларускага народнага фронту за перабудову «Адраджэнне». Мабыць, улады ўрэшце зразумелі і ідэалагічную небяспеку для іх пытання, звязанага са сталінскімі рэпрэсіямі. Узнікненне аргкамітэта БНФ «Адраджэння» – гэта асобная гісторыя, пра якую больш падрабязна могуць распавесці старэйшыя – Зянон Пазняк, Міхась Чарняўскі, Алесь Марачкін, ды яшчэ іншыя з тых, хто задумывалі стварэнне масавага дэмакратычнага руху. Я ж толькі 1 ці 2 разы быў запрошаны на папярэднія сходкі камітэта 58 пра вобразу мартыралога. Памятаю адзін з такіх арганізацыйных сходаў, які праходзіў у Інстытуце гісторыі Акадэміі навук, дзе тады працавалі Зянон Пазняк і Міхась Чарняўскі. Абмяркоўвалася ідэя стварэння Беларускага народнага фронту, выказваліся перасцярогі, каб гэтую ідэю не перахапілі беларускія камуністы і не сплюгавілі яе. Памятаю, як улетку 88-го года у сядзібе таварыства аховы помнікаў гісторыі і культуры на Траецкім прадмесці праходзіла паседжанне адной з камісіяў таварыства. На ім сабраўся тагачасны беларускі актыў, мастакі, гісторыкі, пісьменнікі. Ад беларускіх моладзевых арганізацыяў былі талакоўцы, Вінцук Вячорка, Віктар Івашкевіч, Алесь Суша, ад тутэйшых быў я. Апроч іншых пытанняў, на ім абмяркоўвалася назва будучага дэмакратычнага руху, які мы былі намераныя стварыць. На гэтае паседжанне запрашаліся людзі правераныя і надзейныя, з тым, каб раней часу дакладная інфармацыя пра арганізацыю такога руху не стала вядомай камуністычным уладам. Выступалі Зянон Пазняк, яшчэ нехта, прапаноўваліся грамада і народны фронт. Выказваліся розныя аргументы за і супраць. За грамаду была гістарычная традыцыя, за фронт таксама апеляцыя да франтоў у заходняй Беларусі і Францыі, а таксама да нядаўна створанага народнага фронту ў Эстоніі. Мы, моладзь, згодна падтрымалі народны фронт, з чым пагадзіліся і ўсе ўдзельнікі паседжання. Мне даручылі арганізацыю дружыны падчас правядзення агульнага сходу некалькіх творчых саюзаў, пісьменнікаў, кінематаграфістаў і мастакоў 19 кастрычніка ў чырвоным касцёле, тагачасным доме кіно. Меркавалася, што дружына будзе адфільтроўваць не сяброў творчых саюзаў, каб не пусціць чужых у памяшканне, ды арганізацыю гэтай дружыны я паспяхова праваліў. Намовіў хлопцаў, падрыхтавалі бел-чырвона-белыя павязкі, прыйшоў, як і добрая палова маёй дружыны, у дом кіно раней за пачатак сходу, але там ужо амаль уся зала была занятая як сябрамі саюзаў ініцыятараў, так і рознымі старпёрамі, запрошанымі гаркамам кампартыі. Такім чынам, наганяючы сваіх людзей, улады ўжо і раней спрабавалі зрываць паседжанні талакі. Падышоў да Пазняка, што рабіць? Той толькі махнуў рукою. Дзе ж вы прападаеце? Далей дзейнічалі па сітуацыі. Мы з Вадзімам Александровічам, актывістам талакі, стаялі на сцэне каля выступоўцаў. Сход, тым не менш, прайшоў так, як і планавалі арганізатары. Адзінае, што дружыннікам, мне і Вадзіму тады давялося зрабіць, дык гэта вывесці пад рукі супрацоўніка ЦК КПБ Бузука, які быў захапіў трыбуну і не даваў выступіць Васілю Быкаву, баючыся, што той абвесціць аб стварэнні БНФ. Камуністычнага бонзу, мабыць, упершыню ў жыцці зганялі з трыбуны, і ён паводзіў сябе як загіпнатызаваны. У лісце да Наталлі П. я тады так пісаў пра гэтыя падзеі. У сераду 19-го здарылася ў жыцці нашай рэспублікі гістарычная падзея, абвясцілі стварэнне народнага фронту Беларусі, куды таемна ад мяне, бо ўсё рабілася таемна, уключылі і мяне ў арганізацыйны камітэт. Я ўжо другую ноч не сплю амаль, і зараз гадзіна ночы. Еду ў Вільню на іх сойм фронту ўжо ад імя камітэта. Загружанасць страшэнная, добрая частка тэхнічнай працы на мне.
Такім чынам уладам не ўдалося сарваць стварэнне альтэрнатыўнага грамадска-палітычнага руху, і ім патрэбны быў рэванш. Такі рэванш яны вырашылі ўзяць на дзядах. На фоне гэтых падзеяў мне з Анатолем Сысом і даводзілася займацца ўсімі фармальнасцямі па арганізацыі дзядоў. Анатоль стала працаваў. Я як аспірант быў вальнейшы, таму рыхтаваць, друкаваць паперы, хадзіць на перамовы з уладамі давялося ў асноўным мне. Да помніка Янку Купалу улады нас не пусцілі, спаслаліся на тое, што ў гэты дзень пляцоўка будзе занятая пад фальклорныя калектывы. Тады мы папрасілі іншае месца для правядзення дзядоў, сквер каля маскоўскіх могілак. Да арганізацыі мітынгу падключыўся гарадскі аддзел фонду культуры на чале з мастаком, прарэктарам тэатральна-мастацкага інстытута Васілём Шаранговічам, а пасярэднікам у перамовах з уладамі выступіў чамусьці парткам Акадэміі навук, мусіць таму, што я тады вучыўся ў аспірантуры Інстытута літаратуры Акадэміі навук, але і гэта не ўратавала нас ад забароны гарадскімі уладамі мітынгу. 24 кастрычніка гарвыканкам адмовіў Бяляцкаму і Шаранговічу ў правядзенні дзядоў з фармулёўкаю у сувязі з адсутнасцю ў горадзе традыцыі правядзення Дня памяці, а таксама ў сувязі з правядзеннем 29-30 кастрычніка урачыстасцяў, прысвечаных 70-годдзю ўтварэння ВЛКСМ. Цікавая фармулёўка, якая вельмі добра характарызавала той фантасмагарычны час. Яшчэ святкаваліся дні нараджэння камсамола, гэтага састарэлага аслаблага монстра. Ідэалагічная савецкая машына, загрузлая ў фармалізме, круцілася па завядзёнцы, у той час, як літаральна побач нараджалася нешта новае, непрымальнае для старой улады, пакуль што здавалася бяскрыўднае і нешматлікае, з чым можна было лёгка справіцца і, калі спатрэбіцца, задушыць. Памятаю нашу размову з Нілам Гілевічам, на той час сакратаром Саюза пісьменнікаў Беларусі. Прачытаўшы маніфест тутэйшых, дзе мы жорстка крытыкавалі прыкарытнікаў, прыкормленых уладамі пісьменнікаў, а таксама сацыялістычны рэалізм як асноўны творчы метад у літаратуры, паслухаўшы нашую крытыку уладаў за іхнія адносіны да беларускай мовы і культуры, ён папярэджваў мяне і Анатоля Сыса: «А вы ведаеце, з якой сілай вы сабраліся змагацца? Вы ведаеце, што за імі стаіць і кампартыя, і КДБ, і войска, уся сістэма?» Але мы не збаяліся, мы адвязаліся. Было перакананне, што робім сапраўдную справу, а далей што будзе, тое і будзе. Увогуле, праглядаючы нашыя тагачасныя заявы, скаргі, просьбы, пратэсты, напісаныя за месяц падрыхтоўкі дзядоў 88, атрымліваю задавальненне ад таго, наколькі грунтоўна мы, зусім нявопытныя ў гэтай справе, падышлі да спробы атрымаць афіцыйны дазвол на правядзенне дзядоў. Мы адчайна прадзіраліся праз бюрократычную машыну, б'ючы ва ўсе званы. Пасля афіцыйнай адмовы адышоў ад арганізацыі дзядоў гарадскі фонд культуры з Васілём Шаранговічам, але мы вырашылі працягваць падрыхтоўку дзядоў далей. З аднаго боку дабівацца афіцыйнага дазволу на правядзенне свята, напісалі скаргу ў Савет міністраў БССР, даслалі тэлеграму ў Маскву. З другога боку ухітрыліся адбіць на нейкай інстытуцкай памнажальнай машыне 12 000 абвестак з заклікам прыйсці на дзяды і заклеілі імі менскія пад'езды. На той час гэта было ноу-хау. Я клеіў абвесткі ў пад'ездах каля універсама Рыга і пасля вымушаны быў змываць плашч, спрэс заліты спераду сілікатным клеем, бо клеевых алоўкаў тады яшчэ не было. Пасля папярэджання, вынесенага мне пракурорам горада, стала зразумела, што ўлады не збіраюцца жартаваць і што магчымыя рэпрэсіі супраць арганізатараў дзядоў і актывістаў. Было крыху вусцішна, я разумеў, што гэта можа скончыцца для мяне зняволеннем, але адступаць нават і думкі не ўзнікала. Было адчуванне, што вось нарэшце прыйшла тая хвіліна, калі штосьці ў справе дэмакратызацыі ў Беларусі наўпрост залежыць ад мяне, ад маёй асабістай пазіцыі.
Адступіць ці збаяцца ў такой сітуацыі было раўназначна здрадзіць усяму таму, чаму я прысвяціў апошнія 7 гадоў свайго жыцця. Памятаю, як насцярожана ўспрынялі інфармацыю пра дзяды некаторыя сябры аргкамітэта БНФ адраджэння, баяліся, што могуць быць затрыманыя ці збітыя, ніхто тады яшчэ не меў вопыту арыштаў і адсідак. На адным з паседжанняў я падаў інфармацыю пра тое, што дзяды будуць праходзіць у любым выпадку, нягледзячы на забарону ўладаў, і што як бы аргкамітэт не вырашыў для сябе, мы, моладзь, будзем браць у свяце удзел. Хтосьці прамаўчаў, хтосьці асцярожна выказаўся, што могуць быць правакацыі і як вынік затрыманні. Зянон Пазняк рашуча сказаў, што на дзяды пойдзе. Захавалася даволі падрабязнае, зробленае мною апісанне ходу падрыхтоўкі правядзення дзядоў, надрукаванае ў бюлетэні тутэйшых, які выходзіў пад назовам «Кантроль». Захавалася старонка тэксту, набітая мной на друкавальнай машынцы сабе на памяць адразу па гарачых слядах пасля дзядоў, а таксама прыватны ліст з апісаннем падзеяў і сведчанне паэткі Тацяны Зіненкі, перасланае мне адразу пасля дзядоў. Цікавасць выклікае і міліцэйскі дакумент, які паказвае, якім чынам да гэтага мерапрыемства рыхтаваліся ўлады. Ён таксама сведчыць пра тое, што рашэнне пра разгон дзядоў прымалася на самым высокім узроўні. Гэтыя дакументы, нататкі, гістарычныя сведчанні свайго часу падаю ніжэй. З іх відавочна, што мы разумелі, якое значэнне мела правядзенне дзядоў на той час, нягледзячы на гвалтоўныя дзеянні ўладаў, якія спрабавалі не дапусціць правядзення свята. Вынікі ад разгону дзядоў 88 аказаліся надта неспрыяльнымі для ўладаў. Разгон выклікаў адваротны эфект. Замест усё паглынальнага страху выбух грамадскай актыўнасці і поўнае непрыняцце грамадскасцю падобных паводзінаў уладаў. Дзяды адыгралі вялізнае значэнне для далейшага лёсу краіны, паслужылі пэўным рубіконам, пасля якога працэс дэмакратызацыі, дасягнення незалежнасці набыў незваротны характар. Сотні і тысячы людзей шукалі магчымасць уступіць у БНФ адраджэння, такім чынам выказваючы сваю грамадзянскую пазіцыю, пратэстуючы супраць гвалту ўладаў і падтрымліваючы няспелыя перамены. Пачаўся паўнамаштабны працэс зменаў грамадскай свядомасці. Дзяды 1988 года былі першым штуршком, відавочным прадвеснікам тых шматлікіх і шматлюдных грамадскіх акцыяў, мітынгаў, дэманстрацыяў, іншых падзеяў, якія скаланулі Беларусь у наступныя гады і якія ўрэшце прывялі да незалежнасці краіны. Упершыню на гэтых дзядах быў адкрыта ўзняты бел-чырвона-белы сцяг. Вынікі разгону дзядоў сталіся перасцярогай для ўладаў. Пасля гэтага аж да 1995 года ў Беларусі, хаця і былі спробы абмяжоўваць права на свабоду маніфестацыяў і сходаў, але не быў гвалтоўна разагнаны ні адзін мітынг, ні адна дэманстрацыя. Апроч усяго, пасля 88 года нам удалося вярнуць традыцыю адзначэння дзядоў на ўсенародны ўзровень. Пэўны час пасля замены савецкай СССРаўскай на адносна незалежную і дэмакратычную ўладу дзяды адзначаліся ў краіне як дзяржаўнае свята. Урэшце арганізацыя і правядзенне дзядоў аказалася вяршыняй у грамадскай дзейнасці таварыства маладых літаратараў тутэйшыя. Напісана ў 2008 годзе да 20-х угодкаў дзядоў. Дзяды былі з намі. Публікацыя ў бюлетэні тутэйшых «Кантроль» нумар 1 за снежань 1988 года.
Дзяды былі за намі, леташняя шуміха вакол іх, унутраная насцярога, з якой упершыню без загаду зверху, не ведаючы, чым гэта для іх скончыцца, да помніка Купалы выйшла 300 чалавек, спроба ачарніць дзяды папяляевымі, важкае слова «за» у савецкай Беларусі Васіля Быкова і поўная падтрымка ў літаратурнай газеце Анатолем Козловичем, які падвёў рысу. Мероприятие носило благородный, традиционный, народный характер. Усё гэта сведчыла, што правядзенне і сёлетніх дзядоў за тутэйшымі. Падрыхтоўка пачалася за месяц да прызначанага тэрміну. 3 кастрычніка 1988 года ў цэнтральны райвыканкам горада Менска была пададзеная заяўка такога зместу. Просім дазволіць таварыству маладых літаратараў пры саюзе пісьменнікаў БССР тутэйшыя пры садзеянні беларускага аддзялення Фонду культуры СССР правядзенне гістарычна-літаратурнага беларускага свята дзяды на тэрыторыі вашага раёна у скверы Янкі Купалы каля помніка Янку Купалу. Мэта правядзення – ушанаванне памяці продкаў, што адпавядае тысячагадовым традыцыям беларускага народа. Тэмат выступаў і лозунгаў на плакатах закранаюць пытанні гісторыі, ушаноўваюць памяць продкаў. Час правядзення 30 кастрычніка, нядзеля 11-14 гадзін. Прыкладная колькасць удзельнікаў 1000 чалавек. Маючы вопыт правядзення дзядоў у 1987 годзе, просім райсавет забяспечыць парадак у час правядзення мерапрыемства пры дапамозе органаў правааховы. Просім зарэгістраваць групу па падтрыманню парадку з членаў тутэйшых, маючых пасведчанні дабравольнай народнай дружыны. Просім забяспечыць мерапрыемства сродкамі ўзмацнення гуку. Адказныя за правядзенне Бяляцкі Александр Викторович, Сыс Анатоль Тихонович. 12 кастрычніка старшыня райвыканкама Мелькота сабраў камісію па народнай адукацыі і культуры, якая выслухала нас і сказала, што яны ні ў якім разе не супраць, яны за такі высакародны звычай і што яго абавязкова трэба адраджаць, але ў гэты час у раёне будуць праходзіць дні Брэсцкай вобласці і пляцоўка перад Янкам Купалам будзе занятая. Мы прапанавалі іншае месца, на што нам адказалі, што там будзе дзіцячы спектакль і ўвогуле гэта недалёка адтуль, дзе будзе танчыць самадзейнасць. Тады мы прапанавалі неяк урэгуляваць графік аднаго і другога мерапрыемства ці змяніць час правядзення дзядоў, перанесці на 2 лістапада, на што нам адказалі, што гэта немагчыма. Назаўтра мы атрымалі такую паперу. Исполнительный комитет районного совета народных депутатов решил: первое. Согласиться с предложением постоянных комиссий районного совета народных депутатов по народному образованию и культуре, по социалистической законности и охране общественного порядка и отказать гражданам Беляцкому АВ и СИСУ АТ в проведении данного мероприятия 30 октября 1988 года в центральном районе города Минска ввиду того, что с 24 по 30 октября 1988 года в центральном районе города Минска будут проходить Дни Брестской области в рамках 3-го всесоюзного фестиваля народного самодеятельного творчества. Территория сквера Янки Купалы и ряда других точек района 30 октября 1988 года будет предоставлена для выступлений коллективов художественной самодеятельности города Бреста и центрального района города Минска. Проведение 2 подобных мероприятий, отличающихся по своей направленности, считать несовместимым. Второе. Рекомендовать товариществу молодых литераторов при Союзе писателей БССР «Тутэйшия» впредь продумать вопрос о проведении праздника Дзяды, связанного с ритуалом поминовения, не у памятников культуры и местах массового отдыха минчан, а в других точках, более соответствующих подобным ритуалам. Третье. Контроль за выполнением данного решения возложить на отдел внутренних дел Центрального районного совета народных депутатов города Минска товарища Попковского В.М. Председатель исполкома А. Мелькота, секретарь исполкома В. Попковский.
Пасля гэтай адмовы мы падалі скаргу ў гарадскі выканкам, бо лічылі, што адмова парушае закон аб правядзенні мітынгаў, і адразу з 14 кастрычніка падалі заяўку ў Першамайскі раён на правядзенне дзядоў каля курапатаў, мяркуючы, што праводзіць дзяды трэба ля святых месцаў. І калі адмовілі ля купалы, правядзём іх там, дзе ляжаць сотні тысяч ахвяраў генацыду, дзе ніякія дні гарадскімі ўладамі святкаваць не намячалася. У адрозненне ад першай заяўкі мы ўказалі, што прыкладная колькасць удзельнікаў мітынгу рэквіему будзе 3000 чалавек. 15 кастрычніка было пасяджэнне тутэйшых, дзе пасля абмеркавання сітуацыі маладыя літаратары аднадушна прыйшлі да высновы, нягледзячы на тое, які будзе адказ бюракратыі дзяды праводзіць. Ні леташні дзень памяці, ні мітынг у курапатах не былі дазволеныя. Менскія бюракраты робяць, што хочуць. У іх хапае сумлення не дазваляць нават спрадвечны нацыянальны абрад. Некалі ж хапала калядоўшчыкаў міліцыя. Праз 2 дні А. Бяляцкі сустрэўся са старшынёй гарадскога фонду культуры В. Шаранговічам, якому дзяды ад граху далей спусціў дэзарганізаваны і Чыгрынавым і Л. Валяевым рэспубліканскі фонд культуры. Гутарка адбылася ў парткамі Акадэміі навук у прысутнасці сакратара М. Мулярчыка і яго намесніка А. Кавалёва, дзе В. Шаранговіч сказаў, што ён у прынцыпе з гаркамам дамовіўся. Улады ля курапатаў нам мітынг не дазволяць, таму фонд прапануе правесці дзяды ля маскоўскіх могілак. Бяляцкі засумняваўся, як нам яны адмовілі, так і вам адмовяць. Кавалёў заспакоіў: «Ничего, мы поможем». Мы, безумоўна, пагадзіліся, але абяцанкі-цацанкі, а 19 кастрычніка ў выканкам Першамайскага раёна горада Менска ад тутэйшых пайшла наступная папера. У дадатак да пададзенай таварыствам заявы на правядзенне гістарычна-літаратурнага свята мітынгу «Дзяды». Таварыства ўзгадніла месца правядзення дзядоў з гарадскім аддзяленнем фонду культуры горада Менска і згоднае з фондам культуры аб неабходнасці замены месца правядзення свята мітынгу «Дзяды». Просім выканкам Першамайскага раёна горада Менска дазволіць правядзенне дзядоў каля маскоўскіх могілак у скверы паміж апошнімі дамамі раёна і маскоўскімі могілкамі. Час правядзення 14-17 гадзін. Тады ж Алесь Бяляцкі разам з Васілём Шаранговічам падалі заяву ў гарвыканкам з аналагічнаю просьбаю. Першым адказаў гарвыканкам. Решением Мингорисполкома от 24.10.88 года в проведении митинга 30 октября 1988 года отказано в связи с отсутствием в городе традиций проведения Дня памяти и изучением в настоящее время исполкомом Горсовета общественного мнения по вопросу установления даты ежегодного Дня памяти погибших в годы Великой Октябрьской социалистической революции, гражданской и отечественной войн, жертвам сталинских репрессий, воинов-интернационалистов и всех тех, кто боролся за свободу Белоруссии в предшествующее время, а также в связи с проведением 29-30 октября торжеств, посвященных 70-летию образования ВЛКСМ, секретарь исполкома Л.Н. Володькина. Вось так, ужо як быццам бы мы і супраць камсамола са сваімі дзядамі выступаем. 70-годдзе ж 29-га, а калі б мы на другое падалі, тыдзень, мабыць, камсамол святкавалі б. Адказ гэты А. Бяляцкаму уручылі Л. Володькіна і Кішкурна, доўга спрабавалі пераканаць у непахіснасці довадаў, указаных у гэтым дакуменце, на што той упарта цвердзіў пра незаконнасць забароны. Калі яны зразумелі, што старшыню тутэйшых не пераканаць, то паведамілі на развітанне, што яго чакае гарадскі пракурор. Адступім крыху ад гэтай папяровай тузаніны і падумаем, адкуль такі шоргат.
Калі тутэйшых можна бартануць, між іншым, то Васіль Шаранговіч, вядомы мастак, ён жа прарэктар аднаго з самых прэстыжных менскіх інстытутаў тэатральна-мастацкага, кіраўнік гарадскога фонду культуры, па мерках чынавенства большой чалавек, і так беспардонна з ім абысціся. Але загадкі тут няма. Якраз 19-го у Менску быў абвешчаны мартыралог Беларусі, грамадскае гісторыка-асветнае таварыства памяці ахвяраў сталінізму, а таксама аргкамітэт Беларускага народнага фронту за перабудову адраджэння. І пакуль задаволеная інтэлігенцыя адпачывала ад сходу ў доме кіно, апарат не спаў, думаючы, як спыніць інфармацыю пра камітэт 58 і пра камітэт фронту. Перш ударылі па маладых, па талацэ, потым па камітэце 58 і фронте. Нечага антысакалоўскага чакалі і ад дзядоў. Маюцца на ўвазе негатыўныя паклёпніцкія публікацыі ў перыядычным друку з мэтай ачарніць вышэйзгаданыя арганізацыі ды іх дзейнасць. Яфрэм Сакалоў, на той час першы сакратар ЦК КПБ. Нельга было выпусціць хоць нейкую праўду пра мартыралог і камітэт фронту. З іншага боку, вельмі шмат значыў гэты мітынг рэквіем, яго дазвол ці забарона не толькі для ўстанаўлення традыцыі Дня памяці, але і для развіцця дэмакратыі. Яшчэ раз нагадаем, да гэтага часу ніводзін мітынг у Менску не быў гарвыканкамам дазволены ў нашай сталіцы. Страх чыноўнікаў, што як смерці баяцца рэальныя дэмакратыі, быў такі вялікі, што гарвыканкам і тыя, што стаяць за яго спінаю, прыйшлі да адзінай высновы – забараніць. Парушэнне закону ўладамі, фармальныя матывы не адпавядалі указу пра мітынгі, але не маглі ж яны сказаць, што забараняюць дзяды, бо хаваюць ад народа факт утварэння мартыралога і народнага фронту. Дало нам маральнае права не слухаць іх. Механізм пераканання быў у руках гарвыканкама, і таму назаўтра тутэйшых пацягнулі ў гарадскую пракуратуру. Там іх папярэджвалі пра тое, што ў выпадку правядзення мітынгу яны будуць адказваць па законе. Алесю Бяляцкаму выдалі на рукі афіцыйнае папярэджанне. Предостережение о недопустимости нарушения закона. Проверкой материала установлено, что в соответствии с законодательством БССР решением Мингорисполкома от 25 октября 1988 года вам отказано в проведении митинга реквиема, посвященного памяти предков, дяды. Несмотря на это, вы намереваетесь осуществить указанное мероприятие. В случае нарушения указа Президиума Верховного Совета БССР от 4 апреля 1988 года вы будете привлечены к административной ответственности. Заместитель прокурора города Минска, младший советник юстиции П.Н. Степанчук. Алесь Бяляцкі, у сваю чаргу, падаў пратэст ад імя тутэйшых, у якім прасіў праверыць законнасць рашэння гарвыканкама. Пратэст прыняў пракурор горада, але там не было подпісу. Былі надрукаваныя толькі адрас і прозвішча пратэстанта. У суботу 29-го прыйшоў ліст з прокуратуры. В прокуратуру города Минска вами подано заявление, в котором оспариваются действия Мингорисполкома. Указанное заявление не подписано, а поэтому в соответствии с действующим законодательством рассмотрению не подлежит. І гэта нягледзячы на тое, што мы прасілі як мага хутчэй разгледзець пратэст, каб прадухіліць магчымыя ўскладненні. Пасля адмовы ў гарвыканкаме 26 кастрычніка мы паслалі скаргу ў Савет міністраў БССР. Мінскім гарадскім выканкамам разгледжана заява таварыства маладых літаратараў пры саюзе пісьменнікаў БССР тутэйшыя і гарадскога фонду культуры на прадмет правядзення 30 кастрычніка ў Мінску Дня памяці продкаў мітынгу рэквіема «Дзяды».
У парушэнне указа Прэзідыума Верховнага Савета СССР аб парадку і правядзенні збораў, мітынгаў, вулічных шэсцяў і дэманстрацыяў у СССР ад 28 ліпеня 1988 года Гарвыканкам адмовіў нам у правядзенні старажытнага фальклорнага, маючага тысячагадовыя традыцыі Дня памяці, акрамя ўсяго парушыўшы натуральнае права нашай нацыі. Рашэнне мінскага гарвыканкама не засноўваецца на указе аб парадку, такім чынам не мае пад сабою сілу гэтага указа. Для папярэджання магчымых ускладненняў паміж народам і ўладамі, а таксама магчымых правакацыяў з боку экстрэмісцкіх элементаў. Людзям на дзяды прыйсці не забароніш, просім у самы кароткі тэрмін разгледзець пытанне і прыняць законнае справядлівае рашэнне. Не дапусціць падаўлення нацыянальнай культуры, пазбегнуць усесаюзнага скандалу, на дзядах будуць прадстаўнікі усесаюзнай прэсы. Тады ж 26 кастрычніка была адбітая тэлеграма ў Маскву. Москва, Старая площадь, ЦК КПСС, члену Политбюро Медведеву, члену Политбюро Чебрикову. Власти города Минска запрещают проведение 30 октября Дня поминовения предков дяды, посягая этим на белорусскую народную традицию. Допустимо ли использование указа от 28 июля о митингах для подавления национальной культуры? У горадзе ў гэты час адміністрацыяй розных рангаў па загаду праводзіліся масавыя папераджальныя гутаркі на заводах, у інстытутах, паўсюль, куды магло дапяць слова афіцыйнага прапагандыста. У адказ на гэтую кампанію стыхійна за падрыхтоўку дзядоў узялася ўся прагрэсіўная гарадская моладзь. Такім чынам, справа дзядоў стала ўжо не толькі справай тутэйшых. Ля тэатральна-мастацкага інстытута запрашэнне на дзень памяці вывешваў студэнт гэтага інстытута, воін-інтэрнацыяналіст Алесь Пушкін. Ён быў затрыманы міліцыяй і паводле указа аб правядзенні мітынгаў закон што дышла. Яму выпісалі 5 сутак арышту і пасадзілі да крымінальнікаў. Да Анатоля Сыса прыставілі ягонага начальніка, які неадступна хадзіў следам і летапісаў кожны ягоны крок у нататнічак. Усе рыхтаваліся да нядзелі. Пра тое, як праходзілі дзяды, ужо шмат пісалі газеты, была створана камісія пры прэзідыуме Верховнага Савета БССР, якая не зусім удала замаскіравала праўду. Зараз працуе грамадская камісія пры аргкамітэце Беларускага народнага фронту за перабудову адраджэння, якая збірае ўсе матэрыялы, што не заўважыла камісія з мэтай стварыць аб'ектыўную карціну таго, што адбылося ля маскоўскіх могілак. Што меркавалі рабіць тутэйшыя, папярэдне вырашылі, што калі міліцыя будзе паводзіць сябе лаяльна, дзяды спакойна правядзем, а адказным, якіх аштрафуюць, збярэм грошы. Турбаваліся толькі за правакацыі, і ўсе былі папярэджаныя, ні ў якім выпадку ў бойку не ўступаць, на правакацыі не адказваць. Калі ж не дадуць магчымасці прамаўляць, ускладзем кветкі на могілках і ціха пастаім, зробім не хвіліну, а гадзіну маўчання. На справе ўсё аказалася зусім не так. Яшчэ да пачатку дзядоў пачаўся хапун. Людзі ў цывільным тыцкалі пальцам у мастакоў Міколу Купаву і Алеся Марачкіна, была спроба затрымаць старшыню мартыралога Беларусі Зянона Пазняка. Ратуючы яго, заляцелі адразу аж 3 тутэйшых: журналіст Вітаўт Мартыненка, паэт Анатоль Дэбіш, Алесь Бяляцкі. Іх забралі, затое Пазняка народ адбіў. А Бяляцкага апрацавалі слезацечным газам з 10 сантыметраў аэразолем проста ў вочы. Ужо на Курапатах, куды дабраліся некалькі групаў, правёў дзяды тутэйшавец філосаф Ігар Бабкоў, пасля чаго яго таксама пасадзілі ў машыну. Анатоль Сыс вырваўся з-пад кантролю і прыбег з працы, калі ўсе ўжо разыходзіліся. Астатнія тутэйшыя хадзілі рассыпаныя між народу, бачылі, як у прастору паміж міліцыянтамі і народам нехта кінуў пластмасавую цацку аўтамат. «Страляйце!»
Бачылі, як курсанты, счапіўшыся і ціснучы людзей, білі дзяўчынак чаравікамі па лытках, а тыя крычалі. Бачылі, як у ланцугу з пластыкавымі шчытамі і каскамі нехта паслізнуўся, і чалавек 5, як даміно, паваліліся адзін на аднаго. Скандавалі разам з народам «Вандея, сталіністы!» А недзе ў суседнім будынку размясціўся штаб, і высокапастаўленыя асобы аддавалі стратэгічныя ўказанні, як разганяць дзяды. Ганьбаваліся не толькі мы, ганьбавалася памяць пра нашых продкаў. Міліцыянты казалі, мы вам вторыя курапаты устроім. Афіцеры хадзілі з ухмылкамі на тварах і адварочваліся ад аб'ектываў. Аперацыя ўдалася, дзяды разагналі, і так, і не так. Усё ж па дарозе на курапаты адбыўся масавы мітынг, на якім людзі даведаліся праўду і пра мартыралог, і пра народны фронт, зразумелі, хто гамуе перабудову на Беларусі і, можа, упершыню адчулі сябе народам. Тых жа, каго затрымалі, павезлі ў міліцыю, склалі пратаколы, Бяляцкаму напісалі, выкрикивал антисавецкія лозунгі. Потым зразумелі, што перабралі, пратакол перапісалі, і зноў пад подпісамі сведкаў пайшла стандартная фармулёўка «Участие в мітинге», за якую Бяляцкі атрымаў у судзе 200 рублёў кары. Пакаралі і Ігора Бабкова, суддзя Менскага раёна Мышкавец павучаў яго, што ён не мае права меркаваць пра Сталіна, а калі даведаўся, што Ігор Бабкоў антысталініст, заляпіў яму ўсе 200 рублёў. Вось такія вынікі дзядоў. Камісія прэзідыума Вярхоўнага Савета сцвярджае, што адказнасць за ўзнікненне канфрантацыі з органамі ўлады нясуць тутэйшыя, і што дакументальныя сведчанні, якая мае камісія, лозунгі, лістоўкі, заклікі і да таго падобнае, пацвярджаюць, што наперакор афіцыйным заявам некаторыя арганізатары мітынгу мелі намер выкарыстаць яго для ажыццяўлення мэт, якія не маюць нічога агульнага з рытуалам памінання продкаў. Зацікавіліся гэтым і мы, бо самі ніякіх адносінаў да дакументальных сведчанняў не мелі. Распыталі, аказалася, лозунгі былі прысвечаныя Кастусю Каліноўскаму, сталінскім ахвярам, дзядам, мартыралогу і фронту. Мы за фронт. А лістоўкі аказаліся лістамі для подпісаў супраць недэмакратычнага закона пра дэманстрацыі. У рэспубліцы разгон мітынгу спусцілі на тармазах. Пазіцыя, занятая кіраўніцтвам горада і кіраўніцтвам рэспублікі на прадмет правядзення дзядоў, паказала іх поўную некампетэнтнасць і боязь народнай ініцыятывы. Сходы Саюза пісьменнікаў Беларусі, Саюза мастакоў, кінематаграфісты, тэатр Купалы, шматлікія грамадзяне, працоўныя калектывы выказалі сваё абурэнне з прычыны забароны і разгону дзядоў. Пайшлі шматлікія лісты ў Маскву. Ды што Масква, там сваіх спраў хапае. Яшчэ паўгода таму, 15 мая 88 года, на гадавой нарадзе таварыства маладых літаратараў пры СП БССР тутэйшыя, у адкрытым лісце да 19-й партканферэнцыі было ўказана: досвед мінулых гадоў паказаў, што кіраўніцтва рэспублікі падыходзіць да вырашэння палітычных, сацыяльна-эканамічных і культурных праблем з бюракратычна-адміністрацыйных пазіцый. У сувязі з гэтым нарада выказвае незадаволенасць дзейнасцю кіраўніцтва рэспублікі у асобе першага сакратара ЦК КПБ Я Сакалова, сакратара ЦК КПБ В.А. Пячэннікава, загадчыка аддзела агітацыі і прапаганды ЦК КПБ С.Я. Паўлава, і сумняваецца, ці зможа і захоча кіраўніцтва рэспублікі кардынальна змяніць цяперашні стан спраў. Пасля дзядоў, пасля маўклівай згоды на пабудову віцебскай атамнай электрастанцыі, пасля раз'ятранага цкавання мартыралогу і беларускага народнага фронту за перабудову адраджэння, талакі і ўсіх без выключэння патрыятычных суполак, пасля спробаў пасеяць недавер паміж творчай інтэлігенцыяй рэспублікі і рабочым класам, усялякія сумненні зніклі, мабыць, не толькі ў нас. Снежень 1988 года.
Нататка, напісаная ўвечары 30 кастрычніка 1988 года, адразу па гарачых слядах пасля дзядоў. Апісваю сённяшні бурны дзень 30 кастрычніка 1988 года, калі таварыства тутэйшае вырашыла правесці дзяды. Аб тым, як нам не дазвалялі, гэта асобная гісторыя. Сёння я паехаў туды, да маскоўскіх могілак о 12 гадзіне, бо спадзяваўся наладзіць хоць якую сувязь з міліцыянтамі, каб яны далі нам магчымасць правесці мітынг. Ля сквера віселі дзве шыльды з абвесткамі аб кары пра парушэнні закона. Народу яшчэ не было, дзьмуў халодны вецер. Я трохі прыпазніўся і парушыў да сквера. Ля апошняга дома сустрэў палачанаў, Сяржука Сокалава-Воюша са сваімі прыяцелямі і Пінцэта, адна з падпольных мянушак Вінцука Вячоркі. Павярнулі і пайшлі да крамы пагрэцца. Там давалі гарбату. Я папрасіў розавага чаю. Па-наску гэта ці то гарбата з ружаў, ці то ружовая гарбата. Папілі, потым выйшлі. Пацяплела. Пачалі апершай падыходзіць паступова людзі. Я з сушыхаю, Галіна Суша, журналістка, пайшлі да могілак. Тоўпіліся цывільныя дружыннікі, размахвалі рукамі, як яны будуць біць сіцылістаў, атрымоўвалі інструктаж. Потым мы павярнуліся і пайшлі назад да крамы. Без 15:02 люд паваліў натоўпам. Яшчэ раней перакрылі метро, пусцілі ў аб'езд аўтобусы, таму, як высветлілася пазней, частка народу спазнілася і людзі ішлі да паловы на 3. Я ўсіх папярэджваў, што а другой выходзім на пляц, потым мы пайшлі назад. Міліцыянты стоўпіліся ля перакрыжавання. Паўз Каліноўскага стаялі аўтобусы, перамежаваныя волгамі. Пасажыркі былі набітыя пад завязку міліцыянтамі, яны нават стаялі. Калі мы падышлі да перакрыжавання, народ, я не бачыў з-за чаго, пачаў кідацца на міліцыю. Потым я пачуў, што схапілі Купаву, Марачкіна, кідаўся Тарасаў. Я стаў супакойваць усіх, не ведаючы, чаму народ кідаецца на міліцыю. За перакрыжаваннем стаяў пазняк. Я падышоў. «Ну што, пачынаем?» – спытаўся ён. «Хадземце», – сказаў я і хацеў пайсці на цэнтр пляца. Пазняка абкружылі 4 ў цывільным. Хтосьці схапіў аднаго і закрычаў: «Пазняка забіраюць!» Я схапіўся за другога і зароў тое ж. У гэты момант падбег міліцыянт і пырснуў аэразолем мне ў твар. Я адразу перастаў бачыць, ірвануўся ад яго, вырваўся і трохі прабег. У гэты час міліцыянты, што стаялі побач, пачалі хапаць хлопца з магнітафонам. «У него магнітафон!» Я крыкнуў яму: «Бяжы!» Ён ірвануўся, але там яго чакалі яшчэ двое. Я ўжо інстынктыўна пачаў дапамагаць і рвануўся да іх. Мяне падхапілі ззаду і павялі. Усё узялі. Я і рвануўся, але яны ўтрымлівалі мяне. Ды і не збяжыш, бо вялі пасярэдзіне Каліноўскага. Увесь народ стаяў па бакох і глядзеў. З вачэй цяклі слёзы і з носа цякло таксама. Нейкі новы міліцыянт заламаў мне руку. Я ўбачыў разгублены твар Клімковіча з кветкамі ў руках. Мяне папёрлі да газіка праз Ленінскі праспект. Там ля яго стаяў Някляеў са Станютам, твары перакрыўленыя. Някляеў нешта хацеў сказаць, але было бессэнсоўна. Мяне зацягнулі ўзад машыны, дзе толькі што 2 крэслы і памяшчаліся. Ля машыны аказалася чамусьці Таццяна Зіненка. Яна памахала мне, я паспрабаваў пасміхнуцца. Вось была, мусіць, карціна, мокры твар і скрыўленая ўхмылка. Потым мы развярнуліся і прыехалі на старое месца. Яшчэ ж адное месца засталося вольным. Тут мяне ўбачылі філфакаўкі: Паліна Качаткова, Наталья Кавалеўская і Алена Кульбеда. Пазналі і паляпалі па шкле далонямі. Мяне гэта вельмі падтрымлівала. Загрузілі таго незадачлівага магнітафоншчыка, і мы паехалі. Я згадаў, што ў мяне ляжаць паперы для збору подпісаў за Народны фронт і супраць забароны мітынгу. Я прасунуў іх у шчылку, яны развеяліся па асфальце. Кіроўца нешта заўважыў адзаду і развярнуўся.
Людзі падбіралі паперкі. Калі мы пад'ехалі, засталася толькі адна. Капітан падняў яе і зноў вярнуўся, каб аддаць начальству, і толькі потым мы рушылі ў цэнтр. У міліцыі першамайскага раёна ён, злы на мяне, напісаў пратакол, у якім сцвярджаў, што я выкрыкваў антысавецкія лозунгі. Калі Старлей, старшы лейтенант, даведаўся, каго я прадстаўляю, таварыства маладых літаратараў, аспірант, пратакол быў перапісаны і зноў за подпісам сведкаў. Вось так рэчы скончылася тым, што мой інтэлігентны выгляд і спакойная размова з суддзёю абышлася толькі ў 200 рублёў. Хаця маглі, як арганізатару, уляпіць і 15 сутак, вочы рэжа яшчэ дасюль, хлопцы пачалі ўжо збіраць грошы на штраф. Ліст Алеся Бяляцкага да Наталлі П. Урэшце магу спакойна напісаць табе. Учора адбыліся дзяды, слушней сказаць, учора разагналі дзяды. Якая гэта камедыя была, усё пачалося з таго, што калі абвясцілі Народны фронт, то нам афіцыйна адмовілі ў правядзенні дзядоў. Мы сказалі, усё роўна праводзіць будзем. У вечаровым Менску надрукавалі адмову гарвыканкама на дзяды. Мы раздрукавалі некалькі тысячаў паведамленняў і расклеілі па ўсім Менску. Адзін хлопец-афганец Александр Пушкін, студэнт з тэатральна-мастацкага, ляпіў абвестку вялізную каля свайго інстытута, і яго залавіў участковы. Далі 5 сутак арышту. Гэта быў першы, але не апошні пацярпелы. І вось урэшце нядзеля я падышоў як арганізатар трохі раней, а што там было? Міліцыі 10 карусаў бітком набітых, салдатні, машынаў. Як потым сказалі, 3000 міліцыянтаў толькі былі сцягнулі з усяго Менска і наваколля. Хутка паваліў народ. Гэта ўсё было каля маскоўскіх могілак, ужо амаль за горадам. Перакрылі па тэхнічным прычынам метро, пусцілі ў абход аўтобусы, як пералякаліся. І вось у 2:10, калі ўжо хацелі пачынаць мітынг, яны сталі выхопліваць людзей з натоўпу, а людзі пачалі кідацца на іх. Прычым, мабыць, яны ўжо ведалі, каго цягнуць, схапілі мастакоў Марачкіна і Купаву, потым таго-сяго сталакоўцаў. Я стаяў каля Пазняка. Калі яго акружылі 4 мардавароты ў цывільным і пачалі акуратна цясніць, я ўчапіўся ў аднаго і зароў: «Пазняка бяруць!» Чаго мне не даравалі. Падбег міліцыянт і пырснуў слезатечным газам у вочы, трымаў мяне адною рукою, таму я вырваўся і пабег проста на хлопца з магнітафонам, якога бралі за магнітафон. Слёзы ў мяне цякуць, нічога не бачу, але ў запале стукнуў аднаго міліцыянта па руках, і хлопец пабег, а яны мяне падхапілі. Праўда, і хлопец далёка не ўбег. Нас з ім разам у машыну і засадзілі. Далей я ўжо нічога не бачыў, што там рабілася. Скончылася для мяне тым, што далі 200 рублёў штрафу і адпусцілі. Прыйдзе папера ў інстытут, будзе разбор, але народ настроены добра. І ў інстытуце, і ўвогуле ўся менская інтэлігенцыя. Саюз пісьменнікаў прыняў рэзалюцыю, у якой асуджае дзеянні міліцыі. Як і тэатр Купалы, бо там галоўнаму рэжысэру пырснулі ў твар. Так што замнуць, як для афіцыйнага арганізатара, 200 рублёў – гэта яшчэ па-боску. У інтэрнаце і інстытуце збіраюць грошы на пацярпелага, а далей яны пачалі чляніць народ на часткі. Усяго было каля 10 000. Без толку кідаліся ад адной часткі да другой, а ў кожнай з іх адбыўся мітынг, і нават выкінулі бела-чырвона-белы сцяг. Праўда, хапалі таго-сяго. Народу ўвогуле набралі вельмі шмат, чалавек 100-150, а па тэлевізіі сёння выступаў нейкі палкоўнік і казаў, што арыштавалі 6 чалавек, але толькі са мной у адной кампаніі было болей. Карацей, дзяды з аднаго боку і не адбыліся, а з другога боку дык і адбыліся ўсё ж такі. Пісьменнікі пішуць наконт усіх гэтых спраў, траўлі моладзі, фронту, ліст Гарбачову. Карацей, наступіў яўны крызіс вярхоў. Людзі страшэнна цікавяцца фронтам, але ўся інфармацыя перакрыта, таму
У бліжэйшы час будзе агульны сход усіх творчых саюзаў, дзе мала чаго прыемнага будзе сказана ў бок уладаў. Алесь, 1 лістапада, гадзіна ночы. Заява Таццяны Зіненкі. Пасля падзеяў 30 кастрычніка, сведкай якіх я з'яўлялася, больш за ўсё мяне абурыла мана сакратара Белсаўпрафа, дэпутата Верхоўнага Савета БССР М.І. Роша, які ў гутарцы з карэспандэнтам Белта Бальчэўскім на пытанне аб прымяненні газаў аўтарытэтна заявіў, што газавыя балоны ў той дзень не выдаваліся, ніводнага грама газу не зрасходавана. Звязда 3-4 снежня 88 года. Ды можа ўсё, што я бачыла, прывід? Нечакана на Алеся Бяляцкага, які моўчкі стаяў на вуліцы Менска, з-за спіны наляцелі 2 асілкі, адзін з якіх спрытна пырснуў хлопцу ў твар газам з даволі прыгожанькага балончыка. Вочы ў Алеся заслаліся слязьмі, вядома, не таму, што ён вырашыў заплакаць, і ў той жа момант яго пацягнулі ў машыну, пры гэтым парвалі рукаў новага сіняга паліто. Скамянеўшы ад убачанага, я пайшла следам да машыны. Алесь мой сябар, і я зусім не намервалася аддаваць яго ў нечыя рукі. Я папрасіла ў другіх хлопцаў у форме паказаць дакументы і растлумачыць народу, за што ўзялі. Толькі мае парыванні былі марнымі, яны груба адпіхнулі мяне. Побач са мной, як я потым заўважыла, былі Владзімір Някляеў і Алесь Станюта. Таццяна Зіненка, горад Барысаў. Адкрыты ліст тутэйшых. Прэзідыуму Верхоўнага Савета БССР, Саюзу пісьменнікаў БССР, грамадскай камісіі па вывучэнні абставінаў, звязаных з забаронаю дзядоў і разгонам мітынгу рэквіема, чырвонай змене, літаратуры і мастацтву савецкай Беларусіі, знамені юнасці. Таварыства маладых літаратараў пры Саюзе пісьменнікаў БССР тутэйшыя на сваім пасяджэнні 17 лістапада 1988 года уважліва разглядзела пастанову Прэзідыума Верхоўнага Савета БССР об итогах изучениях обстоятельств, связанных с запрещением проведения и прекращением митинга в городе Минске 30 октября 1988 года. Апублікаваную 17 лістапада 88 у газете «Советская Белоруссия», дзе паведамляецца пра вынікі работы камісіі, утворанай пастановай Прэзідыума Верхоўнага Савета БССР ад 4 лістапада 88 года. Дакладчык таварыш Смірноў ЮП, і прыйшло да наступных высноваў. Першае, лічыць паводзіны арганізатараў мітынгу справядлівымі, надалей праводзіць штогадова Дзень памяці продкаў дзяды разам з іншымі дзяржаўнымі і грамадскімі арганізацыямі. Патрабаваць ад уладаў кампетэнтнасці ў пытаннях нацыянальнай гісторыі, культуры і традыцыяў, а таксама зацікаўленасці ў дэмакратычным развіцці гэтых традыцый, павагі да пачуццяў і здаровых несанкцыянаваных ініцыятываў народа. Толькі на такой аснове і магчымы і неабходны дыялог паміж уладамі і народам. Другое, лічыць забарону гарадскімі ўладамі мітынгу рэквіема дзяды незаконнаю, бо матывы забароны, адсутнасць традыцыяў, святочныя гулянні, дні Брэсцкай вобласці не з'яўляюцца юрыдычна абаснаванымі. Лічыць забарону мітынгу памяці продкаў з боку гарадскіх уладаў прынцыповым нежаданнем лічыцца з народнымі ініцыятывамі, бо яшчэ ні адзін з падобных мітынгаў, арганізаваных з высакароднымі мэтамі, Верхні горад, Курапаты, дзяды 87, дзяды 88, не быў дазволены ўладамі горада Менска. Трэцяе, асудзіць кампанію запалохвання, калектыўнага і персанальнага папярэджвання людзей, разгорнутую ўладамі напярэдадні дзядоў.
Чацвёртае, прызнаць, што органы аховы парадку перавысілі свае паўнамоцтвы, ужываючы слезацечны газ, метады фізічнага ўздзеяння, запалохванне дубінкамі і вадамётамі, абражаючы прысутных бруднаю лаянкаю, уносячы ў зусім спакойныя паводзіны людзей нервознасць, правакуючы масавыя беспарадкі. Прызнаць органы ўправлення ўнутраных спраў Мінгарвыканкама вінаватымі ў ўзрыве важнага патрыятычнага мерапрыемства. Пятае. Асудзіць аднабаковыя і некампетэнтныя выступленні ў друку, якія маюць на мэце дыскрэдытаваць мітынг і ягоных арганізатараў ды абяліць вінаватых. Тутэйшыя адзначаюць ананімнасць дырэктыўнага артыкула на словах і на справе. Невядомасць Ю.П. Смірнова, ні на тэлебачанні, ні ў друку не прадстаўленыя пасада і род заняткаў гэтага дэпутата Вярхоўнага Савета. Тутэйшыя асуджаюць дэзінфармацыю на старонках газетаў «Камсамольская правда» і «На страже Октября», дзе сцвярджалася, што падчас мітынгу выкрыквалі антысавецкія лозунгі і сцвярджаюць, што гэта абсурдная хлусня. Мітынг па дарозе ў Курапаты праходзіў у поўнай адпаведнасці з патрабаваннямі Канстытуцыі БССР. Тутэйшыя выказваюць пратэст супраць выкарыстання ў афіцыйных газетных паведамленнях пра склад камісіі прэзідыума Верхоўнага Савета БССР імя народнага паэта Беларусі Пімена Панчанкі, які высноваў камісіі не падпісваў. Шостае. Прызнаць плакаты і лозунгі з падтрымкаю Беларускага народнага фронту за перабудову адраджэння, таварыства памяці ахвяраў сталінізму мартыралога Беларусі, якія былі падрыхтаваныя людзьмі да мітынгу, адпаведнымі тэме і парадку дзядоў, бо мэты мартыралога Беларусі і БНФ адраджэння уключаюць у сябе, між іншым, адзначэння Дня памяці продкаў. Таварыства маладых літаратараў тутэйшыя, арганізатар мітынгу, падтрымлівае мэты і задачы мартыралога Беларусі і БНФ адраджэння. Сёмае. Лічыць выкарыстанне людзьмі на мітынгу рэквіеме старажытнай беларускай сімволікі, герба пагоня і бела-чырвона-белага сцяга правамерным. Восьмае. Звярнуцца да гасцей мітынгу з Масквы, Прыбалтыкі, Украіны з прабачэннем за разгон мітынгу, за незаконныя паводзіны праваахоўных органаў і за абразы, нанесеныя ім у рэспубліканскім друку. Падтрымаць работу грамадзянскай камісіі па вывучэнню абставінаў, звязаных з забаронаю дзядоў і разгонам мітынгу рэквіема, створанай пры Народным фронце адраджэння, патрабаваць пакарання віноўных. Гэта наш набытак, пасляслоўе. У кастрычніку 86-го года я вярнуўся з войска, у якім адбыў 1,5 года. Служыў на Урале, звольніўся радавым, не застаўся на афіцэрскія курсы, бо настальгія ледзь не заела мяне. Калі прыехаў у Менск, дык адчуваў сябе шчаслівым і перапоўненым энергіяй. У Менску я кінуўся ў вір беларускага грамадскага жыцця з галавой, хадзіў на талаку, нефармальнае аб'яднанне актыўнай беларускай моладзі, сустракаўся за сваімі сябрамі, тады яшчэ мала каму вядомымі пісьменнікамі, гісторыкамі, мастакамі, насычаўся інфармацыяй, агітаваў паціху, дыскутаваў у больш вузкім падпольным коле. У канцы восені нарадзілася ў нас ідэя стварыць суполку маладых беларускіх літаратараў, штосьці такое вісела ў паветры, падштурхоўвала і змушала нас варушыцца і дзеяць. За некалькі месяцаў тутэйшыя згуртавалі творчую пішучую беларускую моладзь, больш за 100 маладых празаікаў, паэтаў, крытыкаў. Як напісаў колішні актыўны тутэйшавец, доктар філалагічных навук, пісьменнік і драматург Сергей Кавалёў, які выкладае сёння ва універсітэтах Любліна і Менска, тутэйшыя аб'ядналі маладых літаратараў з вельмі падобнымі нацыянальна-адраджэнскімі ідэаламі і грамадска-палітычнымі перакананнямі. 1987 год быў багатым на падзеі. Беларуская нацыянальна свядомая моладзь ладзіла разнастайныя выправы, талокі, сустрэчы, дыскусіі, вечарыны.
Мы шчыравалі як апантаныя, і зямля круцілася пад нашымі нагамі. Моладзевыя нефармальныя суполкі раслі па ўсёй Беларусі як грыбы. На супольных сходах у Менску, у Полацку мы пачуваліся вялікай братняй грамадой. Было адчуванне, што нараджаецца штосьці вялікае і масавае у параўнанні з першай паловай 80-х гадоў, калі ўсе свядомыя беларусы ведалі адно аднаго ў твар. А можа, гэта толькі мае асабістыя суб'ектыўныя ўспаміны, можа, гэта толькі ўяўлялася мне масавым рухам. Было, што мы з энтузіязмам дыскутавалі з камуністычнымі і камсамольскімі прапагандыстамі па пытаннях беларускай гісторыі, нацыянальнай сімволікі, а калі адна з дзяўчын-актывістак адважна і патаемна вывесіла над гмахам тэатра оперы і балета бел-чырвона-белы сцяг, дык ён правісеў там 3 дні. Ані міліцыя, ані пільныя грамадзяне з партбілетамі ў кішэні не звярталі на яго ўвагу, бо, відаць, не ведалі, чый гэта сцяг і што ён сімвалізаваў. У шэрагу размаітых акцыяў ды імпрэзаў крыху асобна стаялі дзяды. Старажытнае беларускае свята памінання продкаў аказалася літаральна насычаным сімвалічным падтэкстам. Камуністы дзесяцігоддзямі змагаліся з дзядамі, як з праяваю рэлігійнасці і забабонаў. Мы ж вырашылі адрадзіць дзяды і абвяшчалі такім чынам, што памяць пра продкаў, пра беларускую гісторыю, якую так паслядоўна і з такой нянавісцю выбівала з галоваў беларускіх савецкая ўлада, грукае нам у сэрца. А як жа ім не хацелася згадваць гэтую гісторыю, там усё было заліта слязьмі і крывёю іхніх ахвяраў, бо там жа былі раскулачванне і масавыя рэпрэсіі, там было антыбальшавіцкае паўстанне случакоў у 1920 годзе, якія, як у іх было напісана на сцягу, ішлі паміраць, каб жыла бацькаўшчына. Вось жа савецкія ўлады старанна хавалі сваю страшную спадчыну, праўду пра крывавы тэрор. Адраджаючы дзяды, мы звярталіся да славутай мінуўшчыны беларусаў, утаптанай у бруд. Мы шукалі ў ёй духоўнае і маральнае апірышча, мы шукалі сапраўдную, не бутафорную Беларусь. Як наш геніяльны зямляк Адам Міцкевіч у сваёй паэме «Дзяды» клікаў містычны дух продкаў і заклікаў праз яго адрадзіць гонар, славу і магутнасць беларусаў-ліцвіноў, што палеглі ў магілах і курганах пад ціскам ворагаў, так і мы жадалі аднавіць велічнае свята беларускай гістарычнай памяці і высока ўзняць з запустення і паняверкі беларускі гонар і годнасць. Нездарма асноўную тэмаю першых дзядоў у 87-м годзе былі сталінскія рэпрэсіі. Мы праводзілі гэтае свята ў цэнтры Менска каля помніка Янку Купалу роўна праз 50 гадоў пасля масавых расстрэлаў сталіністамі беларускіх пісьменнікаў і паэтаў. Сабралася на дзяды пару сотняў чалавек, тады я быў вельмі задаволены, гэта было нечакана шмат. Неўзабаве, у снежні 87-го года моладзевыя нефармальныя арганізацыі сабраліся на вальны сойм, дзе абмеркавалі і прынялі першую ў Беларусі праграму дэмакратычных пераўтварэнняў. За мэту яны мелі здабыццё дзяржаўнай незалежнасці, пабудову рынкавай эканомікі, беларускага войска, дзяржаўнасці беларускай мовы. Арганізатарамі вальнага сойму выступілі Талака, Тутэйшыя і Світанак. Што гэта было? Юнацкія максімалісцкія мары і летуценні ці рэальная праграма і план дзейнасці? У той неверагодна сціснуты час першае хутка станавілася другім. 1988 год быў яшчэ больш імклівы і наэлектрызаваны, трэсла ўвесь Савецкі Саюз. Пад ціскам грамадскасці камуністы вымушаныя былі абвясціць шматпартыйнасць, плюралізм думак і магчымасці для існавання незалежнай прэсы. У нашых суседзяў прыбалтаў ледзь не адкрыта казалі пра незалежнасць, у Эстоніі стварыўся першы народны фронт. Да ўтварэння масавых незалежных рухаў няўхільна ішлі Латвія і Літва. 19 кастрычніка 88 года быў праведзены ўстаноўчы сход Беларускага народнага фронту.
Гэтая падзея ўзняла градус напружанасці і чакання ў беларускім грамадстве, якое пакуль што глуха і сцішана бурліла. Мы, нягледзячы на розныя перашкоды і клопаты, упарта рыхтавалі наступныя дзяды. У інстытуце літаратуры Акадэміі навук, у аспірантуры якога я тады вучыўся, мяне пагражалі выключыць з вучобы. У гарадской пракуратуры абяцалі пасадзіць. Мая жонка настаўнічала ў Калінкавіцкім раёне, была цяжарная, але нішто не магло змусіць мяне спыніцца. Двойчы ў жыцці мяне ахоплівала такое адчуванне, калі да пэўнага моманту цябе трымаюць у абдымках розныя турботы, калі ты разумееш, што ёсць яшчэ час адступіць, але ўсё роўна ідзеш наперад у спадзяванні, што ўсе клопаты неяк рассеюцца самі па сабе. А потым надыходзіць такі момант, калі гэтыя клопаты нечакана разрастаюцца і паўстаюць перад табою сцяною, мурам. І ты адкідваеш усе сумненні, табе робіцца абыякава, абыдзецца яно ці не. Тваё «я» становіцца паслухмянай прыладаю невядомай волі, якая спала ў табе і прачнулася, якая сталёвай рукою кіруе тваімі ўчынкамі і дзеяннямі. Першы раз я адчуў гэты стан за некалькі дзён перад дзядамі ў 88-м годзе, а другі раз перад маім арыштам у жніўні 2011 года. Дык вось тады я баяўся толькі аднаго – заваліць правядзенне дзядоў. Прыйдуць людзі ці не, пераадолеюць страх, які ўзгадоўваўся ў пакаленнях, ці асцерагуцца. Вось у чым было галоўнае пытанне і загадка, інтрыга тых дзядоў. Ёсць некалькі дзён у маім жыцці, якія, здаецца, адбіліся ў памяці навечна, і гэты хрумст ранішняга восеньскага лятка пад нагамі, і рудое падмерзлае кляновае лісце на клумбах, і трывожнае чаканне невядомасці, і ціхая радасць ад плыні людскіх ручаінаў, якія зліваліся ў шматтысячную грамаду, і яркія плямы букета ў руках людзей. Гэтага не забуду ніколі. Побач на маскоўскіх могілках ляжаў у пісьменніцкім сектары геніяльны Владзімір Караткевіч, які верыў у беларусаў і ўсё жыццё засяваў беларускі палетак думкамі і марамі пра волю і годнасць. Але не дажыў некалькі гадоў да таго, каб убачыць народ, які сабраўся на дзяды, той народ, да якога ён звяртаўся, ёсць у вас, як і ў іншых, святыні, не давайце святыні псам. Памятаю яшчэ адное пачуццё – страшэнную трывогу, бо адразу пачаліся арышты арганізатараў і вядомых людзей. А потым затрымалі мяне, і было адчуванне безнадзейнасці і катастрофы, якое ахапіла тады. Адбылося тое, чаго я так баяўся, толькі ўсё неяк наадварот. Людзей прыйшло шмат, столькі, колькі ніхто не чакаў, але я быў ізаляваны ад тых людзей. Вось дык арганізатар, а я ж павінен быў там быць. Чалавек схільны перабольшваць свае беды і памыляцца ў ацэнках падзеяў, калі ён не валодае дастатковай інфармацыяй. Вось так у той момант у сваіх пачуццях і ацэнках памыляўся і я. Ды што там я? Сур'ёзна памылілася і тагачаснае кіраўніцтва БССР, якое абрала варыянт брутальнага разгону дзядоў, якое не ўбачыла, што за тутэйшымі і талакой стаіць народ. Разгон мірнага шэсця, арышты, слезатечны газ, дубінкі – усё гэта было для грамадства як удар маланкі. Нечаканая дэманстрацыя гвалту выклікала ў людзей зусім не паніку і страх, а незвычайную актыўнасць і супраціў, што ўзняліся як цунамі, якое немагчыма было спыніць. Няспынная і ўзрастаючая актыўнасць грамадства урэшце прывяла нас і нашую Беларусь да незалежнасці, хоць і не такой, пра якую мы марылі тады, пры якой я цяпер знаходжуся на зоне. Вось жа злы жарт, у які ніколі б не паверыў тады. Сяджу ў турме ў незалежнай Беларусі, ды жыццё немагчыма прадбачыць і прадугадаць, яно заўсёды больш нечаканае і наравістае за твае ўяўленні. Як казаў адзін з герояў рамана Фёдора Дастаеўскага «Прыніжаныя і зняважаныя маслабояў»,
Усё можа з чалавекам здарыцца, нават тое, што і не снілася яму ніколі. Гэты раман я знайшоў на паліцыі сярод дэтэктываў і фантастыкі ў агульным пакоі ў атрадзе і зараз перачытваю. Я дасюль не магу дакладна і пэўна адказаць, чаму ў 88-м годзе людзі прыйшлі на дзяды. Мабыць, супалі нейкія нябачныя энергетычныя хвалі арганізатараў і тых, хто адгукнуўся на заклік і прыйшоў, каб выказаць сваю нязгоду і сваю веру, што назапасілася ў кожным. Немагчыма было ўжо трымаць у сабе тое пякучае жаданне людзьмі звацца, і яно вырвалася вонкі. Далёка не заўсёды ў арганізатараў і актывістаў усё атрымліваецца так суладна. Масавыя акцыі значна часцей бываюць правальнымі, чым удалымі. Мяне цешыць, што арганізацыяй тых дзядоў займаліся маладыя беларускія пісьменнікі, хто больш актыўна, хто менш, але тутэйшыя падтрымалі правядзенне дзядоў. І гэта ўжо заўсёды будзе нашым набыткам, як рух філаматаў, звязаны з імёнамі Адама Міцкевіча і Тамаша Зана, як паўстанне 1831 года з імем Адама Рыпінскага, як паўстанне 1863 года з Кастусём Каліноўскім і Францішкам Багушевічам, як падзеі 1905 года з Якубам Коласам і Алесем Гаруном, як наша ніва з Александром Уласавым, Іванам і Антонам Луцкевічамі, як дзейнасць БНР з Вацлавам Ластоўскім і Янкам Купалам, вось так і пачатак беларускай вясны ў другой палове 80-х гадоў цяпер назаўсёды будзе звязаны з тутэйшымі. І не так істотна, што хтосьці з нас не вытрымаў далейшага жыццёвага марафону даўжынёю 25 гадоў, адышоў, ці як тут у нас на зоне кажуць, апусціў грыву, паддаўся ціску ці розным жыццёвым абставінам. Важна тое, што ў той вырашальны і адказны момант мы былі аднадушныя і ўсе заадно. Важна тое, што мы не збаяліся, бо я ведаю, ад баязлівасці да подласці адзін крок. Для мяне таксама важна, што на тых дзядах быў Владзімір Някляеў, які праз 22 гады ішоў ды не дайшоў на сваю Галгофу. Беларускія пісьменнікі ад самага пачатку кшталтавання беларускай нацыі былі разам з народам у першых яго шэрагах. Мяркую, што так яно будзе і далей, бо выбар мовы творчасці амаль заўсёды быў у нас адначасова і выбарам грамадзянскай пазіцыі творцы. Пасля дзядоў 88-го года маё жыццё складаецца такім чынам, што ўвесь час даводзіцца глядзець наперад. Я імкнуся штосьці запомніць з таго шэрагу падзеяў, якія праходзяць каля мяне, у якіх я сам удзельнічаю, якія застаюцца па-за мной, занатаваць уражанні, запісаць дэталі, але не паспяваю. Бесперапынна накочваецца, надыходзіць штосьці новае, якое забірае ўсю энергію і ўвагу. Гэта нагадвае мне паспешлівае пакіданне жытла, калі зусім няма часу падумаць, што варта ўзяць з сабой, і ты хапаеш першае, што трапляе пад руку, ды яшчэ нейкая незразумелая дробязь аказваецца ў тваёй торбе і кішэнях, і ўсё. А пра сапраўды важнае і каштоўнае, што засталося там назаўсёды, можна толькі шкадаваць. Праходзіць нейкі час, і ўцёкі з чарговага перыяду твайго жыцця паўтараюцца зноў. Часам у думках я міжволі вяртаюся туды, у кастрычнік 1988 года. Можа, гэта і быў для мяне самы значны і высокі пік, на які мусіў ускараскацца, чаго б гэта не каштавала. Апошнія 20 гадоў грамадскага жыцця, калі яго разабраць на асобныя падзеі і канкрэтныя эпізоды, уяўляе сабой бясконцы ланцуг паразаў, іх і не пералічыць. І мае ўласныя адносіны з дзяржаваю складваліся ўсё горш і горш. Хто не з намі, той супраць нас.
Адкуль гэты лозунг з рымскіх часоў ад акупацыі Беларусі Расіяй у канцы 18 стагоддзя, з грамадзянскай вайны 20-х гадоў мінулага стагоддзя ці з часоў сталінскага тэрору ў 30-х гадах, а можа ён сфармуляваны ўсімі гадамі існавання савецкай улады? Вымушаны сыход з пасады дырэктара літаратурнага музея Максіма Богдановича, дзе я працаваў 9 гадоў, шматлікія затрыманні, суткі арышту, якіх набралася больш за месяц. Дробныя непрыемнасці і правакацыі ўсе гэтыя гады, фізічнае адчуванне хвалі нянавісці і боязі з другога боку. І вось урэшце турма. Хто не з намі, той супраць нас, навязліва гучыць у маёй галаве апошнія 20 гадоў. Але не загнаць мяне ў роспач, болей я не падмануся. Я запомніў на ўсё жыццё яшчэ з тых памятных дзядоў, што асабістая параза можа ўрэшце стацца агульнай перамогай. Пішу гэтыя радкі і чую, як на радыё FM Магілёў-1, якое прымаюць радыёкропкі на нашай зоне, дыктар распавядае пра купалле, што адбылося ў Александрыі. Сабралася 60 тысячаў чалавек, з'елі 5 тонн шашлыку, выпілі 10 тысячаў літраў піва і столькі ж квасу. Прыязджала і спявала Вера Брежнева, з гонарам было сказана, з падтэкстам, а колькі ж яшчэ было выпіта і з'едзена таго, што людзі з сабой прывезлі. І я з цяжкасцю ўяўляю сабе купалле з такою грамадою людзей. І мы ж таксама некалі ў 80-х гадах, ды і пазней, святкавалі купалле, спявалі песні, вадзілі карагоды, хадзілі па цемраве шукаць папараць кветку, выбіралі купалінку, скакалі праз агонь, дзяўчаты пускалі сплеценыя з кветак вяночкі на ваду. Гэта было дзейства на ўсю ноч. Як добра, што хоць дзяды, пакінутыя ўладамі ў спакоі. Ці можна казаць, што спраўдзілася пакаленне тутэйшых талакі, тых, каму цяпер у межах 50 гадоў. У асабістым і прафесійным жыцці, пэўна, што так. У кожнага з нас ёсць свае назапашаныя салодкія коржыкі, кніжкі, дыскі, навуковыя ступені ды іншыя дасягненні. Пакаленне тутэйшых – аб'ёмная з'ява ў беларускай літаратуры, якую незаўважна не пераскочыш. Як піша доктар навук Сергей Кавалёў, прадстаўнікі гэтага пакалення вызначаюць сёння твар беларускай літаратуры. Салодкія коржыкі – уласныя перамогі і бар'еры, якія ўдалося адолець, але ці дасягнулі мы самага галоўнага, хто пераможа ў гэтай бойцы, тупая сіла ці адухоўлены інтэлект? Мы змагаемся з ценямі і духамі мінулага, якія ў вечаровым паўзмроку вылазяць з цёмных куткоў і запаўняюць усю прастору. Зусім нядаўна перачытываў майстра і Маргарыту Булгакова, гартаючы паміж працоўнымі зменамі пажоўклыя старонкі патрапанай кнігі і зноў жа ўзятай у агульным пакоі казармы. Гэтага адначасова і светла-сумнага і змрочнага рамана пра чалавека да такой ступені загнанага ўладамі і жыццёвымі абставінамі ў кут, што нават саюз з д'яблам не палохае яго і ўяўляецца яму натуральным выйсцем і крыніцаю марна шуканага ў свеце супакою. Чытаючы, прыпыніўся і выпісаў сабе наступнае. Ці не зробіш ты ласку падумаць над пытаннем, што б зрабіла твая дабрыня, каб не існавала зла? І як бы выглядала зямля, калі б з яе зніклі цені? Бо цені ўтвараюцца ад прадметаў і людзей. Рызыкоўная справа займацца гістарычнай рэканструкцыяй, але захапляльная, яна зацягвае як вір. А што было б, калі б у канцы 18 стагоддзя Рэч Паспалітая здолела ўтрымацца? Беларусь як нацыя сфармавалася б не на пачатку 20 стагоддзя, а на паўстагоддзя раней. Нашыя продкі не здолелі супрацьпаставіць сілу сіле, і ўсе спробы паўстання ў 19 стагоддзі скончыліся паразаю. У гэтым была і асноўная прычына няўдачаў БНР.
Але беларуская справа не загінула, яна, як той неспакойны ручай, абыходзіла завалы і плаціны, торыла сабе новае звілістае рэчышча і прабівалася далей, наперад. За 2,5 стагоддзі цяжкога выжывання ні прымус, ні гвалт не маглі яе стрымаць. І ўсё ж у Беларусі ніколі не набіралася моцы, каб безваротна вырашыць справу на сваю карысць. Спрадвечная праблема ўсіх малых народаў Еўропы. Выжыванне на мяжы існавання, і 240 гадоў не спыняліся гэтыя спробы знайсці свой шлях і ўтрымацца на ім. Калі не стае сілаў, дык мусіш шукаць іншыя асіметрычныя адказы. Хто з сур'ёзных і практычных людзей 25 гадоў таму браў у разлік нейкі дзясятак нефармальных суполак, раскіданых па ўсёй Беларусі? Кім былі гэтыя тутэйшыя талака, паходня, ўзгор'е, світанак? У чым была іх сіла, калі на кожнага з актывістаў прыходзілася па некалькі хлопцаў у цывільным і цэлыя хмары камсамольцаў? Хто лічыўся з той жменькаю непрафесійных энтузіястаў і летуценнікаў, хто, апроч нас саміх, верыў у тое, што нам ці з нашаю дапамогаю удасца спіхнуць з наезджанай каляіны савецкую махіну? Дык ці не быў канец 80-х, пачатак 90-х гадоў усё ж нашым зорным часам, ці абмінула нас незайздросная доля страчанага пакалення? У кожнага з пакаленняў ёсць свае паразы і перамогі. Згадваю Вітаўтаса Ландсбергіса, Вацлава Гавела, іншых тагачасных лідараў. Зразумела, якой была перамога іхняга пакалення. Яны далі нашым краінам незалежнасць, яны вызвалілі іх ад камунізму, яны паставілі крыж на блоку сацыялістычных дзяржаў і на Савецкім Саюзе, яны выціснулі таталітарызм за межы Еўропы. І як бы там ні было, але свет у гэтай частцы Еўропы непазнавальна змяніўся. Ён стаў іншым, наш свет. Згадваючы кожнага з іх, а я сустракаўся з імі і размаўляў, я думаю, што на чалавечым узроўні іх аб'ядноўвае адная агульная рыса. Яны ў сваім жыцці заўсёды былі аптымістамі, і ўсе часта пасміхаліся. Я асцерагаюся змрочных і суровых людзей. За суровым і таямнічым выразам твару часта хаваецца звычайная пустата. Пэўна, што такія людзі не змяняюць гэты свет да лепшага. Шчырая усмешка, прыкмета ўнутранай дабрыні чалавека, выглядае, што нам усім трэба набірацца ўмення і цярпення усміхацца наступныя 25 гадоў, нават калі будзе не да смеху. Дзяды 88. Хіба што гэтая старонка беларускай гісторыі і нашага жыцця перагорнутая. Трэба ісці далей. 16-17 ліпеня 2013 года, Бабруйск. «20 гадоў таму. Справу, якую распачыналі некалькі дзясяткаў чалавек, зараз вядуць дзясяткі тысячаў. Цяпер, калі назіраю за рознымі ініцыятывамі, групамі, аб'яднаннямі, якія гуртуюцца ў асамблеі НДА, я згадваю часы 80-х гадоў. Незаўважна праляцелі тыя часы, калі мы распачыналі няўрадавую грамадскую дзейнасць. Варта паспрабаваць напісаць пра гэта, бо падзеі змяняюцца так шпарка, нанізваюцца адна на адну, што шмат чаго забываецца, губляюцца дэталі, эпізоды. Я асабліва і не імкнуся запамінаць іх, адзінае, што заўсёды адчуваў плынь часу. Даўно ўжо мінуў час, калі мы ведалі адзін аднаго ў твар, калі кожнага новага чалавека прымалі ў грамаду так, як прымалі неафітаў у раннехрысціянскую супольнасць. Панавала атмасфера нявер'я ў рэальнасць якіх-кольвек зменаў у будучыні Беларусі. Камуністычная ідэалогія, як панцырам скавала цела народа, у большасці адбіла жаданне думаць і што-небудзь рабіць дзеля пазітыўных зменаў, але дзякуючы маладосці, вялізнаму аптымізму, мы рабілі, што маглі.
Гуртаванне моладзі адбывалася на падмурку антыкамунізму і нацыянальнай ідэі. Усе мы не цярпелі тагачасны камсамол, які хоць і лічыўся грамадскай арганізацыяй, але смярдзеў дзяржаўнай мерцвячынай. Хлуслівасць і крывадушша, угодніцтва і кар'ерызм, усе заганы чалавечай натуры трэба было шукаць там. Недарма пляяда камсамольчыкаў 70-х-80-х вырадзіла нам Лукашэнку. Бачыў я такіх самых у Гомельскім універсітэце, дзе вучыўся з 79 па 84 год. Асобная каста адданых і паслухмяных хлопчыкаў і дзяўчынак, якія праз камсамол зазнавалі першы п'янкі пах улады, першую кроў. А за імі, як за маладымі ваўчанятамі ў вывадку, уважліва назірала партыйнае вока, каб пасля самых слізкіх і спрытных размеркаваць на партыйную работу тупаватых і больш угрызлівых у КГБ, растрындзяяў у розныя таварыствы кшталту ведаў, прафсаюзы і гэтак далей. На камсамольскую працу ішлі ў асноўным цынікі. У мяне камсамольшчына, увесь гэты пафас, савецкі псеўдапатрыятызм выклікае пачуццё агіды і спазмы ў страўніку. Выбачайце за натуралізм, але камсамол быў як тая вясковая прыбіральня ўлетку, з усім наборам пахаў, колераў і жыўнасці. Нармальная моладзь туды не ішла. Нацыянальная ідэя, беларушчына, як яе ёмка называлі адраджэнцы пачатку 20-го стагоддзя, гэта быў другі полюс нашага жыцця. Занядбаная, вытручаная са свядомасці народа, зняважаная, гэтая ідэя моцным магнэсам прыцягвала нас, і паступова, крок за крокам, беларушчына адкрывала свае скарбы, сваё сціплае аблічча, захоплівала і ўражвала сваёй праўдзівасцю і прыгажосцю, каб урэшце змусіць нас будаваць сваё жыццё ў неадрыўнай сувязі з ёю. Кожны прыходзіў да гэтага адкрыцця паасобку насуперак тагачаснай плыні жыцця, інфармацыі, ідэалогіі. Мая першая сустрэча з менскай моладдзю адбылася ўлетку 81-го года па запрашэнні мастака Міколы Купавы, з якім мы выпадкова сустрэліся ў Коласаўскай Мікалаіўшчыне падчас вандроўкі па Беларусі. Я прыехаў у Менск. Купава на ноч размясціў мяне ў майстэрні мастака Маркаўца, якая была ў знесеным зараз доме на вуліцы Дзімітрава 3. 10 снежня 2001 года, у дзень падпісання ўсеагульнай дэкларацыі правоў чалавека, каля руінаў гэтага дома, за які летась беспаспяхова змагалася інтэлігенцыя, Алесь Пушкін з падтрымкі праваабарончага цэнтра «Вясна» ладзіў свой перформанс. Алесь Пушкін, даўгагрывы, высокі, упадобнай на святарскую суконнай сутане, як балотны пустэльнік, падпяразаны жалезным крывым ланцугом і з прышытымі сухімі рыбкамі на плячах, чытаў ля драцянога плота, дзе былі развешаныя забароненыя рэжымам Лукашэнкі мастацкія творы, дэкларацыю свабоды творчасці, а я згадваў, як 20 гадоў таму быў тут на другім паверсе, ляжаў на цвёрдай канапе з адчуваннем, што далучаюся да чагосьці значнага, таго, што можа змяніць усё маё наступнае жыццё. Я гартаў зборнік апавяданняў Гарэцкага «Рунь», які ўзяў з паліцы Маркаўца. У тое лета аднойчы з раніцы ў майстэрню ўвайшоў малады, хударлявы, рухавы хлопец у акулярах і назваўся Вінцуком. Так я пазнаёміўся з Вячоркам, які адвёў мяне на кватэру бацькоў, дзе ў ягоным пакойчыку чакалі нас Сяргей Запруцкі, Арына Вячорка, Сяргей Сокалаў-Воюш, і дзе мы 3 гадзіны запар размаўлялі пра беларушчыну. У Менску яны ўжо дзейнічалі, працавала майстроўня, хадзіў па руках сам выдатаўскі часопіс «Люстрадзён», ладзіліся першыя каляды. Яны прасявалі, як праз сіта моладзь, шукалі тых, для каго беларушчына не была пустым гукам. Яны свядома размаўлялі па-беларуску, былі больш абазнаныя ў гісторыі Беларусі. Мяне яны таксама спрабавалі прамацаць, дазнацца, чым я дыхаю, але самі надта не раскрываліся.
Нашыя думкі былі блізкія, і тое, што беларуская мова мілагучная, і што наш народ нармальны, і што краіна ў нас прыгожая, і што трэба супраціўляцца русіфікацыі і адраджаць адметнае беларускае, прапагандаваць і развіваць яго, усё гэта было для нас зразумелае. Вось толькі з гісторыяй нам не пашэнціла. Паскардзіўся я, каб нам хоць троху незалежнасці ў мінулым. Сокалаў з Запруцкім з усмешкаю паглядзелі на мяне і прачыталі гадзінную лекцыю пра вялікае княства літоўскае і БНР, пасля чаго, памятаю, я сказаў, што ў нас ёсць усё, каб адрадзіць Беларусь. У Гомель я вяртаўся з задачаю згуртаваць студэнтаў, блізкіх па духу да менскай беларускай групоўкі. Я не спаў усю ноч і думаў пра тое, што ўрэшце знайшоў тых людзей, якія ведаюць, што рабіць, з якімі мы даб'ёмся зменаў, нават калі дзеля гэтага давядзецца працаваць усё жыццё. І не адзін я, гэта ўсе мы добра ўяўлялі. Зараз я думаю, што тады мы слушна настройваліся на працяглую працу. Колькі народу перагарэла толькі з-за таго, што настройвалася на год-два, максімум на 5-7 гадоў працы. На пачатку 90-х шмат людзей адышлі ад грамадскай дзейнасці, бо думалі, што незваротныя змены ўжо адбыліся і надышоў час заняцца асабістымі справамі, мастацтвам, бізнесам, літаратурай і гэтак далей. Яны памыляліся. Прыйшоў 1994 і многія зноў вярнуліся да грамадскай працы. З тае сустрэчы ў Менску я пачаў размаўляць па-беларуску, што выклікала спачатку кепікі з боку сяброў, якія пазаканчвалі беларускамоўныя школы. «Кінь, не выдурняйся, усё адно ў цябе нічога не атрымаецца». «Саша, брось, ну какой ты олесь!» – дражніўся Толік Сыс. «У тебя же такой чистый московский акцент». Але праз 2-3 месяцы ўсе і забыліся на тое, што некалі я размаўляў толькі па-расейску. Я працягваў вучыцца на беларуска-расейскім аддзяленні гісторыка-філалагічнага факультэта, чытаў расейскую літаратуру, вучыў расейскую мову і, дарэчы, даволі добра ведаў яе, але выразна ўсведамляў, што вучу чужую мову і чужую літаратуру. Хай сабе і цікавую, і вялікую, але не сваю. Ужо пазней, у 1985 годзе, калі я ішоў у войска, мяне блаславіў беларускі пратэстанцкі святар Эрік Сабіла. На развітанне ён сказаў: «Ідзі і добра служы, вучыся ў гэтых саветаў, можа яшчэ давядзецца паваяваць за незалежную Беларусь». Беларуская мова была нашым адметным знакам. Адразу ж на літаратурную мову з трасянкі перайшлі Толік Сыс і Едрусь Акулін, Толік Казлоў і Сяргей Сыс, трохі пазней яшчэ некалькі асобаў. Упершыню за доўгія гады ў Гомелі з'явілася група моладзі, якая свядома размаўляла па-беларуску. А з Менска пайшлі да нас самвыдаты ў выглядзе перазнятых на фотакарткі артыкулаў з заходнебеларускіх часопісаў «Шлях моладзі», «Калоссе», «Заходняя Беларусь», раздзелы з хрэстаматыі беларускай літаратуры Гарэцкага, брашураў Доўнар-Запольскага ды Канчэўскага. Частку такіх фотаздымкаў, зачыніўшыся ў лазенцы інтэрната кватэрнага тыпу, рабіў я сам. Праз самвыдаты мы дэталёва вывучалі беларускую гісторыю, беларускую філасофскую думку, у самвыдатах чыталі палемічныя антыкамуністычныя артыкулы. Мы ўбачылі, што значную частку нашай нацыянальнай спадчыны камуністы хавалі ад нас. Самвыдат вельмі хутка пазбавіў нас ад комплексу нацыянальнай непаўнавартаснасці. У ліпені 81-га нас, студэнтаў, адправілі на практыку ў піянерскі лагер. У Клёнках пад Гомелем на беразе Сожа, куды за паўстагоддзя да таго на пленэр выязджаў драматург, рэжысёр і мастак Уладзіслаў Галубок, я ўпершыню зразумеў, наколькі ўспрымальныя да мовы 7гадовыя дзеці. Праз тыдзень мой самы малодшы атрад на загад выхавацелькі ўзяць з сабой на пляж палаценца дружна крычаў у адказ: «Не палаценца, а ручнікі». Ацаніў маю работу і выхавальнік Габрэй суседняга атрада, настаўнік матэматыкі. Некалькі разоў ён асцярожна скардзіўся:
Правильно робіце, малады чалавек, правильно. І вам, беларусам, цяжка, і нам, габрэям, таксама. Нашыя дзеці не ведаюць ідыш, адмаўляюцца ад сваёй нацыянальнасці, у інстытуты паступаюць адзінкі, толькі самыя падрыхтаваныя, нас не лічаць за людзей. У жніўні па запрашэнні Вінцука Вячоркі я паехаў на раскопкі ў Мірскі замак, праводзіў раскопкі Ігар Чарняўскі, тады малады археолог. Мы вялі раскопкі на дзядзінцы, а таксама пад вежамі і мурамі, аблазіўшы кожны закуток замка. Уражваў пакой ваяра, да якога з лёхаў быў доўгі звілісты праход, што выводзіў у маленькі пакойчык літаральна метр на метр з байніцай у цэнтральнай вежы. Найбольш цікавымі знаходкамі былі паліхромныя кафлі з радзівілаўскім гербам, арол са шчытом на грудзях, у які былі ўпісаныя 3 паляўнічыя рогі. Мы хадзілі на закінутыя татарскія, габрэйскія могілкі, залазілі ў закінуты касцёл, у заняпалую каплічку на праваслаўных могілках, аглядалі майстэрні мірскіх ганчароў з доўгімі падземнымі дымаходамі ад хатняй печы ў майстэрню, рабілі шурфы на цэнтральнай плошчы міра, пакрытай брукам у некалькі слаёў, ніжэйшы і старажытнейшы з якіх знаходзіўся на 2-метровай глыбіні. Гэта была наша беларуская гісторыя, да якой можна было дакрануцца рукамі. Аднойчы ў выходныя мы з Вінцуком Вячоркам выехалі на роварах у Ішкалць, мястэчка за 15 кіламетраў ад міра, дзе знаходзіўся гатычны касцёл 15 стагоддзя, з заездам у мястэчка Паланэчку, дзе былі драўляны барочны касцёл і палац. Па дарозе Вінцук сказаў, што існуе падпольная група, якая паставіла сабе за мэту змагацца за незалежнасць Беларусі і супраць камунізму. Ён запытаўся, ці не пагаджуся і я ўвайсці ў групу, сябрамі якой ёсць толькі правераныя людзі, трэба было захаваць яе ад КГБ. Я цудоўна ведаў, наколькі гэта небяспечна. Па свабодзе ўвесь час перадавалі інфармацыю пра расейскіх праваабаронцаў, пра украінскіх і літоўскіх незалежнікаў, якія сядзелі ў турме. Хадзілі чуткі, што і ў Беларусі такіх групаў было шмат. На жаль, гэта было не так. Тым не менш я разумеў, якое адказнае рашэнне павінен быў прыняць у той дзень. Бо за словам «так», верагодна, таксама былі допыты ў КГБ і ўсё астатняе, што выпісвалі тады людзям, якія змагаліся з камуністычным рэжымам. Я ўжо ведаў пра рэпрэсіі ў дачыненні да дзядзькі Ігара гісторыка Міхася Чарняўскага, які за некалькі гадоў перад гэтым пацярпеў за беларушчыну, а з другога боку я адчуваў гонар за тое, што ўва мне бачылі асобу вартую даверу. Было адчуванне, што я скачу ў вялікую прорву, было страшна, але не бачыў іншага выйсця. Я разумеў, што для такой дзейнасці мець у душы беларускасць недастаткова, да яе трэба далучаць і ахвярнасць. Але як можна было змагацца за Беларусь паасобку, і калі б такой групы не было, дык раней ці пазней я сам прапанаваў бы яе стварыць. Таму з палёгкаю сказаў «так». Калі я запытаўся, ці ўваходзіць у гэтую групу Ігар Чарняўскі, Вінцук адмоўна паківаў галавой. Тым не менш нас траіх на тых раскопках аб'яднала адная таямніца, пра якую сёння ўжо можна напісаць. На замкавым дзядзінцы мы зрабілі раскоп метраў на 5,5 у глыбіню, шукалі мацерыковую глебу. Знайшлі яе і таксама тонкі слой цёмнай глебы з кавалкамі керамікі яшчэ бронзавага веку, на які быў зроблены насып пры пабудове мірскага замка. Аднойчы ўвечары на беразе замкавага возера каля вогнішча мы выпілі пляшку шампанскага, а пасля склалі і запісалі тэкст паслання своеасаблівага прысягання, у якім абяцалі да канца жыцця змагацца за незалежную Беларусь і супраць камуністаў. Падпісаўшы аркуш, мы залілі яго парафінам, скруцілі ў трубку і запячаталі ў пляшцы.
Познім вечарам у раскопе зрабілі яшчэ глыбейшую ямку, у якой схавалі пляшку з пасланнем, вызначылі арыенцір, каб запомніць, у якім месцы дзядзінца яна ляжыць. А пасля дамовіліся, што сваім сынам у іхнае 16годдзе перадамо гэтыя арыенціры, каб яны ведалі пра пасланне і перанялі яго прынцыпы. Дарэчы, толькі ў Ігара Чарняўскага тады быў сын, які меў колькі месяцаў ад нараджэння. Нават не ведаю, ці ездзіў Ігар са сваім альгердам у Мірскі замак, але ў мяне такая паездка адбудзецца праз 3 гады. Там у раскопе сфотаграфаваў нас Ігар Гермянчук, практыкант у газеце «Голас радзімы». Дзіва, як яму тады ўдалося зрабіць пра нашыя раскопкі фотарэпартаж. У адведкі да Ігара Чарняўскага прыязджаў Уладзя Арлоў. Да гэтага знаёмства я чытаў ягоныя першыя апавяданні ў маладосці. Адразу было відаць, што ў літаратуру прыйшоў яскрава таленавіты пісьменнік. Нашае знаёмства з ім пачалося з таго, што Уладзя выпіхнуў у каршэнь з замка нейкага п'янога хлопца-местачкоўца. Арлоў прывёз Чарняўскаму зроблены на фотаздымках сам выдат Міколы Ермаловіча па слядах аднаго міфа. Тады ж я пазнаёміўся з Ігаравым начальнікам Анатолем Трусавым, які спрабаваў спалучыць беларускую работу з сяброўствам у кампартыі. На гэты конт у іх была размова з Вячоркам, той быў незадаволены пазіцыяй Трусава. Яны, даводзіў Анатоль, хочуць увайсці ў партыю і там адстойваць інтарэсы беларушчыны. Але мы маем горкі досвед 20-х гадоў і ведаем, што ў выніку рабілі з нацыянальнымі камуністамі Чарвяковым, Галадзедам і Гнатоўскім. Хутчэй партыя выкарыстае нас супраць беларускасці, чым мы партыю. Пярэчыў Трусаву Вячорка, я быў з ім згодны, прыйшоў час нонканфармізму. Я не разумеў, як можна было супрацоўнічаць з тымі, хто прыкладаў усе намаганні, забараняў і хлусіў, каб затлуміць беларушчыну, знішчыць яе, перарабіць нас у савецкі народ. На раскопках у Міры я пазнаёміўся з Геннадзем Сагановічам, які прыехаў на пару дзён з групай студэнтаў-гісторыкаў. Яны ладзілі пасвячэнне ў археолагі, свята з пераапрананнем у старажытныя строі і жартаўлівымі іспытамі. Геннадзь таксама на той час ужо быў беларускамоўным. У гомельскім інтэрнаце па вуліцы Кірава, дзе я жыў у адным пакоі з Толікам Казловым, цяпер ён празаік, мы збіралі зацікаўленых студэнтаў, ладзілі прагляд слайдаў з вандровак па гістарычных беларускіх мясцінах, спявалі беларускія песні. З маладзейшых курсаў да нас далучыліся Вольга Куртаніч, цяпер паэтка, і Ліля Плыгаўка, цяпер дэкан факультэта беларускай філалогіі ў Віленскім педагагічным універсітэце. Неяк перад сном я пераконваў Казлова, што рана ці позна Беларусь будзе незалежнай, але ён з недаверам пярэчыў мне, тады гэта ўяўлялася недасяжнай фантазіяй. У 91-м, калі Беларусь сапраўды атрымала незалежнасць, я з усмешкай узгадваў нашыя спрэчкі, хіба маглі мы падумаць, што пройдзе ўсяго 10 гадоў і нашыя юнацкія мары здзейсняцца. Дзеля папулярызацыі беларушчыны мы шукалі асветніцкія і культурніцкія формы. Менавіта тады, у 81-м годзе, узнікла ідэя стварыць беларускамоўны рок-гурт. Мы назвалі яго «Баскі». Музыку і словы для гурту пісаў Едрусь Акулін, былі выступы. На універсітэцкіх канцэртах, выезды на дыскатэкі ў Веткаўскі і Хойніцкі раёны, але не было ўпэўненасці ва ўласных сілах. Гурт распаўся, калі мы скончылі універсітэт. Таксама не зусім удалай была ідэя стварыць гомельскую майстроўню на ўзор Менскай. Мы збіраліся некалькі разоў, спявалі народныя песні, на чым праца майстроўні 2 ціха спынілася. Але гэтыя арганізацыйныя спробы прыдаліся пазней, у другой палове 80-х. Больш паспяхова ішла праца ў літаратурнай творчасці. Кожны з нас штосьці пісаў. Добра памятаю першы пачуты верш Толіка Сыса, які ён прачытаў нам з Едрусем Акуліным.
Гэта быў верш пра забітага дэльфіна, які гойдаўся на сініх марскіх хвалях, а побач з ім гойдаліся ягоныя мазгі. Мы доўга потым смяяліся з гэтага аж занадта натуралістычнага сюжэту, але вядомасць і папулярнасць Анатоля на факультэце была вялікай. І тое, што ён, старэйшы за нас на 2 курсы, пісаў па-беларуску, а потым, прыгледзеўшыся да нас, перайшоў пад нашым уплывам з трасянкі на літаратурную мову, засцерагала нас ад некаторых праблемаў з боку русафілаў. У 1982 годзе мы з Едрусем пераехалі з інтэрната на Кірова ў інтэрнат кватэрнага тыпу на Савецкай, дзе ў кватэры жылі 7 студэнтаў. Да нас падсялілі эканаміста і 3 гісторыкаў-першакурснікаў. Як жа здзівіліся гэтыя звычайныя хлопцы з гомельскіх вёсак і мястэчак, калі мы настойліва папрасілі іх размаўляць у кватэры па-беларуску. Менавіта тады мы пераканаліся, што незалежна ад поглядаў грамадскай актыўнасці для нашых суграмадзянаў дастаткова 1 дня, каб пры неабходнасці пачаць размаўляць на роднай мове. Хутка яны і самі ўвайшлі ў смак. З гэтага часу на працягу 2 гадоў 61-я кватэра ў інтэрнаце па Савецкай была своеасаблівым рассаднікам беларушчыны. Мы з Едрусем пайшлі яшчэ далей. Даволі часта хадзілі на лекцыі ў звычайных куфайках з кірзавымі леснікоўскімі торбамі на баку у вышытых беларускіх кашулях. На агульных з рускімі філолагамі і гісторыкамі лекцыях даставалі з торбаў рэальную дошку, сала, хлеб, наразалі яго і дэманстратыўна елі, а затым спявалі беларускія народныя песні. Любімай нашай песняй была «Валы». Такім чынам мы прывучалі ў асноўным гарадскіх студэнтаў суседніх аддзяленняў да беларушчыны. Рэагавалі яны нармальна, разумеючы, што гэта ўсё, як цяпер кажуць, рабілася па прыколу. Некаторыя гісторыкі і рускія філолагі таксама размаўлялі з намі па-беларуску. Цудоўна размаўляў па-беларуску Лёня Клімовіч з рускага аддзялення філфака, зараз вядомы па праграме «Што, где, когда». Пазней я са здзіўленнем прачытаў пра этнаграфізм Каруся Каганца, беларускага пісьменніка. Шляхціц па паходжанні, ён хадзіў па Менску, адмыслова апрануты ў беларускую народную вопратку. Так жа рабілі і мы. Гэта быў своеасаблівы пратэст супраць русіфікацыі беларускага грамадства, знявагі з усяго беларускага. Мы былі першымі, хто з 3-го курса здаваў усе іспыты па-беларуску. Нават на нашым беларускім аддзяленні большасць прадметаў тады выкладалася па-расейску, таму нашая беларускамоўнасць была пэўным выклікам выкладчыкам. Дзякуй Богу, большасць з іх паводзіла сябе шляхетна, некаторыя нават адкрыта падтрымлівалі і, прынамсі, не зніжалі за мову адзнакі. Хаця і мы выдатна разумелі, што не мусім даваць нагодаў для прыніжэння беларушчыны праз непадрыхтаванасць, але пэўныя канфлікты на глебе беларушчыны ўсё ж здараліся. У канцы 1982 года ва ўніверсітэце адбылася канферэнцыя, прымеркаваная да выхаду кнігі гістарычных эсэ расейскага пісьменніка Владзіміра Чывіліхіна. Погляд на расейскую гісторыю ў яго быў больш рускім, чым савецкім, што выклікала пэўнае зацікаўленне і спрэчкі ў колах тагачаснай інтэлігенцыі. Я выпадкова патрапіў на гэтую канферэнцыю, хаця прачытаў перад гэтым Чывіліхіна і нават рабіў выпіскі, дзе ён трактаваў Вялікае княства Літоўскае як варожую для Расеі дзяржаву. Перапіска з Олегам Трусавым, ягоныя падказкі па бібліяграфіі, што да беларускай гісторыі, асобныя артыкулы Міколы Ермаловіча, Анатоля Грыцкевіча, Адама Мальдзіса і іншых беларускіх гісторыкаў давалі мне факталагічны грунт, каб казаць пра нашу гісторыю як пра гісторыю асобнай дзяржавы з уласнымі інтарэсамі ў мінулым. Наколькі памятаю, размова на канферэнцыі ішла пра рускі патрыятызм, пра расейскую гісторыю, як быццам бы канферэнцыя адбывалася не ў Гомелі, а дзе-небудзь у Яраслаўлі.
У спрэчках выступіў і я, падкрэсліўшы, што гісторыя Расіі мангольскага перыяду, менавіта гэты перыяд у асноўным даследаваў Чывіліхін, зусім не нашая гісторыя. Што тычыцца беларускай гісторыі, то аўтар тут вельмі далёкі ад аб'ектыўнасці. Напрыканцы я закінуў аднаму з выступоўцаў, які казаў пра прызваных у гомельскія ваенкаматы рускіх мальчыкаў, которые ваююць у Афганістане, абараняючы Расію, што ў яго штосьці з геаграфіяй не ў парадку, бо дзе ён мог знайсці гэтых рускіх мальчыкаў у беларускім Гомелі. Адзіны выступ па-беларуску падтрымалі апладысментамі, але літаральна назаўтра ва ўніверсітэцкім калідоры мяне спыніла адна з выкладчыц расейскай мовы і пачала істэрычна даказваць, што расейскую мову любяць нават в'етнамцы, якім яна выкладала. На ейнае пытанне, чаму гэта я не люблю гэтай мовы, я адказаў, што мне ўсё адно, што там любяць в'етнамцы, але мяне больш турбуе лёс роднай мовы. У гэты ж час прыязджалі да нас з Наваполацка Олег Мінкін і Вінцэсь Мудроў, якія пасля знаёмства з намі дзівіліся, што тут у Гомелі ёсць нейкае беларускае жыццё і ёсць іхныя аднадумцы. Праз пэўны час мы прыйшлі да высновы, што апроч асветніцкай работы трэба было б пачынаць рабіць у Гомелі штосьці публічнае. Дзве з такіх акцыяў прыдумаў я. Неяк купіўшы гуашы і пэндзлі, мы з Толікам Казловым пайшлі ў гомельскі парк, што над Сожам, і пачалі маляваць на драўляных прыступках высокіх сходаў, пакладзеных на стромах парку, «Жыве Беларусь». Малявалі, аж пакуль не сутыкнуліся з міліцэйскім патрулём, які так і не разабраўся, што гэта мы робім. Перапэцканыя гуашу і трохі напалоханыя, мы вылецелі з парку. Пазней я папрасіў Сяргея Сыса, ён нейкі час вучыўся з намі на адным курсе, выразаць трафарэт «Жыве Беларусь». Дзеля гэтага я адмыслова набыў балёнчык чырвонай аўтамабільнай эмалі. І якое ж было маё расчараванне, калі аднойчы пасля заняткаў я ўбачыў Сяргея, які хваліўся сваёй майкай з надпісам праз наш трафарэт «Жыве Беларусь». Канспірацыя была праваленая. Праз нейкі час ён прыбег у інтэрнат з шалёнымі вачыма і пацягнуў мяне на вуліцу, дзе паказаў будку тэлефоннага аўтамата, у сярэдзіне якой флямастарам было напісана тое ж магічнае «Жыве Беларусь». Мы аббеглі яшчэ некалькі будак і паўсюль бачылі гэты чароўны лёзунг. Нас ахапіла нявыказаная радасць. Няўжо ў Гомелі ёсць яшчэ нехта, хто спрабуе штосьці рабіць дзеля беларушчыны? На наступны дзень я з Сяргеем ужо абмалёўваў амаль усе будкі ў цэнтры. На жаль, мы так і не выйшлі на тых людзей. Мне і зараз цікава было б даведацца, хто б гэта мог быць, заезжыя ці ўсё ж такі гомельскія беларусы. Болей падобных акцыяў мы не праводзілі. Я разумеў, што як толькі гэтым зацікавіцца КГБ, ён непазбежна выйдзе на нас, бо іншага беларускамоўнага асяроддзя ў горадзе папросту не было. Таму мы стараліся выкарыстоўваць і іншыя нагоды. У восень 82-го года менская «Дынама» выйграла на саюзным чэмпіянаце. Матч адбываўся пад вечар. Адразу пасля выйгрышу студэнцкія інтэрнаты ў Гомелі падазрона заціхлі, а праз гадзіну ўжо вясёлыя студэнты вывалілі на савецкую. Гэта была, мабыць, першая несавецкая дэманстрацыя ў горадзе за доўгія гады. Пад 1000 чалавек пайшло па вуліцы ў цэнтр, скандуючы «Дынама чэмпіён». Сярод іх, натуральна, былі і мы, а таму праз некалькі хвілінаў грамада падхапіла нязвыклае для ўсіх, але хутка запамінальнае «Жыве Беларусь». Мы крычалі так, што пазрывалі галасы. У кастрычніку 1983 года, пасля разні, якую наладзілі марксісты, на Грэнаду высадзіўся амерыканскі дэсант. Рэакцыя Саюза была дастаткова вострай і аператыўнай. Па ўсёй краіне хуценька былі арганізаваныя студэнцкія дэманстрацыі пратэсту.
У гомельскім універсітэце з заняткаў паздымалі малодшыя курсы, далі ім нейкія лозунгі і загадалі дэфіляваць па савецкай якраз пад вокнамі нашага інтэрната. «Свабоду грэнадзе!» гукаў наперадзе калоны нейкі камсамольчык. «Свабоду!» адгукаліся студэнты, узрадаваныя нечаканай уласнай свабодай ад лекцыяў. «Жыве Беларусь!» крычалі мы ў адчыненае акно. «Жыве!» адказвала нам вясёлая дэманстрацыя. Я рэгулярна наведваўся ў Менск да вячоркаў, кватэра якіх была сапраўдным штабам беларушчыны. Памятаю, Вінцук праважаў мяне, а пасля меўся сустрэцца са спеўным дуэтам, каб папрацаваць з ім, то бок пераканаць пісаць беларускія песні. Мы размаўлялі на вуліцы, аж пакуль не падышлі Алесь і Кася Камоцкія. Тады ўпершыню я пабачыў Камоцкіх, а неўзабаве пачуў іхныя беларускія песні. Значыць, размова была выніковай. Ва ўмовах канспірацыі пад бел-чырвона-белымі сцягамі мы збіраліся ў лесе пад Менскам, у Смольні на сядзібе Якуба Коласа, дзе тады працаваў навуковым супрацоўнікам Сяржук Сокалаў-Воюш. Прыязджалі ў асноўным мінчукі, апроч вышэй згаданых, таксама Алесь Суша, Сергей Дубавец, Віктар Івашкевіч. Мы праводзілі, як цяпер кажуць, мазгавыя штурмы, вызначалі, што рабіць далей, як працаваць больш эфектыўна. Спыніліся на тым, што для правядзення беларускай работы патрэбна прыкрыццё пад выглядам больш-менш легальных студэнцкіх моладзевых аб'яднанняў, якія б дазвалялі адкрыта працаваць з людзьмі. У 83-м годзе ў Гомель прыехаў працаваць Сергей Дубавец з жонкаю Таццянай Сапач. Дубаўца размеркавалі ў гомельскую праўду, і ён пачаў шукаць людзей, прыхільных да беларушчыны, сярод свайго асяроддзя. Я звёў яго з нашым студэнцкім колам. У 86-м годзе некаторыя з гэтых людзей сталі заснавальнікамі гомельскай талакі. Праз колькі гадоў я пазнаёміўся з людзьмі, на жыццё якіх нашая дзейнасць аказала вялікі ўплыў. Мы нават не былі добра знаёмыя, але нашыя дзеянні, нашае існаванне, як мне распавялі пазней, урэшце прывяло іх і да беларушчыны. Гэты факт толькі пацвярджае тэзу: ніколі нельга дакладна ацаніць сваю працу, заўсёды ёсць нябачны для цябе ўплыў, незаўважныя на першы погляд вынікі тваёй працы, якія прабіваюцца на паверхню значна пазней. Улетку 84-го я зноў быў на раскопках у Гальшанах з Ігарам Чарняўскім і па ягонай падказцы пабываў у Вішневе, дзе пазнаёміўся з Уладзіславам Чарняўскім, першым беларускім ксяндзом, якога давялося ўбачыць на ўласныя вочы, першым беларусам яшчэ з мінулага да савецкага часу. Ягоная упартая адданасць беларушчыне, ягоныя аповеды пра ксяндза Адама Станкевіча, друйскіх марыянаў, ксяндзоў беларусаў у эміграцыі давалі адчуванне існавання беларушчыны ў часе і прасторы. Пасля размовы з ім я зразумеў, што мы не першыя, што мы, чарговае пакаленне, нашчадкі тых, хто змагаўся за беларушчыну і дзясяткамі, сотнямі тысячаў загінуў за яе. І мне чамусьці верылася, што наш лёс будзе лепшым. У 1984 годзе я скончыў універсітэт і быў размеркаваны на працу ў сярэднюю школу ў Грабянях Лельчыцкага раёна. Вучням я даваў чытаць Караткевіча і распавядаў пра зялёны дуб, які ў іх мясцінах ваяваў супраць бальшавікоў за незалежную Беларусь. Вёска спрэс размаўляла па-беларуску. У 5 класе быў адзін хлопчык, бацькі якога прыехалі з Расеі. За месяц на маіх вачах ён перайшоў на беларускую мову, каб быць такім, як усе. Паралельна я рыхтаваўся да іспыта ў аспірантуру пры акадэмічным інстытуце літаратуры ў Менску. Калі ў жніўні я прыязджаў у Гомель па рэкамендацыю да Івана Штейнера, загадчыка кафедры беларускай літаратуры, той па сакрэце распавядаў, што ў ліпені на кафедру прыходзілі гэбісты, распытваліся пра мяне, цікавіліся, чым займаюся, што за групоўка існуе на факультэце.
Нічога ім пэўнага не сказалі, але ў мяне сціснула сэрца, павеяла халадком. Вось яно, да чаго рыхтаваўся ўвесь час, пранюхалі і пайшлі па слядах, як ваўкі. Раней ці пазней гэта павінна было здарыцца, але трэба працягваць рабіць беларускую работу і старацца не падстаўляцца, думаў я. Бюлетень Ассамблеі дэмакратычных няўрадавых арганізацыяў Беларусі, 2002 год. Праграма Канфедэрацыі беларускіх суполак – першы ў найноўшай гісторыі легальны праграмны дакумент незалежніцкіх сілаў. Машынапіс бюлетэня аб'яднання Талака пад назваю «Ратуша» быў падрыхтаваны і надрукаваны ў перыяд паміж 19 чэрвеня 1988 года, калі адбылася першая дэмакратычная антысталінская дэманстрацыя, паход у Курапаты, і 13 жніўня 1988 года, калі планавалася нарада паўнамоцных прадстаўнікоў беларускіх суполак у Вязанцы, для якой у бюлетэні выкладаліся падрыхтаваныя праграмныя тэзы. Значэнне першага вальнага сойму для кшталтавання беларускага нацыянальна-дэмакратычнага руху яшчэ чакае свайго асэнсавання. 16-17 снежня 1987 года ў вёсцы Палачанцы было прынятае рашэнне заснаваць канфедэрацыю беларускіх суполак. Першае аб'яднанне моладзевых дэмакратычных арганізацыяў, якое шмат у чым падштурхнула стварэнне ў кастрычніку 1988 года першай усеагульнай масавай дэмакратычнай арганізацыі Беларускага народнага фронту. Ва ўступным артыкуле бюлетэня апісваецца агульная грамадска-палітычная сітуацыя ў краіне, якая вызначалася напружанасцю і дынамізмам, крытыкуецца камуністычнае кіраўніцтва Беларусі, якое не жадала ісці на дэмакратычныя змены ў рэспубліцы. У артыкуле адзначалася, што ў БССР надзвычай моцныя пазіцыі маюць ідэолагі стагнацыі, антыперабудоўчыя сілы. Абмяркоўваецца праблема стварэння масавага дэмакратычнага руху. За ўзор прыводзяцца народныя рухі, створаныя ў балтыйскіх рэспубліках. Аўтар робіць выснову, што ў нас у рэспубліцы ёсць рэальная сіла, здольная актыўна падтрымліваць рух дэмакратызацыі і перабудовы. Гэта беларускі рух моладзі. Аб'яднанне палітычна і нацыянальна свядомай моладзі, якая выступае ў падтрымку радыкальнай перабудовы ў Беларусі, прапануецца ў выглядзе канфедэрацыі беларускіх суполак. Надзвычай цікавымі для разумення шляхоў развіцця дэмакратычнай, грамадскай і палітычнай думкі канца 80-х гадоў 20-го стагоддзя ёсць праграмныя тэзы, выкладзеныя ў бюлетэні. Фактычна, гэта першая цэльная праграма пераўтварэння камуністычнага таталітарнага грамадства ў дэмакратычную, праўную, рынкавую і незалежную беларускую дзяржаву. Шмат у чым гэтыя праграмныя тэзы былі наватарскімі ды рэвалюцыйнымі для часу, калі яны былі напісаныя. Шмат у чым яны зыходзілі з канкрэтнай геапалітычнай і эканамічнай сітуацыі, у якой знаходзілася нашая краіна. У тэзах на першым месцы стаіць раздзел, прысвечаны суверэнітэту Беларусі. Сцвярджаецца, што рэальны суверэнітэт адсутнічае і ставіцца мэта дабівацца фактычнага суверэнітэту, дзеля чаго прапануецца змяніць канстытуцыю. Раскрыць статус суверэннасці Беларускай ССР у канстытуцыях БССР і СССР, увесці статус беларускага грамадзянства, дамагчыся прадстаўніцтва Беларусі ва ўсіх міжнародных органах, а таксама прызнаць нацыянальную беларускую сімволіку, герб, пагоня і бел-чырвона-белы сцяг. У раздзеле «Эканоміка» фактычна прапаноўваецца аддзяленне гаспадаркі Беларусі ад саюзнай і ўвядзенне рынкавых дачыненняў. Структуру эканомікі Беларусі прапануецца змяніць, зрабіўшы акцэнт больш на ўласныя эканамічныя патрэбы, а не на патрэбы СССР.
Таксама прапанаванае ўвядзенне міжсаюзнай валюты, развядзенне мясцовых і рэспубліканскага бюджэтаў, што ўзмацніла б рэальнае самакіраванне, гэта значыць эканамічны суверэнітэт. Для развіцця прадпрыемстваў магчыма выкарыстоўваць замежны капітал. Таксама пастулюецца раздзяржаўленне сродкаў вытворчасці і перадачы іх у калектыўную і прыватную ўласнасць. У раздзеле «Дэмакратызацыя» прапанаваны дэмантаж савецкай камуністычнай сістэмы кіравання ў Беларусі, адмена кіроўнай ролі камуністычнай партыі, замацаванай у Канстытуцыі, стварэнне шматпартыйнай сістэмы, павелічэнне ролі саветаў. Надзвычай важным у раздзеле «Дэмакратызацыя» ёсць гэтаксама і праваабарончы аспект. Так прапаноўваецца прывесці заканадаўства Беларусі ў адпаведнасць з усеагульнай дэкларацыяй правоў чалавека, падпісаць факультатыўныя пратаколы да міжнароднага пакта аб грамадзянскіх і палітычных правах, стварыць канстытуцыйны суд. Для пабудовы прававой дзяржавы прапануецца забяспечыць беларускім грамадзянам асноўныя грамадзянскія і палітычныя свабоды, свабоду СМІ, адмену цэнзуры, раскрыццё спецсховаў і архіваў, прапануецца ўвесці дазваляльны прынцып правядзення мітынгаў і дэманстрацыяў, свабодны выезд і ўезд у краіну. Пастулююцца адмена прапіскі, свабода сумлення, права на стварэнне грамадскіх і палітычных аб'яднанняў, свабода атрымання і распаўсюду інфармацыі. Прапануецца абмежаваць функцыі КДБ, зрабіўшы яго працу больш празрыстай, забараніўшы камітэту займацца палітычным пераследам. Зрабіць празрыстай дзейнасць дзяржаўных органаў, павялічыць ролю суда ў спрэчках паміж грамадзянінам і дзяржаваю. Палепшыць умовы ўтрымання ў месцах зняволення, увесці там грамадскі кантроль. Таксама прапануецца больш актыўна змагацца з арганізаванай злачыннасцю. Тэзы перадбачаюць стварэнне беларускіх вайсковых фармаванняў паводле тэрытарыяльнага прынцыпу. Гэтаксама прапануецца ўвядзенне ў войску альтэрнатыўнай службы. Асобным пунктам у тэзах гучыць неабходнасць стварэння масавай дэмакратычнай арганізацыі. Лічым, што ўзнікла пільная патрэба яднання ўсіх дэмакратычных сілаў рэспублікі пад сцягам масавага руху за радыкальную перабудову. Заклікаем духоўных лідараў беларускага народа выступіць з ініцыятываю стварэння такога руху. У раздзеле «Нацыя, мова, культура» прапануецца надаць беларускай мове статус дзяржаўнай і прыярытэтнай, крытыкуецца палітыка расейска-беларускага двухмоўя, асаблівае значэнне надаецца развіццю нацыянальнай культуры, прапаноўваецца падтрымліваць беларускія дыяспары. Гэтаксама прапануецца зняць дзяржаўную манаполію ў сістэме асветы. Шмат што з прапанаванага ў тэзах моладзевых суполак улетку 88-го года стала праграмнымі тэзамі ўсяго нацыянальна-дэмакратычнага руху канца 80-х, пачатку 90-х гадоў і, безумоўна, паспрыяла атрыманню Беларусю незалежнасці. Шмат чаго з дэмакратычных пераўтварэнняў, якія пачалі здзяйсняцца на пачатку 90-х гадоў, не ўдалося ўтрымаць пасля 1994 года. І цяпер яшчэ значная частка праграмных тэзаў, нягледзячы на тое, што прайшло амаль чвэрць стагоддзя, яшчэ чакае свайго ўвасаблення. Ад рэдакцыі публікаваны ніжэй праект, адноўлены Алесем Бяляцкім і Вінцуком Вячоркам па-беларуску з расейскамоўнага перакладу, падрыхтаванага для публікацыі ў расейскамоўным бюлетэні. Праект узяты за аснову звароту другога вальнага сойму Канфедэрацыі беларускіх суполак 14-15 студзеня 1989 года ў Вільні, апублікаванага ў бюлетэні Каардынацыйнай рады Канфедэрацыі беларускіх суполак «Супольнасць». Нумар 1, 1989 год. Многія палажэнні ратушы пазней увайшлі ў праграму БНФ. Зварот ініцыятыўнай групы Канфедэрацыі беларускіх суполак да беларускае моладзі. Раздзелы праекту.
З часу вальнага сойму беларускіх суполак у Палачанцы пад Менскам прамінула паўгоду. Першы вальны сойм моладзевых беларускіх суполак адбыўся 16-17 снежня 1987 года ў вёсцы Палачанцы. За гэты перыяд у нашай рэспубліцы, як і ва ўсім СССР, адбылося шмат падзеяў, якія выразна змянілі палітычную сітуацыю. Натуральна, перш за ўсё мы маем на ўвазе палеміку «Правды» з Нінай Андрэевай. 13 сакавіка 1988 года у газете ЦК КПСС «Советская Россия» быў змешчаны ліст за подпісам выкладчыцы Ленінградскага тэхналагічнага інстытута Ніны Андрэевай пад назваю «Не магу паступіцца прынцыпамі», дзе была апалогія Сталіна заваёваў сацыялізму і характарыстыка перабудовы як паўзучай контррэвалюцыі. Ліст Ніны Андрэевай быў перадрукаваны шэрагам іншых газетаў. Толькі праз 2 тыдні ў цэнтральным органе камуністаў «Правдзе» выйшаў рэдакцыйны артыкул, у якім ліст Андрэевай быў названы антыперабудовачным і асуджаны. Падрыхтоўку грамадства да партканферэнцыі і саму канферэнцыю, большасць рашэнняў якой нельга не вітаць. 19-я ўсесаюзная партыйная канферэнцыя мела дастаткова прагрэсіўны характар. Была прызнаная магчымасць шматпартыйнасці, створаная працоўная група, якая падрыхтавала закон аб палітычных партыях. Міхаіл Гарбачоў на партканферэнцыі паспрабаваў увесці ў дакументы партыі панятак гуманнага дэмакратычнага сацыялізму. У адпаведнасці з рашэннямі канферэнцыі быў заснаваны новы найвышэйшы орган заканадаўчай улады, з'езд народных дэпутатаў СССР і адпаведныя рэспубліканскія з'езды. Як паказала канферэнцыя, разуменне перабудовы зусім рознае ў чыноўніка і практыка ў эстонскай і беларускай дэлегацыяў. Ворагі перабудовы, кляса бюракратаў яднаюцца, узгадняюць платформу, каардынуюць дзеянні, імкнуцца выклікаць у людзей расчараванне ў палітыцы перабудовы і нявер'е ў перспектывы. Здаровыя сілы грамадства, незалежна ад партыйнай прыналежнасці і светапогляду, разумеюць неабходнасць гуртаваць намаганні, ставіць канкрэтныя задачы і выпрацоўваць аптымальныя спосабы іх вырашэння. Агульная мэта гэтых сілаў – пабудова дэмакратычнага гуманнага сацыялізму. У братніх прыбалтыйскіх рэспубліках ужо аформіліся як агульнанацыянальныя, так і маладзёвыя масавыя дэмакратычныя рухі. У Эстоніі гэта Народны фронт у падтрымку перабудовы і эстонскі незалежны маладзёвы форум, у Латвіі Народны фронт Латвіі і рух аховы навакольнага асяроддзя, у Літве літоўскі рух перабудовы. Стварэнне гэтых рухаў выклікала небывалы ўздым грамадска-палітычнага жыцця. У Беларусі пакуль што няма такога разумення руху, і не таму, што перабудова ў нас даўно адбылася, як спрабаваў пераканаць удзельнікаў партканферэнцыі першы сакратар ЦК КПБ таварыш Сакалоў. Мы добра ведаем, якая самастойнасць прадастаўляецца творчым калектывам, мы ведаем, чым пахне паветра ў Наваполацку і якая на смак зямля ў Салігорску. Дзіўна прагучала заява Сакалова ад імя ўсіх беларусаў пра тое, што меліярацыя стала ледзь не божым дарам для Палесся. Пра Чарнобыль ён увогуле не згадаў, што да палітычнай перабудовы, дык адсутнасць яе ў Беларусі не патрабуе доказаў. Са стварэннем масавага руху мы адстаем з іншых прычынаў. Па-першае, гэта слабасць нацыянальнай свядомасці беларусаў і, што адсюль вынікае, спадзяванне на рэформы з цэнтру. Па-другое, і гэта таксама вынік нізкай нацыянальна-палітычнай свядомасці народу, у БССР надзвычай моцныя пазіцыі маюць ідэолягі стагнацыі, антыперабудоўчыя сілы. Беларусь сталася як бы палігонам перабудовы без перабудовы. Гэта надае сілы і ўпэўненасці мясцовай бюракратыі, і яна не цураецца ніякіх метадаў, каб захаваць кантроль над становішчам. Тут і прафанацыя ідэяў, і пасквілі ў газетах, і чорная прапаганда, і закулісныя інтрыгі.
Але нягледзячы на жорсткі бюракратычны націск, за апошнія месяцы адбыліся падзеі, якія паказалі, што будучыня менавіта за беларускім адраджэннем. Маем на ўвазе шматтысячныя мітынгі на Менскім пляцы Волі. Мітынг у Менску на пляцы Волі адбыўся 20 сакавіка 1988 года на месцы разбуранай на той час гарадской ратушы. Быў арганізаваны талакою ў абарону верхняга горада супраць пабудовы другой лініі метро праз гістарычны цэнтр Менска. Сабраў некалькі сотняў чалавек, вёў мітынг Сяржук Вітушка, сярод выступоўцаў былі Кастусь Тарасаў, Анатоль Сыс, Зянон Пазняк, Вянцук Вячорка, Сяргей Харэўскі ды іншыя. Ва ўрочышчы Курапаты пад Менскам. Мітынг у Курапатах адбыўся 19 чэрвеня 1988 года, сабраў больш за 1000 удзельнікаў. Заяўнікамі шэсця і мітынгу былі адныя з лідараў талакі Сяржук Вітушка і Віктар Івашкевіч. Штуршком для акцыі стала публікацыя ў газеце «Літаратура і мастацтва» артыкула Зянона Пазняка і Яўгена Шмыгалёва «Курапаты. Дарога смерці». На мітынгу выступалі Зянон Пазняк, Міхась Ткачоў ды іншыя, затым арганізатары мітынгу былі асуджаныя і аштрафаваныя. У Наваполацку ў 1988 годзе адбылася акцыя пратэсту супраць пабудовы ў горадзе бялкова-вітаміннага камбіната, які мог пагоршыць і так нездавальняльную экалагічную сітуацыю ў горадзе. Сход па абмеркаванні гэтага пытання адбыўся ў палацы культуры хімікаў. У той самы час на плошчы каля палаца сабралася грамада навапалачанаў у некалькі тысячаў чалавек. У горадні летам 1988 года адбылося шэсце з экалагічнымі патрабаваннямі супраць разбудовы ў горадзе хімічных прадпрыемстваў азоту і хімвалакна. У шэсці, якое ішло ад абутковай фабрыкі да плошчы Леніна, узялі ўдзел каля 400 чалавек. Гэтыя акцыі розныя па накіраванасці, у абарону культуры, антысталінскія, экалагічныя, але якія закранаюць самыя балючыя для людзей праблемы, апроч усяго паказалі, што ў нас у рэспубліцы ёсць рэальная сіла, здольная актыўна падтрымліваць рух дэмакратызацыі і перабудовы. Гэта беларускі рух моладзі. Гэтая з'ява зусім натуральная, бо толькі на глебе патрыятызму занепакоенасці лёсам сваёй зямлі магчыма стварыць рух за рэвалюцыйныя змены. На першым вальным сойме мы прынялі платформу, большая частка тэзаў якой мусіць захаваць моц. Але час патрабуе удакладніць або дадаць да тае платформы многія пункты, выказацца па самых балючых пытаннях жыцця рэспублікі і, галоўнае, зрабіць платформу правамоцным дакументам усяго беларускага маладзёвага руху. Дзеля гэтага мы мусім згуртавацца. Аптымальнаю формаю згуртавання ў нашых варунках з'яўляецца згуртаванне на прынцыпах канфедэрацыі. Прапаноўваем для згуртавання назву «Канфедэрацыя беларускіх суполак». На нашую думку, канфедэрацыя павінна паставіць сабе за мэту аб'яднанне ўсяе палітычнай нацыянальна свядомай моладзі, якая выступае ў падтрымку радыкальнай перабудовы на Беларусі. Дзейнасць канфедэрацыі мусіць быць адкрытая і весціся ў адпаведнасці з Канстытуцыяй БССР. Тэзы, якія прапануюцца ніжэй, гэта невычарпальная праграма з поўным тэарэтычным і фактычным абмеркаваннем. Гэта платформа для дыскусіі. Для нарады паўнамоцных прадстаўнікоў суполак, якая адбудзецца 13-14 жніўня 1988 года ў Вязынцы, прапаноўваем наступныя тэзы. Суверэнітэт рэспублікі. З Канстытуцыі ў БССР і СССР вынікае, што беларуская ССР – гэта суверэнная дзяржава.
На практыцы гэтага суверэнітэту не існуе. Мы лічым, што толькі фактычны суверэнітэт забяспечыў бы гармонію інтарэсаў БССР ды іншых рэспублік, якія ўваходзяць у СССР, і дазволіў бы без цэнтралізатарскіх шаблёнаў ажыццяўляць у нашай рэспубліцы найбольш адпаведныя яе спецыфіцы палітычныя, эканамічныя і культурныя праграмы. Думаем, што рэальны суверэнітэт БССР ды іншых саюзных рэспублік прывядзе да сапраўднага непаказнога адзінства народаў у іхных адносінах да галоўных задачаў сучаснасці. Для гэтага неабходна: першае, раскрыць статус суверэннасці Беларускай ССР у канстытуцыях БССР і СССР. Координация супольных з іншымі саюзнымі рэспублікамі палітычных, эканамічных і культурных праграмаў павінна адбывацца на шматбаковай аснове праз агульнасаюзныя органы ці на дзвюх-трохбаковай аснове з агульнай згоды рэспублік. Другое, распрацаваць на аснове цэнзу аселасці і валодання беларускаю мовай статус рэспубліканскага грамадзянства, вызначыць правы і абавязкі грамадзяніна БССР. Трэцяе, дамагчыся непасрэднага прадстаўніцтва БССР у міжнародных палітычных, эканамічных, культурных, спартовых ды іншых арганізацыях. Прадстаўнікі БССР у ААН павінны абірацца ўсенародным галасаваннем. Чацвёртае, патрабаваць афіцыйнага прызнання нацыянальнай беларускай сімволікі. Гербу пагоня і бел чырвона-белага сцягу недапушчальна нацыянальную беларускую сімволіку супрацьпастаўляць дзяржаўнай сімволіцы БССР. Эканоміка. Эканамічная палітыка сталінізму, якая разглядае СССР не як саюз суверэнных дзяржаваў, а як дзяржаву з нацыянальна-адміністрацыйным падзелам, адзіным народна-гаспадарчым комплексам і камандна-адміністрацыйнаю сістэмою кіраўніцтва, бязлітасна знішчае разнастайнасць тых формаў сацыялізму, якія ў найбольшай ступені прымальныя для розных сацыялістычных рэспублік. Надышоў час даць максімальна выявіцца і развіцца гэтай рознабаковасці. Структура эканомікі БССР павінна быць пабудаваная такім чынам, каб было забяспечанае ў першую чаргу развіццё тых галінаў, якія выкарыстоўваюць мясцовыя рэсурсы, даюць эканамічную карысць рэспубліцы, прымальныя з этычнага гледзішча і адпавядаюць традыцыям гаспадарання. Першае, народная гаспадарка Беларусі павінна быць пераведзеная на гаспадарчы разлік, асноўныя прынцыпы якога выпрацавалі эстонскія навукоўцы. А. Усе аб'екты народнай гаспадаркі, якія знаходзяцца на тэрыторыі рэспублікі, павінны знаходзіцца пад поўнай юрысдыкцыяй рэспублікі. Перадусім гэта датычыцца прадпрыемстваў, якія знаходзяцца цяпер у саюзным падпарадкаванні. Саюзная юрысдыкцыя падобных прадпрыемстваў звычайна не абумоўленая агульнасаюзнымі інтарэсамі, часцей прысутнічае толькі ведамасны інтарэс, чыгункі, транспарту і гэтак далей. Б. Обмен таварамі як з рэспублікамі, краямі, абласцямі Савецкага Саюзу, так і з іншымі краінамі здзяйсняецца праз наўпроставыя сувязі вытворцы і спажыўца. В. У якасці міжнароднага агульнапрынятага сродку разліку мог бы выкарыстоўвацца канверсоўны рубель, што не азначала б забароны выкарыстання іншых валютаў. Ім рабіліся б разлікі з прадпрыемствамі, арганізацыямі іншых рэгіёнаў Савецкага Саюзу. Г. З бюджэтам Саюзу рэспубліка звязаная як цэлае. Выплаты БССР у саюзны бюджэт вызначае Верхоўны Савет СССР са згоды рэспублікі на аснове доўгачасовых нарматываў. Для фармавання бюджэту рэспублікі ствараецца асобная сістэма адлічэнняў. Мясцовыя бюджэты аддзяляюцца ад рэспубліканскага. Д. Пераход на гаспадарчы разлік здзяйсняецца на ўсёй тэрыторыі рэспублікі і на ўсіх узроўнях эканамічнай дзейнасці. Е. Для заснавання і дзейнасці прадпрыемстваў выкарыстоўваюцца як грашовыя сродкі жыхароў рэспублікі, так і замежны капітал. Якасць прадукцыі вызначаецца на аснове міжнародных стандартаў. Ж.
Для забеспячэння галоснасці ў справе размеркавання публікаваць поўны балянс увозу і вывазу з рэспублікі, міжрэспубліканскіх і знешнегандлёвых паставак. Інфармацыя павінна давацца ў натуральных і грашовых паказніках. З рэспублікі можна вывозіць толькі тыя тавары, якімі ўжо насычаны яе ўнутраны рынак. Другое. Пераадоленне бюракратычнага байкоту перабудовы ў галіне эканомікі магчымае толькі пры здзяйсненні наступных пунктаў кардынальнай эканамічнай рэформы. Перадаць усе сродкі вытворчасці, якія знаходзяцца ва ўласнасці дзяржавы, без усялякага выкупу ў калектыўную ці асабістую па рашэнні працоўных калектываў уласнасць саміх працоўных. Гэтая мера прадыктаваная тым, што фактычна валодае дзяржаўнай ананімнай уласнасцю бюракратыя. Таму бюракратыю неабходна трактаваць як клясу, прыватнай уласнасцю якой з'яўляецца дзяржава. Карл Маркс. Перадача ананімнай уласнасці ва ўласнасць саміх працоўных пазбавіць бюракратыю як клясу эканамічнай базы існавання. Б. У галіне эканамічнага кіраўніцтва і планавання вярнуцца да закону вартасці і таварна-грашовых адносінаў. В. Арганізацыі вышэйшага рангу, а таксама розныя формы кааперацыі мусяць стварацца толькі па ініцыятыве прадпрыемстваў, калі калектывы прадпрыемстваў палічаць гэта неабходным. Дзейнасць прадпрыемстваў можа грунтавацца на прынцыпах акцыянерных таварыстваў. Г. Планавацца мусяць толькі агульныя прапорцыі і перспектывы, а органы планавання павінны разлічваць толькі на эканамічныя метады. Трэцяе. Рэалізацыя сталінскай камандна-адміністрацыйнай эканомікі прывяла да таго, што жыццёвы старт маладых сем'яў стаў вельмі цяжкім. Натуральны прырост беларускай нацыі змяншаецца, неабходна забяспечыць маладым сем'ям беларускага грамадзянства эканамічныя прывілеі, у прыватнасці стварыць фонд маладой сям'і, куды накіраваць сродкі ад падаткаў за бяздзетнасць. Чацвёртае. Неабходна тэрмінова ўзняць жыццёвы ўзровень людзей, асабліва тых, якія з-за інфляцыі апынуліся па-за рысай беднасці. Пятае. Неабходна палепшыць памяшканні і ўмовы працы ўстановаў сацыяльнай сферы, медыцынскіх, асветных, культурных за кошт кіроўных установаў. Шостае. Неадкладна ўвесці грамадскі кантроль за інвестыцыямі ў вытворчую і сацыяльную сферы. Дэмакратызацыя. Першае. Палітычны плюралізм, адкрытае супастаўленне ідэяў і інтарэсаў немагчымыя без прынцыповага афармлення адкрытых і выразных палітычных структураў, якія б адлюстроўвалі розныя праграмы сацыялістычнага будаўніцтва. Выбар паміж альтэрнатыўнымі кірункамі забяспечыў бы знаходжанне аптымальных варыянтаў. Другое. Рэальнай гарантыяй супраць вяртання сталінскай дэспатыі з'яўляецца адмена канстытуцыйна замацаванага лідарства КПСС. Партыя, якая сапраўды дбае пра інтарэсы асобы і нацыі, не патрабуе канстытуцыйных падпорак. Яна смела бярэ ўдзел у барацьбе палітычных поглядаў, здабывае найшырэйшую сацыяльную глебу, кіруе не адміністрацыйнымі метадамі, а сілаю свайго маральнага аўтарытэту праз сваіх прадстаўнікоў у іншых арганізацыях. Наяўнасць іншых палітычных партыяў спрыяла б самаачышчэнню камуністычнай партыі і выпрацоўцы ёю аптымальныя палітыкі. Шматпартыйная сістэма, як паказвае і практыка, і хада развіцця тэарэтычнай думкі ў сацыялістычных краінах, не супярэчыць сацыялізму. Трэцяе. Не падтрымліваем прапановы, фактычна заканадаўчыя, аб'яднаць пасады першых сакратароў адпаведных камітэтаў партыі з пасадамі старшыняў адпаведных саветаў. Гэта прамое парушэнне канстытуцыйнай гарантыі раўнапраўнасці грамадзянаў. Ні камуніст не мае права ўзначаліць савет, хаця можа быць несумненным лідарам у той ці іншай мясцовасці. Гэта канцэнтрацыя ўсяе мясцовай улады ў адных руках. Дэпутаты-камуністы, кіруючыся партыйнай дысцыплінай, будуць заўжды на баку свайго сакратара.
Гэта процідзеянне раздзяленню функцыяў органаў кампартыі і савецкае ўлады. Кіруючая роля камуністычнай партыі павінна грунтавацца на фундаментальнасці прапановаў і распрацовак. Партыі ў ідэале калектыўны дарадца калектыўнай народнай думкі, сістэма аб'яднання пасадаў – гэта зрашчэнне партыі з саветамі, небяспека ўзнікнення яшчэ аднаго наймагутнейшага звяна бюракратычнае сістэмы. Чацвёртае. Вольнае і неабмежаванае права вылучаць кандыдатаў у дэпутаты саветаў усіх узроўняў і самавылучацца павінны мець любыя аб'яднанні грамадзянаў і асобныя грамадзяне. Усім кандыдатам павінны прадастаўляцца роўныя магчымасці выкладаць свае перадвыбарчыя праграмы ў сродках масавай інфармацыі, на сходах і мітынгах. Пятае, шостае. Усе прынцыповыя пытанні ўнутранай і знешняй палітыкі рэспублікі ці жыцця рэгіёну рэспублікі павінны вырашацца шляхам правядзення рэферэндумаў. Неабходна заканадаўча вызначыць падставы для правядзення рэферэндумаў. Сёмае, заканадаўства БССР павінна быць прыведзенае ў адпаведнасць з усеагульнай дэкларацыяй правоў чалавека. Неабходна, каб БССР ратыфікавала 2 пратаколы заключанага ў 1966 годзе пакту аб правах чалавека, што зрабіла б магчымым пашырэнне дзейнасці камітэту па правах чалавека ў БССР. Неабходна ўтварыць Канстытуцыйны суд БССР. Восьмае. Стварэнне сацыялістычнае прававое дзяржавы мае на ўвазе рэальныя гарантыі канстытуцыйных правоў грамадзянаў. Неабходна а. Забяспечыць грамадскім арганізацыям, групам грамадзянаў, асобным грамадзянам свабоду стварэння друкаваных органаў, арэнды тэле- і радыёканалаў. Рэгістрацыя друкаваных органаў павінна грунтавацца на прынцыпе паведамлення, а не дазволу. Б. Перадаць у вольны продаж памнажальную тэхніку і друкарскую паперу. В. Адмяніць папярэднюю цэнзуру, калі праваахоўныя органы палічаць, што выдавецтва парушыла заканадаўства, яны маюць права падаць у суд, які канчаткова і вырашыць справу. Г. Зліквідаваць усялякія абмежаванні на доступ да айчыннае і замежнае літаратуры, да архіўных матэрыялаў. Забяспечыць правы і магчымасці капіявання арыгіналаў, вызначыць 30-гадовы тэрмін даўнасці для сакрэтных архіўных матэрыялаў. Лічым, што Д. Арганізацыя мітынгаў, дэманстрацыяў, шэсцяў павінна грунтавацца на прынцыпе паведамлення, а не дазволу. Калі органы ўлады вырашаюць, што правядзенне якой-небудзь арганізацыяй мерапрыемства мае антыканстытуцыйны характар, яны звяртаюцца да суду. Цяперашні закон аб правядзенні мітынгаў і дэманстрацыяў супярэчыць Канстытуцыі і павінен быць адменены. Е. Кожны грамадзянін БССР павінен мець права абіраць для сталага або часовага, напрыклад, з мэтаю вучобы, жыхарства любую краіну свету і вяртацца на радзіму. Права ў кожны час вярнуцца на радзіму павінны мець нашыя суайчыннікі за мяжою. Прапіска мусіць быць скасаваная як перажытак феадалізму і сталінізму. Міграцыйныя працэсы трэба рэгуляваць законам аб грамадзянстве БССР і эканамічнымі спосабамі. Ж. Павінна быць забяспечаная рэальная свабода сумлення, роўнасць усіх канфесіяў, магчымасць адраджэння ў Беларусі дзейнасці беларускай аўтакефальнай праваслаўнай царквы і беларускай грэка-каталіцкай уніяцкай царквы. Для абароны беларусаў-каталікоў ад апалячвання неабходна стварыць беларускае біскупства рыма-каталіцкага касцёлу. Беларуская мова павінна стаць асноўнаю моваю набажэнстваў усіх хрысціянскіх канфесіяў. Усе храмы, якія зараз ніяк не выкарыстоўваюцца або форма выкарыстання іх неэтычная, мусяць быць вернутыя адпаведным канфесіям. 9. Неад'емнае права кожнага грамадзяніна ў дэмакратычнай дзяржаве – гэта права на стварэнне грамадскіх, грамадска-палітычных арганізацыяў.
Рэгістрацыя арганізацыяў у мясцовых органах улады павінна зыходзіць з прынцыпу паведамлення. Калі органы улады палічаць, што арганізацыя, яе мэты і формы дзейнасці маюць антыканстытуцыйны характар, яны падаюць на арганізацыю ў суд, які і вызначае лёс апошняе. 10. Актам найвышэйшай справядлівасці сталася прыцягненне да судовай адказнасці арганізатараў і выканаўцаў сталінскага тэрору, бо такія злачынствы не падлягаюць тэрміну даўнасці. 11. Антыканстытуцыйнай практыкай належыць лічыць наяўнасць наменклятурных пасадаў. Толькі асабістыя здольнасці і аўтарытэт чалавека, а не сяброўства ў партыі, мусяць быць крытэрамі вылучэння яго ў кандыдаты на тую ці іншую пасаду. Мусяць быць зліквідаваныя ўсе прывілеі наменклятуры, увогуле прыналежнасць да палітычных арганізацыяў не павінна даваць ніякіх прывілеяў па-за межамі гэтых арганізацыяў. 12. Магчымасць карыстацца правам на свабоду здабыцця і пашырэння інфармацыі, несумяшчальная з прысутнасцю ў крымінальным кодексе БССР артыкулу, які прадугледжвае кару за распрастранение заведомо ложных измышлений, порочащих государственный и общественный строй, як за дзяржаўнае злачынства. Гэты артыкул выкарыстоўваўся і выкарыстоўваецца бюракратыяй як юрыдычная падстава для падаўлення крытыкі. Судовай адказнасці за паклёп цалкам дастаткова, каб засцерагчыся ад свядомага скажэння фактаў нядобрасумленнымі людзьмі. 13. Вызваліць КДБ ад функцыяў палітычнай паліцыі, абмежаваць дзейнасць гэтай інстанцыі ў кірунку захавання ідэалагічнай аднароднасці грамадства. Адзіная задача органаў бяспекі – абараняць краіну ад замахаў звонку. Дзейнасць рэспубліканскіх органаў бяспекі мусіць быць справаздачнаю перад Верхоўным Саветам БССР. У Верхоўным Савеце павінна існаваць камісія па справах дзяржаўнай бяспекі. 14. Неабходна зрабіць даступнымі ўсе дакументы і інструкцыі, якія рэгламентуюць дзяржаўнае жыццё, у тым ліку дзейнасць партыйных і праваахоўных органаў. 15. Кожны грамадзянін БССР павінен мець права знаёміцца з інфармацыяй, збіранай пра яго ў дзяржаўных установах, карыстацца неабмежаваным правам звяртацца ў суд, у Канстытуцыйны суд і Камітэт па правах чалавека. 16. У месцах адбывання пакарання лягернага тыпу не толькі немагчымае перавыхаванне пакараных, але наадварот, там паглыбляецца злачынная скіраванасць людзей, бо сістэматычна парушаюцца правы чалавека, наспелі радыкальныя змены карнай сістэмы і незалежны грамадскі кантроль над ёю. Правапарушальнікі, грамадзяне БССР павінны адбываць пакаранне на тэрыторыі рэспублікі. 17. Стварыць пад справаздачнай грамадскасці спецыяльны орган па барацьбе з арганізаванай злачыннасцю – мафіяй. 18. Павінны існаваць гарантыі прэзумпцыі бязвіннасці. Адвакат, пачынаючы з следства, мусіць браць удзел ва ўсіх стадыях судаўніцтва, прысутнічаць на допытах і ўзяцці паказанняў. 19. Заканадаўству саюзнай рэспублікі павінны падпарадкоўвацца і вайсковыя часткі. Грамадзяне БССР павінны адбываць вайсковую службу на тэрыторыі БССР. Неабходна аднавіць гвалтоўна спыненую ў 1930-е гады практыку стварэння тэрытарыяльных беларускіх вайсковых фармаванняў, служба ў якіх павінна адбывацца на беларускай мове. Беларускія вайсковыя часткі павінны выводзіцца за межы БССР толькі з агульнанароднай згоды, выказанай на рэферэндуме. Гэта ж датычыцца і ўвядзення тых ці іншых войскаў на тэрыторыю БССР. Наконт вайсковай службы лічым таксама неабходным сіламі незалежнай грамадскай камісіі публічна прааналізаваць парадак праходжання тэрміновай службы з пункту погляду сучаснай стратэгіі дзяржаўнай абароны, а таксама шкодны ўплыў парадку праходжання службы на эканоміку, культуру, асобу.
Б. У мэтах захавання працоўных навыкаў, павелічэння колькасці занятага стваральнаю працаю насельніцтва і выкаранення нестатутных адносінаў, якія прыніжаюць чалавечую годнасць, скараціць тэрмін службы ў войску да 1 году. В. Вызваліць ад тэрміновыя службы студэнтаў, выпускнікоў ВНУ, каб захаваць кваліфікаваных спецыялістаў для прафесійнай працы, замяніць вайсковае навучанне школьніцаў дамаводствам. Г. Увесці працоўную службу для тых, хто з ідэйных ці рэлігійных меркаванняў не можа насіць зброю або складаць прысягу. 20. Лічым, што ўзнікла пільная патрэба яднання ўсіх дэмакратычных сілаў рэспублікі пад сцягам масавага руху за радыкальную перабудову. Заклікаем духоўных лідараў беларускага народу выступіць з ініцыятываю стварэння такога руху. Нацыя, мова, культура. Мы зыходзім з таго відавочнага факту, што беларуская нацыя апынулася на мяжы духоўнага знішчэння. Заняпад беларускай нацыянальнай культуры, вынік адсутнасці ў беларускага народу апошнімі стагоддзямі фактычнай дзяржаўнасці і калянізатарскай палітыкі царскай і сталінскай бюракратыі. Нацыянальнае адраджэнне патрэбнае нам дзеля кансалідацыі нацыі, бо без кансалідацыі няма як дамагчыся дэмакратычных правоў і свабодаў. У сваю чаргу сапраўднае нацыянальнае адраджэнне магчымае толькі ў варунках рэальнай суверэннасці і дэмакратыі. Таму рэальны суверэнітэт рэспублікі, скасаванне ўлады бюракратыі, фактычная народная ўлада зарука ўратавання нашай нацыянальнай культуры. Мова – гэта асноўны сродак культуры, у ёй адбіваецца душа народу. У мове замацоўваецца гістарычны досвед народу, адлюстроўваюцца непаўторныя асаблівасці ягоныя псіхікі і мыслення. Мова валодае найбольшым універсалізмам, забяспечвае аптымальную магчымасць нацыянальнага развіцця і гарантыю існавання народу. З прызнання самакаштоўнасці кожнай мовы вынікае і асабістая адказнасць кожнага чалавека перад сваім народам, перад усім чалавецтвам за захаванне і развіццё, перш за ўсё, свае роднае мовы. Адчуваючы гэтую адказнасць, мы патрабуем. Першае, беларуская мова павінна быць дзяржаўнаю моваю БССР, што мусіць быць адлюстравана ў Канстытуцыі. Другое, з тэзы пра дзяржаўнасць мовы вынікае абавязковасць выкарыстання беларускай мовы ва ўсіх сферах грамадска-палітычнага і эканамічнага жыцця на ўсіх узроўнях навучання. Толькі дзяржаўнасць мовы вырашыць праблемы, а не стварэнне асобных беларускіх клясаў, існаванне якіх не падмацаванае ані падрыхтоўкаю кадраў, ні далейшаю перспектываю навучання для выпускнікоў. Трэцяе. Неабходна нарэшце адмовіцца ад антынавуковай тэзы пра агульнанароднае беларуска-рускае двухмоўе. Гэтая тэза ўзнікла ў гады застою як іншасказ русіфікацыі і служыць апошняй. Цэлы народ не можа быць двухмоўны, цяперашні стан паўмоўя, пры якім большасць беларусаў не можа карыстацца ніводнаю з моваў, прыводзіць да знішчэння інтэлектуальнага патэнцыялу нацыі, што абумоўлена псіхалінгвістычнымі прычынамі. Прыярытэтам на Беларусі павінна карыстацца беларуская мова. Чацвёртае, цалкам падтрымліваем палітычную і практычную частку праграмы беларусізацыі, распрацаваную моўнаю камісіяй Беларускага фонду культуры. Пятае, прадстаўнікі іншых нацыянальнасцяў БССР павінны мець права і рэальную магчымасць развіваць асвету, прэсу і культуру на сваіх родных мовах. Шостае, адзін з найпершых абавязкаў ураду і грамадскасці БССР – канкрэтная дапамога беларускім нацыянальным меншасцям у Польшчы, Літоўскай ССР, Латвійскай ССР, РСФСР, Канадзе, ЗША, Аўстраліі, Аргентыне і іншых. Дзяржава павінна падтрымліваць і заахвочваць культурна-навуковыя і прыватныя кантакты з суайчыннікамі.
зрабіць захады для аднаўлення значэння Вільні як беларускага культурнага цэнтру, дзеля развіцця беларускага нацыянальна-культурнага руху на Беластотчыне, надаваць пільную ўвагу і аказваць матэрыяльную дапамогу будаўніцтву беларускага музею ў Гайнаўцы. 7. Захаванне і развіццё нацыянальнай культуры павінна быць прыярытэтнаю задачаю дзяржавы. Усе буйныя эканамічныя, будаўнічыя ды іншыя праекты павінны праходзіць экспертызу грамадскіх экспертных камісіяў на адпаведнасць нацыянальна-культурным інтарэсам беларускага народу. 8. Прыцягнуць да крымінальнай адказнасці ўсіх вінаватых у знішчэнні і пашкоджанні помнікаў гісторыі і культуры Беларусі. Перагледзець праект другой чаргі менскага метрапалітэну, якая пракладаецца пад найбольш каштоўнаю гістарычнаю часткаю гораду, бо гэты праект не забяспечаны ані з этычнага, ані спраўнага, ані з тэхналагічнага гледзішча. 9. Ушанаваць помнікамі ўсе месцы масавых расстрэлаў і пахаванняў бязвінных людзей у часы сталінскага тэрору, апублікаваць поўныя пайменныя спісы ахвяраў рознага роду рэпрэсіяў. 10. Кіраванне асветай і культурным жыццём Беларусі павінна належаць кампетэнцыі БССР. Крытэрый якасці адукацыі ў Беларусі, міжнародны прэстыж беларускага атэстату аб адукацыі. 11. Дзеля павышэння ўзроўню адукацыі пагадзіцца з плюралізмам у сферы асветы, у стварэнні і ўдасканаленні адукацыйных установаў павінны мець права ўдзельнічаць любыя арганізацыі і прыватныя асобы. 12. Спыніць навешванне палітычных ярлыкоў на тых дзеячоў беларускага нацыянальна-вызваленчага руху, якія, своечасова разгледзеўшы антычалавечую сутнасць сталінізму, адвярнуліся ад яго. 13. Стварыць інстытут беларусазнаўства, які б займаўся прапагандай беларускай культуры ў краіне і свеце. Натуральна, мы мусім цалкам усведамляць, што нацыянальнае адраджэнне айчыны немагчымае без радыкальнай перабудовы, без рэвалюцыйных зменаў у нашым грамадстве. Заклікаем далучыцца да канфедэрацыі беларускіх суполак. Камітэт 58, мартыралог Беларусі, Беларускі народны фронт. Другая палова 80-х гадоў 20-го стагоддзя ў Беларусі характарызавалася ўздымам нацыянальна-дэмакратычнага руху і з'яўленнем шматлікіх нефармальных суполак, якія за мэту ставілі пытанні нацыянальнага, дэмакратычнага, палітычнага, культурнага, сацыяльнага адраджэння беларускага народа. Нефармальныя суполкі аб'ядноўвалі пераважна моладзь. Ужо з 1987 года наспела пытанне аб'яднання разнастайных грамадскіх ініцыятываў у арганізаваны рух. 16-17 снежня 1987 года ў вёсцы Палачанцы адбыўся першы вальны сойм беларускіх суполак, нарада прадстаўнікоў моладзевых нефармальных аб'яднанняў, які абмеркаваў пытанне стварэння канфедэрацыі беларускіх суполак. Стварэнне народных франтоў і рухаў у балтыйскіх падсавецкіх краінах ставіла такое пытанне і перад беларускім дэмакратычным актывам. Улетку 88 года мы абмяркоўвалі канцэпцыю ды розныя магчымыя назвы масавага дэмакратычнага народнага руху. Апроч народнага фронту гучалі іншыя, больш памяркоўныя прапановы, але бальшыні тады спадабалася менавіта гэтая – беларускі народны фронт. Старэйшыя адраджэнцы ў гэты час гуртаваліся каля гісторыка-мемарыяльнай камісіі Беларускага фонду культуры, якую ўзначальваў пісьменнік Міхась Дубянецкі, а рэальным лідарам ды ідэолагам быў гісторык культуры і археолог Зянон Пазняк.
Падзеі актывізаваліся пасля з'яўлення 3 чэрвеня 1988 года ў газеце «Літаратура і мастацтва» артыкула Зянона Пазняка і Яўгена Шмыгалёва «Курапаты. Дарога смерці». Тады ж, па ўспамінах Зянона Пазняка, у канцы жніўня 1988 году група людзей, куды акрамя мяне ўваходзілі Міхась Дубянецкі, Олег Белавусаў, Алесь Лукашук і яшчэ некалькі чалавек, пачала рэгулярна збірацца і працаваць над статутам новай грамадскай арганізацыі, пасвечанай змаганню за гістарычную праўду па выяўленні сталінскіх злачынстваў супраць народу. Рабочая назва арганізацыі была «Камітэт 58», меўся на ўвазе 58 артыкул Крымінальнага кодексу СССР, па якім арыштоўвалі і каралі ворагаў народу. На адным з такіх паседжанняў Камітэта 58, як прадстаўніку моладзевых суполак і старшыні таварыства маладых літаратараў тутэйшыя, давялося прысутнічаць і мне. Яно адбывалася ў памяшканні Інстытута гісторыі Акадэміі навук, дзе на той час працаваў Зянон Пазняк. На паседжанні таксама былі некалькі гісторыкаў, супрацоўнікаў інстытута. Яшчэ мне запомніўся малады аспірант з рудымі кашлатымі валасамі Юры Дракахруст. На паседжанні абмяркоўвалася правядзенне ўстаноўчага сходу арганізацыі. У заснавальніках Камітэта 58 пагадзіліся выступіць рэдакцыя газеты «Літаратура і мастацтва», а таксама, наколькі памятаю, творчыя саюзы мастакоў і пісьменнікаў. Зянон Пазняк пераконваў удзельнікаў наконт прапанаванай ім канчатковай версіі назвы арганізацыі «Мартыралог Беларусі». Шчыра кажучы, тады я гэтае слова пачуў упершыню, але яно мне спадабалася сваёй нязвыкласцю і грунтоўнасцю. Ці на гэтым, ці на іншым паседжанні арганізацыйнай групы Камітэта 58 Зянон Пазняк папрасіў мяне арганізаваць дружыну на час устаноўчага сходу. Сход меў адбыцца ў чырвоным касцёле, які на той час быў прыстасаваны пад дом кіно і належаў Саюзу кінематаграфістаў Беларусі. З дружынаю мы прыйсці спазніліся, у залю налезла поўна статыстаў, але мы затым выправілі сваю памылку, сцягнуўшы з трыбуны партыйнага функцыянера Бузука, які перашкаджаў гаварыць Васілю Быкаву. Зараз ужо не памятаю, ці ведаў я, што будзе абвешчаны арганізацыйны камітэт БНФ адраджэння. Чаго я дакладна не ведаў, дык гэта, што буду прапанаваны Зянонам Пазняком у сябры аргкамітэта. Як пісаў Зянон Пазняк, пра стварэнне фронту тады ў Беларусі паўсюдна гаварылі і крычэлі розныя маргіналы, перабудовачныя казнадзеі і проста агентурныя правакатары. Стварыць звычайным спосабам прадстаўнічы і варты даверу аргкамітэт фронту ў такіх умовах было немагчыма, таму і рашылі выкарыстаць Камітэт 58 і арганізацыю Мартыралога. Сяргей Навумчык, адзін з удзельнікаў гэтага гістарычнага ў гісторыі беларускага народа сходу, захаваў і выдрукаваў тэкст запрашэння на сход. Арганізацыйная група па стварэнню беларускага камітэта памяці ахвяраў сталінізму Камітэт 58 запрашае вас прыняць удзел ва ўстаноўчым сходзе, які адбудзецца 19 кастрычніка ў 18:00 па адрасу Савецкая, 15, дом кіно, Мінск. На сходзе Камітэта 58 будзе прынята праграма дзеянняў, статут, выбраны кіраўнічыя і рабочыя органы. А ў маіх паперах засталіся праекты дэкларацыі Камітэта 58, анкеты для збору інфармацыі пра рэпрэсаваных ды статута беларускага грамадскага гісторыка-асветніцкага таварыства памяці ахвяр сталінізму Камітэт 58. Практычна гэта была першая праваабарончая група, якая меркавала распачаць працу ў Беларусі. Але задачы, якія ад самага пачатку ставіла арганізацыйная група, былі шырэйшыя. Бо асуджэнне сталінізму аўтаматычна азначала асуджэнне існай грамадска-палітычнай сістэмы савецкай Беларусі 80-х гадоў.
якая наўпрост базавалася на падвалінах, закладзеных у сталінскія часы. Такім чынам, барацьба са сталінізмам, абвешчаная камітэтам, азначала і барацьбу з існым камуністычным рэжымам. У статуце камітэта 58, выдрукаваным Тарашкевіцай, гаварылася: назва арганізацыі «Камітэт 58» гучыць напамінкам аб адпаведным артыкуле Крымінальнага кодексу РСФСР, па якім былі несправядліва асуджаны мільёны людзей па ўсіх рэспубліках СССР. Ідэйнай сутнасцю дзейнасці камітэту 58 з'яўляецца гуманізм. Мэтай камітэта 58 абвяшчалася імкненне выявіць, даследаваць, вывучыць і абазначыць у гісторыі глыбіню трагедыі беларускага народа, што адбывалася ў часы сталіншчыны 20-тыя, пачатак 50-х гадоў у межах яго дзяржаўнай, гістарычнай і этнічнай тэрыторыі, усюды, дзе жыве беларускае насельніцтва. У дзейнасці і даследаваннях камітэта 58 меркавалася улічваць усе нацыянальныя групы жыхароў Беларусі. Асноўнымі задачамі камітэта 58 называліся: а. Выяўленне поўнай і праўдзівай карціны масавых забойстваў, рэпрэсіяў і тэрору на Беларусі ў часы сталіншчыны, вывучэнне іх прычынаў і вынікаў. Б. Высвятленне пайменна колькасці людзей, што загінулі ў часы рэпрэсіяў, тэрору і вынішчэння 1920-х, пачатку 1950-х гадоў на Беларусі, на этнічных тэрыторыях, дзе жыве беларускае насельніцтва, а таксама ў месцах яго высылкі і зняволення. В. Стварэнне мартыралогіі насельніцтва Беларусі, пацярпелага ад сталінскага генацыду. Г. Увекавечанне памяці ўсіх бязвінных ахвяраў сталіншчыны на Беларусі. Камітэт 58 дэкляраваў, што ён вядзе наступную дзейнасць. А. Агітуе грамадскасць і мабілізуе грамадскую думку на стварэнне мартыралёгу Беларусі ў Менску, помнікаў і абеліскаў замучаным і забітым людзям. Выкарыстоўвае пры гэтым грамадска-палітычныя, культурна-нацыянальныя, маладзёвыя, прафесійныя рухі, канфесійную дзейнасць і іншыя законныя спосабы прапаганды і агітацыі. Б. Праводзіць збор сродкаў на помнікі і мартыралёг шляхам добраахвотных ахвяраванняў і укладаў ад насельніцтва і арганізацыяў на спецыяльны рахунак камітэту. В. У выпадку, калі рашэнне аб будаўніцтве мемарыяльнага комплексу мартыралёг Беларусі будзе прынятае, садзейнічае і ўдзельнічае ў яго праектаванні і пабудове, пасля пабудовы спрыяе яго функцыянаванню, прымае ўдзел у навукова-даследчай працы мартыралёгу. Г. Збірае любую вусную, пісьмовую, гукавую, відавую і іншую дакументальную інфармацыю, якая датычыць любых фактаў і абставінаў, звязаных са сталінскімі рэпрэсіямі, знішчэннем людзей і падзеяў, што спадарожнічалі палітыцы генацыду 20-х, першай паловы 50-х гадоў. Прыймае дакументальную інфармацыю ўдар па тэстаменце па актавай перадачы арганізацыі. Е. Складае неабходную картатэку звестак, матэрыялаў і дакументаў, забяспечвае іх улік і захаванасць, стварае даведачныя матэрыялы. Ж. Праводзіць даследчую і асветніцкую работу, публікуе дакументы, артыкулы, кнігі, арганізуе лекцыі, даклады, дыспуты, спатканні, выставы, выдае разавыя і перыядычныя выданні, стварае дакументальныя фільмы, спрыяе пранікненню трагічнай тэматыкі народу ў мастацкую творчасць. Садзейнічае развіццю палітычнай, прававой, культурна-нацыянальнай свядомасці грамадзянаў моладзі у духу непрыняцця і асуджэння палітычнай сістэмы сталінізму і сталіншчыны, прымусовых, гвалтоўных, недэмакратычных метадаў вырашэння сацыяльных, палітычных і эканамічных праблемаў.
У статуце таксама адзначалася, што ганаровымі сябрамі таварыства могуць быць выбраныя асобы, якія нявінна пацярпелі ад рэпрэсіяў, а таксама тыя людзі, што зрабілі істотны ўклад у справу барацьбы са сталіншчынай. Камітэт 58 таксама меркаваў дбаць пра сваіх сяброў. У выпадку адміністрацыйнага, палітычнага, судовага, маральнага і іншага праследавання за гуманістычную дзейнасць, накіраваную на ажыццяўленне дэкларацыі камітэту і несупярэчную яго статуту, кожны сябра таварыства атрымлівае грамадскую калектыўную дапамогу і маральную падтрымку камітэту 58. Таксама дэкляравалася, што кожны сябра камітэту 58, змагаючыся са сталіншчынай, павінен прытрымлівацца гуманістычных прынцыпаў у маралі, культуры, грамадскай і палітычнай дзейнасці. У раздзеле «Узаемаадносіны з іншымі арганізацыямі» абвяшчалася, што камітэт 58 узаемадзейнічае з усімі савецкімі, дзяржаўнымі, палітычнымі, грамадскімі, прафсаюзнымі, творчымі, навуковымі, патрыятычнымі, маладзёвымі, нефармальнымі ды іншымі арганізацыямі, якія будуць падтрымліваць яго дзейнасць і садзейнічаць ажыццяўленню яго праграмных задачаў. У праекце анкеты для апытвання рэпрэсаваных пазначалася яе мэта. Камітэт 58 звяртаецца да ўсіх, хто памятае аб сталінскіх злачынствах на Беларусі, да тых, хто пацярпеў сам, да тых, чые блізкія сябры, знаёмыя сталі ахвярамі сталінскага тэрору. Просім вас паведаміць па магчымасці поўныя звесткі аб лёсе рэпрэсаваных, адказаўшы на пытанні нашай анкеты. Мы будзем удзячныя вам не толькі за адказы на гэтыя пытанні, але і за ўсе іншыя звесткі, паведамленні ў любым выглядзе і форме. Мы таксама будзем удзячныя вам за прапановы па працы і дзейнасці нашага камітэту. Анкета пачыналася эпіграфам «Ніхто не забыты, нішто не забыта». Вынікі анкетавання прасілі дасылаць на адрас газеты «Літаратура і мастацтва» для камітэта 58. Тэкст праекта дэкларацыі камітэта 58 мы вырашылі змясціць цалкам, бо гэта адзін з першых грамадска-палітычных дакументаў беларускай найноўшай гісторыі, у якім праглядаюцца некаторыя задачы і праблемы, якія будзе вырашаць беларуская дэмакратычная супольнасць у наступныя гады. Барацьба са сталіншчынай азначала барацьбу за дэмакратычную, незалежную, нацыянальна самабытную, праўную Беларусь. Адной з мэтаў камітэта, прапісаных у дэкларацыі, ставілася правядзенне судовага працэсу над Сталіным і сталінізмам як антычалавечай дзяржаўна-палітычнай сістэмай ды ідэалогіяй. Камітэт 58 быў правобразам першай праваабарончай арганізацыі ў Беларусі. На жаль, сённяшняя беларуская дзяржава афіцыйна не асудзіла злачынствы сталінізму, дасюль у курапатах няма афіцыйнага мемарыяла ахвярам сталінскіх рэпрэсіяў. Таксама дзяржава не ініцыюе навуковых і архіўных даследаванняў, якія прылілі больш святла на маштабы гэтай сацыяльнай катастрофы, якая абрынулася на беларускі народ у мінулым стагоддзі. Больш за тое, кіраўнік дзяржавы неаднаразова станоўча выказваўся пра метады кіравання Іосіфа Сталіна. Таму дэкларацыя камітэта 58 яшчэ чакае свайго жыццёвага ўвасаблення. Дэкларацыя камітэта 58 лягла ў аснову дэкларацыі мартыралога Беларусі, якая была прынятая на ўсебеларускім устаноўчым сходзе грамадскіх прадстаўнікоў па стварэнні таварыства «Мартыралог Беларусі» 19 кастрычніка 1988 года. Канспірацыя. Успаміны Алеся Бяляцкага пра пачатак беларускага грамадска-палітычнага незалежнага руху з'яўляліся на старонках бюлетэня Асамблеі НДА на працягу 2002 года.
Сёння яны надзвычай актуальныя, бо так сталася, што досвед нелегальнай і паўлегальнай працы нефармалаў 80-х можа спатрэбіцца беларускім грамадскім актывістам пачатку 21 стагоддзя. А яшчэ гэтыя ўспаміны і змешчаныя дакументы з'яўляюцца каштоўнай крыніцай для даследчыкаў, якія калі-небудзь будуць вывучаць гісторыю трэцяга сектара Беларусі. Пачынаючы ад канца 1970-х гадоў у Беларусі пачалі паўставаць культурна-асветніцкія моладзевыя суполкі, якія займаліся адраджэннем беларушчыны ў русіфікаванай за гады савецкай улады рэспубліцы. Гэтыя нефармальныя аб'яднанні можна лічыць пачаткам будучага грамадска-палітычнага руху, які ў 1991 годзе прывёў нашую краіну да незалежнасці. Іх можна лічыць і пачаткам трэцяга сектара ў Беларусі, але дагэтуль не было вядома, што нефармальны рух фактычна кіраваўся сябрамі беларускай канспірацыйнай партыі, якая ўтварылася якраз 20 год таму. Збіраючыся на свае міктараты, чамусьці гэтак мы называлі нашыя сходкі, якія адбываліся 1-2 разы на месяц ці ў рабочай падсобцы на радыятарным заводзе, дзе тады грузчыкам працаваў Віктар Івашкевіч, ці ў дзіцячым садку, дзе вартаваў нехта са знаёмых, мы абгаворвалі планы нашай легальнай і нелегальнай працы. З легальнай працай усё было зразумела, стварэнне культурніцкіх гуртоў, у якія можна было б адкрыта прыцягваць моладзь, захопленую беларушчынай, альбо нават проста цікаўных людзей, стомленых брэжнеўскім сацыялізмам, каб там паступова іх апрацоўваць у нацыянальным кірунку. А вось наконт нелегальнай працы было шмат спрэчак і меркаванняў. Абмяркоўваліся розныя варыянты барацьбы з савецкай сістэмай. Нават памятаю, як адзін з міктаратаўцаў прапаноўваў валіць лініі высакавольтных перадачаў з тым, каб выразна паказаць, што ў Беларусі існуе антысавецкі супраціў. Але гэтая прапанова была адхіленая, бо перамагла думка, што эфект ад такой работы наўрад ці працаваў бы на незалежную Беларусь. Трэба было ўздымаць народ, а чым ты яго ўздымеш, апроч як словам, на гэтым і пагадзіліся. Урэшце вялася гэтая работа і раней. Усю першую палову 80-х гадоў дзясяткамі асобнікаў разыходзіліся ў Беларусі, адфатаграфаваныя ў Вільні і ўклееныя ў савецкія кніжкі нумары «Калосся», даваенны заходнебеларускі літаратурна-публіцыстычны часопіс, студэнцкай думкі, шляху моладзі, хрэстаматыі беларускай літаратуры, складзенай Ігнатам Дварчанінам і Максімам Гарэцкім, кніжкі Наталлі Арсеньевай, Ларысы Геніюш, Ігната Абдзіраловіча, гістарычныя артыкулы Міколы Прашковіча, працы Міколы Ермаловіча і гэтак далей. Мне дастаўся адзін з асобнікаў расейска-беларускага крыўскага слоўніка Вацлава Ластоўскага, які быў адтыражаваны на ксераксе ці не ў Наваполацку. Для зручнейшай агітацыі вырашылі падрыхтаваць нейкую сваю працу аб Беларусі і мы. Нам увесь час даводзілася адказваць на адны і тыя ж пытанні, датычныя эканомікі, напрыклад, пра эканамічныя магчымасці існавання Беларусі як самастойнай дзяржавы, гісторыі Беларусі, мовы, літаратуры і гэтак далей. На пачатку 1985 года ў групе людзей былі падзеленыя тэмы. Мне дасталася тэма «Рэлігія і Беларусь». Пасля 2 месяцаў пошукаў і працы ў бібліятэцы свой раздзел я зрабіў, але, на жаль, агульная праца так і не была даведзеная да канца. Прыкладна ў 83-84 годах былі падрыхтаваныя праграма і статут нашай канспірацыйнай суполкі, у якой за час існавання я быў далучаны да яе ў 82 годзе. Было недзе каля 12 асобаў. Суполка амбітна называла сябе партыяй, і, мабыць, самае істотнае ў гэтай сітуацыі, мы сапраўды лічылі сябе партыйцамі, нашая дзейнасць і адданасць справе насамрэч рабілі нас такімі.
Што датычыцца праграмы, то яна была дастаткова незалежніцкай і праеўрапейскай, але, як на сённяшні мой погляд, аж занадта сацыял-дэмакратычнай. Пад некаторымі тэзамі я б цяпер не падпісаўся, а некаторыя і дагэтуль з'яўляюцца для мяне асноўнымі ў маім грамадскім жыцці. Але трэба разумець час, калі стваралася праграма, і разглядаць яе найперш з пазіцыяў таго часу. І тады, калі мала хто ўвогуле думаў, што з Савецкім Саюзам можа штосьці зрабіцца, мы верылі ў незалежную і дэмакратычную Беларусь і бачылі менавіта такім далейшы яе шлях. Што да статута, то ён быў амаль бездакорны. Адзінае пытанне, якое, наколькі я памятаю, выклікала спрэчкі, гэта адказнасць за здраду. Бо мы ведалі, у якія гуляем гульні, і разумелі, што будзе, калі нават пра нашыя памкненні, не кажучы ўжо пра нейкія дзеянні, даведаюцца гэбісты. Урэшце прынялі такую лаканічную фармулёўку. Адказнасць, разгалошванне таямніцаў караецца максімальна. Але нам пашанцавала, бо так і не прыйшлося сутыкацца з гэтай праблемай і вырашаць яе. Адвечная праблема існавання канспірацыйных суполак падчас рэжымаў і дыктатураў, эфектыўнасць працы патрабуе павелічэння складу, а такое пашырэнне непазбежна прыводзіць да слабых звёнаў і ў выніку да правалаў. Наш статут, што акрэсліваў існаванне правадзейных сябраў, якія былі цалкам пасвечаныя ў планы і задумы арганізацыі, кандыдатаў, што знаходзіліся пад апекай аднаго з сябраў, і абавязковая праца ў культурніцкіх суполках, дзе гуртаваліся ўсе далучаныя да беларушчыны, забяспечвалі нам уважлівы адбор у кандыдаты, а затым толькі частку з іх у правадзейныя сябры. Гэтае сіта адбору дазволіла нам праіснаваць ужо з праграмай і статутам каля 5 гадоў. У патыліцу нам дыхалі гэбісты, у іх, мне здаецца, было разуменне, у якім асяроддзі прымаюцца палітычныя рашэнні развіцця беларускага моладзевага руху, але не было фактаў і доказаў, не было дастатковых каналаў уцечкі інфармацыі, каб прыперці нас да сценкі. Толькі ўжо ў канцы 87-го года быў схоплены родны брат Віктара Івашкевіча Яўген, які распаўсюджваў выдаваны намі падпольны часопіс «Бурачок». Але, патрымаўшы яго некалькі гадзінаў, гэбісты склалі пратакол, а пасля Яўгена Івашкевіча адпусцілі, ужо надышлі іншыя часы. Статут і праграма, раздрукаваныя на папяроснай паперы, былі раздадзеныя кожнаму сябру партыі. Назва статута была замаскаваная такім чынам – «Статут славацкага аб'яднання Млада фронта». Але ў праграме размова канкрэтна вялася ўжо пра Беларусь. Пісалі статут і праграму, наколькі я памятаю, Вінцук Вячорка і Алесь Суша. Свой асобнік я захоўваў у аспіранцкім інтэрнаце, які знаходзіўся па вуліцы Акадэмічнай 3. Прыклеіў яго з-пад іспаду шпалеры, а затым акуратна падклеіў да сцяны і саму шпалеру. Пазней перахоўваў яшчэ дзесьці, пакуль ён канчаткова не знік. Цяпер маю толькі ксеракопію з арыгінала, які захаваўся ў Алеся Сушы. Статут славацкага аб'яднання Млада фронта, 1929 год. Першае, сябрамі фронты могуць быць асобы старэй за 18 год, славакі, якія стала жывуць на тэрыторыі Славаччыны, прызнаюць праграму Млада фронты, займаюць актыўную нацыянальна-грамадскую пазіцыю, дзеюць у складзе зборкі, плоцяць складкі і паўсюдна на тэрыторыі Славаччыны карыстаюцца славацкай мовай. Належаць да кандыдата ў Младу фронту могуць асобы старэй за 18 год, патрабаванні гэткія ж як да правадзейных сяброў, але дзеюць самастойна ў кантакце з адным з сяброў. Кандыдацкі тэрмін 4 месяцы. Калі кандыдат праявіў сябе станоўча, пасля працэдуры прыёму ён становіцца правадзейным сябрам. Другое, сябры Млады фронты абавязаныя
падпарадкаваць усё жыццё дасягненню канцовых мэтаў млады фронты, браць удзел у зборках або пасылаць дэлегатаў ад мясцовай суполкі, выконваць загады радных органаў, плаціць складкі пры заробку да 20 крон 50 гелераў, больш як 20 крону. Працаваць у адной са славацкіх культурных устаноў ці суполак і ўтвараць там палітычнае ядро, ажыццяўляючы фактычнае кіраўніцтва. Вызваляцца ад гэтага абавязку сябры могуць толькі паводле рашэння раднага органа. Захоўваць належную таямніцу ва ўсім, што датычыць нутранога жыцця младафронты. Трэцяе, младафронта дэмакратычная установа, таму справы яе вядуць усе сябры на роўных пачатках, усе бяруць удзел у абмеркаваннях і адкрытых галасаваннях. Чацвёртае, адказнасць, разгалошанне таямніцаў караецца максімальна. Невыкананне загадаў і планавых даручэнняў вядзе да кары ад 5 кронаў і вышэй. Дзеянні, што кампраметуюць асобу і славацкі рух у вачах грамадства, караюцца матэрыяльна. Зборка на 3 месяцы прызначае каардынатара, і можа быць чалавек з не менш як 3гадовым стажам. Ён вырашае бягучыя пытанні на перыяд паміж зборкамі, арганізуе і вядзе зборкі. Прызначае дзень і час наступныя зборкі і адказнага за падрыхтоўку месяца. Рашэнні прымаюцца звычайнаю большасцяй галасоў і пасля прыняцця набываюць моц закону для сяброў. У разе патрэбы галасуюць паўторна, зборкі правамоцныя, калі ёсць прадстаўлена 2/3 сяброў. Правадзейныя сябры разам з кандыдатамі арганізуюць дзейнасць разнастайных славацкіх арганізацыяў і кіруюць ёю беспасярэдне ці пасродкавана. Стратэгічныя пытанні дзейнасці такіх арганізацыяў разглядаюцца на зборках младафронты. Кандыдатаў спраўджваюць у іхняй працы ў такіх арганізацыях або ў выкананні разавых даручэнняў. Асобы, залічаныя ў кандыдаты на падставе рэкамендацыі правадзейнага сябра, знаёмяцца з праграмовымі мэтамі младафронты. Рэкамендавальнікі нясуць персанальную адказнасць за рэкамендаваных і апякуюцца імі. Правапіс дакумента захаваны. Праграма беларускай канспірацыйнай партыі, група «Незалежнасць». Партыя кіруецца адным нязменным інтарэсам дабра бацькаўшчыны. Партыя мае за ідэал суладнае развіццё як грамадства, так і адзінкі. Перадумова суладнага развіцця краіны, грамадства, суполкі, сям'і, асобы, самабытнасць, адрознасць ад іншых. Гэтая перадумова рэалізуецца пры поўным ажыццяўленні прынцыпу незалежнасці бацькаўшчыны. Партыя мае на мэце чым найпаўнейшае ажыццяўленне прынцыпу незалежнасці. Палітычнай, эканамічнай і культурнай незалежнасці краіны Беларусі ад іншых краінаў у яе этнаграфічных межах. Незалежнасці працоўных калектываў і ўсіх іншых суполак ад усялякага змусу як гарантыі самастойнага выбару мэтаў і характару дзейнасці. Незалежнасці адзінкі, недатыкальнай і непадпарадкаванае, як пачатку яе свядомае актыўнасці і перадумовы еднасці народу. Уладу народу. Свядомы выбар беларускім народам свае долі, святыня і закон для партыі. Перадумова свядомага выбару – дэмакратычны, справядлівы і разумны дзяржаўны і грамадскі лад. Дзеля гэтага партыя выступае супраць усіх ладаў і ўрадаў, накінутых бацькаўшчыне чужымі рукамі, бо яны арганічна не могуць кіравацца сапраўднымі інтарэсамі Беларусі. Партыя мае на мэце стварэнне незалежнага ўраду працоўных беларусаў, нацыянальнага сойму і органаў мясцовага самакіравання, соймікаў, радаў. Поўнае і дэмакратычнае прадстаўніцтва ўсяго беларускага народу ў нацыянальным сойме і сойміках гарантуецца свабодай дзейнасці партыяў, прафсаюзаў, палітычных і эканамічных суполак і ўсіх іншых беларускіх арганізацыяў, свабодай слова, друку, сходаў, мітынгаў, страйкаў, маніфестацыяў.
Партыя ўлічвае патрэбу дзяржаўныя забароны арганізацыяў, якія маюць на мэце гвалтоўнае скасаванне незалежнага ўраду працоўных беларусаў. Партыя выступае за забарону прапаганды вайны. Заводы рабочым, зямлю сялянам. Перадумова шпаркага развіцця народнай гаспадаркі Беларусі дэмакратычная сацыялістычная эканоміка. У прамысловасці партыя мае на мэце перадачу ўсіх сродкаў вытворчасці ва ўласнасць працоўных калектываў. Кожны працоўны калектыў ёсць поўны гаспадар прадпрыемства. Кожны працоўны калектыў кіруе прадпрыемствам праз выбарную рабочую раду. Усе рабочыя рады вольныя самастойна вызначаць характар і асартымент прадукцыі прадпрыемства, выбіраць партнёраў па кааперацыі ў краіне і за мяжой, размяркоўваць прыбытак, наймаць і звальняць адміністрацыю і гэтак далей. Заробак работніка цалкам залежыць ад прыбытку прадпрыемства. Эксплуатацыя забаронена, сацыяльныя інтарэсы работнікаў бароняць незалежныя прафсаюзы. Прадпрыемства выплочвае дзяржаве прагрэсіўны падатак. Партыя ўлічвае дзяржаўную патрэбу кіравання прамысловасцю праз галіновае планаванне, сістэму крэдытаў, верхні і ніжні бар'еры цэн дзеля частковага абмежавання канкурэнцыі, дапамогу беспрацоўным. У сельскай гаспадарцы партыя мае на мэце перадачу зямлі ва ўласнасць тым, хто яе абрабляе. Кожны селянін можа высяляцца з вёскі на хутар і весці самастойную гаспадарку. Усе сяляне могуць аб'ядноўвацца ў новыя кааператывы ці заставацца рабочымі ў буйных калектыўных гаспадарках, выбіраючы дзеля кіраўніцтва рабочую раду на ўзор прамысловых прадпрыемстваў. Эксплуатацыя забаронена. Партыя ўлічвае патрэбу дзяржаўнага рэгулявання продажу зямлі. Да незалежнасці праз дэмакратыю. Партыя змагаецца за дэмакратычныя змены ў краінах, да якіх цяпер належыць Беларусь. Партыя лучыцца з іншымі дэмакратычнымі сіламі Беларусі, стварае і ўзначальвае адзіны фронт. Партыя аддае перавагу мірнаму шляху здабыцця незалежнасці. Гарантыя захавання здабытае незалежнасці, дэмакратычная і незалежная ад звыш дзяржаваў адзіная Еўропа. Незалежнасць не ёсць ізаляванасць. У СССР Беларусь адгароджана штучнай жалезнай завесай ад заходніх партнёраў. Толькі незалежнасць дазволіць ёй наладзіць узаемавыгодныя кантакты з усімі краінамі на раўнапраўнай аснове. Існаванне ЕС і СЭУ, Еўрапейскай эканамічнай супольнасці і Савета эканамічнай узаемадапамогі, інтэграцыя ўнутры гэтых супольнасцяў, развіццё эканамічных кантактаў паміж імі стварае падмурак еўрапейскаму аб'яднанню. Гэтаму ж спрыяюць нацыяналізацыя прамысловасці і кааперацыя сельскай гаспадаркі ў заходняй Еўропе і дэмакратызацыя палітычнага, эканамічнага і сацыяльнага бакоў жыцця ва ўсходняй Еўропе. Па-рознаму, але ўсе еўрапейскія краіны кіруюцца да дэмакратычнага сацыялізму. Краіны ЕС падтрымліваюць саюзніцкія адносіны з ЗША, зважаючы на савецкую пагрозу. Нейтральныя еўрапейскія краіны не ўваходзяць у ЕС з боязі быць уцягнутымі ў канфлікт паміж СССР і ЗША. Краіны варшаўскай дамоўленасці ў саюзе з СССР утрымліваюць савецкія войскі. Дэмакратычная рэвалюцыя ў СССР і аддзяленне ад яго еўрапейскіх рэспублік скасуюць галоўныя перашкоды на шляху стварэння адзінай сацыял-дэмакратычнай Еўропы. Узаемаадносіны паміж краінамі адзінай Еўропы могуць быць наладжаны на ўзор цяперашніх структур Савета эканамічнай узаемадапамогі і Еўрапейскай эканамічнай супольнасці. Правапіс дакумента захаваны. Усяго толькі суткі.
17 лістапада ў чацвер зранку я патэлефанаваў маёру Прузану, начальніку аддзела па ахове грамадскага парадку цэнтральнага раёна Менска. Менавіта ён 1,5 месяцы назад забіраў на офісе праваабарончага цэнтра «Вясна» камп'ютарнае абсталяванне. Папярэдне мы дамовіліся, што той камп'ютар, які належыць асабіста мне, міліцыянты мусяць аддаць менавіта ў гэты дзень. Пасля маіх настойлівых просьбаў нейкім няпэўным голасам маёр прызначыў сустрэчу на пасля абеду. Мяне гэта насцярожыла, але я спісаў яго нехаць на нежаданне прызнаваць уласныя праколы. Па камп'ютары паехалі з Віктарам А, які даглядае нашу апаратуру, і з Алесем Д на ягонай машыне. Перад гэтым Віця бурчэў, маўляў, што гэта за справы такія. Міліцыянты забралі тэхніку, дык няхай самі вязуць яе назад. Мы адкінулі гэты варыянт, бо давялося б чакаць яшчэ некалькі месяцаў, пакуль бы яны прывезлі камп'ютар, а працаваць трэба. Маёр Прузан узяў нашыя паперы ды пайшоў да начальніка на зацвярджэнне, а як потым высветлілася, не толькі для гэтага. Камп'ютар выставіў ягоны намеснік, нейкі худы рудаваты маёр проста на падлогу ў калідоры. «Забірайце, будзем правяраць», – адказаў я. «А што там правяраць, калі ён у нас на складзе стаяў? А халера яго ведае, што там КДБшнікі з ім зрабілі», – не пагадзіўся я. Тады маёр знайшоў нейкую разетку на калідоры, дзе Віця і падключыў камп'ютар, той запрацаваў, і мы гэтым задаволіліся. «Хадземце, распіску напішаце», – прапанаваў маёр. Я пайшоў з ім, хлопцы панеслі камп'ютар у машыну. У канцы распіскі маёр прапанаваў мне напісаць, што прэтэнзій да міліцыі я не маю. «Маю», – адказаў я. «Вось хай пракуратура з вамі разбіраецца, на якой падставе вы забралі маю маёмасць з кватэры, якую я афіцыйна здымаю». Маёр сумеўся, але папрасіў пачакаць, бо Прузан, ягоны начальнік, нешта мае да мяне. Праз пару хвілінаў увайшоў маёр Прузан. «А зараз, Александр Викторович, – сказаў ён, крыва пасміхаючыся, – я хочу вам поведомить пренеприятнейшее известие, загадано доставить вас у советский Раус». «Эх, Анатолий Иванович, подставили вы мяне. Хіба не могли папярэдзіць пра гэта па тэлефоне?» – паіранізаваў я. «А хіба вы не ведаеце, Александр Викторович, што тэлефоны праслухоўваюцца?» «Вось дык і забраў камп'ютар», – падумаў я. Мы выйшлі з Рауса, Прузан пайшоў папярэдзіць маіх сяброў пра гэтую непрыемнасць, а мы з яго худым намеснікам селі ў козлік і паехалі да завулка Якуба Коласа 3. Па дарозе я думаў, што арышт відавочна не ініцыятыва маёра Прузана ці начальніка цэнтральнага Раус. Аперацыя па захопе распрацоўвалася ў нейкіх вышэйшых колах. У гэты самы час праходзіў саміт у Стамбуле, куды Лукашенко паехаў рубіць акно ў Европу, але ягоныя папіхачы тут на месцы не вытрымалі. Атрымлівалася, што я сам ішоў да іх у рукі, а яны ж, мабыць, былі злыя на мяне за тое, што першыя 2 тыдні пасля 6-17 кастрычніка ніяк не маглі злавіць, вось жа зараз вырашылі адыграцца. У савецкім Раусе мяне зарэгістраваў нейкі здаровы, конепадобны старшы лейтэнант. Ягоны сусед, чарнявы капітан, пазнаў мяне. «Штосьці ўсіх да нас звозяць», – зазначыў ён. «Бо іншыя Раусы не хочуць звязвацца», – адказаў я. «Мы ж не вінаватыя», – не хаваючыся пачаў апраўдвацца ён. Я шчыра паківаў галавою. Гэта ўжо дакладна. Загад пра маё затрыманне аддавалі, пэўна, не супрацоўнікі гэтага Рауса. Мяне пасадзілі спачатку на крэсла ў дзяжурцы, побач сядзела нейкая кабета, якая бесперастанку гаварыла. Я прыслухаўся і зразумеў, што яна ціхая вар'ятка. Кабета нібыта камусьці тлумачыла пра сапраўднае лінгвістычнае значэнне расейскіх матаў. Затым мяне адсадзілі ў абязьяннік, закратаваную камеру з вузкімі цэментовымі лаўкамі, якія былі халодныя і на якіх нельга было ніяк прыладкавацца.
Разам са мною сядзеў вусаты мужычок у шапцы пеўніку, які, як высветлілася, атрымаў 15 сутак за тое, што паганяў суседку. Абязьяннік лепшы за закрытую камеру тым, што ён праветрываецца і ў ім не так сумна. Можна назіраць за тым, што адбываецца ў дзяжурнай частцы. Цэлы калейдаскоп асобаў прайшоў перад маімі вачыма. Вось прывялі здаровага пад 2 метры з чырвоным насатым тварам хлопца. Атрымаў 7 сутак за парушэнне адміністрацыйнага нагляду пасля зоны. У скураной кароткай курцы, у стыльных туфлях, хаця на вуліцы ўжо снег. Праз гадзіну прыйшла яго жонка, высокая і вялізная маладая кабета. Прынесла паесці, ён стаіць, скардзіцца ёй, што зусім не чакаў такога павароту, лепш бы зусім не пайшоў адзначацца. У мяне ў машыне тавару на 2000 марак, а хто справаздачу складаць будзе, дакладна з працы пагоняць. Па-сапраўднаму плачацца ён, а я гляджу на ягоныя вялізныя кулакі, накачаныя вазелінам. Жонка абняла яго, сама слязу пусціла, суцяшае. Хлопец спрабуе патлумачыць усю несправядлівасць дзяжурнаму міліцыянту. «А я што?» – кажа той. «Мая справа маленькая, не я ж вам суткі даваў». Затым прывялі 3 азербайджанцаў, гэтых, хутчэй за ўсё, затрымалі за парушэнне пашпартнага рэжыму. Дробныя, порсткія, яны жыва абмяркоўваюць штосьці па-свойму. Неўзабаве да аднаго з іх прыходзіць жанчына, маладая, мажная, бялявая кабета, прынесла паесці. «Ну што?» – жартуюць дзяжурныя. «Калі да мужа паедзеш жыць?» «Ні за што», – адказвае яна. «У іх там вайна?» «Едь, едь!» – працягвае старшы лейтенант. «Будзеш умацоўваць іхні род». «Не, хай лепей ён мой умацоўвае», – адказвае кабета. «А колькі вы знаёмыя?» – пытаецца міліцыянт. «3 гады», – адказвае кабета. «Ужо пажаніліся б, але праз Маскву ніяк пашпарт атрымаць не можам». У дзяжурку прыводзяць маленькага кашлатенькага мужчыну, той адразу пачынае грукаць у дзверы, нечага дабівацца. «Васілеўскі, чаго ты хочаш?» – пытаецца дзяжурны. «У прыбіральню трэба, старшой, пусці!» – крычыць мужчына. Дзяжурны адводзіць яго. Праз 15 хвілінаў зноў чуецца грукат у дзверы камеры. «Старшой, адчыні!» «Васілеўскі, не бычыся!» – у адказ крычыць дзяжурны. «Вядзіце мяне да маёра Белага!» – патрабуе Васілеўскі. «Ён ужо 2 гады як на пенсіі», – адказвае дзяжурны. «Будзеш шумець, пастаўку зраблю». Васілеўскі пастаўку баіцца і таму адразу супакойваецца. А вось прывялі п'янага хлопца гадоў 30, ён хутка прыходзіць у сябе і пачынае касіць. «Начальнік, жывот рэжа, не магу, язва ў мяне». «Косіш», – робіць заўвагу дзяжурны. «Не плач, зараз выключу хуткую, і яны табе таблетку дадуць». «Кладзіцеся», – загадвае доктарка. Хлопец павольна, скрывіўшыся, кладзецца, задзірае куртку, увесь ягоны жывот распісаны мастацкімі татуіроўкамі. «Моцна баліць», – скардзіцца хлопец. «Ну і дух ад цябе ідзе», – заўважае доктарка. «Меней гарэлку жлукціць трэба. Я калі вып'ю, у мяне таксама галава баліць». Яна мацае хлопцу жывот. «Во, якая карцінка!» – заўважае дзяжурны. «А ну, пакажы, што там вышэй». «Потым», – адказвае той. «Дайце яму укольчык», – просіць дзяжурны ў доктаркі. «Не маю права», – адказвае яна. «Мы жываты не абязбольваем». Хлопец чуйна прыслухоўваецца да таго, як вырашаецца ягоны лёс. «Я б яго не забірала», – кажа доктарка медсястры. «Але адказнасць на сябе браць не хачу, калі раптам што здарыцца, таму павязём». Дзяжурны яўна здзіўлены такім паваротам, а хлопец працягвае касіць, з цяжкасцю спаўзае з лавы. Яму даюць у суправаджэнне 2 апяроў у скуранцы і вязаных шапках. «Прывязяце?» – аддае загад дзяжурны. «Руку дабіла ложка, а нагу да батарэі прышпіліце». І дае ім 2 пары кайданкоў, касцу, мабыць, пагражае крымінальны артыкул. Невысокі чарнявы капітан час ад часу падбягае да мяне і пытаецца,
Ну што, ці ж гэта не дурдом? А чаго ж, адказваю я, хто на што вучыўся? Час ад часу прыходзяць змены міліцыянтаў, здаюць зброю ці, наадварот, узбройваюцца. Іх на дзіва шмат, на вуліцы ідзе снег, у міліцыянтаў заснежаныя шапкі і боты. Мяне вядуць да начальніка райаддзела, гэта невысокі, таўставаты, вусаты мужчына. Сядзіць за сталом, за якім маленькі чырвона-зялёны сцяжок. На сцяне вісіць глянцавы бліскучы Лукашенка, жоўтае святло адбіваецца акурат ад ягонае лысіны. Начальнік апрануты ў цывільнае, з цікавасцю разглядае мяне і падпісвае складзеныя пратаколы. Ці ёсць якія пытанні? Звяртаецца ён. Ёсць просьба, адказваю. Выпішыце позву і адпусціце мяне дадому. А вы зноў будзеце ад нас хавацца. Посміхаецца начальнік. Не магу. А хіба я ад вас хаваўся? Хіба вы мне хоць адну позву прысылалі, перадавалі ці што? Пытаюся я. Начальнік недаверліва круціць галавой і мяне зноў адводзяць у абезьяннік. Дзяжурныя нешта ажыўлена абмяркоўваюць. Трупавозка не хоча забіраць. Абураецца старшы лейтенант. Кажуць, па ім паразіты так і скачуць. Маўляў, пакуль не прадэзінфікуеце, браць не будзем, а ён ужо 3 гадзіны ў пад'ездзе ляжыць. Я зразумеў, што размова ідзе пра нейкага памерлага бамжа. Урэшце дзяжурныя выклікалі 2 маладых аператыўнікаў і паслалі іх на машыне на санэпідэмстанцыю пад Іхлафос. У гэты час у дзяжурцы з'явіўся малады мент з хлопцам-здаравяком. Хлопца пасадзілі недалёка ад мяне, а мент перадаў пратакол дзяжурнаму. Той аднекваўся, не хацеў браць. Нашто мне пратакол? Я яго пад запіс прыму. Мент настойваў, а затым сышоў. За што ён цябе затрымаў? Спытаўся старшы лейтенант. А я ведаю, адказаў хлопец. Напэўна, на глебе асабістай непрыязні. Я студэнт, вучуся на 5-м курсе, а ён сямейны курсант, жыве ў нашым інтэрнаце. З раніцы мы з сябрамі выпілі на 2 10 пляшак піва, бо ўчора быў дзень студэнта, пахмяліліся, але ж гэта было даўно. Цяпер я цвярозы, а ён са сваім братам завёў мяне ў спортзалу і пачаў біць. Я не адказваў, хаця калі б мазануў, дык абодвух бы там вырубіў. А ён выклікаў міліцыю і прывёў мяне сюды. Добра, студэнт. Старшы лейтенант падышоў да хлопца. За столькі гадоў я п'янага ад цвярозага адрозніваць навучыўся. Нешта ты сапраўды на п'янага не падобны. А я не п'яны, таварыш палкоўнік. Горача падтрымаў яго студэнт. Ды не палкоўнік я, засаромеўся дзяжурны. Дык будзеце ім, адказаў студэнт. А я дружыннік вашага раёна, вось мае корачкі. Студэнт палез у кішэню і дастаў нейкую паперчыну. Тыльныя дзверы ў дзяжурцы адчыніліся, адтуль выйшаў чарнявы капітан. Дэзінфекцыя зачыненая, дыхлафосу не дасталі. Паскардзіўся ён. Паеду дамоў, у мяне недзе балончык ёсць. Зайдзіце ў райаддзел, вазьміце мех заадно. Параіў старшы лейтенант. Капітан выйшаў. Па рацыі перадалі, што на плошчы Якуба Коласа сабраліся 2 групы, паміж якімі ідзе бойка. Дзяжурны паслаў туды машыну, неўзабаве прывезлі аднаго маладзёна, п'янага з разбітымі вуснамі. Ну, а ты як сюды патрапіў? Дык дзень студэнта ж, адказаў той. Дзень студэнта учора быў, паправіў яго міліцыянт. Так, пагадзіўся студэнт. На якім ты курсе? Дзяжурны пачаў запісваць у сваю кнігу. На 5-м. Адказваў хлопец з цяжкасцю варочаючы языком. Часова прапісаны? Працягваў задаваць пытанні міліцыянт. Так, а жыву ў Пінску, прозвішча маё Палішчук. Хлопец сядзеў хістаючыся, да яго паступова даходзіла, куды ён патрапіў. Ён пачаў плакаць і прасіцца. Айцы, дарагія, выпусціце мяне. Сядзі, цверазей, адказаў яму дзяжурны. Выпусціш цябе, дык ты яшчэ ўвалішся куды і замерзнеш. Хлопец настойліва прасіўся. Я вам манітор камп'ютарны адрамантую, дзень і манітор гатовы.
Дайте мне якую-небудзь работу, толькі выпусціце мяне. Дзяжурны пісаў, не звяртаючы на яго ўвагі. Хадзі сюды, паклікаў дзяжурны першага студэнта. Распішыся вось тут, заўтра прыйдзеш з раніцы, пойдзеш да начальніка і патлумачыш яму, як ты сюды трапіў. Што рабіць з табою вырашаць будзе ён, а я напісаў, што стан ап'янення ў цябе не прасочваецца. Шчаслівы студэнт вылецеў з дзяжуркі, затое другі заплакаў яшчэ мацней. «Чаго равеш?» – запытаўся ў яго міліцыянт. «Я ж у КДБ думаў ісці працаваць», – румзаў студэнт. Трэба было спачатку ісці, а пасля гарэлку піць. Стаў павучаць яго дзяжурны. «Мяне б туды па блаце ўладкавалі», – спрабаваў растлумачыць яму хлопец. «Толькі нас, бедных міліцыянтаў, нікуды па блаце не бяруць», – заўважыў сам сабе дзяжурны. Неўзабаве з'явіўся чарнявы капітан, які ездзіў дадому па дыхлафос. «Усё путём», – сказаў, струшваючы з сябе вільготны снег, амаль адразу за ім ішлі два сяржанты, канвой. Нас вывелі па два чалавекі і рассадзілі ў розныя аддзяленні аўтазэка. Я со сваім сукамернікам трапіў у так званы стакан. Маленькае агароджанае аддзяленне на два месцы. Вакол нас была суцэльная, настылая, не прытуліцца бляха. Мы паехалі катацца па Менску і збіраць іншых небаракаў. Бензіну ў міліцыі не хапала, і ўсіх сутачнікаў ды ІВСнікаў з розных раённых аддзяленняў збіраў адзін вячэрні аўтазэк. У першамайскім раусе ў наш стакан падсадзілі худога невысокага хлопчыка, які сеў да нас на калені. «А цябе за што?» – спытаў мой сусед. «За грабеж», – адказаў той. «А колькі ж табе гадоў?» – здзівіўся сусед. «14», – адказаў хлопец. Выглядаў ён гадоў на 12, не болей. Потым мы заехалі на Дабрамыслінскую да ізалятара часовага ўтрымання, дзе прастаялі больш за гадзіну і задубелі канчаткова. Калі аўтазэк пасля 4 гадзін язды па горадзе дабраўся да акрэсцінскага ізалятара, мы заходзілі туды амаль як у родны дом. Наперадзе нас чакала цёплая камера і драўляныя нары, на якіх урэшце можна было выспацца. Мяне пасялілі асобна, выдзеліўшы 4-ю хату, дзе я вольна размясціўся і за салодаю заснуў. Я праспаў праверку, адно толькі чуў, як у камеру зазірнуў дзяжурны. Варухнуў нагою, каб паказаць, што жывы, і працягваў спаць далей. Разбудзілі мяне о 10-й гадзіне, зайшоў мардаты прапаршчык, які загадаў хутка збірацца, бо ўжо чакала машына. Гэта быў іншы аўтазэк, мяне не зачынілі, а пасадзілі на асобнае крэсла паміж закратаванымі катухамі. «За што гэта вас?» – запытаўся прапаршчык. «За 17 кастрычніка», – адказаў я. «Відаць, вы там вялікі бугор», – пасміхаючыся, працягваў міліцыянт гаворку. «Не тое, каб надта», – адказаў я. «Ну і што толку, чаго вы дабіваецеся?» – не змаўкаў ён. «Былі б вы пры ўладзе, і пры вас было б тое самае». «Наўрад ці», – адказаў я. «Прынамсі, саюза з Расіяй не было б дакладна». «А што саюз?» – працягваў прапаршчык. «За саюзам я 140 рублёў атрымліваў, і мне хапала. Пра той саюз можаце забыцца». Цвёрда адказаў я, ведаючы, што бессэнсоўна пераконваць яго ў наканаванасці на пагібель той дзяржавы. Не зразумее і не захоча разумець. 2 разы ў адну і тую ж ваду не ўвойдзеш. Трэба думаць пра будучыню, а я не хачу, каб мае дзеці ваявалі ў Чачні. «І я не хачу», – падтрымаў мяне прапаршчык. «Значыць, не ўсё так кепска», – падумаў я. У савецкім раусе мяне ўжо чакалі, амаль адразу капітан Леванович пераняў мяне, і мы пайшлі, вось дык нечаканасць, у міліцэйскі форт, на які мы паехалі ў апорны пункт на Камароўку, дзе таксама знаходзіўся кабінет суддзі. Пасля настылага бляшанага аўтазэка мяккі форт з цёплым паветрам.
Занадта вялікі кантраст, каб не заўважыць пераменаў, што адбыліся за лічаныя хвіліны. У апорным пункце мяне завялі ў адзін з міліцэйскіх кабінетаў, дзе пратрымалі хвілінаў 10, а потым паведамілі, што суддзя занятая, таму сёння суд адкладаецца і мне выпішуць позву на аўторак. Я адчуваў, што гэта будзе лепей, хаця не зусім разумеў, чаму яны мяне выпускаюць. І толькі праз некалькі дзён мне распавялі, што размова пра маё затрыманне была з Латыпавым, міністр замежных справаў Рэспублікі Беларусь у Стамбуле, дзе тады праходзіў стамбульскі саміт краінаў АБСЕ. Гаварыў пра гэта нехта з даволі адказных асобаў, і менавіта адтуль з акружэння Лукашэнкі паляцеў сігнал у Менск «Выпусціце, ад граху падалей». Ускосна гэта пацвердзіла і суддзя, якая на званок адвакаткі сказала, што маю справу яна і ў вочы не бачыла. Значыць, міліцыянты яе проста не перадавалі, а завёўшы мяне ў свой кабінет, вытрымалі дзеля прыліку некалькі хвілінаў і адпусцілі, каб разабрацца са мною пасля заканчэння саміту ў Стамбуле. Я прайшоў праз людную камароўку, праз рады, заваленыя яблыкамі і хурмой, па праспекце Скарыны да ўправы Беларускага народнага фронту, і так прыемна было адчуваць сябе вольным. Не менш прыемна, чым было папярэдне 2 разы за гэты год, калі сядзець даводзілася па 10 сутак. Суткі, усяго толькі суткі пратрымала мяне ў сваіх абдымках карная машына нашай хворай дзяржавы. У хворай дзяржавы не можа быць здаровая міліцыя, пракуратура, суд, прыёмнікі, размеркавальнікі і турмы. Тут усё праіржавела і раз'едзена іржой, і гэта ўсё прыйдзе час, нам трэба будзе змяняць як найхутчэй, бо існаванне чалавека ў падобных умовах – гэта ганьба для дзяржавы, гэта сорам для ўсіх нас. Я часта думаю пра тое, што ўсё, што ў нас адбываецца зараз, гэта толькі прэлюдыя, гэта толькі запеў, ён часовы, а сапраўдная наша праца, сапраўднае змаганне за чалавечую годнасць, за Беларусь пачнецца пасля таго, як... І тады нам давядзецца па-сапраўднаму даказваць, чаго мы вартыя. Дэмакратычныя змены ў грамадстве, незалежная Беларусь – вось тое поле, дзе пачнецца праўдзівая работа, і дай нам Бог розуму зрабіць усё па-людску, як належыць. Бюлетэнь «Права на волю», 1999 год. 15 гадоў вясне, 15 гадоў экстрыму. Вясна 1996 года запомніцца назаўсёды шэрагам буйных спантанных акцыяў, якія прайшлі ў сведамым Менску, бунтам вольнасці незадаволеных менчукоў, саўгаснай палітыкай маладога тады яшчэ, але па-савецку дрымучага Лукашэнкі. Сёння цяжка паверыць, але за 3-4 гады з 1990 па 1994 людзі адчулі смак свабоды. І ў 94-м я быў перакананы, што адваротнага шляху ўжо няма, што немагчыма ізноў заклеіць людзям рты, прымусіць баяцца, замоўкнуць і пакорліва схіліць голаў, як гэта было пры саветах. Цяпер ужо, ацэньваючы той час, прыходзіш да высновы, што сапраўды каштоўнасці свабоды, дэмакратыі былі прышчапіліся, можа, да траціны грамадства. У Менску было яшчэ весялей, а дзесьці пагорай. Большасць жа людзей яшчэ знаходзіліся ў палоне савецкіх стэрэатыпаў. Як пісаў некалі Янка Купала, пакрыўленыя колісь нашы душы дагэтуль выпрастаць не ў моцы яшчэ. Саветы 70 гадоў агнём і жалезам выхоўвалі з беларуса новага савецкага чалавека, і шмат што ім у гэтым удалося, таму і Лукашенка са сваімі непрыхаванымі савецкімі папулісцкімі лозунгамі шмат каму прыйшоўся да душы. Падтрыманы на выбарах у 94-м, Лукашенка быў неўспрыняты маладой беларускай палітычнай элітай.
Ужо былі праведзеныя ганебныя рэферэндумы, была адноўленая савецкая сімволіка, былі збітыя дэпутаты, якія спрабавалі стрымаць яго, хутка выбудоўвалася прэзідэнцкая вертыкаль. Абраны ў 1995 новы склад Вярхоўнага Савета, здаецца, без фракцыі БНФ павінен быў бы быць больш згаворлівым, але ж не. Незалежную пазіцыю, адмяняючы лукашэнкаўскія указы адзін за другім, заняў Канстытуцыйны суд. У паветры ўжо пахла адкрытым супрацьстаяннем, вялізнае абурэнне выклікалі ў актыўнай часткі грамадства падпісаныя саюзныя дамовы і заявы Лукашэнкі пра аб'яднанне Беларусі з Расіяй. 5 красавіка 96-го года за свой эпатажны перформансны вершык «Убей президента», напісаны спецыяльна па-расійску ў форме гратэскнай агіткі, за краты патрапіў паэт Славамір Адамовіч. Улады і КГБ ўспрынялі гэта сур'ёзна і паказалі поўную адсутнасць гумару. Мала што арыштавалі Славаміра, дык яшчэ 24 красавіка правялі ператрус у нашай ніве. Паэт сатырычна заклікаў: «Убей эту мразь авторучкою, или зонтиком, или пером, или вовсе маленькой штучкою, подброшенной в терпкий ром». Хаця зараз, перачытваючы гэты верш, разумею, што там былі і прароцкія радкі. «Убей же врага, чтобы молодость твоя не осталась в дерьме, чтоб край наш воспрянул с гордостью во славе, а не в ярме». Такім чынам заклікаў Славамір да актыўнага грамадзянскага супраціву, у іншым выпадку прарочачы моладасць в дерьме. Хто ж тады мог уявіць, што гэты старшыня Саўгаса з сіпатым голасам, які так любіў выступаць у Вярхоўным Савеце па справе і без яе, учэпіцца за ўладу рукамі ды нагамі, ды так надоўга. І яшчэ адступленне. Пасля 19 снежня і гэтай ганебнай справы супраць кандыдата ў прэзідэнты і сотні ператрусаў у офісах грамадскіх актывістаў, праваабаронцаў і журналістаў, і ў той самай рэдакцыі нашай нівы почырк КГБ за гэтыя 15 гадоў так і не змяніўся, але абшар узрос, які абшар. Сядзелі гаўнюкі, якія на пачатку 90-х заціхарыліся, схаваўшыся ў кабінетах, затым вылезлі і нарасцілі новых такіх самых. Ад самага пачатку 96-го года мы, дэпутаты Менскага гарадскога савета, якія з'яўляліся актывістамі БНФ, неаднаразова заяўлялі пікеты, мітынгі, дэманстрацыі, акцэнтуючы ўвагу ў заяўках на парушэннях уладамі грамадзянскіх і палітычных свабодаў. Прычым рабілі гэта ў тэрміновым парадку. Зараз цяжка згадаць дакладныя матывы кожнай з гэтых акцыяў. На жаль, тэксты заявак у мяне не захаваліся. Даволі часта іх падпісваў я, бо ў мяне, у адрозненне ад дэпутатаў-фронтаўцаў Вярхоўнага Савета 12-го склікання, яшчэ захоўвалася дэпутацкая недатыкальнасць, і судзіць мяне ў адміністрацыйным парадку, як і іншых дэпутатаў-фронтаўцаў, можна было толькі з дазволу сесіі Менгарсавета. Таму ў 95-м і першай палове 96-го я падпісваў як арганізатар і браў удзел у дзясятках пікетаў. І нягледзячы на тое, што пасля акцыяў неаднаразова затрымліваўся, ніводнага разу Менгарсавет не даваў дазволу на прыцягненне мяне за арганізацыю несанкцыянаванага мерапрыемства да суду. Але захаваліся некаторыя адказы гарвыканкама. Так 22 лютага 96-го года дэпутату Менгарсавета А. Бяляцкаму і грамадзяніну А. Чахольскаму і я і Алесь Чахольскі былі на той час сакратарамі ўправы БНФ. За подпісам старшыні Менгарвыканкама Ярмошына было адмоўлена ў правядзенні 22 лютага з 11 до 13 на плошчы Незалежнасці пікетавання ў форме дэманстрацыі з прычыны парушэння парадку падачы заяўкі. Ужо і не памятаю, з якой нагоды мы збіраліся пікетаваць.
Набліжалася вясна, і палітычны клімат у краіне гарачэў. Вясной 96-го Лукашенко вырашыў даць бой вулічнай дэмакратыі. І калі акцыі 15 сакавіка, дзень Канстытуцыі, 24 сакавіка, святкаванне Дня незалежнасці і 2 красавіка, дэманстрацыя пратэсту супраць саюзнай дамовы, прайшлі адносна спакойна, дык 26 красавіка на чарнобыльскі шлях міліцыя атрымала дазвол на гвалт. 24 сакавіка было шматлюднае шэсце з плошчы незалежнасці да опернага тэатра, дзе адбыўся мітынг. Сергей Антончык абвясціў збор грошай Лукашэнку на білет да Масквы. Затым маніфестацыя перамясцілася да будынка тэлерадыёкампаніі на вуліцы Чырвонай з патрабаваннем прадастаўлення адкрытага тэлеэфіру. Прэса і тэлевізія браліся Лукашэнкам пад кантроль, і Дзень незалежнасці сумясцілі з асноўным пасылам «Свабоду прэсе». З той акцыі захаваўся здымак, дзе мы стаім каля тэлерадыёкампаніі з паэтамі Эдуардам Акуліным і Міхасём Скоблам і нашай сяброўкаю Наталляй Кавалеўскай, маладыя пад бел-чырвона-белым сцягам. Тэлеэфір тады, вядома ж, не далі, а пачалі пошук і пераслед Зянона Пазняка, які тады выступіў на мітынгу з патрабаваннямі доступу да тэлеэфіру. Ён мусіў з'ехаць з Беларусі і распачаць міжнародную кампанію інфармавання пра падзеі, што адбываліся ў Беларусі. Зноў жа ў мяне захавалася позва суда Маскоўскага раёна, дзе мяне 26 сакавіка 96 года выклікалі ў суд па справе аб парушэнні Бяляцкім артыкула 167 КАП РБ. Мабыць, гэта была спроба прыцягнуць мяне да адказнасці за дэманстрацыю і мітынг 24 сакавіка, якая пачыналася з плошчы незалежнасці, што тэрытарыяльна адносіцца да Маскоўскага раёна. Тады ж 24 сакавіка заклікалі ўсіх сабрацца 1 красавіка, каб выступіць супраць меркаванага падпісання Лукашэнкам і Ельцыным дамовы пра ўтварэнне супольнасці Расіі і Беларусі. 1 красавіка ва ўправе БНФ гарадская пракуратура правяла ператрус і канфіскавала ўлёткі, якія заклікалі на акцыю 2 красавіка. На 29 сакавіка, пратэстуючы супраць магчымага падпісання дамовы, я і Лявон Баршчэўскі падалі заяўку на пікет каля расійскай амбасады. Заява на пікет падавалася менш чым за 10 дзён, бо весткі пра падпісанне гэтай ганебнай згоды з Расіяй прыйшлі зусім нечакана, і мы мусілі дзейнічаць як найхутчэй. Таму ў правядзенні пікету нам усё тым жа старшынёй Менгарвыканкама Ярмошыным было адмоўлена. Прычым цікавым было абгрунтаванне гэтай адмовы, у якой праводзіцца ацэнка ўладамі мітынгу і дэманстрацыі, якія адбыліся 24 сакавіка. Прывяду цалкам яе тэкст. На ваш зварот аб правядзенні 29 сакавіка 1996 года каля будынка амбасады Расіі з 10:00 до 17:00 пікетавання у форме дэманстрацыі паведамляецца, што ў адпаведнасці з палажэннем пра парадак арганізацыі і правядзення сходаў, мітынгаў, вулічных шэсцяў і дэманстрацыяў, зацверджаным указам Прэзідыума Вярхоўнага Савета Беларускай ССР ад 4 красавіка 1988 года, першыя мітынгі і дэманстрацыі ў 1987 і 88 годах, тады яшчэ моладзевых нефармальных суполак, прымусілі БССРаўскія ўлады прыняць такі ўказ, дарэчы, больш ліберальны ў параўнанні з сённяшнім законам аб парадку правядзення мітынгаў. Заява павінна быць пададзеная ў выканаўчы камітэт па ўстаноўленай форме не пазней, чым за 10 дзён да мяркуемай даты правядзення мерапрыемства. Вамі устаноўлены парадак аб правядзенні дэманстрацыі не захаваны. Апроч таго, 24 сакавіка 1996 года удзельнікамі санкцыянаванага мітынгу былі дапушчаныя факты грубага парушэння грамадскага парадку.
Збор на плошчы незалежнасці і шэсце па праезджай частцы праспекта Францішка Скарыны, непадпарадкаванне законным патрабаванням, супраціў работнікам міліцыі і нават агрэсіўныя дзеянні ў адносінах да іх. Спроба гвалтоўна патрапіць у ахоўваемы будынак тэлецэнтра па вуліцы Камуністычнай, публічныя зняважлівыя выказванні ў адрас вышэйшых службовых асобаў рэспублікі і заклік да захопу ўлады гвалтоўным шляхам ды іншае. Гэтыя супрацьпраўныя дзеянні, якія пацягнулі за сабой парушэнне правоў і ахоўваемых законам інтарэсаў грамадзянаў, спыненне грамадскага транспарту, прынясенне значнай матэрыяльнай шкоды гарадской гаспадарцы утрымліваюць прыкметы крымінальна-каральных дзеянняў. У сувязі з гэтым пракуратурай горада 27.03.96 года узбуджаная крымінальная справа, праводзіцца расследаванне з мэтаю выяўлення вінаватых асобаў, прыцягнення іх і арганізатараў мітынгу да прадугледжанай законам адказнасці, а таксама спагнанню з іх прынесенай гарадской гаспадарцы шкоды. Згодна з артыкулам 35 Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь дзяржаваю гарантуецца свабода сходаў, мітынгаў, вулічных шэсцяў і дэманстрацыяў, калі пры гэтым не парушаецца правапарадак і правы іншых грамадзянаў Рэспублікі Беларусь. Паколькі грамадска-палітычныя рухі, да якіх адносіцеся і вы, не толькі не забяспечваюць падтрыманне адпаведнага парадку сярод удзельнікаў мітынгу, але і ўцягваюць людзей у супрацьпраўныя дзеянні, правядзенне дэманстрацыі, пікетаванне каля будынка амбасады Расіі вам забараняецца. Наколькі зараз памятаю, пікет мы ўсё ж правялі, нас з Лявонам як арганізатараў адразу ж пацягнулі ў суд цэнтральнага раёна, які тады знаходзіўся непадалёк ад расійскай амбасады на вуліцы Максіма Богдановича. Яго асудзілі, а мяне як дэпутата вымушаныя былі адпусціць. 2 красавіка быў не зусім зручны працоўны дзень, аўторак, і я меркаваў, што шмат людзей не будзе, але памыліўся. Было адчуванне роспачы і холаду ў сэрцы, штосьці падобнае я ўжо перажываў двойчы падчас рэферэндуму ў 1995 годзе супраць нацыянальнай сімволікі і яшчэ раней пасля абвяшчэння вынікаў першага туру прэзідэнцкіх выбараў у 94-м, калі стала зразумела, што выйграе Лукашенка, страта незалежнасці адчулася людзьмі як пагроза, таму людзі прыйшлі. Мы з Лявонам Баршчэўскім і Анатолем Крываротам спазняліся і ішлі дзесьці ў канцы людской плыні, якая сцякалася да галоў паштамта, дзе было прызначана месца збору дэманстрантаў. Але там міліцыя перашкодзіла выбудове галавы калоны, і плынь нечакана развярнулася назад. Арганізатары апынуліся ў канцы, а мы наперадзе, а ў мяне яшчэ ў торбе быў мегафон. Дастаўшы яго, я і Лявон павялі калону немаведама куды наперад. Людзей сабралася 20-25. Мы ішлі па праспекце, затым пайшлі па Варвашэні, спыніліся за піўным броварам, коратка выступілі я з Антончыкам. Затым гэты момант з дэманстрацыі, дзе я размахваю рукою і штосьці вымаўляю ў мегафон, показала расійская тэлевізія. Памятаю, як да мяне падбег начальнік аддзела аховы грамадскага парадку цэнтральнага раёна, някепскі на той час такі капітан, які ўжо прыходзіў да мяне ў музей разбірацца па фактах майго неаднаразовага затрымання на пікетах. Мы з ім былі мірна размаўлялі, я адбіваўся ад яго сваім дэпутацкім пасведчаннем, ён распавядаў, што вычытаў у «Свабодзе», а тут яго ў шлеме і бронекамізэльцы спатнелага калаціла буйнымі дрыжыкамі. Я супакойваў яго, сказаў, што нічога страшнага не будзе. Пастаяўшы крыху і дачакаўшыся, каб калона падцягнулася, мы вырулілі на вуліцу Богдановича. І тут адбылася сутычка са Статкевічам, які спрабаваў з групаю БЗВ-ўцаў, сярод якіх маячыў мой знаёмы Сяржук Чыслаў, перахапіць ініцыятыву па правядзенні калоны і загадаў ім выхапіць у мяне мегафон, што на пачатку ім і ўдалося. Але падчас штурханіны з фронтаўскай дружынаю мегафон мне ўсё ж удалося адбіць, што і вырашыла далей, хто і куды павядзе калону.
Затым быў другі напад бызывоўцаў на мяне і Лявона Баршчэўскага, і мегафон у мяне ўсё ж адабралі. Перад мостам над Нямігай мы з Баршчэўскім заклікалі ўсіх звярнуць направа да палаца спорту, а Мікола са сваёй групаю махаў рукамі, каб народ ішоў за імі пад мост, дзе ўжо чакалі ланцугі міліцыянтаў. Страшна было падумаць, што там магло б зрабіцца ў гэтай катлавіне з высокімі берагамі, калі б калона пайшла за ім. Але пэўны час павагаўшыся, людзі павярнулі да палаца спорту, дзе мы і правялі мітынг. Падчас мітынгу я падышоў да Статкевіча і вырваў свой мегафон. Пасля гэтага мы з Міколам не размаўлялі гады 3. Але марш свабоды ў 1999 годзе, у арганізатарах якога мы былі, ізноў прымірыў нас. 26 красавіка быў працяг. На плошчы Якуба Коласа сабралася вялізная грамада людзей. 1040-50. Трэба сказаць, што падчас адноснай дэмакратыі ў гадах 1992-1994 вулічныя акцыі пасля шматтысячных мітынгаў пачатку 90-х змяльчэлі. Ніхто іх не забараняў, палітычныя пытанні збольшага вырашаліся ў стенах парламента. Памятаю, як на адзін з мітынгаў, які праводзіўся ў траўні ці то ў чэрвені ў Курапатах на пачатку 90-х, сабралася моякая 1000-1,5 людзей. І затым, каб не расчараваць сабраных, арганізатары на чале з Зянонам Пазняком павялі калону праз увесь горад да помніка Максіму Богдановичу. Тады прайшлі гэты доўгі шлях пад сцягамі, з транспарантамі, стаміліся, але людзі былі задаволеныя. Чарнобыльскі шлях ізноў жа праходзіў пад лозунгамі супраць саюзу з Расіяй. Збор быў абвешчаны на плошчы Якуба Коласа, сабраліся дзясяткі тысяч людзей. Хтосьці спаліў на пачатку расійскі сцяг, над грамадою луналі бел-чырвона-белыя сцягі, было шмат транспарантаў і аздаблення з чарнобыльскімі матывамі. І вось, калі народ рушыў па праспекце Францішка Скарыны ў бок плошчы Перамогі, праспект перагарадзілі машынамі, а міліцыя пусціла ў ход дубінкі. Разыгралася сапраўдная бойка, людзі з голымі рукамі адбіваліся ад міліцыянтаў, перакулілі 2 міліцэйскія машыны, урэшце прарвалі ланцуг і пайшлі па праспекце. Першапачаткова планавалася правесці мітынг на плошчы Незалежнасці, але калі мы дайшлі да цырка, да перасячэння праспекта Скарыны з вуліцай Купалы, за ёй крыху вышэй праспект перагароджваў цэлы натоўп міліцыянтаў у шлемах і са шчытамі. Весці людзей на іх азначала ўстроіць крывавую бойню, таму дэманстранты павярнулі па вуліцы Купалы на Нямігу. На ходніках разам з жонкаю стаяў Зянон Пазняк і вітаў дэманстрантаў. Па ходу жорсткія бойкі з міліцыяй разгарнуліся за Свіслацкім мостам на ўзгорку. Дэманстрацыя дайшла, як і 2 красавіка, да палаца спорту, дзе быў праведзены мітынг. Памятаю, як выступіў Зянон, выступіў хораша, крытыкаваў саюзныя пагадненні і прапанаваў ушанаваць памяць забітага расіянамі 21 красавіка чачэнскага прэзідэнта Джахара Дудаева. Гэтага яму потым улады не даравалі і доўга прыгадвалі гэтую хвіліну маўчання. Для мяне гэты напад міліцыі на мірных дэманстрантаў быў шокам. З 1988 года, з дня разгону лістападаўскіх дзядоў, міліцыя асцерагалася ўжываць брутальны гвалт супраць дэманстрантаў. Тады людзей шчодра палілі чаромхай, дасталося ў вочы і мне, але пасля разбіральніцтваў і скандалу улады адмовіліся ад гвалтоўных дзеянняў. У горшым выпадку міліцыя адцясняла людзей, як ад помніка Леніну 7 лістапада ў 90-м годзе, калі таму склалі дары камунізму, крыж, на які была ўсцягнута роба зняволенага гулага, падпяразаная калючым дротам. Сур'ёзны званок быў 24 сакавіка, калі частку людзей, якія ўжо разыходзіліся, збілі каля будынка КГБ, тады ж было арыштавана каля 30 асобаў. І вось яно, пасля 7 гадоў мараторыю на гвалт, пачалося. Быў зламаны псіхалагічны бар'ер, які ўстрымліваў сілавікоў ад гвалту ўсе гэтыя гады.
26-27 красавіка было арыштавана некалькі сотняў асобаў. Увечары быў чарговы напад на ўправу фронту, міліцыя шукала Зянона Пазняка, быў аддадзены загад на ягонае затрыманне. Літаральна перад гэтым я знаходзіўся на ўправе, дзе таксама быў і Зянон Пазняк, і, здаецца, Сяргей Навумчык. Калі паведамілі, што ўправа абкладзеная міліцыяй, некалькі чалавек з кіраўніцтва фронту выйшлі ва ўнутраны двор управы, у які вялі запасныя дзверы. Але двор быў глухі, з адным толькі выхадам на вуліцу Варвашэні. Тады я з жонкаю Сяргея Навумчыка Галінай пад ручку прайшлі па гэтым шляху да ўваходу ва ўправу. Падалося, што міліцыя не ведала пра запасны выхад з памяшкання. Паклікалі шафёра, які вазіў Зянона Пазняка, і папрасілі, каб ён на машыне заехаў ва ўнутраны дворык і паспрабаваў вывесці адтуль Зянона. Яму гэта ўдалося, і Зянон Пазняк з Сяргеем Навумчыкам на доўгія гады пакінулі Беларусь. Юрый Хадыка і Вячаслаў Сіўчык патрапілі ў СІЗА. Яны абвясцілі галадоўку, якую трымалі 3 тыдні, аж пакуль іх пад ціскам Ельцына не выпусціў Лукашенка. 27 красавіка было арыштавана амаль усё кіраўніцтва БНФ. За кратамі апынуліся Юрась Хадыка, Вячаслаў Сіўчык, Лявон Баршчэўскі, Вінцук Вячорка, Віктар Івашкевіч ды іншыя. Памятаю, як мы праводзілі ўправу БНФ у двары на праспекце Скарыны насупраць будынка Акадэміі міліцыі. Сабраліся непасаджаныя сябры ўправы і абмяркоўвалі сітуацыю разгрому кіраўніцтва фронту. Бягучае кіраўніцтва ўправы, а гэта значыць і фронту, на некалькі дзён усклалася на мяне, як на сакратара ўправы. Было адчуванне, што можа наступіць чарговая хваля рэпрэсіяў, і мы пойдзем следам за арыштаванымі. Але ўлады праз некалькі дзён адкруцілі назад, і Вячорка з Баршчэўскім былі выпушчаныя. Для мяне было гранічна зразумела, што праявіўся напоўніцу фірмовы стыль Лукашэнкі, і што так яно і будзе надалей. Трэба было штосьці супрацьстаўляць гэтаму дзяржаўнаму гвалту. Неўзабаве на офісе БНФ па маёй ініцыятыве была сабраная група людзей, у якую ўваходзілі Галіна Вашчанка, Мая Кляшторная ды яшчэ некалькі асобаў, якая распачала тэрміновыя дзеянні па зборы інфармацыі пра затрыманых, пошук дапамогі сем'ям. Хутка такую дапамогу ў выглядзе харчоў, макароны, алей, крупа мне перадаў адзін з маіх добрых знаёмых, прозвішча якога пакуль што яшчэ рана называць. У музеі Богдановича мы з супрацоўнікамі музея фасавалі гэтыя харчы ў поліэтыленавыя пакеты з фірмовым знакам музея Богдановича, а затым раздавалі пацярпелым ды іх сем'ям. Так завезлі добры вораг харчоў дадому сем'ям Юрася Хадыкі ды Вячаслава Сіўчыка, якія яшчэ знаходзіліся ў вязніцы. Акцыі пратэсту на гэтым не спыніліся. 9 траўня калона дэмакратычных ветэранаў разам з дэмакратычнымі актывістамі, нягледзячы на перашкоды ўладаў, усклала кветкі і вянкі да помніка Перамогі на плошчы Перамогі. 30 траўня на праспекце адбыўся шматлюдны пікет супраць палітычных рэпрэсіяў, які ізноў жа быў разагнаны міліцыяй. 22 чэрвеня ў 55-тыя ўгодкі з пачатку вайны ізноў да помніка Перамогі былі ўскладзеныя кветкі ды вянкі, і затым каля будынка тэатра оперы і балета быў праведзены жалобны мітынг. З 1996 года у мяне захавалася копія заяўкі на пікет каля Генеральнай пракуратуры Рэспублікі Беларусь, падпісаная мною і яшчэ адным менскім дэпутатам Уладзімірам Несцерам, дзе мы прасілі дазволіць нам правесці пікет 28 жніўня з 11:00 да 16:00 з тэмаю «Спыніць пераследаванне грамадзян па палітычных матывах». Ужо не памятаю, ці дазволілі нам і ці праводзілі мы гэты пікет. Напалоханыя грамадскай актыўнасцю улады пачалі перашкаджаць нават у правядзенні чыста культурніцкіх акцыяў.
Так, 25 траўня, у дзень памяці Максіма Богдановича, каля ягонага помніка, дзе традыцыйна збіраліся людзі, і музей Максіма Богдановича праводзіў традыцыйную імпрэзу з выступамі і музычнай часткаю, былі затрыманыя некалькі чалавек, а на мяне, на той час яшчэ дырэктара музея Максіма Богдановича, як на арганізатара несанкцыянаванай акцыі, склалі пратакол і спрабавалі асудзіць. Такі быў пачатак дзейнасці праваабарончага цэнтра «Вясна». Канчаткова рашэнне пра стварэнне самастойнай праваабарончай арганізацыі наспела неўзабаве, калі на адным з мітынгаў я падышоў да кіраўнічкі беларускага хельсінскага камітэта Тацяны Продькі і спытаўся, чаму яны не дапамагаюць матэрыяльна Славаміру Адамовічу, які на той час сядзеў ужо ў віцебскім СІЗА. Хельсінскі камітэт быў яшчэ зусім малады, ён стварыўся ўвосень 1995 года. У Славаміра была адная толькі маці, якая жыла на вёсцы і не мела істотных матэрыяльных даходаў. Натуральна было, што яго трэба было падтрымліваць перадачамі. Тацяна адказала, што хельсінскі камітэт ставіць больш шырокія задачы і не займаецца індывідуальнай дапамогай сядзельцам. На гэтым жа мітынгу я пахадзіў сярод удзельнікаў і пазбіраў грошы на дапамогу Славаміру. Там жа знаходзілася і ягоная маці. Усе сабраныя грошы былі перададзеныя ёй. А я вырашыў, што калі хельсінскі камітэт не лічыць патрэбным гэтым займацца, значыць, гэтым будзем займацца мы. Таксама ад самага пачатку я пачаў ствараць хроніку рэпрэсаваных, першы варыянт якой з'явіўся ў кніжцы «Менская вясна-96», а затым яна рэгулярна папаўнялася ў беларускіх ведамасцях, якія на эміграцыі пачаў выдаваць Зянон Пазняк. Фіксацыя парушэнняў правоў чалавека стала адной з галоўных задачаў праваабарончага цэнтра «Вясна». Пасля некалькіх месяцаў працы Тацяна Продька прапанавала мне ачоліць менскую гарадскую арганізацыю БХК. Але, параіўшыся з Вінцуком Вячоркам, я вырашыў не кідаць спробы стварэння самастойнай праваабарончай арганізацыі. Як паказваюць апошнія 15 гадоў нашай дзейнасці, гэта быў правільны шлях. Красавік 2011 года. Ёсць шмат шляхоў, якія могуць прывесці да праваабарончай дзейнасці. Эсэ, надрукаванае па-шведску ў зборніку, што выйшаў у 2007 годзе ў Стакгольме. Маёй марай было правесці жыццё за вывучэннем беларускай літаратуры. Аднойчы ў 80-х, седзячы ў закрытых архівах Акадэміі навук у Менску, я склаў спіс з соцень імёнаў невядомых грамадстваў беларускіх пісьменнікаў, гісторыкаў, мастакоў, публіцыстаў і журналістаў, якія загінулі падчас сталінскіх зачыстак у 30-тыя гады і творчасць якіх старанна хавалася ўладамі, паколькі гэтыя інтэлігенты прытрымліваліся няправільных поглядаў на шлях развіцця грамадства, або іх працы ўтрымлівалі нешта, на што скоса глядзела цэнзура. Культурная інтэлігенцыя Беларусі была фактычна вынішчаная ў тыя гады. Гэта адкрыла мне паходжанне пракаветнай боязі ўсяго, што датычыла Беларусі або дэмакратыі. Людзі добра памятаюць начны шоргат варанкоў, адмысловых машын, якія забіралі ворагаў народа, масавыя расстрэлы ў прыгарадных лясах, знікненні інтэлігентаў, сялянаў, рэлігійных дзеячаў, прадстаўнікоў нацменшасцяў. Насамрэч, любога, хто ўяўляў патэнцыйную пагрозу для пануючай камуністычнай ідэалогіі. У другой палове 80-х студэнты пачалі ствараць нефармальныя моладзевыя згуртаванні. Мы прагнулі свабоды, дэмакратыі і павагі да правоў чалавека. Гэтыя прынцыпы былі запісаныя ў нашай падпольнай праграме дзейнасці. У той час было невядома, што прынясе змаганне супраць уладаў, больш ганенняў, што было імаверней, або развал сістэмы, у магчымасць чаго маглі паверыць толькі юнакі кшталту нас. Мы праводзілі кожную сваю акцыю як апошнюю. У 1987 годзе ў Менску мы правялі мітынг дзеля ўшанавання ахвяраў сталінскіх рэпрэсій. Гэта быў адзін з першых дэмакратычных мітынгаў у Беларусі за 67 гадоў.
Я быў адным з арганізатараў, каля 200 чалавек сабраліся разам 30 кастрычніка, каб адзначыць 50-ю гадавіну масавых расстрэлаў беларускіх пісьменнікаў. У 1937 іх расстрэльвалі па некалькі чалавек у дзень пад Менскам, у лесе, абнесеным 3-метровым мурам, парэшткі каля 150 тысячаў людзей, расстраляных камуністамі, пахаваныя тут дагэтуль, непрызнаныя ўладамі і пазбаўленыя пахавальных урачыстасцяў. У паветры веяла неспакоем і небяспекай, паколькі мы не ведалі, якіх наступстваў чакаць ад гэтай акцыі. Але ўлады былі ашаломленыя настолькі, што не змаглі ніяк прарэагаваць на наш мітынг, у той час як мы перасягнулі яшчэ адзін парог страху, таго страху, які здаваўся ўбудаваным у нашыя гены, у гены нашага народа. У 1988 годзе праводзілася мерапрыемства ў гонар Дня продкаў дзяды, да якога далучыўся і я. Даволі неспадзявана для нас, арганізатараў, і яшчэ ў большай ступені для ўладаў, мітынг прывабіў тысячы беларусаў. Міліцыя выкарыстоўвала слезатечны газ ды іншыя гвалтоўныя сродкі для разгону натоўпу. Дзясяткі людзей, уключаючы мяне, былі ўпершыню арыштаваныя і пакараныя. Грамадскае абурэнне зверствамі, учыненымі з папушчэння ўладаў, спрычынілася да развіцця шырокага дэмакратычнага руху ў Беларусі. Першая праваабарончая арганізацыя «Мартыралог Беларусі» была заснаваная ў 1988 годзе з маім удзелам. Арганізацыя прапанавала дапамогу ахвярам сталінскіх рэпрэсіяў 30-50-х гадоў. Жыцці гэтых людзей увасаблялі сапраўдную гісторыю маёй краіны, якую не жадалі афішаваць улады. Прызнаць гісторыю такой, якой яна была насамрэч, азначала прызнаць сотні тысячаў ахвяраў сталінізму і тэрору, які ажыццяўляўся іхнымі ідэалагічнымі папярэднікамі супраць уласнага народа. Прызнанне вымагала асуджэння і пакаяння, а таксама выбару новага шляху развіцця, усяго таго, чаго зусім не жадалі ўлады. У 1991 годзе Беларусь стала незалежнай дзяржавай, хаця і павольна, але адбываліся палітычныя змены, развівалася шматпартыйная сістэма і незалежныя медыя, ажылі нацыянальная мова і культура, занядбаныя ў часы савецкай улады. Пачалася рэгістрацыя першых недзяржаўных аб'яднанняў НДА. Аднак у 1994 да ўлады прыйшоў былы дробны савецкі функцыянер Александр Лукашенко, вялікі папуліст і дэмагог. Галоўным рухавіком ягонай праграмы было аднаўленне Беларусі як часткі Савецкага Саюза. На працягу апошніх 15 гадоў мы назіралі, як здабыткі дэмакратыі пачатку 90-х зморшчваліся бышчыгрынавая скура пад уціскам беларускіх уладаў, паколькі дэмакратыя, плюралізм і правы чалавека з'яўляюцца аб'ектыўнай пагрозай для постсавецкай хунты, якая ўзурпавала ўладу з дапамогай ілжывых абяцанак і непрыкрытай хлусні і валее скарыстаць любыя сродкі для як найдаўжэйшага яе ўтрымання. У 1996 годзе адбыўся канстытуцыйны пераварот, у выніку якога парламент страціў усе паўнамоцтвы. У той жа час судовая ўлада апынулася пад пятой у выканаўчай, і згэтуль усе суддзі прызначаліся непасрэдна Лукашэнкам. У красавіку 96-го года новы ўрад упершыню з часоў атрымання краінай незалежнасці ўжыў гвалт, скіраваўшы яго супраць удзельнікаў мірнай дэманстрацыі ў гадавіну чарнобыльскай аварыі. Сотні людзей былі ўвязненыя, многія не ведалі, дзе знаходзяцца іхныя сябры і родныя, былі праведзеныя першыя палітычна матываваныя суды. Мы стварылі групу добраахвотнікаў для пошуку звестак пра ахвяраў ганенняў і дапамогі іхным сем'ям. Так быў запачаткаваны праваабарончы цэнтр «Вясна». Будучы прадстаўнікамі розных прафесіяў, настаўнікі, юрысты, дызайнеры, журналісты,
Мы спантанна ўзялі на сябе гэтыя абавязкі, паколькі ў гэтым была патрэба, і мы адчувалі, што грамадству неабходна самаарганізавацца, каб супраціўляцца гвалту з боку ўладаў. У будучыні праца для вясны стала маёй дзейнасцю на многія гады. У 2003 годзе улады зачынілі праваабарончы цэнтр «Вясна», а ў 2006 годзе была ўведзеная крымінальная адказнасць за дзейнасць ад імя незарэгістраванай арганізацыі. Нягледзячы на гэта, мы працягвалі сваю працу, дапамагаючы ахвярам палітычных ганенняў, збіраючы і распаўсюджваючы звесткі пра правы чалавека, праводзячы навучальныя праваабарончыя семінары і незалежнае назіранне падчас выбараў. Мы верым, што нашая праца з'яўляецца неабходнай і плённай. На працягу 15 гадоў здавалася, што ў нашай краіне не адбываецца зменаў да лепшага. Калі я чую крытыку наконт марнасці нашых намаганняў ад людзей, якія кажуць, што кожны год усё тыя ж ганенні, ахвяры, канфіскацыі, гвалт, звальненні з працы і выключэнні з ВНУ, я заўжды адказваю: не здавайцеся, супраціўляйцеся як толькі можаце. Укладзіце сябе цалкам у змаганне супраць наступу гвалту і двудушнасці, якія сходзяць на нас з калідораў улады. Калі нам было па 20 гадоў і мы распачалі небяспечную гульню супраць савецкага таталітарнага строю, у Беларусі фактычна не было прэцэдэнтаў. У 80-е мы былі, я б сказаў, першым пакаленнем, якое відочна змагалася за дэмакратыю і правы чалавека. Цяпер жа ў нас дзясяткі тысяч юных паслядоўнікаў, якім патрэбная дапамога і настава ад старэйшых, больш дасведчаных. Мы хацелі ўбачыць змены ў застойным савецкім грамадстве, мы спрычынілі іх, і мы нясём адказнасць за тую моладзь, якая паверыла, што нашае грамадства можна змяніць, і ўспрыняла нашыя ідэі стварэння незалежнай дэмакратычнай Беларусі. Гэтае пачуццё адказнасці з'яўляецца тым, што дае мне сілы і вымушае мяне працягваць ісці ў абраным кірунку. Чаго мы хочам дасягнуць, нас вядзе святло ідэй, запаленае яшчэ ў далёкіх 60-х бясстрашным Андрэем Сахаравым. Дэмакратычная выбарчая сістэма, плюралізм меркаванняў, свабода слова, незалежная судовая ўлада, павага да правоў чалавека. Усё гэта падставовыя рэчы, скажаце вы, але, на жаль, яны адсутнічаюць у сучаснай Беларусі. Быў адноўлены таталітарны строй, улады якога імкнуцца ўсталяваць кантроль над усімі абсягамі грамадскага жыцця. Тысячы людзей падвяргаюцца палітычна зумоўленым ганенням, дзясяткі незалежных медыя і сотні НДА былі ліквідаваныя, зачыненыя непрыхільныя каледжы і універсітэты. Пытанне прысутнасці таго ці іншага беларускага пісьменніка ў школьнай праграме вырашаецца цэнзарам з улікам прыхільнасці апошняга да цяперашняга ўраду. У Беларусі існуе афіцыйная дзяржаўная ідэалогія, яўная адзнака таталітарнага строю, і тысячы дзяржаўных ідэолагаў назіраюць за думкамі і паводзінамі працоўных і студэнтаў. Нават кіраўнік дзяржавы час ад часу прагаворваецца, ухваляючы парадак, усталяваны ў Нямецчыне Гітлерам, або выказваючы нязгоду з гісторыкамі, якія на ягонае меркаванне прымяншаюць веліч Леніна і Сталіна. Няма незалежных судоў у той час, як міліцыя, пракуратура і перадусім КГБ скіроўваюць усе свае намаганні на нейтралізацыю грамадскіх і палітычных дзеячаў, якія процістаяць цяперашняму ўраду. Арышты, вобшукі і адміністрацыйныя суды праходзяць штодня, а штрафы і суткі раздаюцца шчодрай рукой. Студэнтаў выключаюць з універсітэтаў, актывісты застаюцца без працы, а іхныя сем'і падвяргаюцца ў ціску. Аднак, нягледзячы на ўсе нягоды, я гляджу ў будучыню з аптымізмам. Я ўпэўнены, што прыйдзе час, калі плаціна страху і хлусні, з такой цяжкасцю ўзведзеная цяперашнім беларускім урадам, здрыганецца і абваліцца знесеная хваляй людской волі да правоў чалавека, дэмакратыі і свабоды.
У гэтым я маю шмат надзеі на беларускую моладзь, якая пабывала за мяжой і можа параўнаць жыццёвыя стандарты і стаўленне да чалавечай годнасці ў цывілізаваных краінах, якая хоча ўбачыць змены ў Беларусі, для якой еўрапейскія каштоўнасці правоў чалавека і дэмакратыі не пусты гук, якая не настолькі запалоханая, як старэйшае пакаленне, і такой моладзі ў Беларусі большасць. Я ўпэўнены, што мы можам змяніць сістэму, але дэмакратычным сілам, якія зараз існуюць у Беларусі і змагаюцца супраць таталітарнага строю, патрэбная маральная і матэрыяльная падтрымка. Нам патрэбная падтрымка дэмакратычных НДА, дэмакратычных палітычных партый, незалежных медыа, незалежных прафсаюзаў, моладзевых і жаночых ініцыятываў. Нам патрэбна прымусіць рэжым усвядоміць ясна і адназначна, што паляпшэнне эканамічных або любых іншых адносін з цывілізаваным дэмакратычным светам немагчымае без зменаў унутранага становішча ў краіне. Калі мяне пытаюць, ці не хацеў бы я з'ехаць з Беларусі, дзе час, здаецца, спыніўся 10 гадоў таму, мой адназначны адказ – не. Нягледзячы на ўсе цяжкасці, мне прыемна жыць і працаваць у Беларусі. Многія людзі падтрымліваюць нас і звязваюць з намі свае надзеі. Мы распачалі дэмакратычны рух у нашай краіне не для таго, каб спыніцца на паўдарозе да мэты. Мы, беларускія праваабаронцы, ступаем па нашай зямлі з упэўненасцю. Мы ўпэўненыя ў канчатковым выніку нашай барацьбы. Няма сумневу, што было б немагчыма рабіць усё, што мы робім, без аднадумцаў і саратнікаў. Што ж мы будзем рабіць апасля, як толькі зменіцца грамадска-палітычнае становішча ў нашай краіне, мы мусім дасягнуць найхутчэйшай, наколькі гэта ў чалавечых сілах, дэлукашызацыі нашага грамадства. Нам спатрэбіцца выкрыць усе злачынствы, здзейсненыя ўладамі, дамагчыся афіцыйнага развянчання і асуджэння лукашэнкаўскай ідэалогіі і правядзення люстрацыі сярод яе паборнікаў, ідэолагаў, пракурораў, суддзяў, чыноўнікаў Міністэрства юстыцыі, Міністэрства ўнутраных спраў, Камітэта дзяржаўнай бяспекі ды іншых органаў пераследу, якія прымалі ўдзел у сістэматычным парушэнні правоў чалавека ў Беларусі. Нам спатрэбіцца неадкладная рэформа турэмнай сістэмы, якая на цяперашні момант стварае бесчалавечныя ўмовы зняволення. Нам трэба будзе ўсталяваць эфектыўнае праваабарончае назіранне і правесці адпаведныя змены ў беларускім заканадаўстве. Нам трэба будзе ўвесці такую праваабарончую адукацыю ў школах і універсітэтах, якая была б адначасна захапляльнай і дзейнай. У нас будзе поўна справаў, і нам спатрэбіцца прыкласці ўсе намаганні, сілы і практычны досвед, каб забяспечыць незваротны адыход эпохі дыктатуры і таталітарызму ў мінулае. 2007 год. Праваабарончая дзейнасць у Беларусі ад вытокаў да апошніх дзён. Тэкст быў напісаны спецыяльна для даклада аб стане незалежнай культуры і НДА ў Беларусі, Польшча 2011. Праект падрыхтаваны часопісам «Культура Энтер» сумесна з часопісам «Партизан», Беларусь. Аб правах чалавека ў Беларусі гавораць ужо не адно стагоддзе, але да сённяшняга дня праблемы асабістай свабоды і вальнадумства застаюцца актуальнымі для беларусаў. У неспрыяльных, нават небяспечных умовах беларускія праваабарончыя арганізацыі працягваюць сваю дзейнасць. Гісторыя асэнсавання правоў чалавека і змагання за правы чалавека мае ў Беларусі вельмі даўнюю традыцыю. Першая згадка пра правы чалавека менавіта ў такім спалучэнні словаў гучыць у 18 стагоддзі ў беларускім рукапісным творы полацкага шляхціца Сямёна Зяновіча «Сапраўдная навука асноў права чалавека ў прыватнасці і права народаў увогуле», у якім аўтар разглядае юрыдычныя перадумовы роўнасці, разважае пра свабоду і яе якасці.
Надзвычай важны акт у грамадска-палітычным жыцці Беларусі здзейсніў кіраўнік паўстання 1793 года ў Вялікім княстве літоўскім Якуб Ясінскі, які выступаў за скасаванне манархіі і за адмену прыгону. 23 красавіка 1793 года ў Вільні адбылося паўстанне і быў захоплены расійскі вайсковы гарнізон, а на наступны дзень ужо быў прыняты універсал, у якім абвяшчалася роўнасць станаў, а сялянам надавалася асабістая вольнасць. Гэтыя ідэі роўнасці людзей, асабістай свабоды і неад'емнасці правоў чалавека сталі асноватворнымі на ўсё наступнае стагоддзе. Менавіта яны гучалі падчас усіх паўстанняў супраць расейскага дэспатызму. Пасля кастрычніцкай рэвалюцыі 1917 года развіваць і абараняць грамадска-палітычныя правы ў савецкай Беларусі стала практычна немагчыма. Дыктатура пралетарыяту, масавыя сталінскія рэпрэсіі прымусілі беларусаў найперш клапаціцца не пра адстойванне сваіх правоў, а пра элементарнае выжыванне. Пасля Другой сусветнай вайны гэтая праблема стала яшчэ больш актуальнай. Тым не менш, адразу пасля вайны, асабліва на тэрыторыі заходняй Беларусі, пачалі паўставаць моладзевыя падпольныя арганізацыі: Саюз вызвалення Беларусі, Саюз беларускіх патрыётаў, Чайка, Вольная Беларусь ды іншыя, якія ставілі на мэце змаганне за незалежнасць Беларусі і аднаўленне для беларускага народа грамадскіх, палітычных ды сацыяльных правоў. Усе гэтыя арганізацыі былі выкрытыя МГБ, іх удзельнікі рэпрэсаваныя, а некаторыя і расстраляныя. Смерць Сталіна дала новы штуршок барацьбе беларусаў за правы чалавека. З 1953 по 1985 год па артыкуле «Антысавецкая прапаганда і агітацыя» у Беларусі было асуджана больш за 100 асобаў. Выступалі беларусы і супраць увядзення савецкіх войскаў у Чэхаславаччыну ў 1968 годзе. Так, за антысавецкія выказванні былі пакараныя журналісты-гісторык Анатоль Сідарэвіч, паэт Фёдор Яфімаў, Мікалай Якімовіч, Міхась Кукабака. Апошні стаў ці не самым вядомым беларускім дысідэнтам. За праваабарончую дзейнасць, выступы з крытычнымі артыкуламі, распаўсюд усеагульнай дэкларацыі аб правах чалавека, ён быў неаднаразова арыштаваны, судом накіраваны на прымусовае псіхіятрычнае лячэнне, затым асуджаны за ганьбаванне савецкага дзяржаўнага і грамадскага ладу. Але шырокага дысідэнцкага руху ў Беларусі так і не склалася. Былі асветніцкія паўлегальныя формы працы, накіраваныя ў асноўным супраць русіфікатарскай палітыкі, якую праводзілі камуністы. Так, напрыклад, браты белыя ў 50-70-е гады распаўсюджвалі антысавецкія ўлёткі ў Менску, за што былі схопленыя і асуджаныя на вялікія тэрміны зняволення. Таксама быў рэпрэсаваны філосаф і культуролаг Кім Хадзеяў, які ачольваў філасофска-літаратурны гурток студэнтаў БДУ. Пры нявысветленых абставінах быў забіты ў 72 годзе мастак Лявон Баразна, лідар нонканфармісцкага мастацкага руху, які выступаў супраць знішчэння старога Менска. Варта згадаць і Якава Хейфіца, аднаго з габрэйскіх актывістаў, асуджанага за крытыку ўлады па пытанні культурных правоў габрэйскай меншасці ў Беларусі. Пачатак 80-х. Змаганне за незалежнасць. На пачатку 80-х гадоў у Беларусі сфармавалася новая моладзевая дэмакратычная плынь, якая шукала як легальныя, так і нелегальныя формы працы. Натхнёная падзеямі ў Польшчы, беларуская моладзь паставіла перад сабой задачу змагання за нацыянальныя, палітычныя, грамадскія і сацыяльныя правы для беларускага народа. 16-17 снежня 1987 года адбыўся першы вальны сойм моладзевых беларускіх суполак, на якім прысутнічалі прадстаўнікі некалькіх дзясяткаў так званых нефармальных аб'яднанняў.
Быў прыняты шэраг дакументаў, у якім дэклараваліся барацьба за стварэнне прававой дзяржавы, неабходнасць забеспячэння ўсіх грамадскіх і палітычных свабодаў, незалежнага суда, кантроль за дзейнасцю КДБ, за справядлівасцю правасуддзя і гэтак далей. Знакавым стаўся для беларускіх праваабаронцаў 1988 год, калі была абнародаваная праўда аб месцы масавага пахавання ахвяраў сталінскіх рэпрэсіяў пад Менскам ва ўрочышчы Курапаты. Пасля гэтага быў створаны камітэт 58 як напамінак аб адпаведным артыкуле крымінальнага кодекса РСФСР, па якім былі несправядліва асуджаныя мільёны людзей ува ўсіх рэспубліках СССР. На базе камітэта 58 было ўтворана таварыства памяці ахвяр сталінскіх рэпрэсій «Мартыралог Беларусі». Гэта першая афіцыйна абвешчаная легальная праваабарончая арганізацыя ў краіне. Змаганне са сталінскай спадчынай было надзвычай важным для дэмакратычных зменаў у беларускім грамадстве. Першыя масавыя акцыі ў Беларусі, дзяды 87, дэманстрацыі і мітынг у Курапатах, які адбыўся 19 чэрвеня 88 і дзяды 88, якія адбыліся 30 кастрычніка 88, мелі выразны антысталінскі антытаталітарны кірунак. Менавіта таму дзяды 88 былі жорстка разагнаныя савецкімі беларускімі ўладамі, але ўжытыя ўладамі рэпрэсіі не далі чаканага выніку. У адказ на іх у грамадстве ўзнялася сапраўдная хваля асуджэння і абурэння. Тысячы грамадзянаў пайшлі ў толькі што створаны Беларускі народны фронт. Першую масавую дэмакратычную грамадска-палітычную арганізацыю, якая ставіла на мэце маштабныя дэмакратычныя пераўтварэнні ў грамадстве і дабівалася іх у наступныя гады палітычнымі і грамадскімі сродкамі. Праблемы дзяржаўнай незалежнасці, шматпартыйнасці, свабоды распаўсюду і атрымання інфармацыі, свабоды сумлення, экалогіі, правядзення справядлівых выбараў, эканамічнага рэфармавання, захавання правоў чалавека і гэтак далей былі галоўнымі пытаннямі, якія ставіў у сваёй дзейнасці Беларускі народны фронт. Дзейнасць БНФ як галоўнай палітычнай і грамадскай сілы ў канцы 80-х, пачатку 90-х гадоў прывяла да здабыцця Беларусю ў 1991 годзе незалежнасці. У 1990 годзе развівалася дзейнасць Венскага камітэта, які, як згадвае адзін з ягоных заснавальнікаў Валерый Сядоў, узнік як адваротная рэакцыя на масавы тэрор камуністычнага рэжыму супраць сяброў БНФ і ўсіх нязгодных. Сябры Венскага камітэта забяспечвалі юрыдычную дапамогу, выступалі з праваабарончымі ідэямі на мітынгах, у вольнай прэсе, удзельнічалі ў міжнародных праваабарончых канферэнцыях у Маскве, у канферэнцыях паняволеных народаў у Таліне, Тбілісі. 10 снежня 1990 года правялі ў Менску мітынг, прысвечаны Дню правоў чалавека, у якім удзельнічалі некалькі тысячаў чалавек. Сам Валерый Сядоў 7 лістапада 90-го года браў удзел у антыкамуністычным мітынгу 6 з цэнтра Менска і ўскладаў да помніка Леніну так званыя дары. Крыж у вопратцы зняволенага абкручаны калючым дротам, за што 7 траўня 1991 года пастановай у пракуратуры БССР быў арыштаваны і змешчаны ў следчы ізалятар. У ізалятары знаходзіўся больш за 2 месяцы, з якіх 32 дні трымаў галадоўку. Неўзабаве дзейнасць Венскага камітэта спынілася. Пэўную працу, накіраваную на забеспячэнне свабоды слова і абарону правоў журналістаў і пісьменнікаў, праводзіў беларускі пэн-цэнтр. Першы кіраўнік Карлас Шерман створаны ў лістападзе 1989 года. З 1994 года беларускі пэн-цэнтр штогод прысуджае 2 літаратурныя прэміі пісьменнікам з мэтай заахвочвання іхняй працы на карысць пашырэння ідэяў адкрытага грамадства.
У 1996 годзе беларускі пэн-цэнтр стаў членам камітэта пісьменнікі ў зняволенні, заснаванага ў 1960 годзе асамблеяй дэлегатаў міжнароднага пэн-клуба. Неаднаразова сябры беларускага пэн-цэнтра пераследаваліся за сваю актыўную грамадзянскую пазіцыю. Так былы кіраўнік пэн-цэнтра, беларускі пісьменнік Уладзімір Някляеў, які кандыдаваў у прэзідэнцкіх выбарах у 2010 годзе, быў моцна збіты і арыштаваны КГБ, а затым асуджаны. Пэн-цэнтр выступае ў абарону рэпрэсаваных беларускіх пісьменнікаў. У 1992 годзе была створаная Беларуская ліга правоў чалавека, якую ўзначаліў на той час дэпутат Верхоўнага Савета Яўген Новікаў. На пачатку ЛГПЧ займалася праваабарончай працаю, дапамагала людзям, якія падпалі пад рэпрэсіі з боку беларускіх уладаў, выдавала газету «Правы чалавека», актывісты лігі даследавалі пытанне выкарыстання псіхіятрычнай медыцыны ў мэтах пераследу іншадумцаў у Беларусі. У 1995 годзе Яўген Новікаў змяніў свае погляды і быў адхілены ад кіраўніцтва ЛГПЧ. Паступова да 2000 года праца ЛГПЧ спынілася. Сярэдзіна 90-х – новая старонка гісторыі права ў Беларусі. З прыходам да ўлады Аляксандра Лукашэнкі сітуацыя з правамі чалавека ў краіне рэзка ўскладнілася. Як рэакцыя на першыя абмежаванні з боку ўладаў свабоды распаўсюду інфармацыі, узнікла Беларуская асацыяцыя журналістаў, асноўнай мэтай якой стала стварэнне умоваў для забеспячэння свабоды слова і друку, права на бесперашкоднае атрыманне, захоўванне і распаўсюджванне інфармацыі. Адказам на наступ на грамадскія і палітычныя свабоды стала стварэнне 1 лістапада 1995 года Беларускага хельсінскага камітэта БХК, ганаровым старшынёй якога быў абраны вядомы беларускі пісьменнік Васіль Быкаў. Здзек з нацыянальнага бел-чырвона-белага сцяга з боку вышэйшых беларускіх чыноўнікаў быў штуршком для стварэння БХК. Камітэт мае прадстаўніцтвы ў 12 гарадах краіны, налічвае каля 350 сяброў. У 1998 годзе быў узнагароджаны прэміяй Еўрапейскага звязу і ЗША. БХК выяўляе выпадкі парушэння правоў чалавека, забяспечвае прававую дапамогу канкрэтным людзям. Штогод у БХК прыходзіць да 2000 скаргаў. Праводзіць праваабарончыя семінары і трэнінгі па навучанні моладзевых актывістаў і юрыстаў, выдае спецыяльную літаратуру, арганізоўвае разнастайныя мерапрыемствы з мэтай прыцягнуць увагу грамадскасці да праблемаў парушэння правоў чалавека ў Беларусі. Камітэт з'яўляецца партнёрам Рады Еўропы, удзельнічае ў міжнародным хельсінскім руху. Зараз БХК ачольвае Олег Гулак. Увесну 1996 года у адказ на жорсткі разгон сілавымі структурамі масавай маніфестацыі «Чарнобыльскі шлях», пасля якога было арыштавана амаль 200 асобаў і ўзбуджаная крымінальная справа супраць арганізатараў, стварылася група падтрымкі ахвяраў палітычных рэпрэсіяў, якая заклала пачатак існаванню праваабарончага цэнтра «Вясна», кіраўнік Алесь Бяляцкі. Прыярытэтамі дзейнасці цэнтра, які сёння прадстаўлены ў 17 найбуйнейшых гарадах Беларусі, застаюцца дапамога ахвярам палітычных рэпрэсіяў, збор і распаўсюд як у краіне, так і за яе межамі інфармацыі пра парушэнні правоў чалавека ў Беларусі, асветніцкія і адукацыйныя праваабарончыя праграмы, назіранне за выбарамі. У 2003 годзе Верхоўны суд Беларусі па іску Міністэрства юстыцыі скасаваў рэгістрацыю «Вясны». У 2007 годзе Камітэт па правах чалавека ААН прызнаў ліквідацыю незаконнай і абавязаў беларускі ўрад аднавіць рэгістрацыю. Гэтае рашэнне не было выкананае. 6 сакавіка 2004 года праваабарончы цэнтр «Вясна» быў прыняты ў Міжнародную федэрацыю правоў чалавека FIDH. А ў 2008 годзе Алесь Бяляцкі быў абраны віцэ-прэзідэнтам FIDH.
Вынікі праваабарончай дзейнасці цэнтра былі адзначаныя некалькімі міжнароднымі прэміямі Чэхіі, Італіі, Нарвегіі, Швецыі, ЗША. У другой палове 1990-х, пачатку 2000-х гадоў стварыліся іншыя рэспубліканскія і рэгіянальныя праваабарончыя арганізацыі, такія як Асамблея няўрадавых дэмакратычных арганізацый у Беларусі і Незалежнае таварыства прававых даследаванняў. На базе апошняга пасля яго ліквідацыі ўладамі ў 2003 годзе былі створаныя Цэнтр прававой трансфармацыі і Фонд развіцця прававых тэхналогіяў, якія працягнулі дзейнасць у галіне праваабароны. У кірунку расследаванняў і прыцягнення ўвагі да палітычна матываваных выкраданняў, што адбыліся ў краіне ў 1999-2000 годах, з 1998 года працуе прававая дапамога насельніцтву, кіраўнік Олег Волчак. З 1998 года працуе рэгіянальная праваабарончая арганізацыя «Магілёўскі праваабарончы цэнтр», кіраўнік Уладзімір Краўчанка, якая на рэгіянальным узроўні займаецца правядзеннем маніторынгу сітуацыі з правамі чалавека, зборам і распаўсюдам інфармацыі, падрыхтоўкай адукацыйных і асветніцкіх праваабарончых мерапрыемстваў. Праваабарончай дзейнасцю ў краіне з пачатку 2000-х гадоў таксама займаюцца такія арганізацыі, як Менскі цэнтр правоў чалавека, прававая ініцыятыва, падрыхтоўка праваабарончых трэнінгаў і семінараў, праваабарончы альянс. Дапамога ахвярам палітычных рэпрэсіяў і іх сем'ям, распаўсюд інфармацыі пра парушэнні правоў чалавека ў краіне. У 2006 годзе, пасля масавых рэпрэсіяў падчас і пасля прэзідэнцкіх выбараў, распачаў працу Камітэт абароны рэпрэсаваных «Салідарнасць», які ўзначальвае Інна Кулей. Асаблівую ўвагу камітэт засяроджвае на падтрымцы рэпрэсаваных студэнтаў, сем'яў рэпрэсаваных, на медычнай і псіхалагічнай дапамозе ахвярам палітычных рэпрэсіяў. З 2007 года ў Вільні запрацаваў як сумесная праваабарончая ініцыятыва некалькіх арганізацыяў Дом правоў чалавека ў выгнанні ў Вільні, які зараз выступае як буйны адукацыйны праваабарончы цэнтр, адкрыты дэмакратычны асяродак, дзейнасць якога накіраваная на дапамогу беларускім НДА, рэалізацыю беларускіх праваабарончых адукацыйных праграмаў, на падтрымку міжнароднага супрацоўніцтва беларускіх і замежных праваабарончых арганізацыяў. Таксама на базе арганізацыі праводзяцца трэнінгі, сустрэчы, культурніцкія акцыі, якія цяжка ажыццявіць у Беларусі. Пасля падзеяў 19 снежня 2010 года была створаная ініцыятыва сваякоў палітычных вязняў «Камітэт вызвалення», які працуе ў кірунку дапамогі палітычным вязням, а таксама сем'ям, якім такая падтрымка патрэбная. З прычыны неспрыяльных умоваў для працы ўсіх праваабаронцаў у Беларусі нашыя праваабарончыя арганізацыі аб'ядноўваюць свае намаганні ў сумеснай дзейнасці. У 2004 годзе ў Менску і 25-26 верасня 2010 года ў Вільні былі праведзеныя 2 форумы беларускіх праваабаронцаў, на якіх былі абмеркаваныя шляхі актывізацыі і паляпшэння праваабарончай работы. На другім форуме, у якім бралі ўдзел прадстаўнікі 18 беларускіх праваабарончых арганізацыяў, было прынятае рашэнне аб распрацоўцы стратэгіі развіцця беларускага праваабарончага руху. На працягу гэтых гадоў было праведзена некалькі супольных праваабарончых кампаніяў, накіраваных на вырашэнне балючых праблемаў у галіне абароны правоў чалавека. Напрыклад, кампанія «Стоп 193.1», ініцыяваная асамблеяй НДА, была накіраваная на скасаванне ў крымінальным кодексе адказнасці за дзейнасць ад імя незарэгістраванай арганізацыі. Гэтая кампанія актыўна праводзілася ў 2009-2010 годах. Таксама трэба ўзгадаць ініцыяваную праваабарончым цэнтрам «Вясна» і БХК кампанію «Праваабаронцы супраць смяротнага пакарання», распачатая ў 2009 годзе. Кампанію за альтэрнатыўную службу, у правядзенні якой удзельнічалі Цэнтр прававой трансфармацыі і праваабарончы цэнтр «Вясна»,
Кампанію праваабаронцы за свабодныя выбары, якую ў 2008 і 2010 годах падчас парламенцкіх і прэзідэнцкіх выбараў праводзілі праваабарончы цэнтр «Вясна» і БХК. Сумесныя намаганні праваабарончых арганізацыяў спатрэбіліся для падрыхтоўкі альтэрнатыўнага даклада ў 2009-2010 годах для ААН, над якім працавалі Асамблея НДА, праваабарончы цэнтр «Вясна», БАШ і БХК. Таксама каардынацыя адбываецца на ўзроўні працы грамадскіх арганізацыяў у грамадзянскай платформе ва ўсходнім партнёрстве ў 2009-2011 годах. Сур'ёзным выклікам для беларускай праваабарончай супольнасці сталі падзеі непасрэдна падчас і пасля прэзідэнцкіх выбараў 19 снежня 2010 года. Свае намаганні беларускія праваабаронцы засяродзілі на дапамозе ахвярам палітычных рэпрэсіяў, выкарыстоўваючы дзеля гэтага як унутраныя, так і міжнародныя магчымасці і механізмы. Была забяспечаная сталая дапамога палітычным зняволеным, а таксама сем'ям пацярпелых. Праўдзівыя звесткі пра стан палітвязняў, пра магчымасці для абароны палітзняволеных, пра маштабы рэпрэсіяў, якія закранулі сотні чалавек у Беларусі, маніторынг судовых працэсаў – гэтая інфармацыя з вуснаў праваабаронцаў у 2011 годзе неаднаразова гучала ў структурах ААН і АБСЕ на паседжаннях Рады Еўропы і Еўрапейскага звязу. У сваіх заявах беларускія праваабаронцы жорстка асудзілі тыя рэпрэсіі, якія ўлады абрынулі на палітычных апанентаў. Беларускія праваабаронцы працавалі ў шчыльным кантакце са сваімі замежнымі партнёрамі. Улады нервова адрэагавалі на справядлівую крытыку праваабаронцаў. КДБ былі праведзеныя ператрусы ў офісах вядучых праваабарончых беларускіх арганізацыяў і ў прыватных кватэрах праваабаронцаў. Былі канфіскаваныя камп'ютарная тэхніка і носьбіты інфармацыі. Алесь Бяляцкі, старшыня праваабарончага цэнтра «Вясна», атрымаў ад генеральнай пракуратуры афіцыйнае папярэджанне за дзейнасць ад імя незарэгістраванай арганізацыі. БХК атрымаў 2 папярэджанні ад Міністэрства юстыцыі. У дзяржаўных СМІ ідзе бесперапынная кампанія па дыскрэдытацыі дзейнасці беларускіх праваабаронцаў, іх называюць пятай калёнай, ворагамі народа. Тым не менш, адчуваючы вялікую адказнасць перад беларускім народам і перад тымі, каму патрэбная дапамога праваабаронцаў, атрымліваючы бесперапынную моцную падтрымку ад людзей, беларускія праваабарончыя арганізацыі працягваюць сваю дзейнасць. Алесь Бяляцкі. Ад рэдакцыі праз пару дзён пасля напісання гэтага артыкулу Алесь Бяляцкі быў арыштаваны. Еўрапейская супольнасць і праваабаронцы свету ўспрынялі гэты крок з боку беларускіх уладаў як расправу і помсту за ягоную шматгадовую праваабарончую дзейнасць, а таксама як імкненне знішчыць праваабарончы цэнтр «Вясна» і запалохаць увесь праваабарончы рух у Беларусі.